Літаратурная анталогія. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе першыя старонкі кнігі Яна Баршчэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рыгаўцоў. Некалькі слоў ад аўтара. Сярод беларускага люду захоўваюцца яшчэ і цяпер асобныя паданні даўніх часоў, якія, пераходзячы ад чалавека да чалавека, зрабіліся такія ж цьмяныя, як і міфалогія старажытных народаў. Жыхары гэтага краю, а менавіта полацкага, невельскага і себецкага паветаў, спрадвеку пакутаючы, зусім змяніліся характарам. На іх тварах заўсёды адбіты нейкі смутак і змрочная задумлівасць. У іх фантазіях увесь час блукаюць нядобрыя духі, якія, аднак, служаць злым панам, чараўнікам і ўсім непрыяцелям простага люду. Я нарадзіўся там і вырас. Іх скаргі і журботныя апавяданні, як гоман дзікіх лясоў, навявалі на мяне заўсёды змрочныя думкі і з дзяцінства былі маёй адзінаю мараю. Асобныя з гэтых родных успамінаў я прыгадаў у баладах. Гэта быў мой самотны напеў. Балады былі пачаткам таго, пра што я меў намер сказаць падрабязней. Это ў чалавечай натуры. Ад песні пераходзім да апавядання пра тое, што нас найбольш займае. Павінны выйсці адзін за адным 6 томікаў гэтых аповесцей, якія малююць пераважна мясціны паўночнай Беларусі, бо гэты куток зямлі заўсёды выклікае ў мяне наймілейшы ўспамін. Я не пераймаю формаў, якія ўжывалі пісьменнікі англійскія, нямецкія або французскія. Лічу, што чужаземнае не будзе пасаваць негаваркому жыхару Беларусі. Я ўзяў форму з самой прыроды. Сірата штодзённа наракае на сваю нядолю, апавядае пра розныя пакуты, якія ён мусіў трымаць на гэтым свеце, і яго скаргі на працягу ўсяго жыцця зліваюцца в адну аповесць, якую ён і не думаў сёння пра тое, што будзе апавядаць заўтра. Ян Баршчэўскі. Петербург, 1844 год, 8 верасня. Шляхціц Завальня. Дядька мой, пан Завальня, досыць заможны шляхціц на загродзе, жыў у паўночным і дзікім баку Беларусі. Яго сядзіба стаяла ў чароўнай мясціне. На поўнач паблізу жылля Нешчарда, велізарнае возера накшталт марской затокі. Калі ўсходзіцца вецер, ад возера плыве роўны шум, відаць праз вакно, як пакрытыя пеною хвалі падымаюцца ўгору і зноў кідаюць уніз рыбацкія лодкі. На поўдзень ад дому нізіны зелянеюць кустамі лазы, дзе-нідзе ўзгоркі, парослыя бярозамі і ліпамі. На захад разлогія лугавіны, і рака бяжыць з усходу, пераразаючы гэтыя ваколіцы, і ўліваецца ў Нешчарду. Вясна там надзвычай прыгожая. Калі на лугах разалецца вада, і ў паветры над возерам у лясах зазвіняць галасы птушак, што вяртаюцца з выраю. Пан Завальня любіў прыроду. Найбольшай прыемнасцю для яго было садзіць дрэвы. І таму, хоць дом яго стаяў на гары, за паўвярсты нельга яго ўбачыць, бо быў з усіх бакоў прыкрыты лесам. Толькі рыбакам, што плавалі па возеры, адкрывалася вся пабудова. Ён таксама меў прыроджаную душу паэта. Хоць сам не пісаў ні прозай, ні вершамі, але кожнае апавяданне пра разбойнікаў, герояў, пра чары і цуды надзвычай яго займала. І кожную ноч ён засынаў не іначай, як слухаючы чарадзейныя гісторыі. Таму ўжо было звычайным, што пакуль ён не засне, хто-небудзь з челядзі мусіў апавядаць яму якую прастанародную аповесць. І ён слухаў цярпліва, хоць бы адна і тая ж
гісторыя паўтаралася некалькі дзесяткаў разоў. Калі хто прыязджаў да яго, маючы якую патрэбу, які-небудзь падарожны ці квестар, ён найласкавей яго прымаў, частаваў, пакідаў начаваць і выконваў усе жадункі, узнагароджваў, абы толькі той расказаў яму якую казку. Асабліва ўвосень, калі ночы доўгія, той госць быў для яго наймілейшы, які меў у запасе найбольш гісторый, розных здарэнняў і показак. Калі я прыехаў да яго, ён быў вельмі мне рады, распытваў пра шаноўных людзей, у якіх я праслужыў столькі гадоў, расказваў пра сваю гаспадарку, пра бярозы, ліпы і клёны, якія шырока распасцерлі свае галіны над дахам. Некаторых суседзяў хваліў, іншых жаганіў, што яны займаліся толькі сабакамі і паляванняў. Нарэшце, пасля доўгай размовы пра сёе ды тое, кажа мне: «Ты чалавек вучоны, хадзіў у езуіцкую школу, чытаў многа кніжак, гутарыў з вучонымі людзьмі і павінен ведаць шмат разнастайных гісторый. Вот сёння вечары раскажы мне што-небудзь цікавае». Дык я пачаў прыпамінаць, чым бы пахваліцца. Я нічога не чытаў апрача гісторыкаў і класікаў. Гісторыя народаў – незаймальная рэч для таго, каго не цікавіць тэатр свету і асобы, што іграюць розныя сцэны. Для майго дзядзькі адзінай гісторыяй была Біблія. Са свецкіх жа паданняў ён дзесьці вычытаў, што Александр Македонскі, прагнучы даведацца пра вышыню неба і глыбіню мора, лятаў на грыфах і апускаўся на дно акіяна. І такая чалавечая смеласць яго дзядзьку здзіўляла і займала. Трэба было і мне расказаць што-небудзь падобнае, таму вырашыў пачаць з Адысеі Гамера, бо ў гэтай паэме поўна чараў і дзіваў, як і ў нашых асобных прастанародных аповесцях. Блізу 10-е гадзіны вечара, калі вясковыя жыхары канчаюць сваю працу, мой дзядзька пасля малітвы ідзе спачываць. Ужо сабралася ўся чэлядзь паслухаць новыя аповесці, а ён сказаў так: «Ну, Янка, раскажы ж нам, што цікавага. Я буду пільна слухаць, бо сёння адчуваю, што не хутка засну». Тады я, каб мае аповесці былі лепш зразумелыя для слухачоў, расказаў коратка пра самых галоўных грэцкіх багоў, багінь, герояў, пасля пра залаты яблык, пра суд Парыса, пра аблогу Троі. Все слухалі з цікавасцю і здзіўленнем. Я чуў, як некаторыя шчэлядзі гаварылі: «Гэткай басні прыпомніць не можна, дужа цяжкая». А ці было калі у сапраўднасці тое, што ты расказваеш? Пасля доўгага маўчання перапыніў дзядзька. Ну так, некалі верылі паганцы, бо гэта было да нараджэння Христовага. Вядома з гісторыі пра гэты народ, вядома таксама і пра яго рэлігію. І такому вас вучаць езуіты ў школах? На што ж гэта прыдасца? «Хто вучыцца, — адказаў я, — той павінен пра ўсё ведаць». «Ну-ну, то кажы далей». І далей я апавядаў без перапынку. Ужо было пасля поўначы. Чэлядзь, разыходзячыся, паціху паўтарала паміж сабой: «Нам гэтай басні не вывучыцца, всё што-то не па-нашаму, тут нічога не прыпомніш». Праз пэўны час я пачуў моцны храп майго дзядзькі і, усцешаны гэтай прычыны, перажагнаўся і заснуў. На другі дзень ён, як вясковы гаспадар, устаў вельмі рана, агледзеў увесь свой маленькі маёнтачак, вярнуўся ў дом і, набліжаючыся да мяне, калі я яшчэ драмаў, загукаў: «О, як бачу, вашэць любіць спаць па-панску. Вставаю, вставаю, простых людзей гэта грэх, і цябе назавуць гультаём. Але твая ўчарашняя гісторыя вельмі вучоная, хоць забі не помню аніводнага імя тых паганскіх багоў. Ды і гэта не апошні раз. Пагасцюеш у мяне да вясны, і за доўгія зімовыя ночы шмат мне раскажаш пра сёе і пра тое». У час майго побыту ў дзядзькавым доме мусіў я амаль 5 тыдняў кожную ноч усыпляць яго пераказам славутых паэм грэцкіх або лацінскіх класікаў, аднак найбольш яму падабалася з Адысеі мудрасць Уліса,
на берегах Цирцеи и на острове Циклопов. Повторял мне не раз, а может, некли давно и бывали такие огромнистые великаны, только дивно, что за одним воком на илбе. Але же хитрун гэты улис напоил, выколол вока и выехал на баране. Не мог так само ён забыть шостые песни з Вергилия, где Эней увайшов у пекла. Повторял несколько разов такие словы: «Хоть ён был и поганен, да якое шляхетное пачуццё и любость да бацькі, ісці в такое небяспечнае месца. Але якая ў іх дзіўная вера. У нас душачкі збавёныя ідуць на неба, а яны сабе придумали небесное валадарство так глыбока под зямлёй. Дзіўная рэч». Аднаго разу, размаўляючы са мною, запытаўся ён, ці даўно я быў у Полацку. Амаль год не меў нагоды быць у гэтым горадзе. О, калі надарыцца там быць, добра было даведацца ад ксяндзоў і езуітаў, як вучыцца мае Стасі Юзік. О, не кепска быць чалавекам вучоным. От як вашэць адпавядаеш з розных кніжак, таго невукі і ў сне не ўбачыць. Добра ўсё ведаць. Я, будучы ў Полацку, і моя нябожчыца жонка, вечна ёй памяць, прасілі ксяндза прэфекта, каб не шкадавалі розгаў. Розгую Дух Святы дзетак біць радзіць, розга аніяк здароўю не вадзіць. О, это цудоўныя вершы, розга вучыць розуму і веры. Сёй той з нашых панічоў, якія песціць у бацькоў, толькі і бавіцца з коньмі і з сабакамі, а прыйдзе які ў касцёл, дык нават не перажагнаецца. Якая ўцеха бацькам, толькі кара Божая. Ужо былі першыя дні лістапада, самотны седзячы ля вакна, я слухаў завыванне асенніх вятроў і пошум бяроз і клёнаў, якія густа ўздымаліся над дахам. Віхор круціў па двары жоўтае лісце і ўзнімаў яго ўгору. Сюды глуха, толькі зрэдку забрэша сабака, калі мінае прахожы або пакажацца з лесу звер. Думкі мае былі занятыя нейкімі тужлівымі марамі. Тут уваходзіць кабета, што за гаспадыню майго дзядзькі. Это сестра яго жонкі нябожчыцы, ужо ў сталых гадах. Убачыўшы, што я задумаўся, сказала: «Нудзішся ты ў нас, пані Янка. Ты малады чалавек, а адпаведныя кампаніі не маеш, а можа, ужо і гэтыя начныя апавяданні апрыкралі. Ну, крышку патрывай, як толькі замерзне нешчарда, паўз гэты фальварак праз возера будзе вялікая дарога. О, тады пан Завальня запросіць да сябе шмат гасцей, каб расказвалі, што каму заманіцца». Прайшло колькі дзён. Яснымі пагодлівымі начамі заіскрыліся маразы, заснула возера пад тоўстай лядовай глыбай, пасыпаўся снег з аблокаў, і ўжо зіма. Уздоўж нешчарды з'явілася шырокая дарога. Праходзяць падарожныя і цягнуцца ў рыгу вазы, гружаныя лёнам і пянькою. Паказаўся гурт рыбаловаў на лёдзе. Мы з дзядзькам любілі часта наведваць тоні і глядзець на багаты ўлоў. А тут яшчэ і тая была карысць, што ён, прабачыўшы цэлы дзень на марозе, хутка засынаў, і я вечарамі быў вольны. Да таго ж мы часцей мелі і заезджых гасцей, перад якімі дзядзька вельмі хваліў мяне і езуіцкія навукі, расказваючы, што чуў ад мяне шмат новых і такіх разумных аповесей, што і запомніць цяжка. Быў і я рады гасцям, бо сёй тое з іх заступаў маё месца, і мне ўжо было прыемней слухаць, чым гаварыць. Вечар быў цёмны, неба пакрыта хмарамі, нідзе аніводныя зоркі, падаў густы снег. Раптам пачынае дзьмуць паўночны вецер, навокал страшная бура і завіруха, вокны засыпала снегам, за сцяной завылі сумным голасам віхуры, быццам над магілаю самой прыроды,
За один крок вока не бачыць нічога, і сабакі на падворку брэшуць, кідаюцца, быццам напалі на нейкага звера. Выходжу з дому, слухаю, ці не падышла зграя ваўкоў, бо ў такую завіруху гэтыя драпежныя звяры найчасцей шукаюць сабе здабычу, гойсаючы тут і там каля вёсак. Взяў набітую стрэльбу, каб хоць папужаць іх, калі здолею заўважыць зіхатлівыя воўчыя вочы. Раптам пачуў крык на возеры. Там і тут пераклікаліся паміж сабой мноства адчайных галасоў, быццам не могучы даць рады ў страшнай небяспецы. Я вяртаюся ў хату і кажу пра гэта дзядзьку. «Гэта падарожныя», — адказаў дзядзька. «Дуйка снегам замяла дарогу, і яны, блукаючы па возеры, не ведаюць, у які бок падацца». Гаворачы гэта, ён узяў запаленую свечку і паставіў яе на падваконне. Пан Завальня меў звычай рабіць гэта кожную завейную ноч, таму што жыла ў ягоным хрысціянскім сэрцы любоў да бліжняга, і ён рады быў заўсёды гасцям, каб з імі пагаварыць і паслухаць іхнія гісторыі. Падарожныя, што заблудзіліся, заўважыўшы з возера агонь у вакне, цешыліся, як мараходы, змучаныя марскімі хвалямі, калі угледзець здалёк сярод начной цемрачы святло партовага ліхтара. Цешыліся і з'язджаліся ўсе да сядзібы майго дзядзькі, быццам да прыдарожнай карчмы, каб пагрэцца і даць адпачынак коням. Ветер не сціхаў, і дом, быццам высокія валы, акружалі снежныя сумёты. Сярод шуму буры чуваць рыпенне снегу пад нагружанымі вазамі, стукаюць у зачыненыя вароты і крычаць: «Рандар, Рандар, адчыні вароты! Ах, ці якая мяцеліца! Совсем перазяблі!» І коні прысталі, чуць цягнуць: «Рандар, Рандар, адчыні вароты!» На гэты крык выходзіць парабак, незадаволены, што ўваліўся ў глыбокі снег. «Пагадзя, адчыню, чаго вы крычацця? Тут не Рандар жыве, а пан Завальня». «Ах, паночек, думалі, што гэта сам гаспадар. Пусці нас пераначаваць, ноч цёмная, нічога не відно, і дарогу так замяло, што і пайсці не можна». «А ці ўмееце сказкі ды прыказкі?» «Да ўжо ж як-небудзь скажам, калі толькі будзе ласка панская». Адчыняюцца вароты, на падворак заязджае некалькі вазоў, насустрач выходзіць дзядзька і кажа: «Ну, добра, будзеце мець вячэру і сена для коней, толькі з умовай, што хто-небудзь з вас павінен расказаць мне цікавую казку». «Добра, паночек», — адказваюць сяляне, здымаючы шапкі і кланяючыся. Вось выпраглі яны і прывязалі да вазоў сваіх коней, паклалі ім сена, зайшлі ў пакой для чэлядзі, абтрэслі снег, там далі ім вячэру. Пасля яе сёй-той з іх прыйшоў у пакой да майго дзядзькі, і ён даў яшчэ па кілішку ім гарэлкі, пасадзіў падарожных каля сябе і ўлёгся ў пасцель, з намерам, аднак, слухаць казкі. Сабраліся сямейнікі, ну і я сеў паблізу з вялікай цікавасцю, жадаючы пачуць новыя яшчэ для мяне прастанародныя аповесці. Апавяданне першае пра чарнакніжніка і пра цмока, што вылупіўся з яйка, знесенага пеўнем. Падарожны гэты быў чалавек немаладых гадоў. Валасы меў сівыя, але быў здаровы і моцны. Калі апавядаў пра сваё мінулае, здавалася, маладзеў. Крыху падумаўшы, пачаў так: «Ну, не казку пану раскажу, а тое, што было ў сапраўднасці, што здарылася нават са мною.
Горкім бывае часам нашае жыццё, але хто спадзяецца на Бога, Бог злітуецца і ўсё пераменіць на лепшае. Бяда таму, хто, прагнуючы багацця, прадае сваю душу пеклу. У маладосці маёй, памятаю, мелі мы пана К.Г. Злы гэта быў пан, страшна ўспомніць, што ён рабіў. Хлопцаў і дзяўчат жаніў і замуж выдаваў, не хочучы і ведаць ні пра іхнія сімпатыі, ні пра іх мінулае шчасце. Ні просьбы, ні слёзы не маглі яго улагодзіць. Вяршыў сваю волю, здзекуючыся з людзей без усялякай літасці. Коні сабака былі яму даражэйшыя, чым хрысціянская душа. Меў ён лёкае карпу, злога чалавека. Яны абодва спачатку пан, а пасля пахолак прадалі свае душы д'яблу. А было гэта так. З'явіўся ў нашым маёнтку невядома адкуль нейкі дзіўны чалавек, і цяпер яшчэ памятаю аблічча, твар і адзенне яго. Нізкі, худы, заўсёды бледны, вялізны нос, як дзюба драпежныя птушкі, густыя бровы, пагляд яго, як у чалавека ў роспачы ці вар'ята, а пранахі яго чорныя, нейкія дзіўныя, зусім не такія, як у нас носяць паны ці ксяндзы. Ніхто не ведаў, ці быў ён свецкі, ці манах, які з панам размаўляў на нейкай незразумелай мове. Пасля адкрылася, што гэта быў чарнакніжнік, які вучыў пана рабіць золата і іншыя д'ябальскія штукі. І хоць у той час я быў зусім маладзён, аднак мусіў адбываць у маёнтку чаргу начнога вартаўніка, абыходзіць усе панскія будынкі і стукаць малатком у жалезную дошку. Не раз бачыў, як акурат апоўначы у панскім пакоі гарэла святло, і ён там з чарнакніжнікам пастаянна быў нечым заняты. Все заснулі, і ціш панавала па надворку. Над дахам панскім жылля сюды і туды снавалі кажаны і нейкія чорныя птушкі. Сава, апусціўшыся на дах, то рагатала, то плакала, нібы немаўля. Мяне апанаваў люты страх, але калі я перажагнуўся, пашаптаў пацеры, зрабілася крыху лягчэй, і адчуўшы ў сабе больш смеласці, вырашыў я ціхенька падысці да панскага вакна і паглядзець праз шыбу, што яны там робяць. Толькі падышоў, як ля сцяны убачыў жахлівую пачвару. Страшна ўспомніць, гэта была велізарная жаба, рапуха. Яна кінула на мяне вогненны позірк. Я адскочыў назад, пабег як шалёны прэч і ледзьве спыніўся праз 2 сотні крокаў. Увесь дрыжаў. Мне падумалася, што гэта шатан у абліччы таго страшыдлы пільнаваў вокны майго пана, каб ніхто не ўбачыў сакрэтаў, якія там чыніліся. Я змовіў анёла Божага, і хоць ноч улетку была ясная і цёплая, дрыжаў нібы на марозе. Дзякуй Богу, што хутка заспяваў певень, патухла святло ў пакоі, і я, крыху ўжо супакоіўшыся, дачакаўся ўсходу сонца. Другое здарэнне таксама было дзіўнае. Я сек у лесе дровы. Сонца заходзіла, гляжу, ідуць па дарозе пан з чарнакніжнікам і раптам павярнулі да густовага яловага лесу. Я, маючы цікавасць, крадуся ціхенька следам і хаваюся за дрэвам, будучы ўпэўнены, што там павінны дзеяцца нейкія чары. Сюды ціха, толькі дзесьці далёка стукае дзяцел на спарахнелым дрэве. Бачу, на старым вываратні сядзіць пан. Каля яго стаіць чарнакніжнік і трымае за галаву велізарную гадзюку, якая чорнай стужкаю абвіла яму правую руку. Не ведаю, што было далей, бо я ад страху ўцёк.
Трэцяе здарэнне было яшчэ страшнейшае, хоць я яго і не бачыў, аднак чуў ад надзейных людзей, ды пра гэта гаварылі ва ўсіх навакольных вёсках. Пан увесь час маркоціўся, хоць меў шмат золата і іншага багацця, чаго толькі не захоча. Всё ёсць, зрабіўся яшчэ больш люты, ніхто яму дагадзіць не мог, нават карпу выгнуў з маёнтка. І карпа, выгнаны з маёнтка, аддадзены быў у работнікі аднаму заможнаму гаспадару. Ды там ён болей замінаў, чым быў памочнікам, бо жывучы з дзяцінства ў маёнтку, зрабіўся лайдаком, да таго ж упартым і неслухмяным. Да эканома часта даходзілі скаргі, і той пераводзіў яго з аднае хаты ў другую, але нідзе не мог ён застацца надоўга. Нарэшце карпа папрасіў эканома заступіцца за яго перад панам, каб далі яму хату і колькі дзесяцін зямлі, бо калі ён сам зробіцца гаспадаром, дык будзе, маўляў, больш старанны. Пан згадзіўся. Пабудавалі яму новую хату, адрэзалі лепшай зямлі, далі пару коней, колькі кароў ды іншыя жывёлы на развод. Урэшце задумаў ён жаніцца, але ніводная гаспадарская дачка не хацела ісці за яго, бо ніхто ні на яго, ні на ягоную гаспадарку не спадзяваўся, бо ведалі ўсе, што ў яго ні веры, ні Бога ў сэрцы няма. Сябры, вы слухалі першыя старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рыгаўцоў. Літаратурная анталогія. Шаноўныя слухачы, прапаную вашай увазе старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях».
Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Нарэшце Карпа папрасіў эканома заступіцца за яго перад панам, каб далі яму хату і колькі дзесяцін зямлі, бо калі ён сам зробіцца гаспадаром, дык будзе, маўляў, больш старанны. Пан згадзіўся. Пабудавалі яму новую хату, адрэзалі лепшай зямлі, далі пару коней, колькі кароў ды іншыя жывёлы на развод. Урэшце задумаў ён жаніцца, але ніводная гаспадарская дачка не хацела ісці за яго, бо ніхто ні на яго, ні на ягоную гаспадарку не спадзяваўся, бо ведалі ўсе, што ў яго ні веры, ні Бога ў сэрцы няма. У гэтай вёсцы жылі колісь мае бацькі, і быў у нас сусед Гарасім. Чалавек ён быў старанны, усяго яму хапала, служыў добра пану, спраўна плаціў падаткі. Меў ён адзіную дачку, Агапку. Пекная была дзяўчына, здаровая, румяная, як спелая ягада. Даўней, як прыбярэцца і прыйдзе на кірмаш з жычкой у касе у чырвонай шнуроўцы, свеціцца, як цвет макавы, все не могуць на яе наглядзецца, кожны любіў з ёй патанцаваць, і дудар для яе граў найахвотней. Ах, прызнаюся, і мне ў той час яна так прыпала да душы, што і сёння ўспамінаю яе ўздыхаючы. Падабалася яна і Карпу, і вырашыў ён дамагацца яе, але ведаючы, што не любіць яго дзяўчына, а бацькі не хочуць мець сабе такога зяця, і сватоў, прысланых ад яго, не прынялі. Карпа, каб было па-ягонаму, ідзе да пана, просіць, каб загадаў Агапцы ісці замуж толькі за яго. Бацькі ж яе, даведаўшыся пра гэта, прасілі эканома і ўсю воласць заступіцца, бо Агапка яшчэ занадта маладая і не здолее добра ўпраўляцца ў ягонай хаце, і гаспадарка ў яго вачавіткі развальваецца, нічога добрага ад яе не прычакаеш. Па просьбе эканома і вяскоўцаў пан адклаў вяселля на наступны год, а Карпу загадаў, каб напрыканцы гэтага тэрміну паказаў, што зрабіў карыснага і колькі зарабіў грошай. Кахаў і я Агапку, але каб пабрацца з ёю, пра такое і думаць не мог. Баяўся панскага гневу, і з Карпам цяжка было спрачацца, бо быў ён дворскі, з рознымі чараўнікамі, меў фамільярнае сяброўства, і калі б толькі даведаўся пра маю прыхільнасць да Агапкі, дык, пэўна, зарабіў бы са мною што-небудзь кепскае. Дык я толькі пакрыёмаў душы сумаваў, прасіў Бога, каб гэтая нявінная авечка не трапіла ў кіпцюры да шалёнага ваўка. Але сталася ўсё інакш. Карпа, чалавек несумленны і лянівы, ідзе на параду да Парамона, найстрашнейшага чараўніка ў нашай ваколіцы, апавядае яму пра сваю сімпатыю да Агапкі, пра умовы, якія пан загадаў яму выканаць за год. Словам, просіць яго, каб адкрыў спосаб, якім хутка можна забагацець, а ён гатовы на ўсё, хоць душу д'яблу прадаць, абы толькі дамагчыся свайго. Парамон выняў са скрыні загорнутыя ў паперу нейкія зярняткі і, даючы іх Карпу, так раіць: калі ты маеш свайго чорнага пеўня, дык расстарайся дзе-небудзь, пакармі яго гэтым зернем, і ён праз колькі дзён знясе яйка, не большае за голубінае. Гэтае яйка ты павінен насіць цэлы месяц пад левую пахаю, праз месяц вылупіцца з яго маленькая яшчарачка, якую будзеш насіць пры сабе і кожны дзень карміць малаком са свае далоні. Расці яна будзе хутка, а па баках у яе вырастуць скураныя крылы.
праз месяц яшчарка ператварыцца ў крылатага цмока, ён будзе выконваць усе твае загады. Ноччу ў чорным абліччы прынясе табе жыта, пшаніцы і іншага збожжа, а калі прыляціць палаючы агнём, дык гэта значыць, што будзе мець пры сабе золата і срэбра. Жыві з ім у дружбе, калі хочаш быць багаты, бо калі ўгнявішы, дык ён зможа спаліць табе хату і ўсё тваё дабро. Гэтую бязбожную параду Карп выканаў ахвотна. Выгадаў жахлівага цмока, але чары яго не засталіся тайнымі, бо гэтае страхоцце не раз пасля заходу сонца з'яўлялася на вачах вяскоўцаў, што вярталіся да хаты познюю парою. Аднойчы і я, калі пасвіў коні на начлезе, бачыў, як ляцела тое страшыдла, шумам рассыпаючы вакол сябе іскры, нібы распаленае жалеза пад молатам каваля, і над дахам карпавай хаціны рассыпалася на дробныя частачкі і знікла. Неба ў той час было яснае, ніводныя хмурынкі на ім, і зоркі зіхацелі на нябесным скляпенні. «О, Божа!» – падумаў я, «перад табою няма нічога таемнага. Ты будзеш суддзёю спраў людскіх, але людзі пра гэта забываюць». Ужо праз колькі месяцаў Карпа стаў багатыром. Калі прыйдзе на кірмаш або ў якое свята, дык у карчму заходзіць, падпёршыся ў бокі, чырвоная шапка на бакір, галава задзёрта, і здаецца, што ўсе для яго нішто. Жменю грошай шпурляе на стол, кажа падаваць тое, што толькі яму заманіцца. Частуе ўсіх і смела крычыць, што пан яму як брат родны ні ў чым не адмовіць, і ўсё ён робіць, што яму толькі захочацца, што Агапка павінна радавацца, калі можа выйсці за яго замуж, бо ён за свае грошы можа купіць жонку, якую толькі пажадае. Агапка, чуючы пра гэта, залівалася слязьмі, бо ведала, што яе выбар жадання бацькоў нішто. Всё было ў руках пана, а той не меў ні спагады, ні літасці. Ведала яна добрай душу Карпаву і звычкі ягоныя. Часам чула гаворку суседзяў між сабою, што ён ужо пабратаўся з Парамонам, што ўжо служыць яму шатан, які назапасіў для яго безліч грошай. Не цешыла тое золата маладую дзяўчыну, бо яна бачыла ў лятунках сваіх мужа стараннага, цнатлівага ды набожнага. Прайшоў год. Карпа накупляў пану ў горадзе багатых падарункаў і прыехаў на гожым кані нагадаць пра абяцанае. Паслалі пагабчанага бацьку, загадалі рыхтавацца да хуткага вяселля, плакаў бедны Гарасім са сваёй жонкаю над лёсам дзіцяці і маліўся, каб Бог быў ёй апекуном. Агапка ж хавала скруху свайго сэрца, каб не растрывожыць яшчэ больш бацькоў. Взяўшы ядвабныя стужкі, якія найбольш любіла, і колькі кавалку кужалю, што сама ткала, пайшла да касцёла і, павесіўшы ўсё гэта на абраз прачыстае маці, пала ніц, енчачы і заліваючыся слязьмі. І ўсе, хто там быў, таксама не маглі стрымаць слёз. Пасля набажэнства яна выцерла слёзы і вярнулася да бацькоў са спакойным абліччам, як быццам усцешаная. Спагада і любасць да гэтай дзяўчыны перамаглі ва мне всякі страх. Ідучы да хаты, дзе жыў Гарасім,
Нечаканыя думкі і смелыя намеры выспяваюць у маёй галаве. Вырашыў ад тыранства і напасці схаваць яе дзе-небудзь у далёкай стране. Ідучы да вёскі, убачыў Агапку. Самотна яна хадзіла па полі плачучы, спявала жаласным голасам звычайную песню падзяку бацькам за іх клопаты. Набліжаюся да яе, бяру за руку, а сам у той час, як непрытомны, хочучы аблегчыць яе пакуты, так прапаную свае паслугі. Агапка, ведаю я прычыну слёз тваіх, ведаю пакутах бацькі і маці. Карпа бязбожны чалавек. Ён падкупіў пана, несумленна пагарджаючы тваім выбарам і волею тваіх бацькоў. Паслухай мае рады. Калі маеш хоць частку тае прыхільнасці да мяне, якую я маю да цябе і да тваіх бацькоў. На зямлі ёсць высокія горы, зарослыя густым лесам, ёсць цёмныя пушчы, што чарнеюцца каля нашых вёсак. У засень іх нетраў ніколі не заглядвала чалавечае вока, яны цягнуцца бясконца. Давай пойдзем прэч з гэтых краёў, давай схаваемся ад усіх знаёмых у гэтых дзікіх пустэльнях. Я буду тваім вартаўніком і правадніком. Свет вялікі, знойдзем і мы дзе-небудзь свой куток. Ёсць і людзі з ласкавым сэрцам, якія даюць прытулак уцекачам ад суда. А мы ж не вінаватыя ні перад Божым судом, ні перад людскім, дзе-небудзь працаю заслужым сабе кавалак хлеба. Добры Бог дасць нам здароўе і сілы, падтрымае ў тых цёмных лясах сваёй апекаю. Калі я казаў гэта, слёзы зацьмілі мае вочы. Агапка, гледзячы на мяне, адказала так: «Я кахаю цябе, але не магу згадзіцца і пайсці за табою, бо бацькі мае будуць пакутаваць. Няхай лепш я сама буду ахвяраю свайго няшчасця, каб толькі яны былі спакойныя». Сказаўшы гэта, яна шпарка пайшла дадому. Я доўга стаяў на тым месцы, не ведаючы, што рабіць. У роспачы вярнуўся да свае хаты, як непрытомны зноў пабег у поля, блукаў па лясах, не ведаў, за што зацяць рукі, ад самоты летні памёр. Далі запаведь. У нядзелю Карпа з Агапкаю бярэ шлюб у касцёле. Ён вясёлы і выхвальны, стаяў проста, валасы на галаве падстрыжныя па-панску, на шыі ядвабная хустка, на нагах блішчастыя боты, вопратка з ягонага сукна такая, якую пан часам апранае. Словам, калі б хто не ведаў, што Карпа наш брат, за паўвярсты яшчэ зняў бы шапку і пакланіўся. Яна, наадварот, смутная, твар бледны, змянілася вся нібы у яе сухоты, бляск вачэй пагашаны слязьмі. І казалі, што свечкі ў маладых гарэлі так цьмяна, што сёй той са страхам паглядаў на гэта, шэпчучы суседу: «Не будзе тут шчасця, жыццё іх зацьміцца смуткам». З касцёла Карп з дружыною і маладою жонкою паехаў на паклон да пана, а з маёнтка да хаты Агапчыных бацькоў. Вяселле было Бог ведае па якому. Карпа з дзяцінства быў дворскі, звычаі нашыя вясковыя яму ўжо здаваліся смешнымі і былі не даспадобы. Не пераязджаў ён на кані праз падпаленую салому, не гаварылі госці ніякіх арацый, не спявалі вясельных песень, не паклікалі нават дудара, і моладзь не патанцавала. Вяселле ў Гарасімавай хаце падобна было да хаўтураў, і хутка маладая пара з гасцямі паехала адгэтуль да свае хаты, дзе ўжо Карпа кожным учынкам хваліўся сваім дворскім глянцам
ды багаццем і хацеў, каб яго ўсе хвалілі. Паклікаў дудара, кінуў яму нібы чыноўнік, які колькі срэбранікаў і загадаў граць. Добра заплаціў таксама і кабетам, каб спявалі з вымушанай ветлівасцю, нібы панічнікі, прасіў хлопцаў і дзяўчат скакаць. Не было там шчырасці, а вось ежа і пітва аж занадта. Чаркі з гарэлкаю амаль без адпачынку пераходзілі з рук у рукі. Шум у хаце, музыка грае, моладзь скача. Ён апавядае пра сваю дворскую службу, пра прыхільнасць, якую заслужыў у пана. Адна габка, як забітая, было шкада нават на яе глянуць. На панадворку хоць і цёмна, але ціха. На чыстым небе поўнач, сітка змяніла сваё становішча, госці захмялелыя ад моцных напояў весяліліся. Нечакана нібыта маланка асвяціла хату, і нейкі незвычайны шум пачуўся за сцяною. Пацямнела полымя свечак, усе заціхлі ды пазіралі адно на аднаго. Карпа быццам змяніўся з твару, і, як непрытомны, гучна прамовіў: «Прыбыў мой госць». І адразу ж загаварыў да сваіх сяброў пра нешта іншае. Але пасля гэтага здарэння дзіўная была перамена ў той хаце. Кожнага апанаваў нейкі неспакой. Некаторыя з прысутных бачылі загадкавыя і страшныя праявы, то на дварэ, то ў цёмных кутках хаты. Аднаму падалося, што нейкае страшыдла, зарослае валасамі, за сцяны углядаецца ў акно. Другому здалося, што на печы сядзіць нейкі карузнік з велізарнаю галавою, чорны, як вугаль. Іншыя бачаць нібыта таго чарнакніжніка, які вучыў пана штукам шатанскім і золата рабіць. Карпа, убачыўшы трывогу асобных гасцей, смяяўся. Казаў, што гэта моцная гарэлка стварыла такія дзівы. Загадваў дудару граць і спяваць песні. Сярод гаманы і тлуму забылі пра ўсё. Адчыняюцца дзверы, і ўваходзіць чараўнік Парамон. З-пад густых броваў агністым вокам прабег ён па гасцях і, стоячы яшчэ ля парога, так абазваўся: «Кланям вам, шаноўная дружына, няхай вашу вясёлую кампанію радасць не пакідае, а маладой пары зычу згоды, любасці, багацця і заўсёды так весела прымаць і частаваць суседзяў і добрых сяброў». Карпа вітае яго і просіць, каб сядаў на лаве на покуць. Расступаюцца госці. Парамон сядае за стол, спіною апіраецца аб сцяну і ганарліва разглядвае ўсіх, хто стаіць перад ім. Карпа падносіць яму гарэлкі і закуску. «А дзе ж твая гапуля, гаспадыня маладая? Ці яна так занятая? Ці, можа, таксама мяне не пазнала? Я пастарэў, а яна маладая вельмі, і ёй яшчэ трэба вучыцца, як жыць на свеце». Карпа падвёў гапку. Парамон зірнуў на яе маркотны твар і кажа: «Не смуткуй, пажывеш, пакахаеш, і добра будзе». Акім, селянін гэтыя самыя воласці, падданы пана КГ, быў колісь з Парамонам у вялікай непрыязі. Будучы ў добрым гуморы, бо ён не любіў абмінаць чарку, успомніў нязгоды мінулых часоў, заклаў рукі за пояс, адставіў правую нагу і ў такім паставе, стоячы перад Парамонам і гледзячы яму ў вочы, так абазваўся: «А, кланям! Не ў чом кошка хвост свой лізала, аж ёна цябе у госці чакала». Все паглядзелі на Акіма. Не рады, што ён, захмялеўшы ад гарэлкі, асмеліўся жартаваць з Парамонам. Баяліся, каб не выйшла з гэтага якога няшчасця, бо ўсе і раней верылі ў сілу парамонавых чараў, верылі, што ён не толькі можа наслаць на людзей розныя хваробы і шаленства, але калі захоча, дык і цэлае вяселле абярне ў ваўкоў. Парамон зірнуў на яго са з'едлівай усмешкаю. «А ты, — кажа, —
Часам так падкрадаешся да панскай або суседскай спіжарні ці туды, дзе беляць палотны, што цябе не толькі вартаўнік не пачуе, але і сабака такога госця не знюхае. Ага, я добра памятаю, як вінавацілі мяне ў крадзяжы палатна, адазваўся Акім. Ты варажыў нарэшце, называючы імёны ўсіх сялян воласці. Рэшта павярнулася на маім імені і на імені Гришкі Дудара. Жонка эканома поверила твоим чарам, и нас лупцавали без милосердности, а после открылось, что мы без вины приняли тыя пакуты. Подлые твои учинки, и ў чарах твоих нема ніякай справедливости. Тут адгукнуўся і Дудар Гришка. Ага, так, памятаю я. Варто было на твои хлусливые чары кіем подякваць, да так, каб ты из зямлі не устаў. Парамон не мог вытрываць, што ману припісваюць ягоным чарам. Заіскрыліся вочы, пачарнеў ён увесь, усхапіўся з лавы. Все перапалохаліся, Карпа хапае яго за плечы ды просіць, каб дараваў ім, бо п'яныя не памятаюць, што кажуць. Бачачы гэтае бязладдзе, прыбягае Гапка, хапае яго за руку, перапрошвае, што ў іх меў такую непрыемнасць і просіць прабачэння. Таксама Акіму і Гришку кажа, каб яны забылі пра мінулае і памірыліся з Парамонам. Карпа ставіць на стол гарэлку і вельмі просіць, каб, выпіўшы па чарцы, яны забылі, што было даўней. Чараўнік крыху супакоены. Добра, кажа, не турбуйцеся, я паміруся. Няма ў мяне не толькі ахвоты перапыніць забавы ў вашай хаце, але хачу, каб яны зрабіліся яшчэ весялейшыя. Няхай сабе Гришка весела грае на дуде, а Акім скача. І з хітраю усмешкай дадаў: ну, ідзіце, запрашаюць нас гаспадар і маладая гаспадыня выпіць адзін да аднаго па чарцы гарэлкі. Яшчэ пеўні не спявалі, цяпер самы час павесяліцца. Карпа, Агапка і госці вельмі просяць Акіма і Гришку, каб селі за стол з Парамонам. Акім не адмовіўся ад гарэлкі, да і Гришка на яго прыкладзе выпіў з Парамонавых рук кілішак, пасля яшчэ раз паўтарылі. Згода, згода і мір паміж намі, крычаць госці. Сталы гнуцца ад пачастункаў, досыць і пітва, і закускі. Давайце піць, гуляць, зычачы маладым багацця, здароўя і доўгіх гадоў. Заспявалі песні. Гришка надзімае свой скураны мех, гучаць музыка і спевы. Моладзь скача. Парамон, задумлівы, са здзеклівым тварам пазірае то на Дудара, то на Акіма. Кароткі час працягвалася дружная вясёлая забава, але раптам Гришка пачынае нейкага шалёнага казака. Госці крычаць, просяць, каб не іграў, цярэшку біда стала, з кім яго жына спала. Ён не зважае на гэта, нікога не слухае і ўсё грае, ды грае сваё, без усякага ладу. Тут Акім выбягае на сярэдзіну і пачынае, як шалёны, скакаць невядома што. Дзівяцца ўсе, гледзячы і не разумеючы, што з імі зрабілася. Вочы вырачыліся, твар змяніўся. Просяць аднаго і другога, каб адзін пакінуў граць, а другі скакаць. Нічога не дапамагае. Ніякіх просьбаў не чуюць. Звар'яцелі абодва. Хацелі ўтрымаць. Мармыча нешта незразумелае, вырываецца, зноў скача, і Дудар грае без пярэстанку. Парамон збоку глядзіць на гэта і гучна смяецца. Не рушце іх, не рушце, кажа, няхай павесяляцца, другі раз не захочуць з кожным задзірацца. Карпа просіць, каб дараваў ім і загадаў спыніцца. Няхай яшчэ пагуляюць, адказаў Парамон. Гэта іх навучыць паважаць і шанаваць людзей, разумнейшых за сябе. Доўга пакутавалі Дудар і Акім ад гэтага шалу. Ужо і поўнач мінула, і другі раз певень праспяваў. Нарэшце Гришку пакідаюць сілы. Ён выпускае з рук дуду і падае, самлелы надол. Акім кістаецца, увесь учарнеў, нібыта перад смерцю. Гэтак, задаволіўшыся помстаю, Парамон нешта пашаптаў, даў ім вады, і калі яны супакоіліся, узяў шапку, пакланіўся гаспадарам і пайшоў з дому. Гэты выпадак парушыў увесь лад.
Госці адзін за адным дзякавалі гаспадарам за іх ветлівасць і, зычачы багацця і шчаслівых дзён, выходзілі за дзверы. Тут пан Завальня перапыніў. Кажуць, што некалі даўней, калі людзі больш дбалі аб славе Божай, такіх чараўнікоў палілі на агні або кідалі ў ваду. Чуеш, Янка, што робяць людзі, калі пабратаюцца з д'яблам? На свеце трэба быць асцярожным. Чуў я за сваё жыццё шмат пра каго з такіх шкодных чараўнікоў, як Парамон. А можа, дзядзечка, рабіў ён гэта з дапамогай нейкіх зёлак, можа, дудару і якіму падліў у гарэлку блёкату ці іншыя атруты, ад якой чалавек шалее. Не зёлкі такое робяць, а моц шатанская. І шкада, што вучоныя людзі не надта ў гэта вераць. Сам я ведаў аднаго паніча, які пра ўсё так казаў, быццам ніколі не вучыў ні катэхізіса, ні 10 прызнанняў Божых. Ну, але што ж далей? Пасля свайго вяселля Карпа пачаў жыць не па-нашаму. Хутка пабудаваў другі дом з вялікімі вокнамі, завёў сад, дзе цвілі вішні, яблыні, і жыллё яго больш было падобнае на шляхецкае сядзібы, чым на простыя хаты. Так зафанабэрыўся, што пасадзіў пад вокнамі такія ж самыя кветкі, як і ў панскім садзе, з якіх аніякай карысці няма. Габця забараніў насіць шнуроўку і хустку, а загадаў апранацца ў такія паркалёвыя сукенкі, якія носяць шляхцянкі. Не хацела яна мяняць свайго ўбору, ведала, што ўсе, бачучы яе ў дваранскай вопратцы, будуць называць гультайкай, але ўсё ж мусіла пагадзіцца з ягонай волею і ў такім уборы палівала кветкі. Карпа меў шмат парабкаў, было каму ісці з сярпом на жніво. Пан бываў у яго на гасцінах. Меў Карпа грошы, меў і павагу, але ж ці ў гэтым шчасце. Заўсёды ён быў неспакойны у думках сваіх. Ніводнаму парабку ніколі не сказаў ласкавага слова, і Агапка не магла яму дагадзіць. Яе рэдкая усмешка здавалася яму здзеклівай, яе ціхмянасць ён называў глупствам, яе сціпласць і пацары, якімі навучыла маці, былі яму быццам пакаранне. Аднойчы загадаў, каб ні з адным парабкам не размаўляла, і гневаўся, што яна неруплівая. Ох, ведае, чаго хацеў. Часам лаяў сваю жонку, што яна лайдакаватая. Адразу пасля захаду сонца ішоў адпачываць і не хацеў, каб яна займалася да позняйга якога-небудзь работы або малілася. Аднойчы часам уставаў з пасцелі і ля дзвярэй ці праз вакно размаўляў невядома з кім. Выбегаў за дзверы і невядома дзе прападаў, аж пакуль певень не заспявае. Меў ён прыяцеляў, якім даваў грошы і з якімі заліваў свой неспакой гарэлкаю. Бывало, што па некалькі дзён не бачылі яго дома. Сябры, вы слухалі старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Літаратурная анталогія. Шаноўныя слухачы, прапаную вашай увазе старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў.
Пасля свайго вяселля Карпа пачаў жыць не па-нашаму. Хутка пабудаваў другі дом з вялікімі вокнамі, завёў сад, дзе цвілі вішні, яблыні, і жыллё яго больш было падобнае на шляхецкае сядзібы, чым на простыя хаты. Так зафанабэрыўся, што пасадзіў пад вокнамі такія ж самыя кветкі, як і ў панскім садзе, з якіх аніякай карысці няма. Габцы забараніў насіць шнуроўку і хустку, а загадаў апранацца ў такія паркалёвыя сукенкі, якія носяць шляхцянкі. Не хацела яна мяняць свайго ўбору, ведала, што ўсе, бачучы яе ў дваранскай вопратцы, будуць называць гультайкай, але ўсё ж мусіла пагадзіцца з ягонай волею і ў такім уборы палівала кветкі. Карпа меў шмат парабкаў, было каму ісці з сярпом на жніво. Пан бываў у яго на гасцінах, меў Карпа грошы, меў і павагу, але ж ці ў гэтым шчасце. Заўсёды ён быў неспакойны у думках сваіх. Ніводнаму парабку ніколі не сказаў ласкавага слова, і Агапка не магла яму дагадзіць. Яе рэдкая усмешка здавалася яму здзеклівай, яе ціхмянасць ён называў глупствам, яе сціпласць і пацары, якімі навучыла маці, былі яму быццам пакарання. Аднойчы загадаў, каб ні з адным парабкам не размаўляла, і гневаўся, што яна неруплівая. Ох, ведае, чаго хацеў. Часам лаяў сваю жонку, што яна лайдакаватая. Адразу пасля захаду сонца ішоў адпачываць і не хацеў, каб яна займалася да позняйга якога-небудзь работы або малілася. Аднойчы часам уставаў з пасцелі і ля дзвярэй ці праз вакно размаўляў невядома з кім. Выбегаў за дзверы і невядома дзе прападаў, аж пакуль певень не заспявае. Меў ён прыяцеляў, якім даваў грошы, з якімі заліваў свой неспакой гарэлкаю. Бывала, што па некалькі дзён не бачылі яго дома. Аднойчы, калі челядзь пасля дзённай працы ўжо адпачывала, Агапка сядзела самотная ў пакоі і чакала мужа. Тут знянацку, нібыта ад маланкі, святло асвяціла сцены, пасля зноў зрабілася цёмна. На Агапку нападае нейкая трывога, нібы боючыся чагосьці, паглядае на ў цёмныя куткі. Кот, пырхаючы, скочыў ад дзвярэй і, натапырыўшыся, застыў сярод хаты, свецячы неспакойным вокам. І тут заходзіць малады мужчына, прыгожа апрануты, на руцэ шмат залатых пярсцёнкаў, падпяразаны шырокім чырвоным поясам. Агапка ўзіраецца ў незнаёмы твар, што здаваўся досыць прыемным, толькі погляд яго быў праніклівы, і першае ўражанне ад яго было страшнае. «Кланем маладой гаспадыні», кажа незнаёмец. «Што ж ты сядзіш, такая самотная, нібы сірата якая? Глядзіш мне ў вочы, незнаёмы табе, але я цябе часта бачу і добра ведаю. А дзе ж Карпа, мужык твой?» «Не ведаю. Трэці дзень, як яго не бачу. Дзесьці ў знаёмых, а можа, паехаў у горад. Чула, нешта такое казаў. А што яму рабіць у горадзе? Гуляе сабе, карыстаецца шчасцем не ўмее. Золата і срэбра мае шмат, а якая з яго карысць? Мог бы цуды тварыць, мог бы збудаваць дом лепшы, чым гэты, такі, пра які старыя адпавядаюць у казках, што ўвесь свяціўся золатам і срэбрам, ды чыстым золатам быў пакрыты. Мог бы сад развесці, як той, дзе спелі залатыя і срэбныя яблыкі, дзе спявалі прайскія птушкі, пад вакном раслі б у яго кветкі, ярчэйшыя, чым зоркі на небе. Вось гэты кот, варкочучы, баяў бы яму старыя дзіўныя гісторыі. З'ехалася б шмат паноў паглядзець на тыя цуды, і ён бы жыў лепш за караля. Ты, маладая, прыстойная і разумнейшая за яго, пачынай жа сама гаспадарыць, а я табе памагаць, і мы здзівім свет. Гаворачы гэтак, ён сеў на лаву поруч з ёю. Агапка, гледзячы яму ў вочы, спыталася: «А ці даўно ты знаёмы з маім мужам?» «Ведаю яго з дзяцінства. Я вандрую па свеце і служу шчаслівым людзям. Ты шчаслівейшая за іншых, таму хачу шчыра служыць. А хто ж ты такі? І як тваё імя?» «А навошта табе ведаць маё імя? Я твой прыяцель. Згадзіся толькі на мае жаданні і мае паслугі, а пасля даведайся пра ўсё». І, сыплючы золата на зямлю, ды гледзячы на Агапку, дадаў: «Бачыш, што я магу? Я не хцівая,
Хачу толькі спакою душы, і няхай мяне апякае прачыстая маці сірацінская. Ледзь вымавіла імя Маці Божия, успыхнуў ён полымем і знік у імгненні вока. Агапка з пранізлівым крыкам выбягае за дзверы і падае непрытомная. Ад гэтага крыку прачынаюцца парабкі, бягуць на дапамогу і знаходзяць яе ў сенцах. Яна ляжыць, як нежывая. Ледзь змаглі вярнуць ёй дыханне. Бяссонная была тая ноч. Не спала Агапка, сядзелі ля яе слугі, хвалюючыся за здароўе пані. Раніцою вярнуўся да хаты Карпа. Калі яму расказалі пра гэта здарэнне, змяніўся з твару і з неспакойнымі думкамі доўга паходжваў сюды, туды. Нарэшце падышоў да жонкі, кажа: «Што ж ты нарабіла? Калі пасеяна, дык трэба і жаць, а інакш людскі смех і няшчасце. Не сеяла я тых злых зярнят, адказвае яна плачучы. Лепей памерці, чым карыстаць з таго жніва». Ён кінуўся да жонкі з кулакамі, але яна выскачыла за дзверы і схавалася, пакуль не прайшла яго злосць. Карпа зусім занядбаў гаспадарку і рэдка калі пасылаў на паншчыну сваіх парабкаў. Аканом абыякава глядзеў на гэта і ўсё яму дараваў, бо Карпа заявіў пану, што хоча быць вольны, і вялікія грошы абяцаў, каб выкупіць сябе і зямлю, на якой жыў. Аднойчы ўвечары у хаце паводле свайго звычаю Карпа ўсхопліваецца, падыходзіць да вакна і сядзіць ля яго задумлівы. Чуваць было, што ён размаўляў сам з сабою. Жонка просіць яго, каб супакоіўся. Карпа толькі адказаў: «Вярнуся заўтра». Стукнуў дзвярыма і пайшоў невядома куды. Агапка паклікала да сябе кабету, бо баялася адна начаваць. Ледь толькі задрамала, чуе, што нехта дакрануўся да яе гарачай даланёю. Глянула і бачыць той мужчына, што яе нядаўна напалохаў, стаіць, дзіўна апрануты, пазірае на яе, і вочы ягоныя гараць, як дзве свечкі. На галаве шапка і пояс, якім ён падперазаўся, чырвонае, як вуголле ці распаленае жалеза. Агапка здранцвела ад страху, ледзь руку змагла падняць, каб перажагнацца, і ён у момант знік. Разбудзіла Агапка сваю таварышку і расказала ёй пра гэты прывід. Размаўлялі нейкі час, а калі супакоіліся, зноў тая здань з'явілася перад імі і зноў знікла, як успомнілі імя Езуса і Марыі. Дык устала з ложка і, запаліўшы святло, малілася, аж пакуль певень не заспяваў. Пасля гэтага здарэння пасылае Агапка перад узыходам сонца да сваіх бацькоў кабету, каб паведаміла пра тыя здані і прасіла наведаць яе ды параіць, што і рабіць у такіх выпадках. Па ўсёй воласці разышлася пагалоска пра тое, што цмок колькі разоў палохаў Агапку, прыходзячы да яе ў розных абліччах. Карпа ж даводзіў усім, што гэтыя весткі фальшывыя, што ягоная жонка быццам звар'яцела, а можа, д'ябал і прыходзіць да яе за нейкія грахі.
Гарасім са сваёю жонкаю, калі сонца ўжо хілілася да захаду і ў полі скончылі працу, пайшлі пераведаць сваю дачку. Агапка, як убачыла іх праз вакно, з вялікай радасцю выбегла насустрач, правяла іх у хату і са слязьмі апавядала пра свае пакуты, аб пераменах у мужавым жыцці, аб з'яўленні ў чалавечым абліччы таго цмока, які яму служыць. «Ну вось», — адказаў Гарасім, «калі я яшчэ перад вяселлем казаў эканому і іншым дваровым людзям, што Карпа выгадаў сабе цмока, які дае яму багацця, дык смяяліся і кпілі з мяне, гаварылі: грубы, дурны мужик, пляцеш немаведама што. А калі гэта дайшло да пана, дык ён гневна сказаў: слухай, хаме, калі ты будзеш малоць гэтую лухту, атрымаеш 5 розгаў і палову галавы агалю, як вар'яту. А што ж яны цяпер на гэта скажуць? Маці, плачучы, кажа ёй: хутка збяром з поля, тады пойдзем разам да прачыстая маці сірацінская. Падгаворваю яго, каб ішоў з намі, і там паспавядаўся. Бог злітуецца. А вось гэта ў мяне свянцоўныя зёлкі і касцельнае кадзіла, якім кожны вечар будзеш акурваць хату, і, можа, дасць Бог, што ўсё наладзіцца. Так седзячы размаўлялі яны пра сёе-тое, а Карпы ў той час у хаце не было. Ужо і змрок. У пакоі пацямнела. Ноч была цёплая, нібы чыстая. Паветра такое ціхае, што, здаецца, волас не паварушыцца на галаве. Пасля вячэры, бо надвор'е было цудоўнае, парабкі пайшлі начаваць у поле, пры конях, іншыя ж у адрыну на свежае сена. У хаце толькі Агапка не магла закончыць прыемныя размовы са сваімі бацькамі. Ціха было ўсюды, і толькі раз-пораз патрэскаў кнот свечкі, якая дагарала. Агапка раздзьмухала агонь і кінула на яркія жарынкі вугольчыкі свянцоных зёлак. Адразу ж за сцяны данёсся як бы шум раптоўнага ветру, і бляск прабег па хаце. Задрыжалі ўсе. «Вось ён», — паведаміла ўстрывожаная Агапка. Змоўклі і, мовячы пацеры, чакалі, што будзе далей. Ля печы стаялі гаршкі. Адзін з іх падлятае ўгору, падае на падлогу і рассыпаецца на дробныя чарапкі. Збан з квасам, які стаяў на лаве, ускоквае на стол, а са стала кідаецца на зямлю і разлятаецца на друзачкі. Кот перапалохаўся, заіскрыліся вочы, і ён, пырхаючы, схаваўся пад лаваю. Рознае хатняе начынне пачало лятаць з кута ў кут. Герасімова жонка зняла з сябе медны крыжык, колісь высвечаны пры адпушчэнні грахоў у Юхавічах у час юбілею. «Няхай ён будзе тваім абаронцам», — сказала і надзела на шыю дачцэ. Калі набожная кабета вымавіла гэтыя словы, дробныя, як град, каменьчыкі, вылетаючы з цёмных куткоў, адскоквалі ад сцен, і камяні па некалькі фунтаў выляталі з-за печы. Аднак бацька і дачка, заклікаючы на дапамогу прачыстую маці, цэлымі выбеглі за дзверы. Сабралася ўся чэлядзь, ды са страхам і здзіўленнем паглядалі на хату. З вокон і ад сцен ляцелі камяні рознай велічыні, ніхто туды і наблізіцца не адважыўся. Все стоячы пазіралі на гэтую праяву і не ведалі, што рабіць. Мінулася поўнач, заспяваў певень. Тая страляніна крыху супакоілася, аднак ніхто не адважваўся ўвайсці ў хату. Чэлядзь чакала узыходу сонца на падворку, а Агапка пайшла з бацькамі да іхняга жытла.
Калі сонца было ўжо высока, выгналі ў поле жывёлу, і парабкі адны з косамі, іншыя з сохамі выйшлі на работу, прыязджае Карпа. Дом пусты. Сустрэў адну толькі кабету, якая прыйшла з поля, убачыўшы, што вяртаецца гаспадар, пытаецца ў яе: «Што тут чыніцца? І дзе жонка?» Кабета апавядае яму, як усё было. Карпа перапалохаўся, змяніўся з твару. «Яна мяне загубіла!» — закрычаў ён і адразу пайшоў да чараўніка Парамона. Вестка пра здарэнне ў той самы час разышлася па ўсёй ваколіцы. У панскім маёнтку адны паверылі, што ўсё гэта ад сілы шатанская, іншыя жа смяяліся, кажучы, што тут проста нейкае свавольства. Гарасім паведаміў пра ўсё пробышчу, просячы, каб ён гэтага з дня прыехаў да карпавай сядзібы і пасвянціў небяспечны дом, у якім завёўся шатан. Адвячоркам цікаўны люд папрыходзіў з усяе воласці, каб пабачыць тыя дзівы. Прыйшоў аканом, і з ім шмат маладых ды смелых хлопцаў з маёнтка, якія, не верачы ў моц шатанскую, спадзяваліся, што зловяць якога-небудзь свавольніка. Колькі з іх, незважаючы ні на што, нават адчынілі дзверы і хацелі ўвайсці ў хату, але не паспелі стаць на парозе, як усе з крыкам кінуліся назад, бо камень выцяў аднаго з іх так, што хлопец ледзьве апрытомніў. Люд, паглядаючы на гэтыя дзівы, стаяў здалёк ад дома, а камяні штораз гусцей сыпаліся адтуль. Карпа ад роспачы змяніўся ўвесь і, быццам непрытомны, праклінаючы жонку суседзяў і лёкаяў, хацеў уварвацца ў хату, але яму не дазволілі. Парамон, што стаяў побач, шаптаў нешта, але сваімі чарамі ўжо не мог дапамагчы. Пан К.Г., апанаваўшы цікаўнасцю, таксама прыехаў і, не адважваючыся наблізіцца да хаты, загадаў акружыць сядзібу і чакаў, які канец будзе гэтым жахам. А вось і ксёндз у капеланскім уборы прыехаў. Учыніў ён святы абрад, і калі са свянцонай вадой хацеў наблізіцца да сцен, імгненна увесь дом ахапіла полымя, і хутка будынак рухнуў. Здзіўлены люд, гледзячы на гэтую помсту злога духа, паціскаў плячыма. І кожны з тых, хто быў тут пры поўнай свядомасці, з трывогай пакідаў на месцы, дзе стаяў дом, ужо толькі вуголля і дымныя галавешкі. Ксёндз вяртаўся дадому ўзрушаны, шкадуючы аб неразумнасці свае паствы. Калі адыходзіў Парамон, дык лаяў, трасучы галавою нешчаслівага Карпу: «Добра, дурню, як паслаў, так і выспаўся». Па ўсёй ваколіцы, ў простай хаце і панскім палацы доўгі час гаварылі пра гэта здарэнне. Карпа невядома дзе падзеўся пасля таго страшнага пажару. Знік і ўжо больш не наведваў ні сваіх прыяцеляў, ні цесця, ні жонкі. Рознае пра яго думалі. Адны меркавалі, што ён злыгаўся з ліхадзеямі, якія пераганялі крадзеных коней з Беларусі пад Пскоў ці да Вялікіх Луг. Дык пан паслаў арандатара Хайма на зведы. Іншыя сяляне казалі, што сустракалі Карпу ў роспачы, і ад іх голасу ён, як дзікі, уцякаў у лес. Прайшло колькі тыдняў. Шукаючы качак, нейкі паляўнічы з выжлам ішоў ля берага возера. Дзень быў нейкі хмарны, хвалі біліся аб бераг. На пяску ля самай вады здалёку бачыў ён чараду груганоў. Стрэліў. Груганы паляцелі і схаваліся ў пушчы. Падышоў бліжэй і бачыць выкінуты вадою труп, які хваля яшчэ пакрывала пенаю. Адразу ж ён паведаміў маёнтак, далі знаць у суд. Цяжка было пазнаць, чыё гэта цела, але вопратка і пярсцёнак на руцэ далі магчымасць апазнаць Карпу.
Так няшчасны скончыў сваё жыццё. Без малітваў і без ксяндза там жа на беразе труп закапалі. Тут падарожны змоўк. «Скажи, — просіць пан Завальня, — а што сталася з Агапкаю?» Агапка колькі гадоў жыла пры бацьках, ад смутку і спалоху увесь час хварэла. Пасля смерці бацькоў яна згасла, як свечка. Няхай пануе на небе. У сваім дабрачынным і цнатлівым жыцці была яна прыкладам усім кабетам нашай ваколіцы. Хоць было гэта даўно, аднак і цяпер, там, дзе яна са слязьмі палівала кветкі, зелянеюць вішні і яблыні, і краскі тыя кожную вясну найпрыгажэй цвітуць. Дзяўчаты ў святочныя дні плятуць з іх вянкі і аздабляюць абраз прачыстая маці. «А чаму ж ты не ажаніўся з ёю, калі яна была ўжо удавою?» – спытаўся пан Завальня. «Ты ж яшчэ раней кахаў яе. Меў бы найлепшую жонку, а добрая жонка скарб найдаражэйшы, бо дзе ў хаце каханне і згода, там і блаславенне Божае. Вось я і жыву сяк так, дзякуючы Богу, а ўвесь гэты лад у гаспадарцы зрабілі мы разам з маёй нябожчыцай. Пасля таго смутнага вяселля я прасіў пана, каб дазволіў мне пайсці ў чужую старонку, дзе лягчэй набыць грошы дзеля гаспадаркі ды на падаткі. А яшчэ меркаваў, што як буду далёка, хутчэй забуду на ўсё тое, што доўга стаяла ў мяне перад вачыма і наводзіла смутак. Я блукаў колькі гадоў па Расіі, ля Новгорада і старой Русы, і быў нават пад самым Петербургам, увесь час робячы самую цяжкую работу там, дзе вялі дарогі праз багны і дзікія лясы, капаў глыбокія канавы, часам увесь дзень стоячы ў вадзе. Всё гэта, дзякуй Богу, вытрымаў, не падарваў здароўя і вярнуўся дадому з грашыма. І тут мне расказалі пра тое страшнае здарэнне з Карпай і пра смерць нешчаслівай Агапкі. А ці жыве Парамон? Памёр, без споведзі, і магіла яго ў полі без крыжа. А што, Янка, ці падабаюцца табе нашы простыя апавяданні? Яны праўдзівыя, і іх лягчэй зразумець, чым гісторыі пра даўніх паганскіх багінь і башкоў, пра якіх ты мне апавядаў. Такую байку ніхто не запомніць, хіба толькі чалавек вучоны. Я люблю падобныя апавяданні, дзядзька. Шмат у гэтай народнай фантазіі Божыя праўды. Калі пан Завальня размаўляў са мною, дык між челядзі чуваць былі такія словы: «От добры, так добры, всю ноч бы не спаў ды слухаў». «Ну, будем же зараз слухаць, — сказаў Завальня, — што нам раскажа твой таварыш. Але здарэнні з твайго жыцця страшныя і цікавыя».
Сябры, вы слухали старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Літаратурная анталогія. Шаноўныя слухачы, прапаную вашай увазе старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. А што, Янка, ці падабаюцца табе нашы простыя апавяданні? Яны праўдзівыя, і іх лягчэй зразумець, чым гісторыі пра даўніх паганскіх багінь і башкоў, пра якіх ты мне апавядаў. Такую байку ніхто не запомніць, хіба толькі чалавек вучоны. Я люблю падобныя апавяданні, дзядзька. Шмат у гэтай народнай фантазіі Божыя праўды. Калі пан Завальны размаўляў са мною, дык між челядзі чуваць былі такія словы: «От добры, так добры, всю ноч бы не спаў ды слухаў». «Ну, будзем жа зараз слухаць, — сказаў Завальня, — што нам раскажа твой таварыш. Але здарэнні з твайго жыцця страшныя і цікавыя». Апавяданне другое. Зухаватыя ўчынкі. Ведаў я ў сваім жыцці такога чалавека, што быў падобны да карпы. І затое ж мусіў ён пакутаваць. Цяпер свет сапсаваны, шмат людзей зухаватых ды лайдакоў, гатовых на ўсё злое. А хто ім што добрае скажа і слухаць не хочуць? Так, і я памятаю, — сказаў пан Завальня, — лепшыя часы. Колькі паноў было добрых у гэтых краях. Люба было глянуць, якая сціпласць і ціхамірнасць панавала ў святыні Божай. Кожны меў у руцэ венчык і ксёнжачку, пашана была старэйшым і любоў братэрская. А цяпер у касцёле чуеш адны шэпты ды смех. Здаецца, для таго толькі прыйшлі, каб паказаць свае модныя ўборы. Мода і фармазонія загубілі іх, а праз іх і іншыя пакутаюць. Мне здаецца, дзядзячка, што людзі заўсёды аднолькавыя. І даўней, як і цяпер, былі злыя і добрыя, былі шчаслівыя і нешчаслівыя. О, не, Янка, табе не ўбачыць, што старэйшыя бачылі. Не вернуцца даўнія часы, а будзе яшчэ, можа, і горш. Ну, кажы ж нам сваё апавяданне, — сказаў ён да падарожнага. Калі быў я яшчэ зусім малы, памятаю, жыў у нашай вёсцы селянін Антон. Меў ён добрую гаспадарку, беднасці не ведаў, а што быў бяздзетны, дык узяў дзіця, невядома ад якіх бацькоў. Яго ахрысцілі і далі імя Васіль. Гадаваў яго як сваё роднае. Калі хлопец вырас, дык пачаў ганяць гавяду на пашу. Але быў вялікі гультай і свавольнік. Заўсёды скардзіліся на яго. То каровы пусціць на засеянае поле, то аблае каго брыдкімі словамі, то каго каменем кіне. Ідуць скардзіцца Антону. Але Антон любіў яго. І калі казалі яму, што ён быццам і не чуў, патураў яму ва ўсім, а той рос і рабіўся ўсё горшым і задзірлівейшы. Сабраліся аднаго разу на паншчыну. Было тое пасля святога Петра, і Васіля таксама паслалі з хаты на працу. Ён, як звычайна, з кожным задзіраўся, не пра аднаго чалавека добрага слова не сказаў. Быў тады дзень надта спякотны.
Войт загадаў пакласці косы і перакусіць, чым хто мае, бо надышоў ужо час папалуднаваць і адпачыць. Усеўшыся на лужку ў кола, гаварылі мы пра тое ды пра сёе. Раптам бачым, як адзін селянін, што быў аддаліўся нечага ад нас, стоячы ля гаю, махае рукою і кліча да сябе: «Хутчэй, хутчэй, хадзіце сюды, пакажу вам дзіва!» Бяжым усе туды. Селянін паказвае рукою на недалёкія бары. «Паглядзіце, што дзеецца!» Бачым перад сабою дзівосы нечуваныя. Лясун ідзе па бары, галава вышэй за хвой, а перад ім выбягаюць на поле велізарныя чароды вавёрак, зайцоў ды іншых звяроў. У небе засціць сонца, адлятаючы прэч цецюрукі, курапаткі ды іншае птаства. Лясун выходзіць з лесу, ператвараецца ў карузліка, і адразу ж з поля і лугоў падняліся матылі і іншыя жамяра. І як бы цёмная хмара закрыла нашу ваколіцу. Сухаваты Васіль падхапіў камень на полі, падбягае туды, дзе лясун, бачыць яго сярод травы, кідае яго каменем і крычыць: «Згінь, прападзі!» Лясун закрычаў страшным голасам, што аж лістота пасыпалася з дрэваў. Падняўся з травы, нібы велізарны чорны птах, і, падымаючы крыламі, шум схаваўся за лесам. Нас ахапіў неспакой. Глядзім усе на Васіля, дзівячыся яго адвазе, а ён ад гордасці за свой учынак смяяўся да слёз. Быў між намі адзін дасведчаны чалавек, які сказаў: «Чуў я ад старых людзей, што такая зухаватасць наводзіць няшчасце. Выйграць тут лясы і пушчы, будзе паморак на жывёлу, але і табе, Васіль, не пройдзе гэта беспакарана». «А што мне да таго?» – адказаў Васіль. «Я рады, што ў кадука добра каменем пацэліў, няхай не выганяе з нашых лясоў птушак і звяроў». Чуткі пра гэта разышліся па ўсёй ваколіцы. Такія хлопцы, як Васіль, хвалілі ягоную адвагу, а ён усюды ганарыўся сваім учынкам. Але дасведчаныя людзі, які лепш за ўсё разумелі, з пагардаю слухалі тыя выхвалянні. А Антон, ціхі чалавек, засмуціўся, калі пачуў пра тое. Другі выпадак быў яшчэ страшнейшы, калі ўспомня, аж валасы на галаве падымаюцца. Аднаго разу, таксама на паншчыне, складалі мы сена. Дзень быў ясны і спакойны, на ўсходзе паказалася воблака, і далёка, быццам бы пад зямлёю, абазваўся гром. Тут, бачым, ідзе накшталт слупа віхор, падымаючы ўгору пясок і ўсё, што яму трапляецца па дарозе. Круцячыся вірам, праходзіць па поле недалёка ад нашай сенажаці, са здзіўленнем пазіраем мы на гэта. Але вось Васіль кідае граблі, бяжыць на поле, спатыкае слуп віхору і, працягваючы яму руку, крычыць: «Як маешся, браце!» А з клубоў пылу падае яму нехта чорную, як вугаль, руку. Слуп, круцячыся, пайшоў далей па полі. Страх агарнуў усіх нас. Вярнуўся Васіль, але ніхто яму слова не пасмеў сказаць. Зразумелі ўсе, што ён за панібрата з духам праклятым. З таго часу ніхто з ім размаўляць не хацеў, усе яго баяліся, і нават тыя пачалі ад яго ўцякаць, з кім раней сябраваў. Вся воласць пра гэта ўведала. Дайшла чутка і да вушэй пана ды аканома. Яны не хацелі гэтаму даваць веры, і калі неяк пан у маёнтку запытаўся ў самого Васіля, ці праўда тое, што кажуць, ён, лаючы ўсіх, адказаў: «Тым дурным заўсёды нешта трызніцца, абы разносіць хлусню і плёткі». І пан яго не чапаў. Антон, добры чалавек, заўсёды Васілю ўнушаў страх перад Богам, імкнуўся выправіць, змушаў хадзіць яго ў касцёл і маліцца. Ён жа смяяўся з усяго, усім пагарджаў, да ішоў замест імшы ў карчму.
Нарэшце вырашыў ажаніцца. Антон меркаваў, што добрая жонка і перамена ў жыцці выправяць яго. Пасылаў сватоў не толькі ў сваю, але ў чужую воласць. Ды ўсюды адмаўлялі, бо слава пра Васілёвы прыгоды і пра злосць ягоную разышлася далёка. Васіль пагарджаў усім і кпіў з усяго, кажучы, што ён даўно ўжо сам сабе нагледзеў нявесту, якая яму найбольш даспадобы. Не хацеў спачатку пра гэта нікому казаць, але цяпер аб'яўляе ўсім, што закаханы ў Арыніну дачку Алюту, што прызнаўся ёй ужо і атрымаў ад яе прызнанне. Пачуўшы гэта, Антон вельмі засмуціўся і раіў яму адмовіцца ад гэтага намеру, бо пра Арыну ходзяць чуткі, што яна кабета злая і чараўніца, а яблык ад яблыні недалёка падае, дык можа і дачка будзе такою. Аднак усе парады былі дарэмныя, і Васіль яшчэ часцей пачаў наведвацца ў Арыніну хату. Гледзячы на гэтую яго прыхільнасць да Алюты, адны суседзі са смехам казалі: «Пазнаў роўны роўнага, будзе пара поўная». Іншыя хвалілі: «Алюта будзе добраю жонкою і не пойдзе па матчыных слядах». Былі такія, што казалі, быццам бы яго каханне сапраўднае, быццам яму паднеслі нешта ў пітве, і хоць ён і-за панібрата з д'яблам, трапіў на лепшую і сам быў зачараваны. Шчыра стараўся Антон змусіць яго адмовіцца ад свайго намеру. Нарэшце прыгразіў, што выручыцца яго, такую нявестку не прыме ў хату і маладым на гаспадарку нічога не дасць. «А я і не прашу ні ў кого нічога», — адказаў Васіль. «Знайду ўсё сам, здабуду і грошы, і апякун такі, як ты, можа, сам прыйдзе, калі да мяне у пазыкі». Антон пайшоў да кума Марціна. Гэта быў чалавек пачцівы і гаваркі, рады кожнаму параіць і дапамагчы, таму і любіла яго вся воласць. Марцін ахвотна паабяцаў прыгледзецца да гэтай справы і адлучыць маладзёна ад тае прывязанасці. Даў нават слова, што будзе сябраваць з ім і кожны раз адгаворваць ад тае жаніцьбы. Калі Васіль пачуў ад апекуна, што не будзе мець ніякай дапамогі, вырашыў шукаць скарбы, нават калі б былі яны заклятыя ці моц шатанскую мелі. За 2 вярсты ад нашай вёскі быў ля дарогі пагорак, акружаны з 2 бакоў яловым лесам, а на пагорку ляжаў велізарны камень, які людзі называлі Цмокаў камень. Старыя людзі так пра яго апавядалі. Аднаго разу ўлетку, ў ціхую пагодлівую ноч, з поўначы на поўдзень ляцеў палаючы агнём цмок, нёс нібыта з сабою шмат золата і срэбра грэшніку, які прадаў д'яблу душу. Бачылі гэта падарожныя і людзі, што вярталіся з паншчыны. Раптам раскалоўся блакіт неба, разлілося вялікае святло, людзі, молячыся, кленчаць, а цмок, выцяты промнем нябеснага святла, дранцвее ўвесь і валіцца на пагорку і ператвараецца ў камень. Скарбы ж золата і срэбра, якія ён нёс з сабою, на тым самым месцы былі закапаліся ў зямлю і з таго часу з'яўляліся ўначы ў розных канцах пагорка і ў розных постацях. Адны бачылі на камені плачку, якая выцірала сабе слёзы агнёвую насоўкай, другія, ідучы позняй парою на дарозе, сустракалі карузлікаў, чорных і тоўстых, як дзежачкі, што скакалі на пагорку. Іншым броіліся чорныя казлы, што скакалі з зямлі на камень, а з каменя на дол, і шмат іншых дзівосаў. Казалі яшчэ, што калі хто асмеліцца ля гэтага каменя начаваць, таму тыя скарбы і здабыць наканавана. Васіль быў смелы, не баяўся нічога, бо ўжо раз з шатанам, што ехаў на віхоры, вітаўся, як з братам. Пасля захаду сонца, калі вечаровы змрок ахутаў палеткі, ідзе ён на пагорак і сядае на камень. Хмары закрылі неба, цямнее ў полі, ўсюды глуха. У лесе, што чарніўся перад ім, абзываецца сава. Васіль бачыць
як снуюцца перад ім здані. Паўзуць з-пад каменя, сыкаючы вужы, скачуць у скрутах вакол страшыдлы з сабачымі галовамі і казлінымі нагамі. Васіль смела паглядаў на гэта, мяркуючы, што зараз яму пакажуцца скарбы. Раптам бачыць, як хтось зварочае з дарогі і набліжаецца да яго. Гэта быў Марцін. «Што ты тут робіш?» – запытаўся ён з усмешкаю. «Пэўна, скарбы шукаеш?» «Шукаю. Але чаго ты прыйшоў? Ты затрымаў мяне на парозе багацця, вырваў з рук маіх шчасця. Варта, каб я табе галаву каменем раскрою?» «Ты не гневайся. Я раскажу пра лепшыя скарбы». І севшы ля яго на камені, кажа: «Слухай, Васіль, лепей ідзі дадому. Здароўе, пачцівая праца – гэта найдаражэйшы скарб для добрага чалавека. Дрэнна, калі хто шукае дапамогі ад нячысціка. Ты ж яшчэ малады, працуй, Бог дапаможа. Антон, апякун твой бяздзетны. Калі будзеш паслухмяны, дык усё, што мае, табе перакажа». Угневаны Васіль плюнуў і, мармычучы штосьці, адышоў. З таго часу ён не прыходзіў дадому. Антон, бачачы ўсё большую яго зацятасць, супакоіўся і чакаў, што з гэтага выйдзе. Знаёмыя прыносілі розныя весткі пра Васіля. Адны казалі, што знайшоў ён нейкую гультайскую хевру, крадзе сябрукамі, а набытыя грошы прапівае ў карчме. Іншыя, што жыве ў Арыны, вучыцца чарам, і нават бачылі, як за лютай і Арынаю хадзіў па лесе і балоце, каля азёраў, збіраючы зёлкі, на якіх ніколі раса не высыхае. Трэція сцвярджалі, што з-за куста нават чулі, як Арына, вырваўшы з зямлі нейкую расліну, апавядала пра страшную яе моц. Марцін, настойлівы ў сваіх задумах, імкнуўся дзе-небудзь сустрэцца з ім, але не выпадала. Не асмельваўся ісці да Арынінай хаты, баяўся гасціннасці чараўніцы. Аднаго разу ў нядзелю пад вечар хто са знаёмым, хто з кумам ідуць у карчму, каб там пры гарэлцы пагаманіць, параіцца пра тое ды пра сёе і весела час прабавіць, з надзеяю, што можа спаткацца з Васілём, ідзе туды і Марцін. Сядае за стол. Жыт Ёсель рады гасцям, налівае гарэлку, ставіць на стол і крэйдаю запісвае на сцяне, умаўляючыся, што калі ўвосень будзе новы хлеб, дык прыедзе да іх, пачастуе гаспадара і гаспадыню гарэлкаю, а тыя сустрэнуць яго ветліва і аддзячуць розным збожжам. Заходзіць Марцін. Сёй той рады, што яго ўбачыў, просіць госця за стол, частуюць гарэлкаю. Пачалася гаворка пра Васіля і яго каханую. Адны хвалілі Алюту, што добрая дзяўчына і была б добраю жонкаю, калі б выйшла замуж за добрага чалавека, а не за Васіля, які пабратаўся з д'яблам. Было колькі п'яных, што і Васіля хвалілі. Іншыя ж Васіля, Алюту і Арыну называлі найнягоднейшымі людзьмі. Калі гэтая спрэчка і шум зацягнуліся, Ёсель, што стаяў у канцы стала, кажа: «Паслухайце, вы несправядліва гаворыце пра Васіля. Васіль чалавек добры і акуратны. Калі прыйдзе з таварышамі да мяне, дык заўсёды плаціць гатоўкаю, заўсёды мае грошы. А Алюта, ай ды Алюта, добрая дзяўчына, апранаецца добра, як паненка. Ды і ў Арыны я нічога дрэннага не бачу. Ну і што, калі яна чаруе? Яна чаруе, каб мець грошы. А грошы вельмі патрэбныя кожнаму. Яна і дапамагае, лечыць зёлкамі людзей». Калі ішла гэтая размова, імкліва і са стукам адчыняюцца дзверы, заходзіць Васіль з узнятай галавою, шапка сунута на бакір, а з ім некалькі сябрукоў. Агледзеўся, убачыў Марціна і насупіў бровы. «Як маешся, Васіль?» – кажа Ёсель. «Даўно цябе не бачу, ужо дні 3. Я і моя сора думалі, што ім такое, а цяпер вось толькі што гаманіў з людзьмі пра цябе». «Я ведаю, што людзі пра мяне кажуць. Сабакі брэшуць, а вецер носяць. Мне ўсё адно». Ён сеў на лаве,
узлокціўся на стол, закрычаў: «Дай нам гарэлкі, але добрыя!» «А можа, Васіль просіць гарэлкі салодкая? Я прывёз з горада, хоць яна і каштуе дорага». «Дай, дарагое!» І кідае колькі гривеннікаў на стол. Жыту міхвока падае кілішак і бутэльку гарэлкі. Людзі за другім сталом глядзелі на гэта здзіўлена, некаторыя пазіралі з-пад ілба, шэпчучыся між сабою і здзекліва усміхаючыся. Максім, які раней за іншых прыйшоў у карчму і быў ужо добра падвяселены, гучна засмяяўся і закрычаў: «Ого, як бачу, ты, брат Васіль, мусіш быць багаты не па-нашаму, ужо п'еш панскую гарэлку. Пэўна, начаваў пры Смокавым камені і знайшоў грошы, або, можа, Арына, што мае быць тваёй цешчаю, нейкімі чарамі насыпала табе срэбра поўныя кішэні. Ой, ну і зух!» Васіль паглядзеў са злосцю. «З табою, кажа, ніхто з нашай сябрыны не гаворыць і ніхто да размовы не просіць. Дык не ўмешвайся, а то так завяжу табе вусны, што другі раз ніколі не адважышся лухту вярсці». «Ай, завяжаш мне вусны, ой, глядзіце, вывучыўся ўжо чараваць ад Арыны, умею вусны завязваць. Ой, глядзі, каб не быў кульгавы, як твоя будучая цешча. А ці ведаеш, чаму яна на левую нагу трохі кульгавая?» «Маўчы, калі з табою ніхто не хоча гаварыць». «Ніхто не хоча гаварыць, дык будуць слухаць, а я раскажу ўсім. Паслухайце, раскажу вам, чаму Арына кульгавая. Это у яе Грышка ў падарунак, сам апавядаў мне пад сакрэтам». Аднаго разу ўвечары, як сонца села, вяртаўся ён з касою з поля дамоў і пачуў голас чараўніцы, якая выклікала каровы, называючы кожную паводле масці. У вечаровай цішы чуваць было, як па вёсках адзываліся рыкам каровы, зарыкалі таксама і ў ягонай аборы. І он перапалохаўся, што застанецца без малака, бяжыць туды, адкуль чуўся голас, каб даведацца, хто тая чараўніца падкрадваецца аселіцу, і што ж бачыць? Арына, седзячы на плоці з ускудлачанымі валасамі, дзікім спевам спраўляла чары. «Будзе дрэнна», — падумаў сабе, — «трэба ёй як-небудзь перашкодзіць». Дык бяжыць дадому і кладзе над дзвярымі ў аборы свянцовыя зёлкі і васковую свечку. Ледзь адышоў колькі крокаў, бачыць, прылятае сарока, разграбае зёлкі і дзяўбе свечку. Грышка бяжыць у хату, хапае стрэльбу, набітую дробным шротам. Стрэліў, пасыпаліся пёркі, аднак сарока паляцела прэч. На другі дзень пачуў, што Арына параненая ў левую нагу і хворая ляжыць у ложку. Зразумеў усё і думае сабе: мае памятку. Аднак баяўся помсты, бо хутка завязала на яго залом у жыцці. Але залом ён спаліў на асінавых дрывах, і чараўніца сама ледь не загінула. Васіль у гневе схапіў бутэльку, кінуў яе ў Максіма, трапіў у самыя грудзі. Падскочылі адзін да аднаго, і ўшчалася бойка. На шчасце, з блізкага маёнтка ехаў конны аканом і, чуючы пранізлівы крык арандара, павярнуў да карчмы. Іосіль бяжыць насустрач аканому: «Ай, дабрадзею, ай-яй-яй-яй, забойства ў карчме, гвалт, што тыя п'яніцы шкоды мне нарабілі». Саскочыў аканом з каня, умешваецца ў мітусню, пагражае, што заўтра за п'янства ўсіх сурова пакараюць, і кожны з іх заплаціць за ўчыненую шкоду. У момант угаманіліся. Аканом выганяе іх з карчмы і загадвае ўсім ісці па сваіх хатах. Гэтакі разышліся ў розныя бакі, пагражаючы адзін аднаму адпомсціць. Іосіль расказаў аканому, як усё было, пра ўсе прычыны звады, не вінавацячы, аднак, Васіля. «Трэба пра гэта пагаварыць з панамі.
Плятуць дурні, немаведама, што дарэмна крыўдзяць бедную ўдаву і дзяўчыну, якая ні ў чым не вінаватая, валвочуць пра нейкія Арыніны чары. Я раней гэта не высвятляў, ды толькі ведаю, што яна зёлкамі многім людзям дапамагае. Вось нядаўна сам бачыў, як у маёнтку паненцы Тэрэзі вылечыла лішай на твары. Праўда, кладучы ў халодную ваду нейкія каменьчыкі, яна пашаптала, і халодная вада кіпець пачала як бы на агні. Казала мыць гэтую вадою твар, і пані Тэрэза хутка ачуняла. Такія чары не толькі нікому не шкодзяць, але наадварот карысныя людзям. Як пан эканом шчырую праўду кажа, няхай пан так і паведаміць ягамосці і мосці, бо аж балюча слухаць, калі так людзей крыўдзяць. Ай-яй-яй, была ў мяне добрая салодкая гарэлка, ды бутэльку разбілі, жлукты і гарэлку выпілі. Сора, падай, там яшчэ ёсць крыху салодкая гарэлкі. Падай яе пану эканому і прынясі марынаду на закуску. Маю выдатнага марынаванага шчупака. Эканом выпіў гарэлкі, закусіў, супакоіў арандара, што яму за ўсё заплацяць, сеў і паехаў. Назаўтра ў маёнтак прыходзіць заплаканая Арына і апавядае панам, што незычлівыя людзі паўсюль гавораць пра яе, быццам яна напускае чары, каб шкодзіць іншым, завязвае заломы і адбірае малако ў кароў. Клялася, што ніколі нічога падобнага не чыніла. Вядома, старалася людзям дапамагчы ў хваробах і ў розных прыпадках, лекуючы іх зёлкамі, моц якіх толькі ёй вядомая. І гэтая незычлівасць да яе пануе ва ўсёй ваколіцы. Пра Васіля, якога выгадаваў Антон, таксама кажуць, быццам ён пабратаўся з д'яблам. Але ж і гэта злая прыдумка. Сапраўды, Васіль чалавек малады, зухаваты, бо яшчэ не паспытаў у жыцці няшчасця, але з часам пераменіцца і будзе лепшы і больш увішны. Ён заляцаецца да ейнай дачкі, але і гэтую сірату людзі крыўдзяць, благое пра яе кажуць. Чуў я пра Васіля, што ён бывае і не слухае свайго апекуна, і быццам бы страчаўся з віхорам і вітаўся з ім нібы са сваім братам. Это ўсё не варта рабіць, кажа пан. Лепей трэба жыць з Богам. Скажы Васілю, няхай не займаецца глупствам, ходзіць у касцёл і працуе. Ну, ідзі ж дадому і будь спакойнаю. Я твоей дачцэ спраўлю вяселле ў маёнтку, бо казала мне пра яе эканомка і ад іншых чуў, што дзяўчына яна добрая і працавітая. Таго ж дня пан загадаў паклікаць Антона і каб Васіль перапрасіў свайго апекуна. Антон уж наказаў, каб не забараняў Васілю ажаніцца за лютую, але дапамагаў ім, бо яны абое сіроты, і сам абяцаў выдзеліць яму найлепшыя зямлі і даць жывёлы на развод. Але ж, пэўна, і пан чуў пра тое, што людзі кажуць. Быццам Арына чараўніца, і скардзяцца некаторыя, што каров выдойвае і робіць іншыя шкоды, часам перакідаецца ў сароку і лятае паўсюль, і гэта нават бачылі. Не слухай плётак. Арына добрая кабета, і Алюта, дачка яе, будзе добрай жонкаю і добрай гаспадыняю. Няхай жа табе гэта не рупіць, я ручаюся, што будзеш задаволены. Панская воля, кажа Антон. Ён згорбіўся і, чухаючы патыліцу, пайшоў да хаты.
Сябры, вы слухалі старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Літаратурная анталогія. Шаноўныя слухачы, прапаную вашай увазе старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Назаўтра ў маёнтак прыходзіць заплаканая Арына і апавядае панам, што незычлівыя людзі паўсюль гавораць пра яе, быццам яна напускае чары, каб шкодзіць іншым, завязвае заломы і адбірае малако ў кароў. Клялася, што ніколі нічога падобнага не чыніла. Вядома, старалася людзям дапамагчы ў хваробах і ў розных прыпадках, лекуючы іх зёлкамі, моц якіх толькі ёй вядомая. І гэтая незычлівасць да яе пануе ва ўсёй ваколіцы. Пра Васіля, якога выгадаваў Антон, таксама кажуць, быццам ён пабратаўся з д'яблам. Але ж і гэта злая прыдумка. Сапраўды, Васіль чалавек малады, зухаваты, бо яшчэ не паспытаў у жыцці няшчасця, але з часам пераменіцца і будзе лепшы, і больш увішны. Ён заляцаецца да ейнай дачкі, але і гэтую сірату людзі крыўдзяць, благое пра яе кажуць. Чуў я пра Васіля, што ён бывае і не слухае свайго апекуна, і быццам бы страчаўся з віхорам і вітаўся з ім нібы са сваім братам. Это ўсё не варта рабіць, кажа пан. Лепей трэба жыць з Богам. Скажы Васілю, няхай не займаецца глупствам, ходзіць у касцёл і працуе. Ну, ідзі ж дадому і будзь спакойнаю. Я твоей дачцэ спраўлю вяселле ў маёнтку, бо казала мне пра яе аканомка і ад іншых чуў, што дзяўчына яна добрая і працавітая. Таго ж дня пан загадаў паклікаць Антона і каб Васіль перапрасіў свайго апекуна. Антон уж наказаў, каб не забараняў Васілю ажаніцца за лютаю, але дапамагаў ім, бо яны абое сіроты, і сам абяцаў выдзеліць яму найлепшыя зямлі і даць жывёлы на развод. Але ж, пэўна, і пан чуў пра тое, што людзі кажуць. Быццам Марына чараўніца, і скардзяцца некаторыя, што каров выдойвае і робіць іншыя шкоды, часам перакідаецца ў сароку і лятае паўсюль, і гэта нават бачылі. Не слухай плётак, Арына добрая кабета, і Алюта, дачка яе, будзе добрая жонкаю і добрай гаспадыняю. Няхай жа табе гэта не рупіць, я ручаюся, што будзеш задаволены. Панская воля, кажа Антон. Ён згорбіўся і, чухаючы патыліцу, пайшоў да хаты. Праз некалькі дзён далі пробашчу на запаведь, а хутка і вяселля. Сабралася ў маёнтку цэлая воласць, відаць, не таму, што былі зычлівыя да маладых, а ведалі, што будзе добрая пачостка і гарэлкі ў волю. Не было там вясковых вясельных абрадаў, як звычайна робіцца ў вёсках, але перад шлюбам, просячы блаславення, маладыя упалі ў ногі спярша сваім панам, потым Антону і Арыні, і пасля шлюба гэтыя самыя ўчынілі. А Люта была пекна ўбраная. Пані падаравала ёй нейкія завушніцы, які перад агнём як бы іскры кідалі, чырвоная шнуроўка з залатымі гафткамі, чырвоныя стужкі
І калі села за стол і расплялі ёй чорную касу, з чорных воч па белым твары паплылі, пакаціліся слёзы. Все расчулена глядзелі на яе, а пасля заспявалі кабеты вясельную песню, якую спяваюць звычайна сіротам, што ідуць замуж. Все плакалі, нават тыя, што раней пра яе благое казалі. Гэтую песню так я ўпадабаў, што і цяпер яе памятаю. Вясельная песня сіраціні. Ах, знать, знать по вяселіку, што не батюшка аддаець. Двор вялікі, а збор невялікі. Нет у мяне радзінушкі. Ой, зашлю пашлю серу зязюльку па радзінушку. Зязюлька ляціць, радзіна едзець. Ах, паслала б я салавеньку, ды саловушка адказваюць. Ах, паслала б я зязюльку па свайго татульку. Ды за родненькім бацькам серым зязюлька не прылятаець, а татулька адмаўляець. Рад бы я ўстаці к свайму дзіцяці, ды парадушку даці. Грабавыя доскі сціснулі ножкі, да не магу я ўстаці. Сырая земля дверцы залегла, і акошачка засланіла. Майго батюшку на вяселіка не пусціла. Прызнаюся, што і я не мог стрымаць слёз, бачачы перад сабою Алюту і слухаючы гэтую песню. Яна была сапраўднаю сіратою, бо апрача старое маткі не мела іншых сваякоў. Гэтую сям'ю пан прывёз за свету. Раней жылі яны дзесьці далёка за Двіною, і бацька Алюцін памёр адразу ж, як прыехалі ў наш край. Госці гулялі, пілі адзін з адным, добра падвесяліліся, дуда зайграла песні, і танцы не спыняліся ўсю ноч, але ўсё было прыстойна, бо паны і аканом часта наведвалі вясёлае ігрышча. Пасля вяселля пан і Антон добра дапамаглі маладым. З самага пачатку гаспадарання Васіль ужо меў колькі коней, кароў ды іншыя жывёлы, новыя забудовы ды колькі дзесяцін урадлівай зямлі. Але цікава, сказаў пан Завальня, ці перавыхавала яго Алюта, бо ёсць прыказка «Хто ажэніцца, той пераменіцца». Не, паночку, кажуць людзі, што калі родзіцца жарабя з лысінкай, дык з той самай лысінкай і ваўкі з'ядуць. Дзіўныя рэчы на свеце. Ну, кажы ж далей. На сваёй гаспадарцы Васіль быў надта ж нешчаслівы. Хоць нейкі час, здавалася, і перамяніўся на лепшае. Дзіўна, што страчала яго адна бяда за другою. Выганяць пастухі чараду за вёску ў поле, выбежыць з лесу воўк, схопіць барана, калі разгледзецца, дык бачыць, што той баран быў Васілёў. Здаралася гэта некалькі разоў, і заўсёды воўк нібы выбіраў толькі Васілёвае. Ходзіць гусі па полі, ускочыць ліса і падушыць іх. Гусі былі Васілёвы. Карова ягоная раз заблудзілася каля возера, убілася ў балота, пакуль прыбеглі на дапамогу, ужо ўтапілася, і гэтыя несканчоныя страты давялі яго амаль да галечы. Неяк загарэўся бор, збеглася ўся воласць, не далі рады, полымя, як хваля на возеры, разышлося па ўсім бары. Шугаючы ўгары, яно ахоплівала густыя лапы яліны, хвоі, вадым, як страшны туман, закрыў усё неба і зямлю так, што ледзь можна было дыхаць. Бегаючы па лесе і збіваючы веццем полымя, папалілі мы на сабе вопратку, але ўжо не было ратунку. Блізка быў Васілёў дом, і скрынка заляцела ў гумно і згарэла збожжа. У тыя дні вяскоўцы паўсюль казалі, што гэта адпомсціў Васілю лясун, якога ён некалі выцеў каменем, калі той звяроў і птушак пераганяў з аднаго лесу ў другі. А стары чалавек прадказаў яму пажары і паморак на жывёлу. Васіль ад гора яшчэ часцей пачаў завітваць у карчму, яго жонка і цешча працавалі дзень і ноч і стараліся адвярнуць яго ад благога. Ён зноў вярнуўся да зухаватых і бязбожных сваіх учынкаў. Аднаго разу Антон, Марцін ды іншыя, хто яму шчыра спрыяў, прыйшлі да яго ўвечары і нагадалі, каб цярпліва прымаў свае беды. Мо калі-небудзь Бог усё пераменіць на лепшае. У гэты час насунулася хмара, і пачалася навальніца.
Ён задумлівы сядзеў ля вакна, ветер завыў за сцяною, і ён, як непрытомны, паведаміў: «Мой брат, выючы, праімчаў паўз маю хату і паляцеў гуляць па шырокіх палях і густых лясах. Хутка і я за ім туды падамся». Чуючы гэтыя ягоныя словы, перапалохаліся ўсе, і жонка пачала плакаць. А калі Антон сказаў Васілю, што ён зноў вяртаецца да бязбожных учынкаў, той грукнуў са злосцю дзвярыма і выйшаў з хаты. Аднаго дня пад вечар ідзе ён у карчму, і там сустракае старых сваіх сябрукоў, з якімі колісь гуляў, і зноў пачынаюць яны банкетаваць. Васіль, калі ўжо добра падпіў, кажа ім: «Згалеў я зусім, але хутка буду багаты. Прыйшла мне ў галаву добрая думка. Пайду начаваць да цмокавага каменя, пакланюся д'яблам, мо не пашкадуюць яны мне грошай». Калі ж пачалі з яго смяяцца, што ён ніколі не адважыцца там пераначаваць, а быў ужо, дарэчы, позні час, ён схапіў шапку: «Вось дакажу, што не баюся прывідаў», кінуў у карчме таварышаву і пайшоў на пагорак да цмокавага каменя і адтуль ужо не вярнуўся дадому. Мінаюць дні, мінаюць тыдні, месяцы, Васіля няма. Шкадуюць яго знаёмыя, плачуць жонка з цешчаю, няма вестак, ці жывы ён, ці памёр. Розныя былі думкі і чуткі між людзьмі. Адны казалі, што недалёка ад вялікіх лукаў і Пскова хаваўся ён у пушчах з хеўраю ліхадзеяў. Другія сцвярджалі, што лясун завабіў яго ў свае нетры. Сёй той у грыбах чуў Васілёў голас і лесуноў смех. Розныя гаварылі. Васіль жа згінуў назаўсёды. Старая Арына дзень пры дні, гледзячы на слёзы сваёй Алюты, страціла здароўе і заручылася з зямлёю. Алюта і цяпер яшчэ жыве ў панскім маёнтку, ні ўдава, ні замужніца. «Вось да чаго даводзяць п'янства і зухаватасць», — сказаў пан Завальня. «Меў добрага апекуна і паноў добрых, што яму дапамагалі. Жыў бы спакойна сабе. Трэба ж было заводзіць звады з лесуном, шукаць заклятых скарбаў, вітацца на полі з віхорам, называць яго братам. Ох, бачыш, Янка, які асцярожны мусіць быць маладзён. Заўсёды, перш чым што рабіць, трэба падумаць». Не ведаю, дзядзечка, у чым ён тут правініўся, калі назваў братам віхор. І цяпер у завеяную ноч вецер вые, сячэ снегам па вокнах. Калі б я сказаў яму: «Ляці, браце, на поўнач, можа, я за табою хутка падамся». Які ў гэтым грэх? Не, называй братам толькі такога, як сам. А пра віхор просты люд кажа, што гэта д'ябал ездзіць па полі і часам шкоду робіць. Калі так гаварыў пан Завальня, падарожны глядзеў на Янку і ківаў галавою. Не верыш, бо сам не паспытаў такога. Ну, цяпер нам трэці раскажа, што бывала калісьці на свеце. Слухайма. Апавяданне трэцяе. Вужовая карона. У маіх паноў быў лоўчы, зваўся Сямён. Дом яго стаяў недалёка ад маёнтка. Паншчыны ён не служыў, а ўвесь яго абавязак быў вартаваць лес, хадзіць на паляванне з панам, ды прыносіць дзічыну, калі, чакаючы гасцей або перад якім вялікім святам, накажуць з маёнтка. Аднаго дня прыходзіць да яго аканомі, крычыць, стукаючы ў акно: «Сямён, Сямён! Пан казаў, каб ты, што там не было, прынёс да нядзелі пару глушцоў, 2 пары цюцюрукоў і колькі курапатак. Дык не лянуйся, бяры стрэльбу майго выжла, ды ідзі на ловы». Заспяшаўся Сямён, бо была ўжо серада, бярэ стрэльбу, зайшоў у маёнтак і з выжлам ідзе блукаць па лесе.
У нешчаслівы час выйшаў на паляванне, хадзіў дзень на вылёт, а бачыў толькі дятлаў, што дзяўблі сабе на сухіх хваінах, начаваў у лесе, замёрз, бо была ўжо восень. На другі дзень да ўзыходу сонца туляўся па пушчы, але дарма. Нават здалёку не бачыў тых птушак, якіх шукаў, толькі вецер шумеў у дрэвах. Згаладалы сабака ўцёк ад свайго гаспадара, і Сямён, змардаваны і хмурны, вяртаўся дадому, не ведаючы, што рабіць. Сеў ён на калоду і думае сабе: кепска будзе. Пан не дасць веры, што я шчыраваў на ўсю поўніцу, пэўна, западозрыць мяне ў гультайстве. Ах, пакланіўся пенячысціку, абы толькі паспрыяў мне сёння. Ледзь гэтак падумаў, выбег аднекуль велізарны чорны сабака, сеў перад лоўчым і страшнымі вачыма ўтаропіўся на чалавека. Сямён кліче яго да сябе, але сабака не рушыць з месца, а толькі глядзіць, як шалёны. Ахінуў лоўчага неспакой, і дрыжыкі пабеглі па целі. І тут, бачыць, выходзіць з гушчару пажылы чалавек. Валасы зблытаныя ў каўтун, бровы густыя, змарнелы, як быццам ад сонца і ветру твар, вопратка да пят, сядае на пень для паляўнічка і гаворыць такія словы: «Бачу, што торба твоя пустая, і твар хмурны. Пэўна, паляванне няўдалае. Ай, хадзіў 2 дні па лесе, змарыўся сам, і сабака, згаладаўшыся, уцёк ад мяне. Не ўдалося ніводнага разу стрэліць. Дзе ж падзелася тое птаства? Загадалі мне да нядзелі прынесці дзічыны. Ды адкуль яе ўзяць? Бяда будзе». «Не журыся», — кажа незнаёмы. «Паслухай мае рады. Я дапамагу табе. Заўтра 14 верасня, дык увечары ідзі на Ласіную гару. На цэлую ноч будзе табе дарогі, бо сам ведаеш, што гэтая гара адсюль не блізка. Стаіць яна сярод цёмных лясоў, падыдзеш да яе акурат на світанні і бачыш, што схілы яе пакрытыя вужамі. Не палохайся, яны чапаць цябе не будуць. Між іх сустрэнеш вужовага караля. Пасцялі перад ім белую хустку, укленч і пакланіся. Ён кіне табе на хустку сваю залатую карону і з грамадою сваіх вужоў пойдзе ў зімовыя сховы. Слухай, яшчэ дам табе перасцярогу. Ідучы ўначы на Ласіную гару, не палохайся нічога і нічому не дзівіся, іначай дарэмны будзе твой клоп. Калі будзеш мець у сябе вужовую карону, дык гэты чорны сабака, які цяпер перад табою заўсёды, як толькі пойдзеш на ловы, стрэне цябе і павядзе па лясных сцежках, і кожны раз настраляеш столькі, колькі захочаш. Але ніколі не палохайся нічога і не дзівіся нічому, бо калі пахіснешся сэрцам або духам, будзеш нешчаслівы. Не пускай у душу такія пачуцці». Сказаўшы гэта, ён схаваўся ў гушчары, і сабака пайшоў за ім. Сямён правёў поглядам незнаёмага, доўга стаяў задумаўшыся, пайшоў да хаты, узяў белую хустку і са стрэльбаю за плячыма скіраваў да Ласінай гары. Калі зайшоў у дзікую пушчу, дык ужо сутоньвалася. Цямней і цямней рабілася сярод густых хвояў і ялін, а ён далей і далей ідзе ўглыб лесу. Ужо вечарэла, вось ужо і ноч. Глянуў угору, ледь некалькі зорак на небе ўбачыў праз галіны. Адзін ён з людзей быў у той час у лясной пустэльні. Вакол чуў толькі крыкі соваў і пугачоў, ды і гушчары тупат перапалоханага звера. Не першы раз выпала яму блукаць уначы па лесе, і дарога гэтая не страшыла яго. А поўначы лютыя пачвары акружылі лоўчага. Бачыць, як набліжаецца велізарны мядзведзь на задніх лапах, рыкае, ўжо хоча напасці, зграя ваўкоў, натапырыўшыся і сведчачы вачыма, пагражае крывавымі вачамі. Сямён адважна ідзе сярод хіжацкае зграі. Заступіў яму дарогу вышэйшы лес. Волат, які вырваў вялікую хваіну і гразіўся нібы пярун, аднак лоўчы смела мінае ўсё гэта. Месячак паказаўся з-за воблака.
Здаецца Сямёну, што выходзіць ён з лесу і бачыць удалечыні палац, які свеціцца золатам і срэбрам, падыходзіць да тае пекнай пабудовы праз чароўны сад, як быццам вясна і лета сышліся разам. Найпрыгажэйшыя кветкі і даспявае найвыдатнейшая садавіна. Зязюля сумным голасам абзывалася на дрэве, зацёгкаў салавей у хмызняку, чуваць дзіўныя галасы драздоў і шпакоў, і разумее Сямён іх вясёлыя спевы. Спаткалі яго дзяўчаты з вянкамі на галовах, танцуючы, вабілі да сябе. Ён мінуўся гэтыя цуды, не здзіўляючыся і не зважаючы на іх. Зніклі чароўныя здані, падзьмуў восеньскі вецер, і Сямён убачыў на ўсходзе чырвонае неба. Хутка ўзыдзе сонца, спяшае ён да ласінай гары. Калі прыйшоў на прызначанае месца, убачыў чараду вужакоў. Яны, сыкаючы, саступалі з ягоныя дарогі, а ўжо і сонца падымаецца. Страчае Сямён такога велізарнага вужа, якога ніколі не бачыў. Той смела паўзе, а на ягонай галаве зіхаціць золата. Сямён раскінуў белую хустку перад ім і ўкленчыў, вуж скінуў з галавы карону на хустку і папоўз далей, а за ім і іншыя вужы хутка схаваліся за гарою. З радасцю разглядаў Сямён залаты скарб, падобны на два бліскучыя лісцікі, што зарасліся канцамі. Ледзь пакінуў гару, як яго спатыкае велізарны чорны сабака, які ўчора пабег за незнаёмым. Пазірае ў вочы і, здаецца, кажа, каб ішоў за ім. Ідзе лоўчы за сабакам. Той спыняецца і позіркам паказвае на дрэве глушцоў. Разоў колькі стрэліў ён у тым месцы і некалькі штук забіў. Ужо нёс дадому глушцоў, цецерукоў і курапатак, а як падышоў бліжэй да хаты, сабака застаўся стаяць на полі, глядзеў услед паляўнічаму, а пасля знік з вачэй. Паны хвалілі лоўчага, яго спрыт на паляванні, а челядзь і эканом дзівіліся з яго шчасця, з таго, як ён, не маючы сабакі, столькі змог упаляваць дзічыны. З таго часу Сямён стаў найслаўнейшым паляўнічым. Той чорны сабака кожны раз сустракаў яго ў лесе, і Сямён столькі біў розныя дзічыны, што не толькі хапала панам у маёнтку, але і сялянам на продаж. Па ўсёй ваколіцы разнесася пагалоска, што Сямён чараўнік. Быццам некаторыя секлі дровы ў лесе ды бачылі, што ходзіць з ім нейкі чорны сабака, які ў лесе і застаецца. Акім, што некалі сябраваў з лоўчым, раз ціха падышоў пад вакно ягонай хаты, каб даведацца, што той робіць, пачуў, нібыта з кімсьці размаўляе. Зірнуў у вакно, Сямён лашчыць чорнага сабаку, таго самага, што заўсёды сустракаў яго ў лесе. Сабака глянуў у вакно крывавым вокам і знік, а Акім уцёк ад страху. Ужо колькі гадоў уся воласць гаворыць, што Сямёну дапамагае на лобах сам нячысцік, якога трымае ён за пахолка, але паны адно смяяліся з гэтага і не давалі веры. Хоць пан, будучы неяк злоўчым на паляванні, не бачыў чорнага сабаку, аднак змеціў, што дзікае птацтва само ляціць да Сямёна, і той ніколі не схібіў. Жыла ў вёсцы непадалёку Марыся. Прыгожая маладая дзяўчына, дачка набожных бацькоў. Шмат каму яна падабалася, і Сямён меў на яе вока. Спадзяючыся на сваё багацце ды на панскую ласку, меў надзею, што Марыся будзе ягонай. Аднаго дня, калі ішоў на паляванне, убачыў ён Марысю. У яе быў вянок на галаве, і кветкі так ёй пасавалі, што выглядала яна надзвычай прыгожаю. Ходзячы непадалёку ад сваёй нівы, збірала суніцы. Падыходзіць Сямён, просіць ягад. Не адмаўляе яму дзяўчына. Пытае лоўчы, ці падабаецца ён Марысі. «Людзі кажуць, што ты чаруеш», — адказала тая. «А я баюся чараўнікоў». «О не, Марысю, нікога я не чараваў і не ведаю такога ганебства. Калі праўду кажаш, я нашу на шыі пасвянцоны ў час юбілею крыжык, які можа грахі адпускаць. Пацалуй мой крыжык». «Ахвотна», — адказаў Сямён, і ледзь пацалаваў крыжык, як тут з травы падняў галаву велізарны вуж,
нібыта хацеў зірнуць на Марысю. Перапалоханая дзяўчына закрычала. Сямён схапіў камень і выцеў вужа. Той, сыкаючы, схаваўся ў траве. А пасля раптам з'явіўся чорны сабака, загаўкаў і знік. Марыся ад страху дрыжыць, ледзь жывая. Сямён правёў яе дадому і адтуль зноў ідзе на паляванне. Толькі ўжо не сустрэў яго ў лесе чорны сабака. Убачыў цецярука, стрэліў, але замест птушкі пень гнілы ўпаў на зямлю. Спалохаўся Сямён, вяртаецца да хаты, аж там безліч вужоў, сыкаючы, паўзуць пад лаву і пад печ. Адчыніў скрыню, выняў вужовую карону, а яна ўжо не залатая. Два пажоўклыя бярозавыя лісточкі. Стаіць, як слуп, і не ведае, што чыніць. Доўга яшчэ дакучалі вужы небараку Сямёну. Не давалі спакою не толькі дома, але на гасцінах. Калі завітаў да суседзяў, не раз, не боючыся людзей, з'яўляўся перад ім немаведама адкуль вуж. У гэты момант нехта загрукаў у браму, і сабакі забрахалі. Выбег парабак і, вярнуўшыся, паведамляе: прыехаў пан Марагоўскі. Пан Завальня саскочыў з ложка, хуценька апранаецца, каб павітаць госця. «Ці не дазволіш мне пераначаваць, пане Завальня?» – сказаў Марагоўскі. «У такую завіруху твой дом – адзіны прытулак». І гэтыя таксама, зірнуўшы на падарожных, схаваліся ад буры і, пэўна, баюць пану казкі. Сяляне і парабкі адзін за адным падаліся ў пакой для чэлядзі. «Я перашкодзіў, але маю чалавека, які заменіць усіх. Мой фурман Якуш любіць расказваць прыгоды, хоць бы і цэлую ноч. Няхай толькі коней выпража. Ах, як я замёрз!» Пан Завальня адразу загадаў сваёй сваячцы прыгатаваць што-небудзь на вячэру. «А што, пані асэсар, можа, кроплю гарэлачкі? Яна крыху адагрэе. Пан, пэўна, едзе ў Полацак забраць сына, бо ўжо хутка каляды, это добра. Няхай адпачне ад вучэння і перабачыцца з роднымі. А пан дзетак сваіх Стася і Юзіка будзе забіраць дадому? Трэба, паслязаўтра мушу пасылаць. Даручы мне, я забяру. Вельмі буду ўдзячны, калі пан такі ласкавы». Пасля пан Марагоўскі, загаварыўшы да мяне, прасіў, каб на каляды прыехаў і пабыў колькі дзён у яго. Паклікаў, маўляў, ён шмат маладых гасцей, з якімі прыемна будзе прабавіць час. Хутка прынеслі вячэру. Мой дзядзька, размаўляючы з госцем, усё мяне нахвальваў. «Нябож, мой Янка, відаць, часу у езуітаў не марнаваў, шмат цікавага з розных ксёнжак ведае. А ці любіць нашы беларускія казкі? Ну, калі тут нядаўна колькі падарожных сялян апавядалі, што выпала ім бачыць або чуць у жыцці, дык я запрыкмеціў, што Янка толькі іх і слухаў. Ён любіць такія гісторыі, але ж праўда, і гісторыі былі цікавыя пра чары ды пра людзей, што пабраталіся са злым духам. А вось і мой фурман Якуш шмат бачыў і чуў у сваім жыцці. Пачне апавядаць, Бог ведае, адкуль у яго бярэцца, а ўжо што да ваўкалакаў, дык з першага позірку іх пазнае. Вось акурат перад гэтаю бураю сустракаем мы двух ваўкоў, што спыніліся паблізу ад дарогі. «Я бяру стрэльбу і хачу стрэліць». Якуш павярнуўся да мяне і закрычаў: «Не страляй, паня, бо ў іх душы чалавечыя. Калі заб'еш якога, дык душа ягоная пойдзе ў пекла, не адпакутаваўшы за грахі. А за гэта і пан адкажа перад Богам». Не скончыў ён яшчэ гаварыць, а ваўкі уцяклі. Пасля вячэры паклікалі Якуша. «Ну, Якуш, — сказаў Марагоўскі, — за тое, што гаспадар быў ласкавы пусціць нас на начлег у гэтую лютую буру, раскажы што-небудзь пра ваўкалакаў. Толькі глядзі, кажы праўду». Сябры,
Вы слухалі старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Літаратурная анталогія. Шаноўныя слухачы, прапаную вашай увазе старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Апавяданне чацвёртае. Ваўкалак. Не ўсё нам у жыцці выпадае бачыць, але раскажу тое, што пачуў ад свайго суседа. Пра гаротніка, якога чараўнік перавярнуў у ваўка, і які шмат гадоў пакутваў, блукаючы па лясах. У адной мясцовасці недалёка ад горада Невеля жыў селянін. Ведалі яго суседзі, і іншыя яго памятаюць, зваўся ён Марка. Дзіўнае было ягонае жыццё, ніколі не бачылі яго вясёлым, заўсёды маркоціўся, быў неспакойны, быццам штосьці страціў. Любая грамада была яму не да душы. Калі людзі ідуць на кірмаш, пагуляць, паскакаць або збіраюцца вольны дзень на ігрышча ля карчмы, дык ён самотны заўсёды ці то ў хаце, ці то блукае дзе-небудзь у полі, задумлівы і журботны. Сёй той пытаўся ў яго, чаму ён такі? І заўсёды Марка адказваў: «Шмат я пакутваў, нішто мяне ўжо на свеце не займае, памёр я для свету». Мой сусед сябраваў з ім, і Марка яму так аднаго разу апавядаў пра сваё жыццё. Былі часы, калі я быў вясёлы, а ніводная забава, а ніводзін кірмаш не абыходзіліся без мяне. Гулі і скокі былі ў мяне ў галаве, але гэта недоўга трывала. Пазнаёміўся я з Алёнаю. Гожая была дзяўчына, дачка заможных бацькоў, упадабаў яе больш за ўсіх іншых дзяўчат, якіх ведаў. Стараўся часцей яе бачыць, бываць у хаце яе бацькоў, паказваючы кожны раз маю прыхільнасць. Прыгарнулася і яна да мяне. Пра гэта маё няшчасце і прычынілася. Багата хто да Алёны заляцаўся, ды хацеў за жонку ўзяць, а найперш быў Ілля. Выведваў ён пра ўсё і дакладваў пану, за што і меў ад яго ласку. Пан яму ва ўсім больш дазваляў, чым іншым. У любую пару меў права лавіць рыбу ў панскіх азёрах, танна купляў жывёлу і выгадна прадаваў. Часта пасылалі яго ў горад купіць што-кольвік для двара, і кожны раз ён нешта клаў у сваю кішэню. І гэтак ашукваючы ў гандлі і абкрадваючы пана, зрабіўся Ілля багатыром. Меў шмат прыяцеляў і ласку ад пана, бо той меў яго за самага надзейнага лёкая, любіў і верыў яму больш, чым каму іншаму. Дык вось, пасылае гэты пыхлівы Ілля сватоў да Алёны. Але атрымалі сваты гарбуза, бо яна прызналася бацькам, што не любы ёй гэты залётнік. Ілля, пачуўшы пра гэта, кажа: «Не Алёніна воля, а панская, што не схацела рабіць па-добраму, зробіць па ўказу». Пайшоў ён у маёнтак і дабіўся свайго, загадалі Алёне ісці за яго замуж. Суседзі, ведаючы пра маю прыхільнасць да Алёны, смяяліся з мяне здзекліва, кпілі з маей някемнасці, з безразважнай любасці ды з адвагі, з якой хацеў я ўсіх, нават багатыроў, змагчы і Алёну павесці да шлюбу. І не раз раззлаваны такімі з'едлівымі жартамі адказваў я, што нядоўга Ілля мецьме панскую ласку, а грошы, сабраныя ашуканствам і крадзяжом, шчасця не дадуць. І Алёна была б шчаслівейшая, каб выйшла за чалавека, хоць беднага, але пачцівага. Дачуўся Ілля, што так пра яго кажуць, і паабяцаў помсціць, як толькі выпадзе нагода.
Надыходзіў дзень вяселля. Алёніны бацькі, ведаючы пра маё каханне да іх дачкі, сказалі мне, што волю панскую не пераменіш, хоць яна і несправедлівая, і без усякай літасці. Прасілі, каб пагадзіўся з лёсам, быў іх прыяцелем і прыйшоў на вяселле. Хоць і неахвотна, але згадзіўся я на тое. Вяселле было шумнае, гасцей болей, чым на кірмашы, маладыя, абое багатыры. Сабраўся люд з усяе ваколіцы, у некалькіх месцах на вольным паветры спявалі і пад музыку скакалі. Алёна была ў шыкоўным строі, все яе віншавалі, зычачы шчасця і радасці. Сам пан прыехаў на вясельную бяседу. Ілля яго частаваў, пан размаўляў з ім, пагаджаючы між вясельнікамі. Малады прыкмеціў мяне сярод гасцей. Я стаяў сумны, бо мяне не толькі нішто тут не займала, а наадварот, вся гэтая весялосць наводзіла нудоту. Ён глянуў на мяне са здзеклівай усмешкай і пайшоў з панам далей. Праз нейкі час падыходзіць да мяне дудар Арцём, пажылы чалавек, і кажа: «Чаго сумуеш? Выпі са мною гарэлкі і будзеш весяліцца, як і іншыя». Бярэ мяне за руку і цягне да стала з поўнымі бутэлькамі і закускаю. Не адмовіўся я ад запрашэння. Мы выпілі па 2 кілішкі гарэлкі. Тут нехта незнаёмы, гледзячы на мяне збоку, сказаў з усмешкай: «Ну, цяпер ён паскача». Арцём раптоўна мяне пакінуў, узяў сваю дуду і пачаў іграць, а на мяне напаў яшчэ большы смутак. Нешмат прайшло часу, як падыходзіць да мяне мой сусед і, гледзячы мне ў вочы, кажа: «Што з табою? Чаму твой позірк такі страшны, нібы ў звера якога?» Нехта яшчэ абазваўся: «Ага, сапраўды, у яго вочы, як у ваўка, свецяцца». І іншыя, што побач стаялі, таксама паўтарылі гэта і палахліва глядзелі на мяне. Не ведаю, што рабілася са мною, але я ўвесь дрыжаў. Здавалася, што гэтыя людзі зычылі мне чагосьці найгоршага. Алёна, стоячы непадалёк, размаўляла з маці, зірнула на мяне і ад сполаху закрычала: «Ах, што дзеецца з ім! Глянь, мама, якія страшныя ягоныя вочы! Няхай бы ён ішоў сабе адсюль!» Пачуў я гэтыя Алёніны словы, і мяне бы пярун ляснуў, памутнела ў вачах, прытомнасць страціў. Пакідаю бяседы і, не ведаючы, куды ісці, бягу па дарозе, сустракаю кабету, што вела за руку маленькае дзіця. «Ах, не глядзі на маё дзіця!» — крычыць яна мне. «Ты заб'еш яго сваім страшным позіркам!» Уцякаю ад перапалоханай кабеты і бягу дадому. Падбег да свае хаты, сабака мой не пазнаў мяне. Дарэмна голасам хачу яго супакоіць, ужо словы сказаць не магу, толькі енк, падобны да выцця, выходзіў з маіх грудзей. Лютая трывога апанавала мяне. Парбак майго суседа паглядзеў на мяне і ўразіўся. «Чаму гэта, кажа, твой твар і рукі абраслі поўсцю?» Глянуў на сябе і, як непрытомны, пакідаю свой дом і бягу ў поля. Жывёла, што пасвілася там, уцякае ад мяне, сабакі кідаюцца, і я хуценька хаваюся ў лесе. Бягу праз пушчы і дзікія пустэльні, падаю ў засені густых ялін. Тут, зірнуўшы на сябе, убачыў, што рукі і ногі мае ўжо перамяніліся ў воўчыя лапы. Хацеў заплакаць над сваім няшчасцем, а жахлівае выццё вырвалася з маіх грудзей. Блукаў я па гарах і лясах у абліччы страшнага звера. Думкі і пачуцці ў мяне засталіся чалавечыя. Памятаў мінулае і, задумваючыся пра сваё цяперашняе жыццё, мучыў сябе лютай роспачу, не ведаючы, ці будзе канец гэтаму няшчасцю. У хмызняку шукаў птушыныя гнёзды, лавіў зайцоў і іншую дробную звярыну. Гэта была мая ежа. Не падыходзіў да чалавечага жытла, бо ведаў, што ўсе людзі мае ворагі, што яны заўсёды будуць рады забіць мяне. Аднак чыніць ім шкоду не хацеў. Не раз у нядзелю я чуў голас касцёльных званоў і выццём прасіў Бога, каб злітваўся над маім лёсам.
Шмат разоў хацеў падысці цёмнай ноччу да касцёла, але сабакі, выбегаючы з вёскі, адганялі мяне, а часам чуў людскія крыкі і стрэлы. Тады бег колькі змогі да лесу, каб толькі схавацца ад напасці. Кожную раніцу выў я, вітаючы сонца, ды прасіў у неба спажытку на новы дзень. Увосень зімовымі начамі у залевы хаваўся я, дрыжучы дзе-небудзь пад густой яліною. Шум ветровак унаў мяне ў сумныя ўспаміны мінулага. Узімку почасту па некалькі дзён я быў галодны, знясілены, блукаў страшэнныя маразы па полі, каб толькі ўпаліваць што-кольбек. Мой спачын заўсёды быў кароткі, і нязменна снілася мінулае. Бацькоўскі дом, сябры мае маладосці, прыязныя суседзі, тыя хвіліны, калі прыйшло каханне да Алёны, забавы нашай размовы, яе вясёлыя вочы, яе зграбная постаць у шыкоўным строі з вянком на галаве. Всё гэта прыходзіла да мяне ў сне, але здавалася явою. Часам я бачыў яе неспакойную, уцякала ад мяне, бо перапалоханая гнала мяне прэч ад сябе, як колісь на вяселлі, калі мяне падгавораны Арцём напаіў зачараваную гарэлкаю. І пасля такога жахлівага сну я, дрыжучы ўвесь, усхопліваўся. Некалькі гадоў прабыў я у такім жахлівым стане. Расла моя ненавісць да людзей, калі я думаў пра іхні блуд, несправядлівасць, незычлівасць да роўных да сябе. Вырашыў я шкодзіць ім ва ўсім, як яны шкодзяць адзін аднаму пры зручным выпадку, абы толькі мець сабе карысць. Дык нападаў, калі толькі можна было, на іх жывёлу і свойскіх птушак, не ішчэў дашчэнту. Аднаго разу памятаю, як сёння была вясна. Зелянеў лес, дні стаялі ясныя і цёплыя. Я краўся ўзлескам да вёскі, дзе жыў Арцём. Бачу, на пагорку ходзяць пастухі ля жывёлы. Арцём арэ поля, а непадалёку ад хмызоў маленькая дзяўчынка пасе гусі. Ён кліча яе да сябе, называючы ганкаю, і пасылае да хаты. Да дзяўчынка хутка вярнулася і зноў падышла да гусей. Я зразумеў, што гэта яго дачка. Калі з гушчару пазіраў на яе і бацьку, запалаў ва мне гнеў помсты. Арцём, нягодны чалавек, давёў мяне да такога стану, што жыву, гнаны адсюль у абліччы страшнага ваўка. Няхай жа і ён паенчыць над стратаю свайго дзіцяці. Выскокваю з лесу і хапаю дзяўчынку. На дачын голас бяжыць бацька і ў роспачы кліча на дапамогу. Чую крыкі пастухоў. Сабакі на мяне напалі, скусалі да крыві, але нішто не магло мяне стрымаць. Хутка хаваюся ў пушчу, нясу сваю здабычу ўсё далей і далей у глыб лясоў. Там, адкуль малая ўжо не вернецца сама да хаты, там кідаю яе. Яна доўга ляжала непрытомная, а калі ачнулася, крычала, блукаючы па лесе роспачным голасам. Яе лямант і плач гінулі марна сярод густых хвояў і ялін, і я, цешачыся помстаю, пакінуў яе у лясной пустэльні. Аддаліўся ад таго месца, дзе блукала гэтая няшчасная ахвяра мае злосці. Толькі недоўга цешыла мяне тая помста. Калі мінуўся запал гневу, прыйшла думка, што Ганка — беднае дзіцё, пакутае без віны. Вярнуўся я назад, але нідзе я знайсці не мог. Глуха было ў лесе, і голас яе ўжо не чуўся. Напаў на мяне нязносны смутак. Я зразумеў, што помстаю не супакоіш пакуты. Дзе б я ні быў, усюды не даюць мне спакою бацькава роспач, лямант пакінуты ў лесе дачкі і сабакі, што гонячыся за мной, раняць зубамі да крыві. Здавалася, што яны ўсюды нападаюць на мяне. Перабягаў я з аднаго леса ў другі, ды нідзе не мог знайсці спакою. Прапаў сон, бо і ў час адпачынку заўсёды гучалі ў маіх вушах роспачны голас бацькі, лямант дачкі, і сабакі рвалі маё цела. Аднаго дня ўбачыў я знаёмых сялян. Схаваўшыся ад паўдзённай спёкі, сядзелі яны ў засені дрэваў, а непадалёку хадзілі выпражаныя з вазоў коні. Падкраўся да іх і, затаіўшыся за хмызняком,
слухаў, пра што яны размаўлялі між сабой. Пачуў, як адзін з іх гаварыў пра мяне. Дзе ж блукае цяпер у воўчай шкуры Марка? Шкада гэтага чалавека. Ось ужо колькі год пакутае агаротнік. Эх, каб ён трапіў, як да чараўніцы Аксіні, кажуць, яна лёгка ператварае людзей у звяроў і зноў вяртае ім чалавечае аблічча. Не ведаю, дзе яна жыве, аднак чуў, што недалёка ад гэтых гор і лясоў. Усцешыла мяне такая навіна. Вырашыў абысці ўсе горы і лясы гэтага краю, абы толькі знайсці Аксініна жыццё. Некалькі дзён і начэй блукаў я без адпачынку па дзікіх пушчаў, з вяршыні высокіх гор аглядаў бязлюдныя мясціны, спадзяючыся, што дзесьці там хаваецца яе самотная хаціна. Выбягаю з лесу ў лог. Ранак быў ясны і ціхі. Бачу котка на траве, шыя і лапкі белыя, спінка ў паскі, светлыя і цёмна-папяловыя шустрыя вочкі. Скача котка, імкліва ловіць лапкамі матылёў на кветках. Доўга глядзеў з хмызняку на яе вясёлыя падскокі і гульні. Урэшце захацелася схапіць яе, кідаюся, але лёгка, як вецер, адскочыла яна і бяжыць на пагорак. Даганяю, і вось-вось хацеў ужо схапіць, аж яна ператвараецца ў сароку і ляціць над зямлёй. Гонячыся далей, убачыў самотную хаціну. Сарока села на страху і зноў перакінулася ў котку. Бачыў всюды поўна катоў, размаітыя масці, каты на даху, каты на вокнах, каты на падворку, ўсюды каты. І я зразумеў, што тут жыве чараўніца Аксіня. Доўга стаяў я і думаў, ці ісці да яе. Яна мяне не прыме ў воўчым абліччы. Трэба з ёй дзе-небудзь на праходцы спаткацца, пакорліва ўпасці да яе ног і прасіць злітавацца над маім лёсам. Схаваўся я ў лаўжы і чакаў тыя шчаслівыя хвіліны. Сонца схавалася за лясы і горы, узлескі ўжо пакрыў вечаровы змрок, а недалёкае возера, акружанае густою лазою, яшчэ свяцілася. Бачу, усе каты з хаты, з даху, з падворка бягуць на луг, зрываюць зубамі нейкую траву і ўміг вока ператвараюцца ў дзяўчат. Рассыпаюцца між кустоў, спяваюць песні, скачуць, іншыя зрываюць кветкі і в'юць вянкі. Бягу і я на лугавіну. Убачыў тую траву з дробненькімі блакітнымі кветачкамі, як толькі я сарваў і праглынуў, адразу ж прымаю чалавечае аблічча. З невыказнай радасцю бягу ў гурт легкадумных русалак, скачу з імі, бегаю, весялюся, зусім забываю пра сваё няшчасце. Гэтыя гульні і радасць доўжыліся да позняй ночы. Змоўклі ўсе птушкі ў лесе, толькі крычалі няясыці. Прыляцела сава і, седзячы на чараўніцынай страсе, свяціла вачыма і рагатала, і кугакала, нібы немаўля. Тут нечакана зашумеў лес, і вада ў возеры пачала плёскаць аб бераг. Русалкі закрычалі «Поўнач! Поўнач!» і адразу все перамяніліся ў котак і пабеглі на Аксінін падворак. Адны караскаліся на дах, другія праз вакно хаваліся ў хату, а я, зноў зрабіўшыся ваўком, пабег у лес, лёг пад густой яліну і разважаў пра гэтае здарэнне, шкадуючы, што нядоўга пабыў чалавекам. Вырашыў застацца тут і хоць на кароткі час забыць пра сваё няшчасце. Назаўтра прычакаў вечара, і таксама коткі ператвараліся ў дзяўчат, а да мяне вярнулася чалавечае аблічча. Я бавіўся з імі, весела і непрыкметна бег час. Тут адна з зачараваных дзяўчат, гледзячы на мяне, з нейкай пагардаю сказала: «Мне ён не падабаецца». «Чаму не падабаюся?» — пытаюся, падыходзячы да яе. «Таму што бачыла, як ты ператвараешся ў ваўка, а я ваўкоў ненавіджу, бо праз ваўка я няшчасная». «Як гэта?» «Калі я жыла яшчэ з бацькамі, пасвіла гусі ў поле. Воўк схапіў мяне і занёс у лясныя нетры. Кінуў там, а сам знік. Блукала я па пушчы, плакала і крычала, не ведаючы, ў які бок падацца. Раптам на мой голас прыляцела ў воблаку чорная птушкі Аксіня
перамянілася ў кабету і, узяўшы мяне за руку, сказала: «Ты не выйдзеш з гэтай лясной пустэльні, нападуць на цябе дзікія звяры і разаруць. Ідзі лепш у маю хату. У мяне жыць весела, штовечар скокі і песні. Ты ж маладая дзяўчына, відаць, любіш паскакаць». Не хацела спачатку яе слухаць, але падумаўшы, што ў гэтых дзікіх лясах ніхто мне не дапаможа, згадзілася ўрэшце з яе прапановаю. Не ведаю, як я апынулася ў хаце ў гэтай чараўніцы. О, пракляты ваўкалак! Чаму ж ты мяне не разарваў у лесе? Лепш памерці, чым быць цэлы дзень зверанём і толькі на хвіліну забываць пакуты. Слухаючы ганчыны нараканні, задрыжаў я ўвесь. Імгненна ператварыўся ў ваўка, і адазваліся ў памяці бацькава роспач, лямант няшчасныя дзяўчынкі, і сабакі пачалі рваць маё цела. Кідаюся ў лес, бягу ўсю ноч без спачынку, нідзе не магу схавацца ад жахлівага ўспаміну і пагоні тых страшных сабак. Нясцерпнае зрабілася жыццё. Нідзе не знаходжу спакою, бегаю ў роспачы па гарах і лясах, страціў ужо і надзею, што калі-небудзь хоць на хвіліну пакінуць мяне пакуты. Блукаючы без адпачынку, перабягаў неяк ля палетка, дзе ў засені бярозы палуднавалі аратыя. Бачу, едзе па дарозе ксёндз. Спыняецца, падыходзіць да сваіх парафіянаў. Пачалася доўгая размова пра розныя духоўныя рэчы. Ксёндз іх павучаў, каб жылі між сабой у згодзе і ў сяброўстве, даравалі адзін аднаму крыўды і не думалі ніколі пра помсту, бо помста найболей супярэчыць рэлігіі і агідная Богу. Яна прыніжае чалавечую годнасць да стану жывёлы, а дабрачыннасць і лагоднасць улагоджваюць міласэрнасць Божую. Схаваўшыся ў густым кустоўі, я чуў усе словы ксяндза і адразу вырашыў не толькі не шкодзіць людзі, але нават старацца ім служыць і дапамагаць, у чым толькі змагу. А можа, і нада мной Бог злітуецца. Душа ж моя несмяротная. З гэтымі думкамі і пакінуў я ксяндза і аратых. Прайшло некалькі дзён. Блукаючы, думаў сам сабе, што я магу зрабіць добрага ў такім пагарджаным усімі воўчым абліччы. Ледзь падыду да чалавечага жытла, як усе крычаць на мяне і сабакамі скуюць. Дык мушу як найхутчэй уцякаць у лес. Аднак жа не адмовіўся ад свайго намеру. Колькі разоў адганяў лісіцу, што падкрадвалася да гусей ці індыкоў, якіх небачліва пакідалі ў полі. Калі заўважыў непадалёку ад гавяды мядзведзя, дык выбег першы з лесу, каб адагнаць статак з небяспечнага месца і папярэдзіць пастухоў. Не раз адбіраў барана, якога воўк выхапіў з чарады якой-небудзь беднай удавы. Вот так жывучы, я крыху супакою свае думкі, мог ужо заснуць, хоць і ненадоўга. У сне мілыя мроі нагадвалі мне мінулае, калі быў яшчэ чалавекам. Было гэта ў жніўні, у добрае надвор'е. Я блукаў у родных ваколіцах, калі на палетках даспела збажына. Недалёка ад сябе бачу Алёну. Яна жала на сваёй ніве, а на мяжы, лежачы на снапах, спаў маленькі хлопчык. З прыемнасцю глядзеў я на гэты малюнак, цешыўся, што Алёна шчаслівая, спакойна жыве са сваёю сям'ёю. Бог благаславіў іх гаспадарку, і жыта добра ўрадзіла на іхняй ніве. Пакуль я любаваўся на ўсё гэта, выскоквае з лесу воўк, хапае хлопчыка, на крык дзіцяці кідаецца матка. «Ратуйце, дзіцятка маё!» — крычыць яна, і падае непрытомная. Я даганяю ваўка, адбіраю непакусанае яшчэ дзіця, адношу да маткі. Суседзі, што прыбеглі на ратунак, дзівіліся з усяго гэтага, і я ўцёк у лес. Нейкае прыемнае пачуццё і ціхамірнасць ахінулі мяне пасля гэтага здарэння. Я лёг пад дрэвам і заснуў у салодкіх мроях. Вярнуўся ў сне ў сваю шчаслівую маладосць, і так мне было лёгка, што, як птах, пералятаў з месца на месца. Бачу перад сабою такі прыгожы сад, якога ніколі ў жыцці не сустракаў. Гай, поўны шчабятання птушак, а пёры на іх лепшыя і прыгажэйшыя, чым нашы вясковыя краскі.
Чыстыя крынічныя воды струменіліся тут і там. Некаторыя дрэвы былі ў пахучай кветені, а на іншых даспявалі плады. Заўважыў на пагорку кіліхі велізарных лілій, якія разлівалі прыемны водар. Толькі хацеў сарваць колькі кветак, з'явілася перада мною Ганка. Сукенка на ёй белая, як лілея, і кажа мне: «Не рві маіх кветак. Я садзіла гэтыя лілеі на сваёй магіле, палівала слязьмі сваімі, і, сказаўшы так, знікла. З саду пералятаю зноў у нейкую дзікую пустэчу, блукаю сярод стогадовых хвояў, ледзьве знаходжу сцяжынку, якая выводзіць мяне да нейкай велізарнай гары. Хачу залезці на вяршыню, агледзець ваколіцы, убачыць адтуль вёску, дзе колісь была хата маіх бацькоў, але з усіх бакоў гары бездань, якая не дазваляе ісці далей. Тут сустракаю нейкага волата. Ён бярэ мяне за руку, загадвае ісці за ім, выводзіць з лесу на нейкае велізарнае поле, дзе крыжуюцца дарогі і мноства там падарожных, што едуць або ідуць пеша. Узыходзім на пагорак, дзе была магіла. На ёй стаяў драўляны крыж, а непадалёку тырчала ўбітая ў зямлю рыдлёўка. Волат загадвае мне адкапаць магілу і дастаць адтуль мерцвяка. Ахоплены страхам, выконваю ўсе волатавы загады, дастаю з зямлі велізарны шкілет. «Гэта будзе тваё цела», — гаворыць мне велікан. «Мусіш плакаць у ім, пакуль не паклічуць цябе да новага жыцця». Я дрыжаў увесь ад страху, прасіў, каб даў мне спакой. Але волат моцна штурхнуў мяне, і я ўпаў на велізарныя грудзі шкілета, а разам з ім у яму. Барукаючыся са смерцю, я прачнуўся. Бачу, я чалавек. Вопратка тая самая, якую я надзеў колісь, ідучы на Алёніна вяселле. Я не верыў, што гэта было наяве. Баяўся скрануцца з месца, абы толькі не зніклі такія салодкія мроі. Доўга быў я ў задуменні, падняў вочы да неба і дзякаваў Богу, што ўратаваў мяне ад таго жаху. Падняўся я з долу з невыказанаю радасцю. Здавалася мне, што ўсе дрэвы і птушкі віншавалі мяне з новым жыццём. О, як соладка спазнаць міласэрнасць Божую. Жахлівы лёс чалавека можа зраўняцца са звярыным. Калі гэтак апавядаў Якуш, певень заспяваў ужо другі раз. Пан Марагоўскі выняў з кішэні старасвецкі гадзіннік, падобны да сплюснутага шара. «Ого, — кажа, — мінула гадзіна пасля поўначы. А што, пане гаспадар, ці не час ужо адпачываць? Усіх прыгод ад Якуша не выслухаеш, у яго іх на цэлы месяц, а да таго ж яшчэ любіць пагаманіць і гатовы не спаць да самага світання. Вялікі дзякуй, пане асэсар, што зрабіў мне гэтую прыемнасць. Скажу пану шчыра, такія апавяданні заўсёды мне па душы, асабліва калі ўмее хто іх добра расказваць. Якуш, мусіць, чалавек кемлівы, якую мае памяць незвычайную, ніводнай драбніцы з жыцця таго гаротнага маркі не прапусціў. Але ж пан асэсар заўтра ад мяне не паедзе рана, бо, як сам пан чуе, яшчэ вые вецер за сцяною. Хто ведае, можа, і заўтра будзе завіруха. О, ўдзень будзе бура страшная, як-небудзь знойдзем дарогу. Дабранач, пане гаспадар». Якуш пайшоў у пакой для чэлядзі, Марагоўскі ў сваю пасцелю, што даўно ўжо яму падрыхтавалі. Я, пажадаўшы дзядзьку і госцю добрай ночы, пайшоў у свой пакой. Патушылі свечкі, всюды ціха, толькі выў вецер за сцяною, і цвыркун абзываўся пад печчу.
Сябры, вы слухали старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Літаратурная анталогія. Шаноўныя слухачы, прапаную вашай увазе старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Рыбак Родька. У ціхім балоці чэрці родзяцца. Прыказка беларускага люду. Мой дядька зірнуў праз вакно на возера і сказаў мне: «Што гэта такое, што Родька дасюль не прывозіць рыбы? Хутка і калядная куцця. Вяртаючыся з Полацка, пан Марагоўскі, можа, застанецца ў мяне на свята, а можа, яшчэ хто-небудзь з суседзяў наведаецца». Пэўна, яму не пашанцавала, дядька, бо, памятаю, рыбакі скардзіліся, што гэтымі днямі не было ўлову, дык і яго надзеі не спраўдзіліся. О, не, Янка, не, ты не ведаеш гэтага рыбака. Ён у сваім рамястве чалавек незвычайны, ніколі не вяртаецца дадому з пустымі рукамі, ведае ўсе падводныя сховы. Здаецца, што пад лёдам бачыць, дзе хаваюцца ляшчы, шчупакі ды іншая рыба. Увосень, калі неба закрываюць чорныя хмары і вые вецер, я з трывогаю паглядаю ў акно, як ён закідвае нерад на возеры, бура ўздымае пакрытыя пенаю хвалі, а ён, нібы нырок, то з'явіцца на паверхні ў рыбацкай лодцы, то знікае сярод шумлівых хваляў, а над ім лётаюць толькі белыя крачкі. І ў такую буру ён не раз прывозіў мне рыбу і вяртаўся дадому, хоць жыве на востраве, які адсюль так далёка, што ў ясны дзень ледзь згледзіш. Надта смелы, а ці не зазнаў калі няшчасця? Не, сам ніколі не паспытаў бяды, а неспрактыкаваных у гэтым рамястве яшчэ і ратаваў, калі гінулі ў буру. Пра яго такія цуды апавядаюць, што цяжка даць веры. Быццам Родька, ведаючы, што адна рыба лепш ловіцца ў непагадзь, другая ў ціхі ясны дзень, выклікае вецер на возеры, бунтуе ваду, а калі гэта не трэба, вецер адсылае прэч, вяртае ясны дзень і па спакойнай вадзе, напоўніўшы лодку рыбаю, з песню вяртаецца дадому. З гэтай прычыны некаторыя думаюць, што ён чараўнік. А можа, і служаць яму злыя духі? Ты ж, дядька, і сам верыш, што ёсць чараўнікі. Веру, але Родька чалавек добры, так людзям здаецца. Чараўнікі ж, што знаюцца са злымі духамі, шкодзяць людзям, а я не чуў, каб ён каго пакрыўдзіў. У нядзелю ходзіць у касцёл і старанна моліцца. Дарэчы, ён падданы езуітаў. Калі мы так размаўлялі, загаўкаў сабака на панадворку, Завальня глянуў в акно. «Ось, — кажа, — пра пана памоўка, а пан на парог». Дачакаўся я нарэшце. «Везе, Родька, рыбу». Заходзіць Родька. У руках зроблены са старога нерата залубянелы на марозе мех, здавалася, што сплецены ён з дроту, а з меха прасвечвалася срэбная луска свежай рыбы. Росту ён быў малога, твар бледны і сухі, жарыя вільготныя валасы няхайна падалі на плечы. У маіх вачах ён быў падобны ў гэты момант на трытона, які, усплыўшы з марскога дна, трапіў у ракавіну ў кампанію Нептуна або амфітрыты. Рыбак пакланіўся і высыпаў рыбу на падлогу. «Даўно чакаў, — сказаў Завальня. Всё пазіраў у вакно. Пачаў ужо хвалявацца, думаючы, што і цябе вось няшчасце напаткала. Дзякуй Богу, і сёння яшчэ моя праца не марная. Але ж цяпер час такі, всюды патрабуюць рыбы. Мусілі туды і сюды даставіць добрым панам і суседзям. А ўзімку, — сказаў я, — ці клічаш у памагатыя вецер, каб лепей лавілася? Кажуць, нібы вадзяніка, слухаюць цябе вецер і хвалі». Ён, гледзячы на мяне з усмешкаю, кажа: «Мае паслы, белыя крачкі,
наводзяць вецер і буру, але цяпер іх няма, адляцелі ў вырай. Не, паніч, не давай веры ўсяму, што людзі кажуць. І езуіты не таму нас вучаць, каб мы выклікалі злых духаў на дапамогу. Хто працуе, таму і Бог дапамагае, а ніякіх не хачу я ведаць таямніц, ад якіх душа цяжкая. Мой дядька, перапыняючы гаворку, прамовіў: Янка чалавек яшчэ малады, цяперашняга свету не верыць ні ў якія чары, а толькі жартуе з цябе. Пасля Завальня загадаў пазбіраць рыбу з падлогі, заплаціў Родзьку колькі належала, пасадзіў на лаве, прынёс гарэлкі і хлеба на прыкуску. Выпіўшы і закусіўшы, Родзька, пазіраючы на мяне, сказаў: «Маладыя людзі не бачылі і не чулі, што дзеецца на свеце, таму і не вераць. Я шмат расказаў бы пра гэта, але час позні, сонца нізка, трэба ехаць дадому». Мой дядька рады. Рыбак можа нешта цікавае расказаць. Налівае госцю яшчэ кілішак гарэлкі і кажа: «Раскажы нам якую цікавую гісторыю, што зазнаў сам або чуў ад старых людзей. Ну, дарэчы, цяпер неба яснае і ветру няма, не будзеш блукаць, але хоць бы і завее дарогу замяла, табе кожная купіна лазы ці трыснягу густога пакажа шлях, бо ты з дзяцінства ведаеш на гэтым возеры кожны куток». Родзька ўжо крыху захмялеў, твар ягоны палагаднеў і заружавеўся. «Ну, добра, раскажу пану, як у нашых краях праз чары і праз шкодлівых людзей распладзіліся злыя духі». «Ці ж злыя духі, — сказаў я, — могуць пладзіцца як звяры?» «Могуць, могуць, бо людская злосць ім найлепшая паша. У нашых ваколіцах старыя памятаюць шчаслівейшае жыццё, калі было яшчэ шмат пачцівых, старанных і працавітых людзей. У той час, кажуць, кожны гаспадар меў дастатку зямлі, і радзіла земля заўсёды добра, хапала хлеба і корму жывёлі. У азёрах і рэчках было столькі рыбы, што моладзь, бавячыся ля вады з першую лепшую прыладаю, лавіла столькі рыбы, што ледзь магла забраць з сабою дадому. Паноў было няшмат, да і тыя пабожныя, і жылі яны дзесьці далёка за Двіною. А цяпер жа кожны паўпанак, маючы колькі ўбогіх хацін, дорага плаціць за карэты і багатыя строі, вымудраецца, каб здабыць грошы, прадае жывёлу і апошні хлеб, даводзіць бедны люд да таго, што той мусіць кожную вясну карміцца горкім бабоўнікам. А каб мець большы прыбытак з азёраў, наводзяць штогод зімою асташоў. Кажуць, што гэтыя рыбакі нібыта пасылаюць пад лёд злога духа, і той заганяе рыбу ў нерад. Дык яны спустошылі ў нас усе азёры, навучылі нашу моладзь бязбожным учынкам, чарам, бессаромным песням. Намарна пайшлі з асцярогі ксяндзоў ды старых людзей. І ў нас развялося злых духаў столькі, што колькі разоў з'яўляліся яны перад мноствам люду, чаго раней у нас ніколі не бывала. Раскажу пану пра дзіва, якое бачылі на возеры Рассоны. Это не вельмі далёка ад нашай Нешчерды, як вядома пану, не больш за 30 вёрст. Дык вось, расказаў мне пра гэта адзін з тамтэйшых жыхароў, таксама падданы езуітаў. Калісьці вясною вярталіся сяляне з прыгону, сонца яшчэ не села, але перад нядзеляю аканом адпусціў іх да хаты раней, чым звычай. Вечар быў ціхі, неба яснае, на высокіх бярозах сумна кукавалі зязюлі, у небе спявалі жаворанкі, цёхкалі салаўі ў кустоўі. Маладыя, едучы конна, гаварылі пра свае прыгоды, а старыя пра гаспадарку, і тут нечакана пачулі музыку. Нехта за лесам граў на дудзе і спяваў так гучна, што па ўсёй ваколіцы неслася рэха, а песню гэтую ўсе яны ведалі. Паціраў я дуду, іх вох, на паповым лугу, іх вох, а не дудка была, іх вох, весялуха была, іх вох, весяліла мяне, іх вох, на чужой старане, іх вох. Мінулі лес, падыходзіць да возера Рассоны. Вада ціхая, чыстая, як крышталь, такая, што ўсе дрэвы, відаць, на ёй нібыта намаляваныя, але цуд нечуваны. На спакойнай вадзе д'ябал, чорны як вуголь, рукі надта доўгія, галава велізарная, сядзіць на самай сярэдзіне возера, падкурчыўшы ногі, грае на дудзе і спявае страшэнным голасам. Спалохаліся ўсе,
мовячы пацары, берагам заспяшаліся дамоў. Сонца ўжо схавалася, яны яшчэ доўгі час чулі за сабою голас дуды і страшны спеў шатанаў. І ў нас па-суседску ля вёскі Галубова пан часта бачыць невялічкую, акружаную з усіх бакоў дрыгвою азярынку. Да яе шмат смелых людзей хацелі падысці ўлетку. Ідзе, як па разасланым палатне, і знікае раптам у прорве, што хаваецца пад імшыстай абалонкаю. Са шкадаваннем пазірае здалёк на гэтую мясціну паляўнічы, чуе, як крычыць качаная сціжма, а падысці туды немагчыма. Пра тую азярынку між людзей такое ходзіць паданне. Калісьці гэта было велізарнае рыбнае возера. Непадалёку на пагорку стаяла вёска з карчмою ля дарогі. Кожную зіму ў возеры лавілі рыбу асташы. Здаралася так, што аднаго году уладальнік таго маёнтка адмовіў ім і дазволіў лавіць сваім сялянам, а нашы рыбакі, працуючы колькі дзён, толькі дарэмна час страцілі, бо кожны раз знаходзілі ў нераці толькі па некалькі рыбак. Параіліся і вырашылі у самую поўнач закінуць невад, а можа пераменіцца ўсё на лепшае. Было гэта на каляды, калі сяляне, жыхары блізкіх ваколіц сабраліся ў карчму на ігрышча, бо ў нашых краях гэтыя забавы адбываліся даўней, у шчаслівейшыя часы, як я яшчэ памятаю, што вечар аж да свята 3 каралёў. Дык вось, калі была ўжо самая поўнач, неба зацягнула хмарамі і вецер павяваў з поля. У карчме грала музыка, моладзь спявала ды скакала, а старыя пры кілішку за сталом апавядалі пра розныя здарэнні, каму што ўспаміналася. Тут заходзіць рыбак, увесь зацярушаны снегам, а крысё і рукавы зусім ледзянелі. «Браточкі, кідай маскокі і спевы», кажа, «гайда на возера, гэтулькі ляшчоў трапіла ў невад, што выцягнуць не дамо рады. Усім, як дапаможаце аддзячым». Ледзь ён гэта сказаў, як нехта на печы ў цёмным кутку заенчыў вусцішным голасам: «Ах, ах, як шкада!» І тут страшная пачвара вылетела за дзверы. Спалохаліся ўсе бяседнікі, адны, молячыся, пайшлі купкамі ў адну дарогу па хатах, іншыя же з рыбаком выправіліся хутка на возера. Але прыйшлі позна, бо шатан ужо зрабіў сваё. Выцягнулі невад, як ножом парезаны, а рыбы ані кату. Стаяць, задумаўшыся, всё зразумела. У гэтую хвіліну нехта кажа: «Не выйграе злы дух. Паслухайце мяне. Заўтра аддрапаруем як след сеці, папросім ксяндза, каб пасвянціў ваду і невад, а паслязаўтра з Божай дапамогаю закінем у тонь. І д'яблу не ўдасца вычварыць такую штуку, як сёння». Недалёка ад гэтага возера на пагорку стаяла пад саламяную страхою рыбакова хата. Уначы, калі ўся сям'я яго спала, рабіў рыбак нерад і шчыруючы думаў пра жахлівае здарэнне на возеры. Блізка ад яго хаціны шумеў лес, за сцяною выў вецер, а хутка лютая бура намяла вакол хаты высокія гурбы і вокны пазасыпала снегам. Чорны сабака, што ляжаў ля гаспадаровых ног, грычаў, нібыта бачыў перад сабою злога духа. І рыбака панавала нейкая неўцямная трывога. Чуе, нехта стукае в акно і крычыць: «Сусед, сусед, злітуйся, дай мне свой вазок, бяда ў маёй хаце, муж у дзяцей сваіх завесе недалёка, толькі да сватавае хаты». «У такую буру, — сказаў рыбак, — калі сабаку шкада за дзверы выгнаць, ты хочаш кудысьці з дзецьмі ехаць? Заходзь у хату, пагрэйся, пераначуй, а заўтра гэта ўсё зробіш». «Не магу я на заўтра адкласці. Бура мне не страшная, толькі ты злітуйся, не адмаўляй. Вярну твой вазок да ўзыходу сонца і аддзячу, як змагу». «Ну, то бяры, калі ўжо такая пільная патрэба». Адчыніў рыбак в акно, глянуў на падворак, але ўжо не ўбачыў ані суседа, ані вазка, толькі вецер гудучы разносіў снежную замець. Здзівіўся, што той так хутка запрог коня і знік з вачэй. Седзячы на лаве, нейкі час думаў, якое няшчасце прычынілася ў суседа, што ён у самую поўнач і ў такую лютую буру
мусіў выехаць са сваімі дзецьмі і здзівіўся, што той хутчэй з'ехаў з вазком, чым ён паспеў адчыніць вакно. Так, разважаючы, патушыў акно, лёг на лаве і заснуў. Кароткі быў сон у рыбака, бо яму і ў сне мроілася, што бачыць вагаты ўлоў, які ўміг вока знікае з парванага нерата ў глыбіні возера. Усхапіўшыся з лавы, разбудзіў жонку, загадаў пагрэць яму сняданак, каб хутчэй выправіцца да сваіх таварышаў, разам з імі на возера. Выходзіць на падворак, бачыць свой вазок, увесь уледзянелы, а ўсярэдзіне ляжыць велізарны лешч. Глядзіць уражаны рыбак і не разумее, што за праява. Кліча жонку, сямейнікаў і апавядае ім, як апоўначы сусед выпрасіў гэты вазок, каб перавесці ў ім дзяцей да свата. Здзівіліся ўсе, але ніхто не разгадаў таямніцы. Як узышло сонца, сабраліся ўсе рыбакі, прыехаў ксёндз плябан, пакрапіў свянцовую вадою нерад і возера, сабраліся цікаўныя з блізкіх вёсак, все чакалі, што з гэтага будзе. Занялі велізарную прастору пад лёдам, цягнуць нерад, і ўжо ўся сеть на версе, ды ніводнай рыбіны няма. Стаяць все разгублена і маўчаць. І тут адзін рыбак з гэтага гурту расказаў, як нячысцік падмануў яго і пазычаў вазок, на якім, прасуючы ўсю ноч, пэўна, перавёз усю рыбу ў нейкае іншае месца. Дык рыбакі забралі невад і разышліся па сваіх хатах. І з таго часу ніводзін рыбак не закідаў сеці на гэтым возеры. Занядбанае людзьмі зарасло яно ўсё багавіннем, пакрылася навекі зялёным імхом, і толькі свеціцца здалёк невялічкае вадзяное акенца. А ці не чуў ты чаго-небудзь, кажа Завальня, пра глухое возера, акружанае з усіх бакоў цёмным лесам? Яно непадалёку ад тае рэчкі, што выцякае з нешчарды і ўліваецца ў дрысу. Кажуць, нават у самае добрае надвор'е ў тым возеры ніколі не бачаць ані сонца, ані воблакаў на небе, ані зорак, ані месяца. Там заўсёды вада каламутная, а ноччу можна пабачыць страшныя відмы. Расказваў мне адзін паляўнічы, што, палюючы на глушцоў, там заначаваў. Нібыта бачыць, як соўгаліся па берагах нейкія пачвары, бамбэлькі водныя ператвараліся ў доўгія постаці, накшталт велізарных стрэлак, і на вогненных крылах лёталі над вадою. А калі заспяваў певень у далёкай вёсцы, дык усе дзівы сталі туманам. «О, добра ведаю гэтае возера», — сказаў Родзька. «Я чуў пра яго дзівосы. Там і цяпер вусцішна. Кабеты, часам збіраючы гуртам блізка ля тых берагоў грыбы ці ягады, стараюцца як найраней вяртацца да хаты, каб не спаткаў іх вечар у лесе, бо пасля захаду сонца смяецца там енчыць нейкае страхоцце. Раскажу пану дзівы нечуваныя, але было гэта на свеце». Недалёка адсюль, на заходнім беразе Нешчарды, на ўзлобку, дзе і цяпер яшчэ стаіць маёнтак, жыў даўней пан Зе, вельмі багаты. Все гэтыя дзікія бары аж да самых берагоў дрысы былі ягоныя. Тое глухое возера ў цёмных лесах пачало ўжо зарастаць. Ніколі там лодка не плавала, а ніводзін рыбак не асмеліўся закінуць там сеці. Узімку пану Зе заманулася на тым возеры паспрабаваць шчасця, а таму загадаў паклікаць старэйшага рыбака і кажа яму: «Заўтра збірай людзей, прывозьце нерад на глухое возера і закідвайце там. Ад пракаветных часоў там ніколі не лавілі, дык, мусіць, шмат будзе рознай рыбы». «Нельга», — сказаў рыбак. «Хоць я ніколі не лавіў там, але чуў, што ў многіх мясцінах ляжаць на дне таго возера карчы, дык вельмі лёгка можна папсаваць увесь нерад.
Адкуль тыя карчы, калі там ніколі лесу не было? Заўтра, не верачы гэтай небывальшчыне, закінеш нерад. Ну, то няхай пан перш загадае папрасіць ксяндза, гаворыць рыбак, каб пасвянціў нерад і возера, бо, прынамсі, святая праўда, нячысцік там ужо даўно пасяліўся. Дык хіба ты яго калі бачыў, што пляцеш абы што? Пане, запытайся ў людзей. Кожны ведае, якія там бываюць дзівы ўначы. Страшыдлы снуюць па беразі, чуваць з-пад вады енк і смех. Пасля заходу сонца адтуль самы смелы чалавек уцякае. І слухаць не хачу вашыя забабоны дурныя. Заўтра, чтоб там не было, лавіце рыбу. Не пасвянціўшы ваду, пытае рыбак, няма такое патрэбы. Заклапочаны рыбак пачухаў патыліцу і пайшоў павольна да вёскі. Аб'яўляе сваім таварышам панскую волю, сабраўшыся ў гурт, доўга гаманілі пра гэта, боючыся, каб не прычынілася якога няшчасця, але трэба панскую волю выканаць. Наступнага дня прыехалі рыбакі на глухое возера і спыніліся пасярод невялікае круглае галявіны. Вакол цёмны лес, густыя яліны і хвоі хіліліся пад цяжарам снегу, і здавалася, што белыя муры акружаюць гэтую мясціну. Тут улетку а ніколі вецер не ўздымаў хваляў, а зімою не кружыў снегу. Дзень быў хмурны, вакол панавала цішыня. Рыбакі знялі шапкі, прачыталі пацыры, назначылі месца, дзе прабіваць палонку, і пачалі сваю працу. Кінулі нерад, і ўжо цягнучы яго пачулі шоргат пад лётам, сыканне і нейкі дзікі піск. Нібыта там тысячы гадаў грызліся між сабою. Агарнулі рыбакоў трывога і страх, мурашкі па целе пабеглі. Аднак, трымаючыся разам, не выпусцілі з рук нерад, цягнуць, падаючы адзін аднаму адвагі, ды мяркуючы, што трапілася сціжма ў юноў. А як выцягнулі з вады ўвесь нерад, страх успомніць, поўная сеть маленькіх з'яблікаў. Крый Божа, такіх і ў сне бачыць. Былі там нячысцікі накшталт ракаў з чорнаю поўсцю, іншыя, як павукі, кожны з ката, іншыя падобныя да шчанюкоў з нагамі незвычайнай даўжыні. Нельга апісаць усё гэтае страхоцце. Пацукі, яшчаркі, кажаны, краты поўзалі па лёдзе, качаліся па снезе жахлівымі крыкамі, сыканнем і піскам. Даўмеліся рыбакі, што натрапілі на д'яблава кубло. Не маючы сілу глядзець на страшыдлаў, кінулі нерад, а самі ўцяклі. А ці лавілі асташы калі-небудзь у тым возеры? Ды і прадзеды не памяталі, каб хто-небудзь рыбаліў там. Дык хто ж навёў туды злых духаў? Пан ведае арганіста з Расонаў. Добры і разумны чалавек, дык ён часта апавядаў пра дзіўныя рэчы са святых ксёнжак, як некалі Бог стварыў гэты свет. Аднаго разу у кірмашовы дзень запрасіў ён нас да сябе, сеў з намі за стол, выпілі мы па кілішку гарэлкі, і ў размове пра сёе ды тое прамовіў нам гэтыя праўдзівыя словы, і я іх давеку не забуду. Сказаў ён так: вялікі грэх Адама, што паслухаў Еву, пакаштаваў яблык з забароненага дрэва. За гэта Бог пракляў зямлю. Але яшчэ большы грэх Каіна. Ён забіў свайго брата. О, як шмат намножылася Каінаў, што забіваюць сваіх братоў. У тых дзікіх лесах ля глухога возера было шмат злачынцаў. Іх туды сабраў пан з розных канцоў свету, кажуць, што былі там людзі з такіх краёў, дзе нібыта ездзяць не на конях, а на сабаках, і не мелі яны ў сэрцы ні веры, ні Бога, ані любові да бліжняга. Даўно хаваліся яны каля гэтага возера, а таму і д'ябал там пасяліўся. Але і пан Зе быў чалавек нягодны, памыляўся, дзівак праз сваю неадукаванасць. Аднак паны адкажуць перад Богам, бо не маюць веры. Трэба было папрасіць ксяндза пасвянціць нерад і ваду ў возеры, дык не было б таго страху, і праца не пайшла бы намарна. Вучаць нас ксяндзы і добрыя людзі, але іх словы, як гарох, ад сцяны адскокваюць, а таму і Бог не бласлаўляе.
і жыць усё горай і горай. А ў нашым возеры нешчарда, я перапыняю рыбака, ці жывуць злыя духі, ці трапляўся які-небудзь табе? Што ж ты, паніч, кажаш? Няхай Бог ад такога ратуе. Я заўсёды, выходзячы з дому, перад тым, як нерад закінуць, перажагнаюся і кажу пацары. Так нас вучылі езуіты. А да таго ж на нашым возеры хоць сям-там і лавілі асташы, і, хаўрусаючыся са злым духам, шмат вынішчалі рыбы, але д'явол усюды не можа панаваць. На берагах нешчарды некалькі касцёлаў. Вясною ў ціхае надвор'е на досведку не раз даводзілася закідаць мне нерад, дык бачыў, як касцёлы і крыжы паўсюль люстраваліся ў вадзе. А калі ў святы дзень зазвоняць на імшу, дык галасы званоў чуюцца над усім возерам. Люд, што плыве ў чаўнах, жагнаецца і прамаўляе пацары. У нас яшчэ, дзякуй Богу, шануюць святую веру. А д'ябал ад крыжа і малітвы уцякае. Гэта праўда, сказаў дзядзька. Нашыя сяляне вельмі розняцца з іншымі. Я не раз, едучы ў Полацк, спыняў каня і слухаў, як кабеты і мужчыны, працуючы ў полі, пяюць: «О, Спасителю наш Пане, єдине серце кохане, ручки, очки ў неба ўзносім, адпушчэння грахоў просім». Шчырасць такая расшуліць да слёз чалавека. Ах, ці доўга гэта будзе трымацца? Зло всё шырэй распаўзаецца, і людзі, якія ведаюць, што дзеецца ў свеце, не прадказваюць добрага. Родзька ўздыхнуў, глянуў у акно, узяў шапку і мех, у якім прыносіў рыбу. «Спяшаешся дадому? Аднак яшчэ не позна», — сказаў Завальня. «Паставіў нерад і шнуры, мушу паглядзець, можа, даў што Бог. Вечар ужо блізка. Ну, калі што злоіш, прынясеш і мне. Жыву пры дарозе, людзі, дзякуй Богу, да мяне заязджаюць. Калі толькі Бог блаславіў маю працу, дык не забуду пра пана». І, сказаўшы гэта, ён пакланіўся і пайшоў. «Люблю гэтага рыбака», — прамовіў дзядзька. «Пачцівы ён чалавек і працавіты. Пабудзеш на яго востраве, адразу відаць, што жыве там чалавек гаспадарлівы і дбайны. Яго дамок, хоць і такі ўжо і прасторны, ды і саломаю крыты, стаіць на ўзгорку у маляўнічай мясціне. Ёсць пры ім маленькі садок, яблыні і вішні. Вакол хаціны сюды парадак і чысціня. Мае коней, кароў і авечак. Поля угноена, як сад. На лугах сакаўная трава, а непадалёку густы бярозавы гай. Летам у ціхае надвор'е, было гэта колькі разоў, я прыплываў да яго вострава. Ён быў рады, а жонка яго, надзвычай гасцінная кабета, частавала мяне, паставіла на стол выдатных ляшчоў, злоўленых таго ж дня і цудоўна прыгатаваных. Шчаслівы чалавек, бо яго там яшчэ не мінуўся залаты век. Ні з кім не дзеліць поля, ваўкі і мядзведзі не нападаюць на жывёлу. Адна толькі нягода. У прызначаныя дні мусіць адбываць прыгон. Пасылаць работнікаў чоўні, і коні перавозяць праз возера больш за чвэрць вярсты. Сябры, вы слухалі старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў.
Літаратурная анталогія. Шановныя слухачы, прапаную вашай увазе старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Кавалёва Аўгіння. Калі мы так размаўлялі, у пакой увайшла пані Мальгрэта, гаспадыня майго дзядзькі. «Ай-ой-ой-ой, ай-ой-ой-ой», завойкала яна, «што дзеецца на свеце?» Завальня глянуў на яе са здзіўленнем. «Ну, што там такое ў цябе?» «Жонка Кавалёва прыйшла, Аўгіня. Цуды расказала, успомніш, страх бярэ?» «Ну, прасі яе сюды, няхай нам раскажа. Цікава паслухаць, якія там цуды на свеце». Заходзіць Аўгіня. Была гэта жанчына рухавая, гаваркая і кума ўсёй ваколіцы. «Ну, пра якія ты там цуды апавядала пані Мальгрэці, што яна прыйшла сюды да нас, стогнучы ды войкаючы?» «Ах, паночку, яшчэ якія цуды, страх успомніць. Сёння толькі гэта я загатавала есці і засланіла печ, як заходзіць у хату жабрак, белы, як голуб. Сеў ён на лаве, прамаўляе пацеры, паставіла яму на стол міску капусты. Калі пад'еў, пытаюся, з якіх краёў паслаў пан Бог дзядулю? З далёкіх, адказвае. А што чуваць на свеце? Навіны надта непамысныя, кажа. У аднаго багатага чалавека пачаліся нечуваныя дзівосы. Сын, як толькі нарадзіўся, сеў і гучным голасам закрычаў: «Дайце есці!» Перапалохаліся ўсе, аднак жа адрэзалі яму паўбохана хлеба, і ён, вакамгненна з'еўшы гэта, ускочыў і да дзвярэй. Там стаяла поўная каць вады. Ускочыў у яе і схаваўся пад вадою. Усе кінуліся ратаваць, а выцягнулі адтуль рыбіну. Паклалі яе на стол і, гледзячы на яе, доўга стаялі задуманыя. Пабеглі да ксяндза. Той ураз прыехаў, і калі перажагнаў гэтую рыбіну, дык яна зноў ператварылася ў немаўля. Ахрысцілі яго. Той сын расце цяпер, але заўсёды халодны, як рыба. Старыя людзі кажуць, што калі прасіў есці, дык не хлеба трэба было даваць яму, а камень, бо будзе неўраджай і голад, і дрэнна, калі ён вырасце халодны, як рыба. А барані Божа, калі яшчэ разумны будзе, шмат бяды наробіць. «І ты верыш гэтаму?» – спытаўся дзядзька. «То, пэўна, недзе адліваюць званыя, каб былі гучнейшыя і разнеслі гэтыя цуды па свеце. Ці можа немаўля перакінуцца ў рыбіну і расці халодна, як навец?» «Пане, ты кажаш, адліваюць званы. У нас у касцёлах усюды яшчэ званы цэлыя. Медныя так хутка, як гаршкі, не разбіваюцца». «Янка, ці даеш ты веры?» – загаварыў Завальня да мяне. «Мне здаецца, дзядзечка, што такія фантазіі ствараюцца людзьмі ад смутку і заўсёдных пакутаў. Можа і так. Раскажы нам, Аўгіння, што яшчэ чуваць?» «Варка Плаксуніха памерла. Вечны спакой, гэта рэч не новая, людзі нараджаюцца і паміраюць. Але памерла па-хрысціянску, паспавядалася і ўзяла прычасце. У полацку, дзякуй Богу, яна перамянілася. Хіба гэта была вялікая грэшніца? О, я ведаю ўсё. Як жыла яе маці, дык яна, няхай ужо пан Бог не памятае яе грахоў, мела радзімы знак на вуснах, які шмат ёй шкодзіў. Ты мусіш ведаць пра гэта напэўна, бо з табою все шчыра гавораць. Я ва ўсёй гэтай ваколіцы хрышчу дзяцей, тут усюды мае кумы, усе мяне любяць, кожная кабета радая са мною пагаманіць, дык я і ведаю ўсё, хто што робіць, як жыве. Маці Плаксуніхі была слаўнаю чараўніцаю. А няўжо пан пра гэта не ведае?» Нічога не ведаю. Раскажы мне пра маці і дачку».
Апавяданне 5. Радзімы знак на вуснах. Маці гэтай варкі звалася Пракседа. Жыла яна ў карчме за рэчкаю Дрысай, непадалёку ад краснапольскага маёнтка. Яе мужык быў эканомам у адным невялічкім панскім фальварачку. Жыла Пракседа няблага, хоць карчма яе не была пры гасцінцы, і вельмі рэдка хто-небудзь туды наведваўся. Аднак яна хутка сабрала грошы і не сумавала. Часта спраўляла новыя сукенкі і заўсёды хадзіла ў прыгожых уборах. Суседзі падазрывалі, што Пракседа забірае малако ад кароў з суседніх вёсак, бо сама яна мела вельмі мала жывёлы, але прадавала масла і сыры ў горадзе. І вось па ўсёй ваколіцы разыходзіліся чуткі, нібыта яна апоўначы вешала белы ручнік на сцяне, падстаўляла вядро і з двух канцоў гэты ручнік даіла. Малако лілося ў посуд, і яна хутка напаўняла ўсе збанкі сарадоем. Колькі гаспадароў наважыліся, напэўна, ўсё даведацца і абвінаваціць яе перад панам. Дык яны запраглі ўвечара коня. Едуць туды, мяркуючы, што зловяць Пракседу на гарачым, бо карчма была ад іх вёскі вёрст за 6. Але што за праява? Хоць дарогу ведалі так, што, здавалася, кожны, заплюшчыўшы вочы, дайшоў бы, блукалі да світання, не разумеючы, у які бок іх занесла. Як развіднела, убачылі, што ўсю ноч кружылі вакол карчмы, але знайсці яе не маглі. Змардаваўшы коня і не выспаўшыся самі, павярнулі да хаты. Пасля, бо ад свайго так і не адступіліся, дамовіліся прыехаць да Пракседы перад захадам сонца. Купілі ў карчме гарэлкі, выпілі па кілішку, нібыта ўжо моцна п'яныя, палеглі спаць на лавах. Аднак кожны пазіраў з-пад рукі, што карчмарка будзе чыніць апоўначы. Патушылі агонь, але поўнай цемры ў карчме не было, бо ў самае вакно глядзела поўдня. Ім здавалася, што прайшло ўжо шмат часу, і, пачуўшы голас пеўня ў стадоле, вырашылі, поўнач ужо мінулася, дарэмна чакалі. Адзін падняўся, выйшаў на ганак, і дзіўнае бачыць. Велізарны певень, на высокіх, як ужорава, нагах, у нямецкай вопратцы і капелюшы, пяе, седзячы на драбінах. Спалоханы селянін вяртаецца ў карчму і апавядае пра ўсё гэта сваім таварышам. Яны запалілі святло, выйшлі, жахнаючыся з карчмы, запраглі коня і паспяшаліся дамоў. Ля свае вёскі сустрэлі парабкаў, якія толькі што павячэраўшы гналі коней на начлег. Начлежнікі, паказваючы чырвоныя воблакі на захадзе, сказалі ім, што да поўначы яшчэ далёка. Хоць і не ўдалося і ў другі раз злавіць Пракседу, як яна адбірае малако ў суседніх кароў, але пайшлі да пана і расказалі пра ўсё, што з імі здарылася, і пра шатана, які спяваў, седзячы на драбінах, як певень. Аднак пан, аканом і іншыя ў маёнтку не далі ім веры, ды яшчэ насмяяліся. Дык Пракседа, спакойна сабе жывучы, і займалася сваімі чарамі. Нарадзілася яе дачка, ахрысцілі дачку Варкою. Пракседа, як кажуць людзі, а не кладучы спаць, а не беручы з калыскі на рукі, а ніколі не перажагнала сваё дзіця. А яшчэ, пра што без страху і прыпомніць нельга, быццам шмат хто з начлежнікаў бачыў, што калі Пракседа моцна спала, нейкі чорны карла з велізарною галавою, седзячы, калыхаў маленькую Варку і часта заглядаў ёй у вочы. Расла дзяўчына, і год ад году станавілася прыгажэйшая. Мела яна на вуснах радзімы знак, але гэта, як усе маладыя панічы казалі, не толькі не псуе яе, а наадварот надае прывабнасці, і чым больш радзімку хвалілі, тым хутчэй тая расла. Ды так, што ўжо
матку папярэджвалі, а ці не сапсуе яна твар дзяўчыне. Але Праксэда не ўважыла на гэта, і той радзімы знак давёў маладзёнаў да няшчасця. Калі было ўжо варцы 16 гадоў, прыязджаў конна ўначы праз іхнія мясціны нейкі малады паніч. Ніхто не ведаў, хто ён быў і адкуль. Казалі, што твар яго заўсёды быў бледны, нос востры, доўгі, валасы як шацінне чорныя і быкрумакачовыя пёры. Пагляд такі калючы, што цяжка вытрымаць, гледзячы яму ў вочы. Спадабалася яму варка, дык ён часта завітваў гэтую карчму, а Праксэда цешылася і мела надзею выдаць сваю дачку за шляхціца. Праз нейкі час радзімка на вуснах у варкі яшчэ хутчэй пачала расці, а людзі ў вёсцы шапталіся між сабою, што, мусіць, той заезджы паніч яе пацалаваў. 18гадовую варку радзімка на вуснах хоць была ўжо і вялікая, яшчэ не псавала. Яшчэ падабалася хлопцам, і яна любіла, каб яе акружаў гурт залётнікаў, але ўсімі яна пагаржала, бо маці пераконвала дзяўчыну, што яна выйдзе замуж лепей, чым якая шляхцянка. Раскажу пану, што з гэтага аднаго разу атрымалася. Кахаў варку адзін малады чалавек, які служыў у пана Лёка мілоўчым, звалі яго Міхась. Ён пачуў, што нібыта дудар Ахрэм строіць кпіны з яго каханая. Расказвае ўсім, што варку злы дух пацалаваў, бо яна ніколі не жагналася, а таму і той знак на вуснах гэтак вырас. Абразілі лоўчага такія размовы, і пачаў ён шукаць нагоды, каб адпомсціць Ахрэму за зняважаны гонар каханая і гэтым заслужыць у маці і ў дачкі прыхільнасць. У нядзелю сабралася моладзь у Праксэдзінай карчме. Між імі некалькі лёкаў, і лоўчы прыйшоў з маёнтка. Адны паглядалі на дачку карчмаркі, захапляючыся яе хараством, іншыя шапталіся між сабою і здзекліва называлі паненкаю. З'явіўся дудар Ахрэм. Вітаюць яго, садзяць на лаве, частуюць гарэлкаю, і он у добрым настроі пачынае іграць і спяваць. Было там колькі маладых дзяўчат з суседняй вёскі, дык іх і варку хлопцы запрашаюць у скокі. Сярод гэтыя вясёлыя забавы разбіўся без дай прычыны гаршчок, што стаяў высока на печы. Свісталі нібыта нехта дзьмуў у рыльца, пустыя бутэлькі на стале, і ў кожным кутку што-небудзь падала на зямлю. Ад вашых скокаў уся карчма трасецца, бурчала Праксэда, збіраючы на падлозе розныя драбніцы, якія пазляталі з шафы. Тут з нячэўку велізарны кот саскочыў з печы на дол. Убачылі гэта ўсе, пакінулі скакаць, а кот знік, быццам яго і не было. Дудар Ахрэм перапыніў маўчанне. Не бойцеся, скачыце, гэта паніч жартуе. Ну той, што бывае тут часта ў гасцях. Праксэда гневна зірнула на Ахрэма, нешта шапнула на вуха лоўчыму і пайшла ў маленькі пакой, які быў адасоблены перагародкаю. Незважаючы на гэта, Ахрэм пачынае зноў іграць і спяваць, але Міхась выбіў дуду з ягоных рук, кажучы: «Праўдзівы дудар, губы тоўсты, а галава пустая». Разгневаны дудар глянуў на яго з пагардай. «А ты, — кажа, — праўдзівы панскі лакей, сам нізкі, лоб слізкі, нос плоскі, только што тарэлкі лізаць». Лоўчы хацеў даць яму поўху, але Ахрэм перахапіў руку. Умяшаліся іншыя госці ў гэтую зваду, адцягнулі Міхася, пераконваючы яго, што дудар, адурманены гарэлкаю, сказаў тое, пра што пасля, калі шал той выйдзе з галавы, будзе шкадаваць. Але Праксэда пагражала, што гэта яму проста так не пройдзе, заплаціць яшчэ за тое, што зняважыў дачку. Дудару усе раілі маўчаць, бо доўга спрачацца небяспечна, і каб лепей ішоў дадому. Паслухаў Ахрэм, дуду пад паху, шапку ссунуў на бакір, заспяваў песню і выйшаў за дзверы. Іншыя бавіліся там яшчэ доўга, стараючыся супакоіць Праксэдзін гнеў і варчын смутак.
Апоўначы адзін за адным госці выходзілі з карчмы, і кожны чуў дарогу, што ў густым лесе без перастанку грае нехта на дудзе. Все здзівіліся, не ведаючы, што гэта значыць, якім чынам і з кім Ахрэн трапіў у той дзікі гушчар. Ноч была ціхая і пагодлівая, голас дуды чуцён далёка, рэха адзывалася па ўсёй ваколіцы, у вёсках не змаўкаў сабачы брэх, гаспадары выходзілі з хат, маракавалі, ці то лясун завабіў дудараў тыя гушчары, ці то колькі п'яных гуляе, не памятаючы, што заўтра панядзелак і трэба рана ўставаць. Калі на ўсходзе пачало світаць, начлежнікі, якія былі там з коньмі непадалёку, чуючы, што музыка ў лесе не спыняецца, вырашылі пайсці на голас дуды і пабачыць, што там дзеецца. Прыходзяць у цёмны яловы гушчар, сядзіць на спарахнелай калодзе Ахрэм, іграе на дудзе і не чуе, што прыйшлі людзі. Адзін начлежнік кладзе яму руку на плячо і кажа: «У імя Айца і сына, што з табою зрабілася? Каму ты граеш усю ноч у гэтым лесе?» Ледзь сказаў ён гэта, дуда выпала ў Ахрэма з рук, і сам ён увесь здранцвеў, твар пачарнеў, слова вымавіць не можа. Начлежнікі ўзялі яго пад рукі, вывелі з лесу і, пасадзіўшы на коня, завезлі дадому. Доўга дудар быў хворы, а пасля пра тое здарэнне так апавядаў. Калі выйшаў з карчмы і, спяваючы, вяртаўся да хаты, сустрэў мяне на дарозе нехта нібыта знаёмы, голасам і постаццю зусім падобны да кумы, і так пачаў размову: «Адкуль і куды ты ідзеш? Быў у пракседзенай карчме, а цяпер вяртаюся дадому». «Так рана ідзеш дадому? Можа, табе там было сумна? І варка табе ўжо не да сэрца? Пекная дзяўчына, а радзімы знак на вуснах больш ёй пасуе, чым жомчуг багатым паненкам». «Ат, куме, пляцеш ты лухту», — сказаў я. «Нейкі там паніч выдумаў, што радзімка прыгожая, дык і іншыя паўтараюць, але ўбачыш, што будзе пасля. Яна вырасце і так ёй сапсуе твар, што ніхто потым і глянуць не захоча». «Ай, куме, які ты дзіўны, адкуль ты ведаеш, што радзімка сапсуе твар?» «Сказаў бы табе, ды баюся. Лоўчы Міхась, што кахае яе, шалёны чалавек, хацеў мяне біць за праўду, і праксіда так наляцела, што мусіў уцякаць з карчмы. А якую ж ты ім праўду сказаў?» «Не кажы толькі, куме, нікому. Сказаў я, што яе д'ябал пацалаваў». «Ха-ха-ха, дзівак!» Так, размаўляючы, дайшлі мы да вёскі. У кумовай хаце гарыць святло і поўна гасцей. Запрашаюць мяне зайсці. Там шмат моладзі і прыгожа ўбраных дзяўчат. У косах шырокія стужкі размаітых колераў. На шнуроўках свецяцца срэбныя залатыя тафткі, круглыя румяныя твары, чорныя бровы, агністыя вочы. Здзіўлена пазіраю на іх. Кум просіць мяне сесці на лаву, частуе гарэлкаю, дае на прыкуску блінцоў. Акружылі мяне дзяўчаты і ласкава глядзяць у вочы, просяць, каб які вясёлы танец ім зайграў. Ну, адмовіць няма як. З імпэтам граю і прытопваю, кружыцца кола танцораў. Граў ноч на вылёт, і мне здавалася не больш за гадзіну. А калі начлежнік паклаў мне руку на плячо і прамовіў: «У імя Айца і сына», дык дом, кум і ўсе госці імгненна зніклі, і я ўбачыў, што сяджу на гнілой калодзе. Ад знямогі ды ад страху здранцвеў увесь. Зразумеў Ахрэм, што ўчынілі над ім гэта з намовы лоўчага Міхася,
а таму вырашыў адпомсціць. Знайшоў нейкага чалавека, хто ўмеў не менш за Праксэду, і ўпрасіў, каб сілаю сваіх чараў шкодзіў Міхасю на паляванні. І праўда, лоўчы з таго часу за колькі крокаў у дзікага звера ніколі не мог пацэліць, і за гэтак пілі з яго, і ён ласку страціў у пана. І як жа ўрэшце скончылася тая іх узаемная нянавісць, пытае Завальня. Вельмі дрэнна. Міхась, помслівы чалавек, ішоў з палявання з пустой торбаю, спаткаў Ахрэма, пачалася між імі звада, і ён прастрэліў дудару правую нагу. Той летні памёр ад гэтай раны. Хутка пасля таго лоўчы захварэў, змарнеў зусім, счарнеў як труп. У маёнтку доктар штодзённа даваў яму лекі, але гэта не памагло. Памёр. І людзі розныя гадалі пра тое. Адны казалі, што яго ў магілу звялі сухоты, другія апавядалі, нібы паднеслі яму нешта ў напоі. Няхай Бог рассудзіць на тым свеце. Эх, сказаў дзядзька, паны не дбаюць, каб іх людзі былі пабожныя і жылі ў згодзе як браты. Адкажуць яны перад панам Богам. Як жа можна было дапусціць лоўчага і дудара да такой ненавісці і на лютае помсты? Ну, Аўгіня, кажы далей пра Варку. Той паніч, пра якога я гаварыла, што наязджаў у Праксэдзіну карчму, цяпер ужо не з'яўляўся, і не ведаюць, хто ён і адкуль. Іншыя же, што хвалілі яе хараство, што захапляліся радзімым знакам на вуснах, зусім пакінулі хадзіць у карчму, боючыся варажнечай дудара з лоўчым. Радзімка праз колькі гадоў зрабілася такая вялікая, што ўжо псавала твар. Суседзі гаманілі між сабою. Цяпер, мусіць, Варка не выйдзе замуж. Будзе перастаркам прымаць іх. Хто яе возьме? Не такая прыгожая, як была калісьці, і слава кепская пра яе далёка разышлася па свеце. Пры самой Варцы, насміхаючыся з яе, паўтаралі: «Чакай, паненка, шляхціца, прыедзе ў шыкоўным экіпажы да цябе ў сваты». Дзяўчына пасля такіх з'едлівых слоў заўсёды маркоцілася, а ў потай плакала. Аднойчы ўзімку полацкаму мешчаніну Якубу Плаксуну, багатаму чалавеку, можа, пан і ведае яго драўляны дом ля самай палаты, дзе мураваны слуп са стодам святога Яна, што ездзіў па вёсках, скупляў лён, надарылася быць у тым краі, дзе жыла Праксэда, і на колькі дзён спыніцца у яе карчме. Убачыў ён Варку і вельмі яе ўпадабаў. Пасватаўся да дзяўчыны, і не адмовілі яму, бо чалавек ён малады, мае свой дом, душою добры і сам сабе гаспадар. Плаксун, атрымаўшы згоду, едзе ў маёнтак, абвяшчае пра свой намер пану, аддае за Варку выкуп. Пан ахвотна згаджаецца, а чэлядзь, здзекліва паглядаючы на яго, так размаўляла між сабою: «Якое адпаведнае мае прозвішча, а жэніцца заплача горка, і будзе тады сапраўдны Плаксун. Дзіўны чалавек, жэніцца з дачкою злое кабеты, а дзяўчына яшчэ з радзімым знакам на вуснах, які нічым не змыеш. Ён і цяпер вельмі псуе яе». Хутка гэтая вестка ўжо грымела па ўсёй ваколіцы. Дзівячыся, апавядаў сусед суседу пра гэтую неспадзяванку. Пайшлі розныя абгаворы і прыдумкі, але найчасцей меркавалі людзі так: Праксэда чарамі наважыла дачку ашчаслівіць, напэўна, паднесла мешчаніну зелля ў напоі, ды і запаліла ў ім такую прыхільнасць да гэтай дзяўчыны. Некаторыя, што зайздросцілі Варчынаму шчасцю, дрэнна гаварылі пра яе нарачонаму, прадказваючы вялікую бяду. Але ён так кахаў Варку, што нікому не хацеў даваць веры.
Прыехаў Плаксун у Полацк, не адкладваючы свайго намеру, ідзе ў кляштар да езуітаў. Яго спавядаў ксёндз Буда, якога Плаксун найбольш шанаваў і з якім заўсёды раіўся. «Як маешся, Якубе?» – спытаўся ксёндз. «Даўно цябе не бачыў. Пэўна, па гандлёвых клопатах ездзіў некуды. Взімку рыхтуемся да вясны, каб было чым нагружаць стругі, як з віна вызваліцца ад лёду». «То праўда», – прамовіў ксёндз Буда. «Дык, значыць, закупіў ільну, бо ведаю, што найчасцей яго возіш у Рыгу. Не думаю, каб высокая была цана за гэты тавар. Чуў я ад ксяндза пракуратара, што Альбрэхтове і ў іншых нашых маёнтках у полацкам павеце лён вырас вельмі добры. Дзякуй Богу. Мяркую, што ў гэтым годзе за такі тавар і плаціць будуць добра, але от яшчэ мушу, ойча, паведаміць. Шукаючы тавару, знайшоў я і жонку. Купіў і тое, і другое». «Ну, віншую. Дык ты ўжо жанаты?» «Не, дабрадзею, толькі заручаны. Яна прыгонная, і я заплаціў грошы, каб выкупіць яе. Вельмі падабаецца мне гэтая дзяўчына. Спакойны і лагодны характар мае». «Віншую», – кажа ксёндз, «спакойны і лагодны характар – это добрая якасць. А што была прыгонная, дык гэта ні ёй, ні табе, а ніякая ганьба не робіць. Невысокае нараджэнне павялічвае дабрачыннасць чалавечую, а сумленнае і цнатлівае жыццё». «Мушу прызнацца, ойча», – сказаў Плаксун, «турбуюся я, што шмат яе непрыяцелю. Бог ведае, чаму кажуць, нібыта яе маці чараўніца, і дачка таксама, што раз болей са злым духам знаецца. Ці можна, ойча, верыць гэтай лухце? Я ў карчме ў яе маці Праксыды жыў цэлы тыдзень і нічога такога не заўважыў». «То праўда», – сказаў ксёндз, «што людзі грэшнікаў раяць забіваць камянямі, забываючы, што сказаў Христос: няхай кіне камень той, хто без граху. Але нельга і людзям пярэчыць, што няма чараў на свеце. Аднак таму, хто просіць Бога, няма чаго баяцца. Памаліцеся з нарачоную перад шлюбам і паспавядайцеся, а я цябе благословляю і аддаю пад Божую апеку. Вось два абразкі Божай Маці. Яны пасвянцоныя і маюць здольнасць адпускаць грахі. Адзін табе, другі тваёй будучай жонцы. Жывіце з Богом, і Бог вас не пакіне». Сябры, вы слухалі старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Літаратурная анталогія. Шаноўныя слухачы, прапаную вашай увазе старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Прыехаў Плаксун у Полацк, не адкладваючы свайго намеру, ідзе ў кляштар да езуітаў. Яго спавядаў ксёндз Буда, якога Плаксун найбольш шанаваў і з якім заўсёды раіўся.
Як маешся, Якубе? Спытаўся ксёндз. Даўно цябе не бачыў. Пэўна, па гандлёвых клопатах ездзіў некуды. Взімку рыхтуемся да вясны, каб было чым нагружаць стругі, як з віна вызваліцца ад лёду. То праўда, прамовіў ксёндз Буда. Так значыць, закупіў ільну, бо ведаю, што найчасцей яго возіш у Рыгу. Не думаю, каб высокая была цана за гэты тавар. Чуў я ад ксяндза пракуратара, што Альбрехтове і ў іншых нашых маёнтках у полацкам павеце лён вырас вельмі добры. Дзякуй Богу. Мяркую, што ў гэтым годзе за такі тавары плаціць будуць добра, але от яшчэ мушу ойча паведаміць. Шукаючы тавару, знайшоў я і жонку. Купіў і тое, і другое. Ну, віншую. Так ты ўжо жанаты? Не, дабрадзею, толькі заручаны. Яна прыгонная, і я заплаціў грошы, каб выкупіць яе. Вельмі падабаецца мне гэтая дзяўчына. Спакойны і лагодны характар мае. Віншую, кажа ксёндз, спакойны і лагодны характар — это добрая якасць. А што была прыгонная, дык гэта ні ёй, ні табе, а ніякая ганьба не робіць. Невысокае нараджэнне павялічвае дабрачыннасць чалавечую, а сумленнае і цнатлівае жыццё. Мушу прызнацца, ойча, сказаў Плаксун, турбуюся я, што шмат у яе непрыяцеляў. Бог ведае, чаму кажуць, нібыта яе маці чараўніца, і дачка таксама, што раз болей са злым духам знаецца. Ці можна, ойча, верыць гэтай лухце? Я ў карчме ў яе маці Праксэды жыў цэлы тыдзень і нічога такога не заўважыў. То праўда, сказаў ксёндз, што людзі грэшнікаў раяць забіваць камянямі, забываючы, што сказаў Христос. Няхай кіне камень той, хто без граху. Але нельга і людзям пярэчыць, што няма чараў на свеце. Аднак таму, хто просіць Бога, няма чаго баяцца. Памаліцеся з нарачоную перад шлюбам і паспавядайцеся. А я цябе благословляю, аддаю пад Божую апеку. Вось два абразкі Божай Маці. Яны пасвянцоныя і маюць здольнасць адпускаць грахі. Адзін табе, другі тваёй будучай жонцы. Жывіце з Богом, і Бог вас не пакіне. Плаксун, атрымаўшы благословение са свайго спаведніка, загадаў пашыць ядвабную сукенку нарачоннай, накупляў ёй дарагіх хустак і каснікоў, наняў гарадскіх музыкаў, запрасіў шмат сваіх знаёмых і сяброў, і вось з багатымі дарункамі і дружынаю прыязджае да варкі. Бацькі, якіх пан вызваліў ад работы на дзень вяселля, і дачка сустрэлі яго з невыказнаю радасцю. Плаксун паднёс варцы шыкоўныя падарункі і абразок, якім благословіў яго ксёндз Буда. Прыняла дзяўчына ўсе гэта з удзячнасцю, бо шчыра ацаніла яго прыхільнасць. Назаўтра маладыя перад шлюбам выканалі старанна ўсё, што ксёндз радзіў. Пачынаецца шумнае вяселля. Прайшло колькі гаспадароў з суседніх вёсак, челядзь вызвалілі ад працы, і іншыя цікаўныя з блізкай ваколіцы сабраліся на бяседу. Все задумліва пазіралі на варку. Багата ўбраная, прыгожы твар, а радзімы знак на вуснах зрабіўся такі маленькі, што ледзь яго ўбачыць можна. Зайграла музыка, моладзь скача, п'юць віно за здароўе маладых, зычачы ім багацця, шчасця і доўгага веку. Не спынялася вясёлая забава да позняй пары. Ноч была спакойная, і на чыстым небе свяціліся ўсе зоркі, а поўначы чуюць госці, як ляснуў моцна бізун. Глянулі ў вакно, спынілася каля карчмы карета. 6 чорных коней, на козлах фурман, ззаду лёкаю ў багатых ліўрэях. Выбягаюць Плаксун і Праксэда з мужиком. Імгненна на вачах
ва ўсяе грамады коні, карета і лёкай зніклі. Уражаныя вяртаюцца ў карчму Плаксун з цесцем. Пракседа ж неспакойная, бледная, як нябожчыца. І тут бачаць людзі, што ў акно пазірае нейкая пачвара. Усіх гасцей агортвае жах, дрыжыць бедная Варка, збялела, ледзь прытомная. «Супакойся», — суцішае яе мужик, «Бог апякуецца намі» і просіць гасцей, каб весяліліся, незважаючы на гэтыя цуды і страхі. Лютая бура завыла за сцяною, задрыжала ўся будова. Віхор сарваў дах з карчмы, і не пра весялосць думалі ў той час, а шапталі, стоячы малітвы. Госці суседніх вёсак, як толькі пачало світаць, вярнуліся дамоў, а Плаксун з жонкаю, цешчай і ўсім сваім почтам выехаў у Полацк. Пакінутая без даху карчма і сёння стаіць пустая. Пракседа, як атрымала волю ад пана, жыла пры дачцэ і, кажуць, зусім перамянілася, зрабілася набожную, кожны дзень слухала святую імшу, адбывала рэкалекцыі, выконвала ўсе рэлігійныя абавязкі там, у доме Плаксуна, і памерла. А вось цяпер пачула я, што і Варка памерла. Ах, як яе ўсе любілі ў Полацку. Яна была надзвычай ціхая, з добрым сэрцам, а ніводзін убогі не пакінуў яе дом без дапамогі і ўцехі. Радзімы знак, які быў у яе на вуснах, зусім знік, і кажуць, што Варка была прыгожая, як анёл. Але, паночку гаворачы, я не заўважыла, як звечарэла. Познім часам мушу вяртацца да хаты. Цяпер вечар ціхі і ясны, няма чаго баяцца, сказаў Завальня. Ды і да хаты не будзе больш за вярсту. Маю я просьбу. Пан людзям дапамагае, дык мусіць і мне сёння не адмовіць. Блізкім сваім дапамагаць абавязак хрысціянскі. Хутка каляды, а так здарылася, што не маю цяпер ані каліва жыта. Будзь ласкавы, дай хоць колькі гарцаў. Прыйдзе вясна, спатрэбіцца гаспадарам лемяхі і іншыя жалезныя прылады. Мой мужик зробіць і заплацім пану, або ў якой патрэбе адслужым. Ну што ж, ахвотна. Твой мужик чалавек добры і старанны. Пані Мальгрэта, загадай даць Аўгінні чацвярык жыта, гарніц ячных круп і гарніц гароху. Это вам на куццю. Каваліха пакланілася дзядзьку і пайшла з паняй Мальгрэтай у спіжарню. Сляпы Францішак. Цёмна на панадворку. Неба высыпана зоркамі, ціхамірна стаяць аснежаныя дрэвы. Толькі часам мароз стукае за сцяною. Мой дядька, нібы чакаючы, каго паглядзеў у акно і, павярнуўшыся да мяне, сказаў: «Добрае надвор'е. Мне здаецца, што гасцей у нас сёння не будзе. Так ты, Янка, успомні што-небудзь са сваіх вучоных апавяданняў. Цяпер ноч доўгая, можна выспацца, перш чым засвеціць заранка». Падалі вячэру. Яшчэ седзячы за сталом, я думаў, корпаючыся ў памяці пра розныя падзеі старажытнай гісторыі, выбіраў тыя дзіўныя здарэнні, якія былі б дзядзьку пад густ. Пасля вячэры, ходзячы, як звычайна, па пакоі, ён прачытаў вячэрнія малітвы і, кладучыся ў ложак, запытаўся: «Ну, пры якіх жа багоў і багінь ты раскажаш мне зараз?» «Раскажу, дядзечка, пра заснаванне горада Рыма». «О, ці не пра той Рым, дзе жыве яго святасць? О, это сказ мусіць быць прыгожы і цікавы». «Пра той самы». «Ну, дык кажы, буду уважліва слухаць». Я расказаў спачатку, што рымляне паходзяць ад траянцаў,
Пасля пачаў ад Прока, караля албанцаў, расказаў пра Амулія і Нумітора, пра Рэю Сільвію, што яна, будучы весталкою, мела ад бога вайны Марса 2 дзяцей-блізнят Ромула і Рэма. Як гэтых блізнят паклалі ў кошык і плылі яны па рацэ Тыбр, і калі хваля выкінула іх на бераг, дык, пачуўшы плач немаўлят, прыбегла ваўчыца і карміла іх малаком, нібы сваіх дзяцей. Дядька здзівіўся, што ваўчыца мела літасць і прыхільнасць да дзяцей, і сказаў, перапыняючы апавяданне: «І даўней мусілі быць ваўкалакі. Пэўна, гэтая ваўчыца спярша была кабетаю і мела чалавечую душу, бо адкуль бы ў яе ўзялася такая любоў і літасць? А можа, і цуд стварыў Бог міласэрны для нявінных дзяцей». Я расказваў далей, як знайшоў іх Фаўстул, як яны выраслі сярод пастухоў, а пасля збудавалі Рым на тым самым месцы, дзе рака выкінула іх на бераг. У гэты момант забрахалі сабакі, і нехта пачаў стукаць у браму. Прыбягае парабак і паведамляе, што прыехаў сляпы Францішак. Дядька мой хуценька ўстаў з пасцелі і толькі запаліў святло. Заходзіць Францішак. Правой рукой трымаецца за павадыра, а левую пастуквае кіем перад сабою, каб за што не зачапіцца. «Няхай будзе пахвалёны Езус Христус», — сказаў сляпы, пераступаючы парог. «А ці дома, пан Завальня?» «Дома, дома», — адказаў дзядзька. Ён з вялікай радасцю вітаецца з ім, сам здымае з яго цяжкія зімовыя апранахі, запрашае прысесці, адразу загадвае выпрагчы коня, даць яму аўса, а чалавека, які вёз сляпога, напаіць гарэлку і накарміць. Таксама паслаў да пані Мальгрэты, каб хутка згатавала госцю вячэру. «Ну, у якіх краях ты быў? Здаецца, ўжо больш за паўгода не бачыліся. Знаёмыя не раз успаміналі пра цябе, паўтараючы такія словы: «Дзе цяпер наш Францішак? Далёка недзе заехаў, хай бы ён сустракаў усюды добрых і ласкавых людзей, і каб не давялося зазнаць гора ў далёкім падарожжы. Всю Беларусь і частку інфлянтаў аб'ехаў, сустракаў і сардэчны прыём, і пагарду людскую, чулыя сэрцы і каменныя. А інфлянты край шчаслівы, зямля нешта родзіць, чым у нас, там, кажуць, і паны багацейшыя, маюць пекныя палацы і тытулы ў іх бароны ды графы. Я сляпы, я не бачыў іхніх пышных палацаў. Ведаю толькі, што там багатыя паны не любяць размаўляць з беднымі людзьмі, а ўбогі за сваё жыццё не пачуе іхняга слова. Ах, як цяжка гэта, калі чалавек вымушаны прасіць дапамогі ў тых, хто не разумее, што ёсць пакуты на свеце. «Але я ўжо больш не паеду далёка», — сказаў Францішак. «Дзякуй Богу, маю дабрадзеяў і ў гэтых краях. Вось пан Б. падараваў мне выспу ў сваім маёнтку на возеры Рабло. Там у мяне дамок, сад і маленькая гаспадарка. Мне хопіць. Там і косці мае знойдуць спачын». «Ага, ведаю тое возера, быў некалі і на той выспе», — сказаў Завальня. «І тады яшчэ бачыў хаціну на пагорку, вакол хвоі шумелі і хвалі на возеры, і хоць краявід там нейкі змрочны, аднак мне вельмі падабалася. Хваляць тыя мясціны. Але мяне сляпога гэта не цешыць. Шум лясовай вады наводзіць на мяне журботныя ўспаміны». Доўга яшчэ мой дзядзька размаўляў з Францішкам. Нарэшце падалі вячэру. Ён падвёў сляпога да стала і, сеўшы ля яго, стараўся, каб госці ўсяго хапала. Пасля вячэры ён загадаў прынесці ў пакой ложак і паставіць ля сваёй пасцелі. Потым узяў мяне за руку, падвёў да сляпога, расказаў яму, што я скончыў школай у ксяндзоў-езуітаў, пахваліў гісторыі, якія я яму апавядаў. Адно, што цяжкія імёны паганскіх багоў, іх нельга запомніць. Затым папрасіў Францішка, каб ён расказаў што-небудзь. «Ну, недоўгі будзе мой расказ, але цікавы», — сказаў сляпы, «пра дзіўную кабету, якую бачылі ў розных мясцінах Беларусі. Раскажу, што чуў ад людзей, якія казалі мне, што нібыта бачылі яе зблізку».
Апавяданне 6. Плачка. Кабета тая незвычайна прыгожая. Вопратка яе белая, як снег, на галаве чорны ўбор і чорная хустка накінута на плечы. Твар хоць і смуглы ад сонца і ветру, але гожы і паглядны. Вочы жывыя і заўсёды блішчаць на іх слёзы. Яна з'яўляецца найчасцей у пакінутых дамах, у пустых касцёлах і на руінах. Бачылі яе таксама пад дрэвамі або пасярод поля. Пасля захаду сонца яна сядае на камені, наракае на лёс жаласным голасам і заліваецца слязьмі. Кажуць, тыя, хто набліжаўся да яе, чулі такія словы: «Няма каму даверыць таямніцу сэрца майго». Калі я ехаў з Полацка, на Папасе апавядаў мне карчмар, што там блізка ад дарогі за бярозавым гаем стаіць пустая хата. Ля яе быў адно невялікі вішнёвы садок. Жыў там даўней селянін, якога з усёй радзіною выслалі паны кудысьці далёка, забраўшы ў яго некалькі кароў і коней. Ішоў там убогі сляпы, якога вёў маленькі хлопчык. Пачуўшы ў тым доме журботны спеў, яны падумалі, што там ужо нехта жыве, дык ідуць туды жабраваць. Заходзяць у хату, сляпы заспяваў песню «О спасителю наш пане». «Дом без дзвярэй і вакон, ніхто тут не жыве», сказаў хлопчык сляпому. Дарэмна толькі звярнулі з дарогі. Але тут пасярод хаты з'явілася кабета ў жалобнай вопратцы і са смутным тварам. «Маліцеся», кажа, «всюды ёсць Бог, які будзе вам дапамагаць». Яна кінула жменю срэбраных манет сляпому ў шапку і вакамгненна знікла. Гэты ўбогі, ходзячы ад хаты да хаты, паказваў тыя грошы, на якіх з аднаго боку былі ваявы каралёў, а з другога пагоня. Непадалёку ад дарогі, калі едзеш на Віцеб, стаіць пустая капліца. Там, пасля захаду сонца, бачылі, што яна плакала, седзячы на парозе. Яе маркотны голас далёка адзываўся. Розныя думалі людзі пра гэтую плачку. Адны баяліся, што яна вяшчуе нейкае вялікае няшчасце, вайну, паморок або голад ва ўсім краі. Па вёсках старыя людзі гаварылі між сабою пра гэтую кабету, заўсёды прадказваючы нешта дрэннае. Некаторыя ж з маладых мелі зусім іншую думку. Яны даводзілі, што там, дзе з'яўляецца плачка, напэўна, скарб у зямлі, і ўся ваколіца упадабала гэтую думку. На канцы тая вёскі жыў убогі чалавек, які даўней абышоў увесь свет. Вярнуўшыся да сваёй сям'і, жыў толькі з міласціны. Ён часта паўтараў усім: «Браты, слёзы і нараканні гэтыя жанчыны абяцаюць вам не золата і срэбра. Кабета плача на парозе забытая вамі святыні. Вы думаеце толькі пра багацце, а вас чакаюць беднасць і пакуты». Аднаго дня, пасмяяўшыся са слоў гэтага старога, вырашылі: калі ўсе будуць спаць, ісці туды і выкапаць з зямлі скарб. Старая капліца была за 4 вярсты ад вёскі, ды колькі маладых сялян, узяўшы з сабой струмант, борзка выправіліся туды, каб пачаць свае пошукі раней, чым заспявае першы певень. Прыйшлі на месца. Змрочны выгляд тае ваколіцы наводзіў на іх неспакой і страх. Непадалёка шумеў густы яловы лес, там маркотна вухала сава, і месяц вельмі рэдка паказваўся з-за чорных хмараў. Капліца, нібы магільны помнік, стаяла на пагорку ў засені бяроз. Шчыравалі ўсю ноч. Выкапалі глыбокія ямы ў некалькіх мясцінах, але знайшлі толькі спарахнелыя дошкі ды чарапы. Зразумелі, што былі тут калісьці могілкі, хоць і не ацалела на паверхні знакаў, апрача некалькіх ледзь прыкметных абымшэлых камянёў. Улетку ноч кароткая, вось ужо на ўсходзе пачынае ружавець ранак, шукалі дарэмна, як засыпалі ямы і вяртаюцца да хаты. Узыходзіла сонца, заспяваў у небе жаўрук, і імгла ўжо знікла. Бачыць перад сабою недалёка ад дарогі ля кустоў ляшчыны стаіць плачка тварам на ўсход. У яе руках ветрык матляе яркую стужку, тая трымціць у паветры, як бліскавіца.
толькі адзін з іх сказаў: «Пайшлі смела да яе», прывід імгненна знік. На тым месцы, дзе стаяла плачка, з'явілася на галіне велізарнае асінае гняздо. Жамярыцы, што заляталі і выляталі з гэтага гнязда, снавалі ў ранішніх сонечных прамянях, нібы залатыя іскры. «Паслухайце мае рады», — сказаў адзін з іх. «Мы абвяжам асінае гняздо хусткаю, прыйдзем да старога, разбудзім і скажам, што ля капліцы выкапалі скарб і частку ахвяруем яму. А калі ўстане з пасцелі, укінем яму ў акно асінае гняздо. Няхай ашалее стары». Все пагадзіліся, разбудзілі старога, укінулі ў хату асінае гняздо, а самі, смеючыся, уцяклі. Дзіва нечуванае. Стары бачыць перад сабою рассыпанае на зямлі золата. І калі ён здзіўлена глядзеў на гэта, кажуць, з'явілася перад ім кабета, тая самая, што плакала на парозе старой капліцы і сказала: «Бяры палову гэтага скарбу сабе, а другую раздаю Богім. Бог дапамагае маім пакутным дзецям». Сказаўшы гэта, яна ў момант знікла. У інфлянтах жа было такое здарэнне. У маёнтку пана М узвышаліся руіны нейкага старажытнага замка. Кажуць, што у пракаветныя часы быў там горад, бо цяпер паводка размывае часам пясок і дастае да падмуркаў старажытных камяніц. Там часта знаходзяць шкляныя або ржавыя жалезныя рэчы, што даўней рабілі дзеля аздобы, абломкі зброі, а зрэдчас медныя або срэбныя грошы, што векамі ляжалі ў зямлі. Сюды штовечар пасля захаду сонца прыходзіла плачка. Яна вешала на руіны вянкі польных красак, садзілася на камень і, заломваючы рукі, залівалася слязьмі. Ні адзін прахожы, чуючы здалёкія нараканні, смутна вяртаўся дадому і апавядаў пра гэта іншым. Былі і такія цікаўныя, што, чуючы лямант дзіўныя кабеты, падышлі ў вечаровым змроку да яе і са слоў, якія пачулі, зразумелі, што нейкая нешчаслівая маці плача па сваіх дзецях. Але толькі падумалі ісці да яе і запытацца, хто яна, якая напаткала яе нядолі, ужо больш не бачылі яе, і голас не адзываўся да наступнага вечара. Не зразумеў ніхто, што гэта такое. Цьмяныя здагадкі хадзілі па наваколлі. Усюды гаварылі пра яе толькі як пра дзіўную камету, што з'яўляецца на небе у выглядзе вогненнай мятлы. Хацелі даведацца, дзе яна жыве і адкуль прыходзіць, але ўсё марна, нібы які дух, апускалася яна на зямлю і знікала ў паветры. Кажуць, што і сам пан М не пярэчыў гэтым дзіўным апавяданнем, бо і ён таксама сустрэў яе аднаго разу, вяртаючыся позняю парою да хаты, і чуў, як плакала яна на руінах замка. Не разумеў пан гэтыя праявы, аднак, разважаючы, паверыў тым людзям, якія думаюць усё жыццё пра выгоду, хочуць, каб таямнічы дух спяваў ім толькі пра золата і срэбра і паказваў скарбы, схаваныя ў зямлі. Дык паклікаў пан аканома і такі даў яму загад: «Збірай людзей і заўтра пачынайце капаць на замкавых руінах. Там у зямлі мусіць быць золата, бо як іначай растлумачыш тую праяву. Пэўна, плачка хоча паказаць нам нейкія скарбы, якія ўзнагародзяць нас за гэтую працу». А я чуў, паночку, словы тае плачкі. Яна аплаквала смерць нейкіх нешчаслівых дзяцей, а пра скарбы, схаваныя ў зямлі, не ўспамінала. Гэтая таямніца нам недаступная. Мне здаецца, тут нейкае папярэджанне і перасцярога. Ты падобны да неясыці ці да савы, якая страшыць людзей жахлівым прароцтвам. Я нішто такое не веру і не хачу спрачацца пра гэтую таямніцу. Даўно быў у мяне намер раскапаць руіны. Можа, знойдзем там памяткі старажытнасці, дзеля гэтага не шкада і працы. А калі хто думае, што гэты скарб будзе в абліччы плачкі, дык і гэта нядрэнна. Што б там ні было, заўтра пачнём раскопкі.
Паночку, а калі гэты скарб закляты і вартуюць яго злыя духі, да немагчыма яго дастаць, бо ён будзе ўсё глыбей і глыбей апускацца ў зямлю. Тады толькі час страцім. А калі здабудзем што, дык больш будзе бяды, як чаго добрага. Бо я чуў, што недзе дасталі з зямлі зачараваныя скарбы, і калі нехта ўзяў з іх толькі пенесь, таму нейкая хвароба скруціла абедзве рукі. Брыдка слухаць, пляцеш лухту, як дурны мужик. Мне аніякі пенесь не шкодзіць. А чаму ж разумныя і багатыя паны пакутаюць ад нуды і хвароб? Годзе, годзе! Збярэш заўтра людзей і вядзі на руіны. Я сам прыеду і пакажу, дзе пачынаць. Аканом быў засцянковай шляхты, заможны гаспадар, але верыў у тое самае, што і просты люд. Паціснуў ён плячыма і пайшоў выконваць панскі загад. Яшчэ толькі паказалася сонца, а гурт сялян ужо стаяў на руінах і чакаў каманды. Калі прыехаў пан М, дык загадаў капаць глыбока на тым самым месцы, дзе заўсёды бачылі на камені плачку. Дол быў не глыбейшы, чым на 1,5 локця. Знайшлі мураваны склеп, дык раскапалі і вакол, каб адкрыць з усіх бакоў засыпаныя зямлёю сцены. Людзі працавалі не адзін дзень. Адпачынак іх быў кароткі, а поўдні ў самую спякоту. Нарэшце знайшлі жалезныя дзверы. З абодвух бакоў гэтага склепа былі маленькія вакенцы, на якіх яшчэ моцна трымаліся жалезныя праржавелыя краты. Выламалі дзверы і адчынілі гэты склеп, куды стагоддзяў колькі не заглядваў сонечны прамень. Глуха там быў магілі. Заходзяць з агнём. Усіх апанаваў страх. Паўсюль, пасярод, ля сцен, у розных паставах ляжаць шкілеты. Косці рук і ног яшчэ ў цяжкіх кайданах. Здранцвелі людзі, гледзячы на такі жах. «Здыміце кайданы з гэтых шкілетаў», — сказаў пан М, — «і прывязіце мне. Варта захаваць гэтыя памяткі мінуўшчыны». Завезлі кайданы пану. Ён, паказваючы гасцямі сваім суседзям, ганарыўся, што такія старажытныя рэчы здабыў з зямлі, хоць з выгляду яны былі зусім падобныя да цяперашніх. Косці нябожчыкавы людзі сабралі, пахавалі в адной магіле на бліжэйшых могілак, запрасілі святара і з набажэнствам паставілі велізарны драўляны крыж. Кажуць, што ў той самы вечар з'явілася плачка у сваім звычайным жалобным уборы, аздобіла магілу кветкамі і, укленчыўшы перад драўляным крыжам, тварыла малітвы, заліваючыся слязьмі. Людзі бачылі гэта, а ніхто не падышоў да яе. Паглядаючы здалёк, яны адмаўлялі вечны супакой за душы памерлых. Яшчэ колькі вечароў плачка малілася, пасыпала магілу кветкамі, але цяпер ужо ніхто яе не бачыў. Сябры, вы слухалі старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Літаратурная анталогія. Шаноўныя слухачы, прапаную вашай увазе старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў.
на беразе палаты за 5 вёрст ад горада, дзе гэтая рэчка мінае бары і набліжаецца праз абшары палеткаў да Дзвіны, з'явілася тая самая плачка. Бачылі яе на пагорку, таксама пры захадзе сонца. Яна сядала на камень, які там ляжаў у засені разложыстых бяроз. Бачылі яе сяляне, ідучы да хаты пасля дзённай працы, і падарожныя, што вярталіся з горада ўвечары. Разышлася вестка пра гэтую праяву. Людзі, так як і ўсюды, мелі розныя меркаванні, але большасць трымалася тая думкі, што там ляжаць закапаныя ў зямлі скарбы. У Полацку асобныя казалі, што ваколіцы іх горада і даўней вельмі часта былі тэатрам вайны. Засталася легенда, быццам частка нейкага войска, зразумеўшы трагічнасць свайго становішча і боючыся, каб іх багацця не дасталася непрыяцелю, закапала золата і срэбра, якое мела пры сабе, на тым самым пагорку ў зямлю, паклала наверх дзікі камень, каб пазначыць гэтае месца, калі хто з іх вернецца шукаць схаваны там скарб. Але прайшлі стагоддзі, той камень ляжаў на тым самым месцы, а пад ім некрануты скарб. Чуючы такія размовы, некалькі юнакоў, што жылі ў Полацку, дамовіліся пайсці ноччу на той пагорак, дастаць скарб і падзяліць яго між сабою. Взялі патрэбны інструмент, і калі ўсе спалі, выйшлі за горад. Ноч была пагодлівая, неба высыпанае зоркамі, і поўня плыла ўверсе. Ішлі яны ціха і асцярожна, каб ніхто не сустрэў іх на дарозе. Мінулі касцёл святога Ксаверыя, дзе спачываюць астанкі законнікаў і абывацеляў гэтага краю. Пачуўшы на спасе голас вартаўнікоў, што пераклікаліся між сабою, яны звярнулі з дарогі і доўга ішлі берагам рэчкі аж да самага месца. Прыйшлі на пагорак, знайшлі дзікі камень. Палова яго была ў зямлі, а верх пакрываў сухі мох. Акапалі яго вакол і супольна сапхнулі з таго месца. Глыбока ў зямлю ўбілі рапіру, востры канец стукнуў так, нібы крануў нейкую металёвую рэч. Бяспрэчна тут скарб. Пачалі капаць, працавалі доўга. Часта паролі зямлю рапіраю. Скарб быў неглыбока, але пясок некалькі разоў засыпаў яму. Стаялі нейкі час здзіўлены, ім здавалася, што зачараваны скарб хаваецца глыбей, не хоча давацца ім у рукі. Пакуль раіліся між сабою, што рабіць, з усходу паплылі чорныя хмары, закрылі ўсё неба і схавалі месяц. Зрабілася так цёмна, што яны адзін аднаго ледзь бачылі. Зацірусіў дождчык. «Лепей будзе капаць, калі пясок зробіцца мокры», — сказаў нехта з іх, «дык давайце не марнаваць часу». І, падахвочваючы адзін аднаго, супольна пачалі капаць. Дол выкапалі доўгі і шырокі, такі, што лёгка ўжо не засыпецца. Рыдлёўкі скрабуць па жалезе. «Чугун! Чугун з грашыма!» — закрычалі ўсе з вялікай радасцю, але калі абкапалі вакол і хацелі падняць чугун з зямлі, убачылі, што гэта цяжкі жалезны панцыр. Ён закрываў грудзі шкілета, ля якога ляжаў меч, а на чэрапе жалезны шалом шышак. Стаяць усе задуменныя, бачачы, якім дзіўным чынам падманула іх надзея. Тут адзін смялейшы кажа: «А давайце пакінем гэты шкілет, а зброю забяром сабе. Няхай хоць яна будзе памяткаю пра гэтую ноч». Толькі хацелі зрабіць гэтак, аж раптам маланка асвятліла пагорак. Бачаць, стаіць волат у жалезным панцыры, трымаючы ясны меч у іх над галовамі. Страх працяў сэрцы. Гром скалануў зямлю, і волат такімі словамі азваўся: «Нікчэмныя людзі, золату і срэбру прадалі вы свае душы. Думаючы адно пра багацце, вы зняважылі прах героя, які слаўна скончыў тут сваё жыццё. Прыйдзе час падняцца з магіл мёртвым, і вы будзеце зганьбаваныя перад усім светам». Азваўся ў хмарах гром, і волат знік. Страх апанаваў іх душы. Доўга стаялі нема, як начныя здані.
У святле бліскавіцы зноў бачыць перад сабою засыпаны пяском дол, і здаецца, што на гэтым месцы зямля некранутая. Забылі на пагорку рапіру і свае рыдлёўкі, забылі, якая дарога вядзе да горада, беглі праз лугі і палеткі, і здавалася ім, што той волат з мячом у руках доўга гнаўся за імі. Раніцаю вярнуліся ў горад, знясіленыя, з бледнымі тварамі, нібы змучаныя цяжкою хваробаю, са страхам успаміналі тое здарэнне. Расказвалі іншым, але не ўсе далі веры. Пасля гэтага плачку бачылі ў розных мясцінах паблізу горада, на могілках, сярод якіх стаіць мураваны касцёл святого Ксаверыя. Там, заломваючы рукі, хадзіла яна ад аднае магілы да другое, часам як слуп мураваны моўчкі стаяла над астанкамі нябожчыкаў. Ні адзін прахожы, мінаючы начной парою гэтай мясціны, уцякаў спалоханы, нібы ад вампіра, і расказваў дзівы іншым. Бачылі яе ля касцёла святого Казіміра, сядзела яна перад дзвярыма гэтай святыні ад захаду аж да ўзыходу сонца, не раз плакала ў полі, седзячы на камені або на беразе Двіны, але плач яе нараканні нешмат каму краналі сэрца. Мала было такіх, што, ўзняўшы вочы ў неба, прасілі міласэрнасці Божыя. Адны не зважалі, іншыя марылі пра скарбы. «На маю думку, — сказаў Завальня, — гэта папярэджанне людзям, каб выправілі свае норавы. Але прыкра, што людзі цяпер такія разумныя, што ўсё яны ўжо ведаюць, ні ў якія цуды не вераць. Ім трэба скарбы, каб не працуючы мець усё, што толькі заманіцца. Яны за золата прададуць усё тое, што нашы бацькі цанілі некалі даражэй за жыццё. Аднак неблага і скарбы шукаць, — сказаў я. Багаты чалавек шмат добра можа зрабіць. Багаты чалавек можа шмат добрага зрабіць. Гэта праўда, — сказаў дзядзька. Але няхай жа ён навучыцца перш пазнаваць і любіць тое, што ёсць добро. А тады Бог зробіць яго годным уладаром зямных скарбаў, як таго старога чалавека, якому ў акно кінулі асінае гняздо, і яно перамянілася на вачах яго ў залатыя пенезі. Людзі ганяюцца за багаццем не дзеля таго, каб рабіць бліжнім добро, а каб нічога не рабіць, або, што яшчэ горш, каб шкодзіць. Але што ж далей? Калі некаторыя нашы багатыя вучоныя паны падарожнічаюць у шыкоўных фаэтонах або на ловах гойсуюць з ганчакамі па лясах, гарах і пустках, гэтая плачка часта сустракае іх, нібы сірата ва ўбогім сялянскім уборы, моўчкі падымае на іх блакітныя, слязьмі залітыя вочы, быццам просячы ў іх літасці, але з гэтых паноў ніхто на яе не зважае. Недалёка ад возера Рабло, дзе цяпер на выспе стаіць мой дамок, калі пан Завальня ведае той край, пэўна, бачыў ён Пачановскую гару. Яна там вышэйшая ад усіх іншых. Схілы яе пазарасталі лесам, а вяршыня роўная і гладкая. Пра гэту гару між людзей розныя ходзяць апавяданні. Кажуць, што колісь там быў кляштар і касцёл, і хоць не відаць ніякіх знакаў, кажуць, быццам чуваць з-пад зямлі спевы і галасы званоў. Іншыя расказваюць, што на самай вяршыні гэтай гары уначы ў сваім жалобным уборы, упаўшы на калені, рукі і вочы ўздымаючы да зорак, малілася са слязьмі плачка. Перад ёй адкрылася неба,
Найяснейшее сонечнае святло разлілося ўверсе гэтак, што ў лясах і на палетках прачнуліся ўсе птушкі і звяры, і ад слёз гэтыя кабеты утварылася крыніца жывое вады. З таго часу чалавек, які першы раз наведае вяршыню Пачановскай гары, той, хто раней не чуў пра гэтае дзіва, сустрэне чысцюткую крыніцу, а недалёка ад яе стаіць журботная сіраціна ў сялянскім уборы. Хто нап'ецца з гэтай крыніцы і пазнае сірату, той будзе вешчуном. Усе таямніцы ўбачыць ён з вяршыні гары. Узыходзілі людзі на гару, былі такія, што бачылі крыніцу і смутную сіраціну, аднак не зважалі на іх. Пачуўшы ад іншых пра тыя дзівы, узыходзілі другі раз, але ўжо не сустракалі нікога і не знаходзілі месца, дзе была тая крыніца. Няўжо гэта тая самая плачка, якую бачылі ў ваколіцах Полацка і ў іншых кутках Беларусі, яна прыходзіць у абліччы сялянскай сіраты? Пэўна, тая самая, сказаў сляпы Францішак. Але людзі шукаюць ад новых годаў, поўныя пыхі. Яны не пазналі яе, хоць яна ва ўсім краі з'яўляецца ў адным вобліку. Ніхто яе не зразумеў. Ты, Янка, чалавек вучоны, а ці разумееш, хто была тая плачка? Цуды можна разумець сэрцам, дзядзечка, а не навукаю. Яшчэ нейкі час мы гамалілі пра гэту плачку, і заспяваў певень. «О, за поўнач ужо», — сказаў сляпы Францішак. «Дазволь, паня Завальня, па-дарожнаму адпачыць». «Дзякуй табе», — сказаў дзядзька. «Цудоўнае апавяданне». Ён патушыў святло, і я пайшоў у свой пакой. Пра плачку думаў, аж пакуль другі раз не праспяваў певень. Сын буры. Узыходзіла, прабіваючыся праз імглу, сонца, моцны мароз замаляваў узорамі шыбы, бярозавыя дрэвы гарэлі ў печы. Завальня і сляпы Францішак сядзелі ля агню, размаўляючы пра знаёмых суседзяў, пра багатых і бедных, пра жабракоў, што блукаюць па свеце, пра шчаслівае жыццё, аб прадказаннях і дзівах незразумелых. «Зімою, — сказаў Завальня, — заязджаюць да мяне людзі, і толькі ў гэтую пару маю выпадак, каб мне хто-небудзь расказаў, што дзеецца на свеце. А ўвесну і ўлетку жыву як пустэльнік, бачу вакол ваду і цёмныя лясы, рог паляўнічага, і стрэлы часам толькі даносяць вестку пра блізкіх гасцей. З лясоў выходзяць сюды на адпачынак з гуртамі лоўчых панічы гэтых краёў, але ад іх не пачуеш такога, што магло б заняць думку. Іх размовы толькі пра сабак і коней. Я амаль усё сваё жыццё быў вандроўнікам, сустракаў людзей з рознымі думкамі і душамі. Будучы сляпым, не бачу іхніх твараў і постацяў. У маім уяўленні яны паўстаюць у выглядзе нейкіх страшных і дзіўных духаў. Размовы іх, снуючыся ў маёй галаве, нагадваюць, як рознымі шляхамі у жыццёвым віры усімагутнасць Божая вядзе нас да вечнасці, дзе мы чакаем адпачынку, уцехі і ўзнагароды. Размовы людзей, адказаў дзядзька, якія пакутаюць, кранаюць сэрца і надоўга застаюцца ў памяці. І як сумна слухаць показкі тых паноў, якія, жывучы заўсёды сярод вясёлых забаваў, хочуць паказаць свой розум і іншых пацешыць. А я сустракаў некалі у вандроўках пілігрыма. Не ведаю, хто ён быў і адкуль, які называў сябе сынам буры. Ад яго я даведаўся, што ў жыцці паспытаў ён гора на ўсю поўніцу. Не выгнанне хвалявала і не давала спакою ягоным думкам, а іншае разуменне шчасця. А ці расказваў ён пра сваё жыццё?
дзіўны нейкі чалавек называў сябе сынам буры. Так, ён гаварыў са мною некалькі гадзін. Мусіць, цікавая была размова. Раскажу, як было. У дарозе напаткала мяне бура, лінуў дождж, нападзьмуў моцны вецер. Мой павадыр, не бачачы нідзе блізка ні карчмы, ані вёскі, пагнаў коня да густога лесу, каб прынамсі схавацца ад залевы пад дрэвамі. Шумелі вакол лес і дождж з градам, стрэлы перуноў наводзілі трывогу. Я, накрыўшы галаву плашчом, пад шатамі густой яліны прамаўляў малітвы. «Нехта стаіць недалёка ад нас», — сказаў мой спадарожнік. Вандруе ён пеша, у бурцы, на плячах уздзеты на кій хатулёк, пазірае ў неба. Здаецца, грымоты і маланка не палохаюць яго, забаўляюць. Твар апалены сонцам і бледны, нібыта змучаны доўгім падарожжам. Можа, які чужаземец вандруе праз Беларусь далей на поўнач. З буркі льецца вада, ён, здаецца, на гэта не зважае. Па дарозе ідзе ціхай ступою да нас. Пэўна, гэта ў яго не першая бура, сказаў я. Прызвычаюся да нягодаў. Так, не першая для мяне гэтая бура, кажа пілігрым, пачуўшы мае словы. Прызвычаюся да нягодаў. Я яшчэ болей скажу, люблю слухаць шум ветру, люблю глядзець на хвалі чорных хмараў і на пажары перуноў. Падышоў да мяне і кажа: «Я бачыў справа ад гэтых лясоў на гары мураваны палац. Ці не ведаеш, чый ён? Я не тутэйшы жыхар, а да таго ж сляпы, усё схаванае ад мяне. Сляпы? Жывеш на свеце, не бачачы яго? Журботнае такое жыццё. Што ж рабіць? Бог паслаў гэтае няшчасце. Трэба цярпліва трываць. А ці ўмееш цярпліва трываць? О, тады ты шчаслівы. Я такім быць не магу, хоць вандрую па ўсім свеце адзін, без павадыра. А што ж пагнала цябе ў далёкае падарожжа? Так мне наканавана. О, каб ты меў вочы, сляды пакут на маім твары шмат сказалі б табе пра маё жыццё. А з якіх ты ідзеш краёў, як завуць цябе? З далёкіх краёў. А імя маё — сын буры. Дзіўнае імя? Да няма тут нічога дзіўнага. У багатым палацы, абкружаны мноствам лёкаяў і лісліўцаў, жыве сын шчасця. Ён ясны і халодны, як кавалак золата, з пагардаю пазірае на сваіх падданых, якія мусяць, як пчолы дзеля яго выгады і ўцехі, збіраць на лугах мёд. У хаце пад саламянай страхою жыве сын цярпення. Гэты ўсім сэрцам прывязаўся да таго кутка зямлі, які корміць яго і апранае. Я — сын бацькоў, гнаных бурою і неспакоем. Мой бацька не разарваў жалезных кайданаў, якія колькі год упіваліся ў яго рукі і ногі. Несканчоныя слёзы і нараканні маці мае, калі быў яшчэ у яе ўлонні, паўплывалі на ўсю маю натуру. Я нарадзіўся з адзнакаю няшчасця на чале. Ты падобны на тую плачку, сказаў я, пра якую чуў, што нядаўна з'яўлялася ў розных мясцінах, заломваючы рукі і заліваючыся слязьмі. Так чуў, але не бачыў яе, бо не маеш вачэй. А тыя, хто яе бачылі, не зразумелі і цяпер не ведаюць, хто яна і адкуль. Не зразумелі, сказаў ён, бо ніхто пра яе не думаў. Ах, як хутка прамінуў той час, калі я ведаў толькі палі і гаі, якія акружалі ўбогі дамок бацькоў маіх. Любіў самотна блукаць па гарах і лясах. Кожнае дрэўца і красачка жывілі мае мары. О, цудоўная багіня, ты спаткала мяне ў той час у сукенцы вясёлкавых парваў і з кветкамі на галаве. З высокіх гор показала ты мне далёкі свет, над якім пад аблокамі луналі арлы.
З таго часу гэты цуд заняў усе мае думкі і жаданні. Вырашыў я высока далёка ляцець і пабачыць, што дзеецца на свеце. Але ты знікла, і я блукаю па волі буры. І хто ж была тая багіня, пра якую ты ўзгадаў цяпер? Тая самая, якую ты называеш плачкаю. Дык ты яе ведаеш? Я наведаў далёкія краіны, сярод чужога народа яе тужлівы голас заўсёды гучаў у маіх вушах. Пераплываў моры, шумныя хвалі не маглі заглушыць яе журботнага спеву. Всюды яна была маёй адзінаю марою. Ось ужо вецер разагнаў аблокі. Бывайце, да заходу сонца я буду далёка. Ён пайшоў, але яго дзіўнае імя і сумнае апавяданне так запалі ў мае думкі, што колькі начэй, уяўляючы дзіўны характар гэтага чалавека, не мог я заснуць. І ніколі яго больш не сустракаў? Не, і не чуў нават, каб хто-небудзь успамінаў пра яго. Нешчаслівае стварэнне будзе туляцца па ўсім свеце і ўсюды пакутаваць. Чаму ж ён не прыйдзе да Бога? Заступніцтва Божае уваскрашае надзеі. Господ супакоіў бы ягоны смутак. Бура. Мой дядька са сляпым Францішкам доўга яшчэ гаманілі, успамінаючы розныя выпадкі са свайго жыцця. Надышоў вечар, і снежны дзень кароткі, пасля полудня прайшло не так шмат часу, ўжо пацямнела ў пакоі, і нечакана пачуўся шум ветру за сцяною. «Надвор'е мяняецца», — сказаў дядька, гледзячы ў акно. «Всё неба ў хмарах, не відаць аніводныя зоркі, і месяц цяпер позна ўзыходзіць. Ноч будзе цёмная, вецер, здаецца, паўночны, бо мароз не адпускае». Бура мацнела ўсё больш і больш, ветер падняў снег у паветра, беспрасветная начная цемра пакрыла ўсю зямлю, імгненна намяло высокія гурбы перад дзвярымі і вокнамі. «Цяпер людзі вяртаюцца з полацкага кірмашу», — сказаў дядька. «На возеры ўжо, пэўна, замяло дарогу». Кажучы гэта, ён паставіў свечку на падваконне. Тут на падворку пачалі брахаць сабакі. Дядька надзеў футра і пайшоў паслухаць галасы падарожных. Вярнуўся хутка. Трэба нешта яшчэ прыдумаць, бо бура падняла ў паветра столькі снега, што агонь у вакне ледзь відзён. Сказаўшы гэта, ён запаліў у ліхтары свечку, і ўдвух з парабкам моцна прывязалі яго да высокай жэрдкі пры самай браме. Зайшоўшы ў пакой, сказаў Францішку: «Маё жытло — гэта порт на беразе мора. Мушу кожную буру такім чынам ратаваць ад няшчасця падарожных». Калі Завальня сказаў гэта, пані Мальгрэта, якая была ў гэтым пакоі, не магла больш стрымліваць свой даўні гнеў да гасцей, што Бог ведае, адкуль збіраюцца на начлег. «Збярэцца тут цэлы кірмаш», — сказала яна, наракаючы на выдаткі начную мітрэнгу. «Ніколі спакойна не заснеш. Всё здароўе страціла». «Ты, васпаня, гневаешся, бо не разумееш нічога», — азваўся дядька. «А можа, пан Марагоўскі з дзецьмі ў дарозе? Такая бура, барані Божа, калі якое нешчасце. Я сама чула, Марагоўскі абяцаў прыехаць на самую Куццю, а Куцця яшчэ заўтра. Цяпер ён начуе недалёка ад Полацка. Гэта, васпаня, не твой інтэрас. Я пра гэта лепш ведаю». «Не мой інтэрас. А хто мусіць думаць пра хлеб і яду, каб было чым накарміць гурт гэтых басякоў, байкі якіх ты так любіш слухаць? Хутка і самім не будзе чаго есці. Ты, васпані, не маеш ані веры, ані любові да бліжняга», — сказаў дядька з гневам. «Шкадуеш хлеба людзям, забываючы пра тое, што ўсё ад Бога, і за дарункі зямныя мы
набываем спакой сумлення і надзею на добрую будучыню. А нічога не забяром на той свет, і цяжка грашыць хцівы, што не верыць у всемагутнасць Божую. Пані Мальгрэта выйшла з пакоя. Мой дзядзька загаварыў да сляпога Францішка. Чуеш, пане Францішак, як часам людзі шкадуюць чужога, а сваё, пэўна, даражэйшае ім за жыццё, ім здаецца, што яны ніколі не памруць, на цэлую вечнасць хочуць забяспечыць сабе на гэтай зямлі. Не так думалі мае бацькі, вечны ім спакой. Памятаю, калі было мне блізу 18 гадоў, мой бацька купіў у поласку сукна. Локаць каштаваў у той час 5 злотых. Загадаў пашыць мне капот, даў пояс падпярзацца і сказаў такія словы: «Ідзі ў свет, шукай сабе долі. Твае продкі не пакінулі нам маёнтка, і мы табе не даём яго ў спадчыну. Бласлаўляю цябе, зарабляй на кавалак хлеба і будзь пачцівы. Всемагутнасць Божая цябе не пакіне, любі бліжніх і жыві ў згодзе з людзьмі. А як непрыемнасці цябе спаткаюць у жыцці, трывай. Будзеш служыць, будь верны і працавіты. Памятай заўсёды такую прыказку: як пасцеліш, так і выспішся. Калі літасцівы Бог дасць табе добры лёс і ўладу над сваімі зямнымі скарбамі, не шкадуй бліжнім, памятаючы, што міласэрдныя атрымаюць міласэрднасць і будуць спадчыннікамі каралеўства нябеснага». Пасля, убачыўшы слёзы на вачах мае маці, сказаў: «Ты не плач, Гаспані, маладосці папакутае і будзеш шчаслівы». Прыняўшы блаславенне і маючы заўсёды ў памяці бацькаў наказ, з хатульком за плячыма і з кіем у руках пакінуў я родны дом. Сябры, вы слухалі старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Літаратурная анталогія. Шаноўныя слухачы, прапаную вашай увазе старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў.
Арганісты з расонаў. У гэты момант нечакана адчыняюцца дзверы, заходзіць увесь абсыпаны снегам арганісты з расонаў. Ледзь ступіў на парог, гучна прамовіў: «Слава табе, Господі, вясёлых святаў!» і кладзе стус аплатак розных колераў на стол. «А, дзякуй, вялікі, дзякуй», – сказаў дзядзька. Чакаў пана Андрэя, ужо думаць пачаў, што сёлета ён, можа, забыў, дзе жыве Завальня. Як можна забыць пра пана Завальню, асабліва ў такую лютую буру, бачачы зыркі ліхтар на доме, добры і ветлы гаспадар, якога клапоціцца пра жыццё падарожных. У той толькі час і госці ў мяне, калі пакрые нешчарду лёдам, але за гэта вясной і летам жыву, нібы пустэльнік, які акружаны вадою і лесам. Арганісты звяртаецца да сляпога Францішка. «О, даўно не бачыліся, грамадзянін усяго свету, а пра расоны ўжо зусім забыў. У нас і цяпер успамінаюць, як некалі ў час юбілею спяваў ты на хорах. Хто з ксёнжкі, а пан Францішак усе песні на памяць. Ну, калі ж ты нас наведаеш? Жыву я цяпер вельмі далёка. Але ж ты жывеш там, дзе сустракаеш ласкавых і сапраўдных сяброў, а такіх у цябе шмат па ўсёй Беларусі. Так, цяпер з ласкі пана Б. маю свой домік на выспе пасярод возера Рабло. Там маю намер пакласці канец свайму тулянню, пакуль мне пан Бог дазволіць жыць. Ведаю, ведаю пана Б., добры ён чалавек. Маёнтак яго ля самага возера Рабло у Рабшчызне. Я бываў там некалі, а адгэтуль будзе не менш за 60 вёрст, але як мяне трасе, увесь замёрз, такі моцны вецер і мароз, што нельга вытрымаць. Вып'ем гарэлкі, пане Андрэй, сказаў дзядзька, а там вячэру цёплую прынясуць на стол, той сагрэешся. А, добра было б гарэлачкі, бо людзі кажуць, што гэты трунак у гарачае лета халодзіць, а ў зімовыя маразы грэе. Пасля гарэлкі і закускі павесялелы арганіста сказаў: «Пан Завальня сёння мае гасцей, мае і новыя апавяданні. Ну, кожны чалавек нешта адрознае ад іншых сустракае ў сваім жыцці, ды кожны адрознае ад іншых і расказвае. І Янка, філосаф Езускай акадэміі, мусіў ужо расказаць шмат гісторый. Чуў я, што калі ён быў яшчэ ў школах, дык вельмі любіў чытаць кніжкі». «Яго гісторыі вучоныя», – адказаў Завальня. «Расказваў мне пра нейкія паганскія народы, што жылі Бог ведае, у якія даўнія часы. Імёны іх такія цяжкія, што на другі дзень ужо не памятаю. А і я хадзіў да езуіта ў школы, і цяпер ведаю на памяць Альвар, перакладаў прамовы Цыцэрона. Правда, не захацеў паглыбляцца ў далейшыя мудрасці. Навошта філасофстваваць, лепш верыць сэрцам. Дык пачаў вучыцца музыцы, і цяпер, дзякуй Богу, маю месца пры касцёле і задаволены. І ўсё ж цяпер чарга пана Андрэя расказваць што-небудзь. А ці не будзе гэта ўжо позна? Колькі часу?» «Не маю гадзінніка», – сказаў дзядзька, «але ведаю, што яшчэ далёка да поўначы. А ў мяне дома ёсць гадзіннік, памятка ад ксяндза пракуратара. Калі б'е, з'яўляецца зязюля і кукуе столькі разоў, якую выбівае гадзіну. Адзін падарожны начаваў у мяне і, пачуўшы голас гадзінніка і зязюлін спеў, расказаў мне апавяданне пра роспачнага маладога чалавека і вогненных духаў. Апавяданне 7. Вогненныя духі.
Мы селі ля арганіста, у пакоі усталявалася цішыня, толькі шум буры чуваць за сцяною. Арганіст пачаў сваё апавяданне так. Адзін малады чалавек, Альберт, добра выхаваны, з прыгожым абліччам, атрымаў у спадчыну ад бацькоў некалькі тысяч талераў. Не задумваўся, што грошы лёгка страціць, а набыць цяжка. Не ашчаджваў, што меў, любіў гульні ды забавы і зразумеў нарэшце, што ўжо яго скарбніца як цела без душы, і сябры зніклі, якіх раней было шмат. Мальвіна, яго каханая, нарадзілася і вырасла ў горадзе, ведала свет і згаджалася з агульнай думкай капет, што сэрца можна аддаць таму, да каго мімаволі цягнецца душа. Але руку толькі таму, хто золатам і пашанаю абяцае жыццёвы дабрабыт. Мальвіна кахала Альберта, любіла з ім доўга размаўляць, за такімі прыемнымі размовамі хутка ляцеў вечар, і гадзіннік часта біў на сцяне лічачы гадзіны, а шэрая зязюля сумна кукавала з адчыненых дверцаў. Журботны зязюлін голас наводзіць на мяне невясёлыя думкі, сказаў Альберт. Здаецца, ён гаворыць сэрцу, што і вясна мае сваю горыч. Хутка час пралятае, хутка мінае маладосць, чалавек на схіле свайго жыцця на ўсё глядзіць холадна. Мальвіна, давай карыстацца часам, пакуль яшчэ маладое пачуццё робіць нам забавы прыемнымі. Вясна, лета і восень людскога жыцця маюць свае аздобы, сказала Мальвіна. Калі чалавек не ведае беднасці і мае чым задаволіць усё сваё жыццё, дык ці ж багацце найбольшае шчасце? Так, без гэтага і кахання стыня. Ты любіш, як бачу, грошы, сказаў Альберт. Хто ж не любіць тое, што абавязкова патрэбна? Пачуўшы гэтыя словы, Альберт доўга сядзеў задуманы, нарэшце ўзяў шапку і хацеў выйсці. «Што ж сёння так спяшаешся дадому?» – спыталася Мальвіна. «Я чалавек небагаты. Трэба думаць, як жыць на свеце. Трэба было раней гэтым заняцца». Ну, нездарма голас зязюлі наводзіў на мяне смутак, яна мне нешта напрарочыла. Сказаўшы гэта, ён імгненна выйшаў. Вярнуўшыся дадому, Альберт кінуўся на ложак, але не мог заснуць. Свет паўставаў у ягоных хмарах зусім інакшы, чым раней. Зразумеў нарэшце, што сапраўдная прыхільнасць і сапраўднае каханне рэдка бываюць на свеце. Дзе ж людскія сэрцы? Розуму толькі пра тое дбаюць, каб падпярэдзіць адзін аднаго, гонячыся за марнаю славай, жыць у раскошы і, абшукуючы блізкіх і саміх сябе, балбочуць пра веру і пра любоў да бліжняга. Гэтыя думкі страшна абурылі яго. Знелюбіў усіх знаёмцаў і ранейшых сяброў, пагарджаў каханнем, зайздрасць і злосць напоўнілі яго душу. Назаўтра Альберт, захоплены страшнаю думкою, хадзіў самотны па полі. Нарэшце трапіў у густы лес. Там, блукаючы ў ценю высокіх ялін, ад цяжкага смутку прыйшоў да роспачы. «Ох, калі ёсць злы дух, — сказаў сам сабе, — што абагачае людзей, які б дапамог мне хоць на кароткі час, я пакланіўся яму цяпер». Ледзь ён гэта сказаў, бачыць перад сабою нехта сядзіць пад дрэвам на трухлявым пні, велізарнага росту, нос доўгі, востры, твар шчуплы, румяны, барада і валасы на галаве чырвонага колеру, вопратка хоць і злінялая, аднак адсвечвала яшчэ чырвоную фарбаю. З трывогай гледзячы на яго, Альберт застыў у маўчанні. «Убачыў твой смутак, — сказаў незнаёмы, — і гатовы табе дапамагчы. Чаго хочаш? Лепшага жыцця. Пакутаю ад нэндзы, і сябры мне здрадзілі. Пакланіся цемры,
и дух огню будет тебе служить, верни тебе золото и сяброў. Будь хитрый и прозорливый, бо слабость натуры згубить тебе. А что трэба зрабіць, каб дух служыў мне? Слухай и адразу выконвай мае парады. Здабудь кроплю крыві со свайго пальца. Альберт здабывае кроў з пальца. Яна одна кропля, сказаў незнаёмы, напоўніць гадзюку ядам. Дык ідзі цяпер з гэтаю крывёю, выходзячы з лесу, узыдзеш на гару. Там поўзае выгнана іншымі гадамі, блукае адна. Пазнаеш яе лёгка. Жоўты хвост значыць адсутнасць сіл. Дай лізнуць ёй кроплю твае крыві, у момант займе яд і сіл набярэцца, а потым ідзі за ёй. Яна дасць табе сваю мудрасць і багацце. Убачыш духа ў кожнай скрынцы агню, а слугою тваім будзе Никитрон. На кожны твой кліч ён народзіцца з полымя. Сказаўшы гэта, незнаёмы устаў, пайшоў у гушчар лесу і знік з вачэй. Праз дзікія бары ідзе Альберт у той боку, які яму паказаў незнаёмец. Выйшаў з-пад лясных шатаў, калі быў самы поўдзень. Узышоў на вяршыню пясчанай гары, сустракае велізарную гадзюку з жоўтым хвастом, якая, убачыўшы чалавека, не мела сілы ўцякаць, а толькі падняўшы галаву, пазірала вогненнымі вачыма. Альберт на бярозавым лістку паднес ёй кроплю сваёй крыві. Гадзюка праглынула, і адразу пачала знікаць жоўтая масць на ёй, а праз паўгадзіны зусім яна акрыяла. Вылечаная гадзюка пакінула гару, паўзе па хмызах і верасе ўсё далей і далей, паглыбляючыся ў лес, і Альберт ідзе за ёю хуткай ступою. Калі на захадзе тухла сонца і пачало вечарэць, ён убачыў між дрэў вялікі палац, дзе ў кожным акне было відаць святло запаленых агнёў. Гадзюка, хутка віючыся па прыступках, трапіла ў вялікую залу гасцёўню, а за ёю і Альберт. Там сталы застаўлены ежу і віном, чуваць чароўная музыка, люстэркі і карціны на сценах у залатых каштоўных асадах. Доўга дзівіўся Альберт на загадкавыя дзівосы, разглядаючы усялякія аздобы гэтага палаца. Пачуўся голас, які запрашаў яго сесці за стол, есці і піць, бо ўсё дзеля яго прыгатавана. Пасля вячэры з'явілася перад Альбертам гадзюка, трымаючы ў роце залатую манету. Падняла высока галаву, каб аддаць яе госцю. Альберт узяў. На тым дукаці з аднаго боку выбіта полымя, а з другога карона і выява гадзюкі. Калі задумліва пазіраў на дукат, зноў пачуў голас: «Пакуль маеш яго, будзеш мець золата столькі, колькі захочаш». Гадзюка знікла. Ён адзін застаўся ў гасцёўні, успомніў параду незнаёмага, якога сустрэў у лесе, і, гледзячы на язычок свечкі, што стаяла на стале, паклікаў: «Никитрон». Полымя свечкі ўсё вышэй і вышэй падымаецца ўгору, і тут з яго ўзнікае высокая, лёгкая, гнуткая чалавечая постаць, саскоквае на падлогу, і вось ужо стаў перад ім чалавек у пунцовай вопратцы. «Якія ў пана будуць загады?» – спытаўся дух. «Хачу імгненна вярнуцца да хаты». Альберт ляцеў у небе вышэй горы лясоў і праз колькі хвілін быў ужо у сваім пакоі. Вярнуўшыся дадому, ён выняў з кішэні залаты пеняс, які атрымаў ад гадзюкі, і, кладучы яго ў шкатулку, падумаў сам сабе: «Эх, каб была яна поўная золата». І ўміг вока шкатулка напоўнілася дукатамі. Цешыцца ён, гледзячы на скарб гэткі, і не верыць, што бачыць тое наяве. Доўга стаяў, не адводзячы вачэй ад золата, баючыся, каб яно не знікла.
Бачыць суседзі дзіва небывалае. Альберт купляе найдаражэйшыя люстры, гадзіннікі, дом яго свеціцца золатам і срэбрам, коні і карэты шыкоўныя, лёкай у дарагіх ліўрэях, быццам меў ён некалькі тысяч душ у маёнтку, запрашае да сябе гасцей, дае балі, найдаражэйшых він у яго невычэрпная крыніца. Мальвіна, чуючы пра гэтую неспадзяваную перамену лёсу, дзівіцца, як і іншыя, адкуль узяліся ў яго такія вялікія грошы. Доўга спадзявалася, што ён, можа, калі наведае яе. Прайшло колькі месяцаў, не прыязджае. Перамяніўся ўжо, дарэмна чакаць. У яго душы цяпер толькі адна пыха. Прайшла восень, доўгія вечары. Альберт, стомлены забавамі, у якіх доўга бавіў час, з гуртам лісліўцаў вырашыў застацца дома адзін. Сухія бярозавыя дрэвы гарэлі ў печы, настольны гадзіннік іграў мелодыю, за сцяною шумеў восеньскі вецер. Ён сеў перад агнём і, гледзячы на яго, аддаўся марам. Думаў пра сваё мінулае, пра неўдзячнасць і здраду сяброў, якія некалі кінулі яго, бачачы, што ён зазнаў няшчасця і роспачы. Калі так пераходзіў ад аднае думкі да другое, успомніў Мальвіну. Памяць ярка малявала яму прыемныя з ёю забавы да позняе ночы, і той апошні вечар, калі голас гадзінніка з зязюляй пачаў тую размову, што давяла яго да небыноснай роспачы. Гэтыя ўспаміны абудзілі ў яго сэрцы забытае каханне, і прыйшло жаданне абавязкова яе ўбачыць. Ужо вырашыў быў ехаць да яе, але крыху задумаўся. О не, кажа, яна любіць багацця, а я цяпер багаты і ўладар яе пачуццяў. Не буду зневажаць сябе сёння так, як некалі. Я пашлю ёй багаты прэзент, і яна сама адразу з'явіцца ў маім доме. Сказаўшы гэта, паклікаў, гледзячы на полымя, Нікітрон. Бярозавыя дрэвы стрэлілі быццам з пісталета. Вугельчык вылятае з печы, круціцца па падлозе, расце ўсё больш і больш, уздымаецца ўгору, ператвараецца ў чалавечую постаць, і вось стаіць перад ім вялізны Мурын. «Слухаю загад», — сказаў ён, гледзячы на Альберта вогненным позіркам. «Не хачу бачыць цябе ў такім чорным і страшным абліччы», — сказаў Альберт. «Верніся в агонь і, выкупаўшыся ў белым полымі, з'явіся да мяне з белым тварам, з лагоднейшымі вачыма і ў пекным вобліку маладога чалавека». Мурын, як клуб дыму, кінуўся ў печ, праз колькі хвілін адтуль вылецеў язык полымя, з якога ў момант утварыўся юнак і стоячы чакаў загаду. «Пакуль я напишу ліст да Мальвіны, ты павінен прынесці мне сюды дыяментавыя завушніцы, дыяментавыя бранзалеты і ўбор на галаву з рубінаў і дыяментаў». Дух, як бліскавіца, вылецеў в акно, і яшчэ Альберт не дапісаў ліст, а ўжо ўсе тыя каштоўнасці ляжалі на стале, і ля яго стаяў дух у абліччы юнака. Альберт, заклеіўшы ліст, загадаў аддаць яго Мальвіне разам з каштоўнасцямі, паслаў коні і карету сваю, каб тэрмінова прыехала. Самотны шпацыраваў па пакоі, думаў, з якой радасцю яна прыме яго дарункі, з якім пачуццём прывітае яго пасля такога доўгага расстання, бо ведаў, што кабета, бачачы маладога чалавека шчаслівым, у багатым уборы, у пышных салонах, ставіць яго вышэй за іншых людзей. У гэты час ён — Бог у яе вачах. Мальвіна сядзела ў сваім пакоі з суседкой, што прыйшла ў гэты вечар, і размаўляла з ёю пра розныя дзіўныя здарэнні. Нарэшце пачалі абгаворваць Альберта. Адкуль здабыў ён такія вялікія грошы? Бо пра гэта разыходзіліся розныя чуткі. Адны казалі, што ён недзе далёка ездзіў і выйграў мільён у карты, другія, што нібыта выкапаў багаты скарб зямлі, трэцяе, што навучыўся недзе чарнакніжніцтву і стаў багаты, злыгаўшыся са злым духам. Але ўсё гэта былі толькі
здагадкі. Мальвіна расказвала сваёй сяброўцы, як раней Альберт часта наведаў яе, нязменна паўтараючы пра сваё шчырае каханне, успамінала і той апошні вечар, калі холадна даводзіла яму, што без грошай кахання стыне, а ён разгневаны імгненна выйшаў з пакоя і больш не вярнуўся. У гэты момант яны пачулі, як нейкі шыкоўны экіпаж спыніўся ля ганка. Падхапіліся абедзве, бачаць карета, а ззаду яе лёкай. З'яўляецца незнаёмы малады чалавек, аддае ліст і багатыя падарункі. Мальвіна глянула ў вочы пасланцу, і нейкая трывога нарадзілася ў яе сэрцы. Хацела сказаць яму колькі слоў, але не паспела і азірнуцца, сталася нейкім чынам, што яго ўжо не было ў пакоі. Яна здзіўлена глядзіць на бляск дарагіх дыяментаў. Такога вялікага багацця і ў сне не бачыла ніколі. Сарвала пячатку з ліста, глядзіць на Альбертаў подпіс, дрыжучы, дачытала ліст да канца і стаіць уражаная, не ведае, што рабіць. «Альберт прыслаў мне прэзенты», — сказала яна сваёй сяброўцы. «Піша, каб я ў гэтай кареце тэрмінова прыехала да яго. Не ведаю, што мне рабіць. Без сумненняў трэба неадкладна ехаць. Ці ж не страчу я павагі за такі смелы ўчынак?» Ён не думаў пра гэта, пасылаючы да цябе коней і запрашаючы ў гэты самы вечар прыехаць. Як ён перамяніўся. Раней, калі наведваў мяне, дык кожнае слова яго лучылася з нейкаю трывогаю, а цяпер такі саманадзейны. Прыслаў багатыя падарункі, мае права быць саманадзейным. Аднак у вялікім свеце не лічыцца ганьбою, калі хто добра пакарыстаецца багаццем якога пана. Дык я еду. І трэба спяшацца, бо ад нецярплівасці зменіцца яго настрой і сустрэне недобрым вокам. Мальвіна паспешліва пачала апранацца. Бярэ найлепшую сваю сукенку, сяброўка ўбірае ёй галаву, стараецца, каб усё ёй пасавала, надзела на сябе і дыяменты, што прыслаў Альберт, сядае ў карету, паўгадзіны ехалі і ўжо на месцы. У вітальні сустракае яе Альберт, запрашае ў гасцёўню, дзе ўсё зроблена з густам і багацце зяе паўсюль. Дзівіцца Мальвіна з такой нечаканай перамены яго долі. Альберт у яе вачах зрабіўся зусім іншы. Яго постаць і твар набылі дзіўную прыгажосць. У яго размовах Мальвіна заўважыла незвычайны розум і дасціпнасць. Імгненна дарагая садавіна і размаітыя сочыны з'явіліся на сталах. Просіць яе выбіраць сабе падгуст, і ў час гэтыя падчосткі расказвае, як у яго прачнулася жаданне абавязкова сёння яе ўбачыць. Кожнае слова каханага было ёй прысудам. «Ці ўспамінала ты хоць калі пра мяне?» — спытаўся Альберт. «З тае пары, як апошні раз бачыліся з табою. Ну як жа не ўспамінаць, калі пра тваё шчасце ва ўсіх дамах штодня гавораць? А што гавораць? Рознае, але нічога пэўнага. Няхай людзі мучаць сабе галовы. Я ж скажу толькі, што забагацеў, не крыўдзячы блізкіх. І я не чула, каб каго-небудзь Альберт пакрыўдзіў». Застаўшыся ў пакоі адны, яны размаўлялі, прыпамінаючы ўсё тое, што было між імі раней. Гадзіннік на сцяне зайграў мелодыю, і ўжо прабіла поўнач. «Ці хочаш, Мальвіна, — сказаў Альберт, — убачыць мой хатні тэатр? А хто ж будзе іграць у тэатры, калі нас толькі двое? Маю актораў, зачыненых у шкатулцы. Ураз усе з'явяцца перад табою. Ці не будзе толькі чаго страшнага? Злітуйся, не палохай мяне, цяпер якраз поўнач. Думаеш, я такі жорсткі, што магу жартаваць з твае палахлівасці? Не будзе аніякага страху, толькі пабачыш цуды, табе незразумелая». Сказаўшы гэтак, ён узяў агатавы крэмень, крэсіва і, стоячы ля яе, пачынае высякаць агонь. Нечуваныя цуды бачыць Мальвіна. Іскрынкі, што падаюць на падлогу, ператвараюцца ў язычкі полымя, а з густых язычкоў
нараджаюцца дзеці. На іх галовах гарэлі кучары валасоў, як бавоўна ці лён, што ўзяліся агнём. Вочы, як іскрынкі, мігалі чырвоным святлом, і празрыстыя матылёвыя крыльцы былі ў іх на плячах. Адны лёталі пад столью, вырабляючы самыя неверагодныя фігуры, другія сваволілі на сталах, канапах, на падлозе, каля люстраў і карцін, перакідваліся ў зверанятаў, птушак, жамяру. «Ах, досыць, досыць ужо!» – закрычала Мальвіна. «Не магу больш глядзець на гэтыя жахі. Нейкі страх мяне забірае». Палахлівае стварэнне. Ці ж іх выгляд мае што-небудзь страшнае? Это ж купідоны, якіх ты, можа, не раз бачыла на карцінах пекныя Венеры. Ах, Альберт, поламі ў іх на галовах і гэтыя жахлівыя пагляды. Кроў моя замірае. Альберт махнуў рукою, і ўсё знікла. Быццам было гэта толькі ў сне. Перапалоханая Мальвіна доўга яшчэ не магла супакоіцца. Ён смяяўся з яе палахлівасці. Калі мінуўся страх і скончыліся жарты, яны бавілі час, пераходзячы ў размовах ад аднаго да другога, аж пакуль узышла на небе дзянніца. Мальвіна, вярнуўшыся дадому, не магла забыць тыя цуды. Расказала пад сакрэтам сваёй сяброўцы, і, размаўляючы між сабою пра гэта, вырашылі, што ў вобліку тых дзяцей з'яўляліся злыя духі. Альберт чарнакніжнік, і праз гэта зрабіўся багаты. Такі сакрэт, пераходзячы ад сяброўкі да сяброўкі, у хуткім часе быў ужо вядомы ў гарадах і вёсках, усюды са страхам пра гэта гаварылі. Старыя нагадвалі маладым і недасведчаным, каб пазбягалі Альберта і сяброўства з ім. У яго доме непрыстойныя забавы, размовы і віно, што пілі без меры, нішчылі маральныя і цялесныя сілы ўсіх тых, хто збіраўся там бавіць час у ганебных уцехах. Прайшоў адзін год, другі. Альберт не шкадуе грошай. Всё робіцца паводле яго волі, уцехі не спыняюцца. Мальвіна, хоць і не сумняваецца ў яго сувязях са злым духам, але падпарадкаваецца ягоным жаданням. Сябры, вы слухалі старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Літаратурная анталогія. Шаноўныя слухачы, прапаную вашай увазе старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў.
Прыйшоў адзін год, другі. Альберт не шкадуе грошай. Все робіцца паводле яго волі, уцехі не спыняюцца. Мальвіна, хоць і не сумняваецца ў яго сувязях са злым духам, але падпарадкаваецца ягоным жаданням. Аднаго разу Альберт з гуртам гультаёў пры картах і віне бавіўся да поўначы. Гаспадары і госці былі ў гуморы. У жартаўлівых размовах адзін з гэтай грамады сказаў: «А ці праўда, Альберт, што ты чарнакніжнік, як сцвярджаюць некаторыя? Выкліч перад намі духа. Мы яшчэ яго ніколі не бачылі». «Я ведаю», — сказаў Альберт, «хто разнёс пра мяне такія пагалоскі. Але я не хачу сёння хаваць ад вас гэтага, і зараз все пакажу вам». Глянуў на полымя свечкі і паклікаў: «Нікітрон!» Са страхам пазіраюць усе на гэты неспадзяваны цуд. Полымя свечкі выбухнула пад самую столь, і нечакана ў паветры утвараецца празрыстая хісткая асоба, спускаецца на падлогу ў аблічча юнака і чакае Альбертавага загаду. Як найхутчэй ляці да Мальвіны і запрасі яе да мяне. Дух вылецеў у вакно, прайшло не больш за паўгадзіны, заходзіць у пакой Мальвіна, бледная ад сполаху, і гаворыць дрыготным голасам: «Навошта ты, Альберт, прывёў мяне сюды? Хочаш выставіць адну на посмех перад гуртам тваіх бяседнікаў? Не будзеш адна». Ён глянуў на карціны з міфалагічнымі німфамі і кажа: «Вось табе таварышкі». І ў момант голыя німфы ў натуральную чалавечую велічыню, пакінуўшы палатно, сышлі са сцяны. Все знерухомілі, са страхам паглядаючы на гэтыя цуды. Перапалоханая Мальвіна закрычала страшным голасам і ўпала, непрытомная, на падлогу. «Нікітрон!» — паклікаў Альберт. З'явіўся дух, і Альберт загадаў яму аднесці Мальвіну да хаты, дзе яна праз колькі хвілін ачулася, лежачы на ложку ў сваім пакоі, і дрыжала, успамінаючы тое жудлівае відовішча. Суседзям, таварышам і ўсім знаёмым было ўжо вядома, што Альберт — страшны чарнакніжнік. Бацькі, сваякі і сябры напамінамі стрымлівалі моладзь, каб яна не мела з ім аніякіх сувязяў і дачыненняў. Старыя людзі стараліся рознымі спосабамі выбавіць яго з падману і павярнуць да цнатлівага і пабожнага жыцця. Дарэмныя парады і напаміны. У багатым Альбертавым доме штодня поўна бязбожнай і распутнай моладзі. Ён сам усё больш і больш быў нястрыманы ў непрыстойных жадунках і ўчынках, лічыў лухтою любоў да бліжняга, заводзіў і ганьбіў жанчын ды дзяўчат рознага саслоўя. Не пераводзілася золата, а перад золатам усё цьмее, і гэта яму было даспадобы. Ганаравалі яго лісліўцы і таварышы ў забавах, але ад бацькоў, мужчын і пачцівых людзей сыпліся на яго страшныя праклёны. Прайшло колькі гадоў. Ад усіх гэтых празмернасцяў Альберт захварэў. Раскоша, якую піў поўную чараю, зрабілася яму няўсмак, і ўсюды нечакана пачаў сустракаць невыносную горач. Трывога і смутак пасяліліся ў яго багатых салонах. Пачуў голас касцёльных званоў, нехта яму сказаў, што гэта звоняць па нябожчыку. Змяніўся з твару і неспакойны доўга хадзіў сюды-туды па пакоі і слова не сказаў прыяцелям. Адскочыў ад вакна, калі ўбачыў людзей у жалобных уборах з паходнямі ў руках, што ішлі за возам, на якім стаяла труна. Задрыжаў увесь, калі пачуў, што той, хто ўчора з ім баляваў, ужо не жыве на свеце. Неспакой і меланхолія штодзённым цяжарам ляжалі на яго думках. Гурт лісліўцаў не весяліў яго. Жанчыны страцілі прывабнасць у яго вачах,
У Мальвіны убачыў тысячы заган і не хацеў яе больш бачыць. Самотны і задуменны блукаў Альберт па полі, зайшоў у густы лес, убачыў там чалавека з чырвонымі валасамі на галаве і ў пунцовым адзенні, які сядзеў на пні. Пазнаў яго, гэта быў той самы, што вучыў яго, як набыць золата і кіраваць духам. «Чаму і цяпер ты незадаволены?» – спытаўся чырвоны чалавек. «Ні ў чым не маю прыемнасці. Нейкі неспакой зацьміў мае думкі. Можа, Мальвіна табе здрадзіла? Мальвіна любіла і любіць багацце, яе каханне мне не патрэбна. Маеш дукат, на ім яркае полымя, што ўсё перамагае, але спакою купіць не магу. Вогненны дух выконвае ўсе твае загады, але і ён спакою не можа прынесці. Не ўмеў ты карыстацца шчасцем, а я казаў, будь хітры і празорлівы, бо слабасць натуры загубіць цябе. Ужо не грэе ні залатое полымя, ні вогненны дух, ні погляд каханкі. Я пагаржаю ўсім, я хачу здранцвець, быць абыякавым, як труп халодным, як ледяная брыла. Ну, дык паслухай апошнюю маю параду. Збяры ўсіх сваіх таварышаў і перш чым праб'е на вежы поўнач, ідзі на цвінтар. На магілах убачыш язычкі халодных агнёў, прасі іх да сябе на забавы. Сказаўшы гэта, ён адышоў на некалькі крокаў і знік. Вярнуўшыся дадому, Альберт адразу пастараўся выканаць тое, што яму раіў у лесе той дзіўны чырвоны чалавек. Гасцей пакінуў адных, а сам заспяшаў на цвінтар. Ноч была цёмная, ціхая, ледзьве відаць былі драўляныя крыжы і дзікія камяні, пастаўленыя сям-там на магілах. Свяціліся язычкі агнёў накшталт аплытых свечак. «Холодныя духі», — сказаў Альберт, — «сёння вас запрашаю да сябе. Хачу вашай дапамогі, хачу быць падобны да вас і пагарджаць светам». Калі сказаў гэта, дык з'явіліся перад ім белыя прывіды волатаў у дзіўных і страшных абліччах. Яны кланяліся, прысягаючы, што ахвотна выканаюць яго жаданне. У доме ў Альберта шум і вясёлыя размовы чуваць у асвечаных салонах. Вярнуўся бледны гаспадар, неспакой на яго твары. «Што з табой дзеецца, Альберт? Чаму ты такі смутны? Які неспакой хвалюе твае думкі? Пра што ты турбуешся? 100 гадоў, раскідваючы скарбы, што дала табе фартуна, не зможаш іх усё адно страціць». Гаворачы гэта, віталі яго адзін за адным госці. «Хто з нас будзе так доўга жыць?» — сказаў Альберт. «Не затрымае чалавек захаду сонца, каб дзень падоўжыць, і весялосць не прыкліче, калі яна прэч уцякае. Ой, навошта зважаць на невясёлае? Хто ведае, якая будзе будучыня? Давайте жыць сённяшнім днём», — сказаў адзін з гасцей. «Выпі, вось выпі з намі, змрочныя думкі прэч уцякуць». «Што будзе пасля?» — сказаў другі. «Навошта думаць цяпер? Нясі віна мне жыва, хай пройдзе дзень шчасліва. Душой клянуся, дружа, што мушу упіцца дужа». «Чакаю няпрошаных гасцей», — сказаў Альберт. «Яны ўпершыню наведаюць мой дом». «Адкуль, якіх гасцей чакаеш?» «Убачыце і будзеце ведаць». «Ну, дык старайся іх прыняць весялейшым нас. Вып'ем за здароўе гаспадара». Пеніцца віно ў кіліхах, грымяць віваты. «Няхай жыве Альберт! Няхай жыве Альберт!» Падхмялелыя моцнымі трункамі, яны пахваляліся адзін перад адным, хто больш выпіць можа. Шум і гамана вясёлых гасцей адзываецца ва ўсіх пакоях. Сам гаспадар, захоплены вясёлай грамадою, асушыў не адзін кіліх моцнага віна. Але яно слаба падзейнічала на яго. Хвіліннае забыццё дало спачыць думкам, і зноў вярнуўся смутак мучыць ягоную душу.
поўнач. На далёкай вежы б'е 12. Прабіў гадзіннік у кутку гасцёўні і ледзь дайграў мелодыю, нечакана патухлі васковыя свечкі. Адна толькі лямпа свяціла бледна, нібы пакрытая густою імжою. З'явіліся па кутах і пасярод гасцёўні жахлівыя монстры, велізарныя стварэнні ў белым. Вочы гарэлі, як агонь, гангрэнавыя плямы палілі іхнія твары. Учарнелыя шкілеты абапіраліся спарахнелымі рукамі на мэблю. Знік гарэлачны чад, перапалоханыя госці з крыкам уцякалі з дому, іншыя, знепрытомніўшы, пападалі на падлогу. Нямы і бледны Альберт пазіраў на гэтых пачвараў. Дрыготка прабегла па целе, і адчуў у гэты час, што нейкі холад увайшоў у яго грудзі, і ён застыў увесь ад холаду. Зніклі гэтыя страшныя монстры, ачуліся перапалоханыя бяседнікі, але не вярнулася цяпло, каб сагрэць Альберта. Увесь ён быў халодны, як кавалак золата. Жыў ён яшчэ некалькі гадоў, але ўжо нішто не магло яго адагрэць. Увесну і ў летнюю спякоту мароз прабягаў па ўсіх яго жылах. Кажуць, што калі хто сядзеў блізка ля яго, каб пра што-небудзь пагаманіць, з вуснаў яго сыходзіў такі холад, што нельга было вытрываць і колькі хвілін. Уначы праходзілі да яго тыя самыя страшныя здані, якіх ён запрашаў да сябе з магіл, і часта чуў нейкія дзіўныя галасы, якія клікалі яго па імені «Альберт, Альберт», не толькі ў змроку, але і сярод белага дня. Пытаўся ён у людзей, што яго часам наведвалі, ці не чуе хто-небудзь з іх галасы, што клічуць яго па імені. Все са здзіўленнем адказвалі, што не чуюць аніякіх галасоў. Абазнаныя ў сваёй справе медыкі, прывезеныя з далёкіх краёў, параіўшыся, прызначылі яму размаітыя лекі, але руплівасць і веды дактароў не маглі яму дапамагчы. Божая кара нарэшце кранула чарнакніжніка і спакусніка, паўтаралі старыя людзі. А між простым людам па вёсках і мястэчках хадзілі чуткі, што Альберта за бязбожнае жыццё мучаць усе трасцы разам, ні на хвіліну не даючы яму спакою. Найчасцей ён быў самотны. Назаўсёды зніклі балі і шумныя забавы. Рэдкі госць наведаўся, і той, змучаны халоднаю размоваю, стараўся як мага хутчэй пакінуць ягоны дом. Пакінулі ўсе. Часам толькі слуга з'яўляўся на голас пана. Дзень быў хмурны, шумеў вецер, сонца засланяла воблакі. У Альбертавым доме панавала цішыня, нібы ў якой пустэльні. Чуваць былі галасы крумкачоў, вялікая чарада якіх кружылася ў паветры над палацам. У вечаровым сатонні вокны былі нібыта завешаныя чорным мошастам. Доўга не гарэў у шыбах агеньчык свечкі. Знайшлі яго труп, сканаў, седзячы на крэслі. Рукі і ногі здранцвелі, нібыта ад моцнага зімовага марозу. А з Мальвінай, каханкай яго, што сталася? Спытаў Завальня. Мела дыяменты і грошы, лёгка і мужика знайшла. Гадзіннік з зязюлею не наводзіў на яе сумных думак. Выехала ў сталіцу і сярод шуму вялікага свету забылася пра мінулае і пра Альберта. Так, заўсёды такая смерць тым людзям, сказаў дзядзька, што шукаюць шчасця на гэтым свеце, а пра будучае жыццё не дбаюць. Эх, як жахліва памёр гэты нешчасны Альберт. Арганісты ўстаў з месца і сказаў, гледзячы ў акно: некалькі зорак ужо свеціцца на небе, і вецер сціх. Заўтра будзе добрае надвор'е. Перш чым вярнуцца да хаты, мне трэба яшчэ сюды-туды заехаць. Дык ты, пане Завальня, дазволь ужо адпачыць па-дарожнаму. Мне трэба заўтра раненька ўставаць. Гасцям ужо прыгатавалі пасцелі, пасля пацеру патушылі агонь, і я, думаючы пра нешчаснага Альберта, заснуў.
Апавяданне 8. Белая сорока. Вы, панове, ведаеце акружанае цёмным лесам возера Язна, дзе мяжуюць 3 паветы: Полацкі, Себежскі і Невельскі. Недалёка ад гэтага возера быў вялікі маёнтак. Жыў у ім пан, якога і цяпер, успамінаючы, называюць Скамарохам. І ён меў падданых у тых 3 паветах. Дык вось, той пан Скамароха быў надзвычай неспакойна ганоравы, фанабэрлівы і хцівы, да суседзяў ездзіў толькі з прэтэнзіямі, меў грошы і заўсёды судзіўся, крыўдзіў бедных, удоў і сірот. Яго падданыя мелі пекла на гэтым свеце. Рэдка хто наведаў яго дом. Пры ім неадступна быў вялізны чорны сабака. Лёкай заходзілі ў пакой толькі тады, калі ён свістам даваў знаць, што нехта з іх патрэбен. Скамароха быў адзін у пакоі. Ён, як зазвычай, пазіраў у люстэрка, падкручваў вус і уважліва прыглядаўся да свайго круглага твару, што, як расказваюць, быў накшталт поўні. Пасля сеў у крэсла, закурыў люльку і задумаўся. А побач на падлозе заснуў чорны сабака. Між тым, калі ён перабіраў у думках розныя спосабы, як павялічыць свае ўладанні, на зямлю апусціўся вечар і шэры змрок. Нечакана над яго жытлом павіслі хмары, зашумеў за сцяною вецер і лінуў дождж. У пакоі цёмна, толькі цьмяна свяціліся шыбы. Ледзь Скамароха ачнуўся ад думак, як бліскавіца асвяціла пакой, ён убачыў, што нейкая дзіўная і страшная постаць стаіць у кутку ля дзвярэй. Пан спалохана закрычаў, стаў клікаць да сябе лёкаяў, але грымоты і шум ветру глушылі крык. Ніхто не пачуў яго і не прыбег. Высокая худая постаць падышла да пана. «Не крычы», — сказала яна. «Ніхто не пачуе твой голас, і твой чорны сабака моцна спіць». «Хто ты? Як сюды трапіў?» «Пачакай крыху, і пра ўсё даведаешся». Кажучы гэта, прывід выкрасаў агонь і запаліў свечку, якая стаяла на стале перад люстэркам. Пры святле Скамароха ўбачыў дзіўнае стварэнне. Чалавек на танюсенькіх нагах, худы, вочы круглыя, дробнымі вострым тварам, падобны да птушкі. Закрычаў пан дрыготкім голасам: «Які жахлівы твар! Відаць, перада мной злы дух!» «Не крычы, я падобны да цябе і магу табе шмат добрага зрабіць». «Чаго ты сюды прыйшоў? Ды так ціха, што і сабака не ўчуў». «Чуеш шум навальніцы? Я схаваўся тут ад залевы і перуноў, а сабака зараз спіць моцным сном і датуль будзе спаць, пакуль я не абуджу яго». «Скажы, хто ты?» «Сядь у сваё крэсла, супакойся, я ўсё раскажу табе. Я днём адпачываю, пасля захаду сонца блукаю па свеце і выведваю, пра што людзі думаюць, пра што гавораць, што яны ядуць і п'юць. Ведаю сакрэт, як наслаць моцны сон на сабакі варту. Слухаю, пра што гаворыць прасталюдзін, і выведваю думкі паноў. Маё вока хуткае, а слых такі тонкі, што за сцяною, няхай гэта будуць найтаўсцейшыя муры, магу чуць шэпт. Па рысах твару пазнаю характары людзей. Змушаю іх гаварыць паміж сабою і памятаю пра ўсё. Заходжу праз маленькую шчылінку, і дзверы не скрыпяць, калі я іх адчыняю». Скамароха свіснуў, клічучы да сябе людзей, і штурхануў нагою сабаку. «Дарэмна свішчыш, ніхто не пачуе. Шуміць вецер, лье дождж, і сабаку не абудзіш. А чаго ты блукаеш па свеце? Навошта ты ўсё выведваеш?» «Я пасланец белыя сарокі. Даведаўся пра твае памысныя думкі і прывабныя намеры». «І хто ж тая белая сарока, якую ты ўспомніў?» «О, белая сарока,
Мудрасцю свет здзіўляе. Яе твар цуд прыгажосці, постаць высокая, велічная, адзенне з дарагіх дыяментаў і перлаў. Жыве ў палацы, якога ты яшчэ ніколі не бачыў. Ёй кланяюцца багатыя паны і мудрыя галовы. Духі па яе загадзе здабываюць скарбы з зямлі і мора. Дзікіх мядзведзяў прывучыла да сябе, і яны, як пакорлівыя сабакі, заўсёды гатовыя ёй служыць. Словам, яна мацнейшая за ўсіх чарнакніжнікаў. Толькі часам убіраецца ў пёры белыя птушкі, калі хоча бачыць тых, хто спрыяе ёй, і іх узнагароджвае, узбагачае, робіць шчаслівымі. Бледны скамароха, гледзячы на пасланца, вымавіў: «Дзіўныя і незразумелыя рэчы мне гаворыш. Заўтра гэтую парой я буду ў цябе, і белая сарока прыляціць пад твой дах адпачыць. Пастарайся прыняць яе добра і будь у размове абачлівы. Апоўначы лёкай няхай не заходзяць у твой пакой, няхай першы візіт гэтай пані будзе таемны». Ён адчыніў у акно, паглядзеў угору. Хмары разышліся, толькі вецер шуміць. Здаецца, стрэлы перуноў не спаткаюць мяне па дарозе. Не меней паўгадзіны, як буду размаўляць пра цябе з белаю сарокаю. Сказаў гэта і выскачыў в акно. Гаспадар бачыў толькі, быццам нейкі чорны звер прабег праз панадворак і імгненна знік. Доўга скамароха стаяў, нібыта слуп сярод пакоя. Нейкая трывога апанавала думкі, і дрыготка прабегла па целе. Што значыць гэты прывід? Няўжо гэта відма? А можа, злы дух хоча ублытаць яго ў нейкае няшчасце? На сцяне прабіў гадзіннік. Скамароха глянуў на яго і убачыў, што ўжо поўнач. Свіснуў. Сабака прачнуўся, натапырыў поўсць, вочы загарэліся агнём, і ён, скуголячы, абышоў пакой. Прыбеглі лёка і, стоячы ля дзвярэй, чакалі панскага загаду. Таму з паўгадзіны, не больш, я клікаў вас да сябе, але ніводзін не з'явіўся. Што гэта значыць? Мружыце вочы на святле, спалі, мала вам ночы, гультаі. Першы лёкай: «Не ведаю, пане, што гэта такое, але на нас напала нейкая туга. Мы доўга сядзелі моўчкі, не маглі слова прамовіць адзін ад аднаго. Потым адчулі ў сябе незвычайны цяжар. Стомленыя вочы не маглі глядзець, і мы усе мімаволі заснулі». Скамароха нейкі час стаяў задуманы. «А ці мроілася вам што-небудзь у сне?» «Мне сніўся дзіўны сон. Бачыў старога пана нябожчыка, быццам з ім пераходзіў нейкую пустэльню, дзе шмат было страшных гадзюк. Яны ўвесь час заступалі пану дарогу, нібыта хацелі ўтнуць. Ён журботна, не кажучы мне ані слова, все далей і далей ішоў сярод нейкіх скалаў. Потым бачыў я мясцовасць, зусім непадобную да нашых ваколіц, і нейкія руіны. На захадзе ў чорных хмарах гасла сонца і шумеў голы лес. Я ўбачыў недалёка ад дарогі жахлівых звяроў і закрычаў: «Пане, давайте вернемся да хаты, нас напаткае цёмная ноч, а падарожжа небяспечная». «О, доўгая і страшная будзе ноч», — адказаў ён мне плачучы. «Няхутка звон і ранішняя малітва прывітаюць узыход сонца. Гэтых звяроў я не баюся, але цябе яны могуць загрызці, дык не адыходзьце ад мяне». Тут пачвары кінуліся на нас. Я перапалохаўся і страціў прытомнасць, а цяпер вось абудзіўся і яшчэ дрыжу ад страху. Другі лёкай: «А мне здавалася, што я хадзіў ля каламутнай рэчкі, а на берагах з аднаго і другога боку трычалі камяні, і яны былі падобныя да нейкіх сядзячых людзей у доўгіх брудных апранахах. Потым мне сустрэўся волат, тоўсты, шыракаплечы, вочы страшныя. Хацеў ад яго ўцячы, але ногі мае былі нібыта закутыя ў кайданы. З месца зрушыцца не мог. Ён падышоў да мяне і выцеў так моцна, што я заляцеў амаль на самую сярэдзіну рэчкі. Калі мяне несла вада, я крычаў, просячы дапамогі, ды на мой крык толькі камяні адказвалі дзікім смехам,
і гул ад іх здзекаў лунаў над берагамі. Пасля я ўбачыў здалёк, мой бацька падымаў да мяне рукі, і маці млела, бо мне не маглі дапамагчы. Затым зноў нечаканая перамена. Я стаяў над нейкую прорвою, і там мяне зноў спаткаў той страшны чалавек. Ён папхнуў мяне ў прорву, і я імгненна прачнуўся у вялікім страху. Трэці лёкай. А мне снілася бура, і назрывала дахі з дамоў, а вецер нёс нейкага шатана і скінуў яго перад самым ганкам. Годзе ўжо слухаць гэтае глупства. Шум ветру і вільготнае паветра наслалі на вас цяжар і санлівасць, а гарачая крова будзіла ў галовах мудрагелістыя мроі. Ідзіце да сябе і кладзіцеся спаць. Скамароха зноў у адзіноце неспакойна хадзіў па пакоі. Дзіўныя думкі снаваліся у ягонай галаве. Жахлівае здань увесь час стаяла перад ім. Уздрыгваў, прыгадваючы яе агідную постаць, але золата любіў так, што хацеў мець яго як мага болей, няхай сабе з шатанавых рук, і прыгажосць белыя сарокі вабіла яго. Хацеў пабачыць яе як найхутчэй і быць у ліку яе прыяцеляў. Ён то парывіста хадзіў па пакоі, то, задумаўшыся, стаяў як слуп, браў кніжку і адразу кідаў яе ды гладзіў свайго сабаку. Спадзяваўся, што стомленыя думкі супакоіць сном, але імгненна ўскокваў з ложка, запаліваў святло і думаў усё пра дно. Толькі перад узыходам сонца крыху задрамаў, ды і ў тым неспакойным сне мроіўся яму пасланец белыя сарокі. Ціхі ранак. Ужо сонца было высока. На пагорках пасвіліся чароды, аратыя працавалі ў полі. Пан Скамароха на ложку разважаў пра дзіўны ўчарашні выпадак і прарочыя сны. Нарэшце свіснуў, прыбег лёка і стаў чакаць загаду. Паспяшайцеся, каб сёння ўсе пакоі былі як найлепш прыбраныя, вымыць падлогу, сцены і столь добра агледзець, каб не было пылу і павуціны. Таксама адпаліраваць мэблю і бронзу, люстры, каб адбівалі найяснейшае святло, абразы і шыбы старанна пачысціць, каб былі як новыя. Скажы эканому, каб паўсюль вакол маёнтка таксама быў парадак. Пан сёння чакае нейкіх знакамітых гасцей? Спытаўся здзіўлены лёкай. Не твой клопат ведаць, каго чакаю. Выконвай, што чуў. Ідзі, і гэты мой загад перадай іншым. Сказаўшы гэта, пан Скамароха выйшаў у парк, доўга хадзіў у задуменні пад шатамі ліп, свіснуў, паклікаў сабаку да сябе і пайшоў у поле. Блукаючы паўсюль, нецярпліва чакаў вечара. Тым часам лёка і, гаворачы між сабою, дзівіліся нечаканай перамене пана, апавядалі адзін аднаму страшныя сны, якія бачылі ў час учарашнія буры. А між тым праца ў пакоях ішла спорна, і перад захадам сонца адпаліраваная мэбля, бронза і люстры былі як новыя. Сябры, вы слухалі старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Літаратурная анталогія. Шаноўныя слухачы, прапаную вашай увазе старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Вось ужо і вечарэе. Скамароха загадаў лёкаем
вывесі сабаку, каб ніводзін з іх не заходзіў да яго, пакуль ён не пакліча. Самотна ходзячы па пакоі, паліў люльку, пасля адчыніў вакно. Сюды панавала цішыня, і ўжо колькі зорак свяцілася на небе. Запаліў свечку, паставіў на стале, і тут убачыў у куце учарашняга госця. На тонкіх нагах вочы, як дзве іскрынкі, кідалі святло, і дзікая усмешка прабегала па яго брыдкім твары. Перапалоханы скамароха адскочыў на некалькі крокаў і сказаў: «Не магу глядзець на цябе без агіды, твой твар мне страшны. Слабыя нервы маеш. Калі пазнаёмся бліжэй, дык на ўсё будзеш глядзець без прыкрасці ды страху. І лепш уладкуешся на свеце. Ты добра падрыхтаваўся прыняць госцю. Зараз яна прыляціць». Толькі сказаў гэта, залятае в акно сарока, большая і зграбнейшая за іншых сарок, пёры на ёй белыя, як снег, вочы чорныя, апусцілася на стол. Здзіўлены гаспадар паглядае на жвавыя імклівыя рухі прыгожыя птушкі. Яна зляцела на падлогу, і ў міг вока стаіць пасярод пакоя кабета чароўнай красы. Рост высокі, твар ружовы, вочы вялікія, поўныя прывабнасці. На галаве і на ўсім адзенні ціхацяць дыяменты і каштоўныя камяні. Скамароха аслупянеў, слова вымавіць не асмельваецца. Яна ж такімі словамі перапыніла маўчанне. Калі ляцела, дык бачыла прыгожыя горы і лясы гэтыя краіны. Тут вельмі шмат азёр. Думаю, жыхарам нічога не бракуе? Так, пані, сказаў з паклонам ціхім голасам гаспадар. Наш край прырода адарыла ўсім, што толькі трэба чалавеку. Я даўно мелася пабываць тут, спазнаць гэты край яго жыхароў. Спадзяюся, што знайду тут сабе зачлівых прыяцеляў. Ну, шмат хто будзе мець за шчасце ўбачыць пані. А як маюцца тутэйшыя падданыя? Яны шчаслівыя. На лугах і пагорках даволі травы для вялікіх чародаў. Белая сарока села на крэсла, а пан Скамароха ля яе. Доўга апавядаў ёй пра берагі дрысы і дзвіны, расказваў, хто і як жыве ў ваколіцы, якую славу мае сярод суседзяў, якія даходы фальваркаў, расказваў, як гандлююць з рыгаю, калі разальюцца вясною рэкі, і якая выгада ад таго жыхарам гэтага краю. Размова без парапынку цягнулася да поўначы. Я яшчэ наведаю гэты край, і ты пазнаёміш мяне са сваімі добрымі суседзямі. А зараз мушу спяшацца дадому. Ужо поўнач, а дарога далёкая. Сказаўшы гэта, пакланілася гаспадару, імгненна перамянілася ў белую сароку і вылецела ў вакно. Скамароха доўга стаяў здзіўлены і глядзеў туды, дзе схавалася яна ў начной цемры. Вярнуўшыся да крэсла, на якім сядзела гэтая прыгажуня, убачыў пасярод пакоя яе пасланца. Той трымаў велізарны мех золата. Белая сарока ахвяруе табе гэты падарунак, каб быў верны сам і іншых знайшоў, адданых ёй. Яна наведае твой дом, калі тут ужо будзе некалькі тваіх суседзяў, сапраўды зачлівых да яе. Сказаўшы гэта, пасланец выскачыў в акно і знік. Скамароха самотна хадзіў па пакоі. Дзіўныя мроі снаваліся ў ягонай галаве. Багаты ўбор і незвычайная прыгажосць белая сарокі цяпер стаялі ў яго ўваччу. Ні на хвіліну не мог забыць пра яе, і ад гэтых думак прапаў сон. Ні на волас не заснуў, а ўжо ўсё прачыналася, і сонца было высока. Свіснуў. На панов выклік прыбег лёкай, і скаголячы ўскочыў у пакой чорны сабака. Гледзячы сабаку, Скамароха загаварыў да слугі. «А што? Сёння, можа, мучылі вас жахлівыя сны?
Ах, пані, нейкая туга напала на нас і гэтыя начы, адказаў Лёкай. Ва ўсіх нас сон быў кароткі і неспакойны. Вартаўнікі расказваюць, што чулі яны ўначы, як па вёсках вылі сабакі, рыкала жывёла, і бачылі, як з поўначы, шугаючы полымем, ляцеў цмок, і іскры сыпаліся з яго. Пэўна, нёс золата для нейкай душы, што пабраталася з д'яблам. А аканом сказаў, што некаторыя бачылі кабету, якая плакала на цвінтары, ды так, што яе голас наводзіў на ўсіх трывогу і смутак. Скамароха, крыху змяніўшыся з твару і задумаўшыся шпарка, прайшоўся па пакоі. Не кажы больш такое, лухты. У вас заўсёды ў размовах нейкія цуды і прароцтвы, вы як тыя забабонныя бабы. Кожная рэч вас узрушае і пазбаўляе спакою. Скажы, каб запрагалі коней, паеду сёння да пана Л і пана С, а можа і іншых суседзяў наведаю. Ездзячы ад маёнтка да маёнтка, но сюды з захапленнем апісваў прыгажосць, багацце, розум і шчодрасць белыя сарокі. Са здзіўленнем усе слухалі гэтыя апавяданні і розныя пра іх казалі. Некаторыя даводзілі, тут схавана нейкая здрада, і што заплацяць за яе вялікім нешчасцем. Іншыя радаваліся і прасілі пана Скамароху, каб пахваліў іх перад белай сарокаю, калі яна другі раз наведаецца ў ягоны палац, і з нецярплівасцю чакалі дня, калі змогуць яе ўбачыць. Прыехалі да Скамарохі госці. Былі яны ўсе з ліку заўзятых прыхільнікаў сарокі, хаця бачыць яе яшчэ не мелі мажлівасці. З самага пачатку забаранілі Лёкайму заходзіць у святліцу, каб тыя не чулі сакрэтных панскіх размоваў. Келіхі з цудоўным віном стаялі на стале. Скамароха весела павядаў, якую гаворку меў некалі з белай сарокаю, натхнёны і з запалам гаварыў пра яе розум і хараство, даводзячы, што за ўсё жыццё не бачыў нават на дасканалых і дарагіх карцінах такіх высакародных і прыгожых кабетаў. Гадзіннік прабіў поўнач. Ноч была пагодная, ціхая, і поўня свяціла ў адчыненае вакно. Гаспадар наліў у келіхі віно. Вып'ем за здароўе пані, якая ўвесь час была галоўнай асобаю нашых прыемных размоў. Ледзь сказаў, з хуткасцю бліскавіцы залятае ў акно белая сарока і апускаецца на стол пасярод поўных келіхаў. Уражаныя гэтым, усе, гледзячы на яе, паўскоквалі са сваіх месцаў. Нечаканае маўчанне у пакоі. Зрабіўшы колькі хуткіх рукаў, на стале яна глянула на гасцей, лёгка, як вецер, зляцела на падлогу, і вось ужо бачыць усе перад сабою кабету, дзіўныя прыгажосці, ўсё ў дыяментах і перлах. Здалёку спяшалася да вас, спадзяючыся знайсці тут зычлівых сваіх прыяцеляў, сказала яна. Не памылілася ў спадзяваннях. Бачу, у гэтай грамадзе ўсе добрыя сэрцы. Я ўмею ацаніць іх жаданні і буду шчыра думаць пра ваше шчасце. Так, пані, сказаў гаспадар, імя вашай мосці увесь гэты час нязменна было на нашых вуснах. Усе, каго пані бачыць перад сабою, найшчырэйшыя вашы прыхільнікі і самыя адданыя Лёкай даскону. Затым белая сарока села ў крэсла, ласкава размаўляла з кожным госцем, распытвала пра гаспадарку і прыбытак з фальваркаў, выказвала свае заўвагі і давала парады. Хутка бег у гэтых размовах час, гаспадар узяў са стала поўны келіх і сказаў: «Давайце вып'ем за здароўе нашай пані». І все госці з поўнымі келіхамі ў руках закрычалі разам: «Няхай жыве белая сарока! Няхай жыве сарока!» І адным глытком выпілі да дна. Яна ўстала з крэсла, дзякуючы ўсяму застоллю, пакаштавала віна і паставіла келіх на стол. Так амаль уся ноч прамінула ў размовах і віватах. Ужо заранка паказалася на небе і заружавеліся воблакі перад узыходам сонца. Яна падзякавала гаспадару за гасціннасць,
а гасцям за іх зачлівыя пажаданні перамянілася ў белую сароку і вылецела ў вакно. Кажуць, што яна гэтым чынам наведвала начамі ўсіх тых, з кім пазнаёмілася ў палацы пана Скамарохі, і ўсюды за яе здароўе лілося віно і гучалі віваты. У хуткім часе пачалі спраўджвацца прадчуванні простых людзей. Тая страшная чараўніца патаемна разаслала ва ўсе бакі шкоднікаў, каб яны крыўдзілі бедных сялян. Раскажу панам выпадак, які ў той час здарыўся недалёка адсюль у вёсцы Клішкова. Там усе пра гэта і зараз успамінаюць. Дойныя каровы ўсе адразу пачалі сохнуць, і малако ў іх зусім прапала. Бясспрэчна, чары. Па ўсіх ваколіцах былі чуваць скаргі і нараканні, ды не можна было ўведаць, адкуль прыйшло тое зло. Выпадкам адзін вартаўнік з Клішкова, перад самым узыходам сонца, вяртаўшыся дадому, убачыў, што сарока, белая як снег, вылецела з хаты аднае кабеты, якой пан у той вёсцы пабудаваў новую хату з вялізнымі вокнамі. Вартаўнік расказаў гэта іншым. Сталі падазраваць, што там жыве чараўніца. Пачалі сачыць рознымі спосабамі, каб вывесці на чыстую ваду гэта злачынства. Нарэшце пра ўсё даведаліся дзіўным чынам. Каля чараўніца на купалле, схаваўшыся ў дзікім лесе, брала ў прыгаршчы расу і заклікала злых духаў, каб яны, збіраючы з усіх ваколіц малако, напаўнялі яе посуд, а нанятая за колькі дзён перад тым пахолка, не ведаючы пра намеры свае гаспадыні, павымывала ўсе гліняныя збанкі і драўляныя начыння, перакуліўшы, паставіла сушыць. Злыя духі, не ўбачыўшы гэтага, цэлую ноч насілі малако, вылівалі на падлогу, а раніцай уся вёска ўбачыла, што з пачараўніцынай хаты плыве глыбокая малочная рака. Не мінула б чараўніцу смерць, ды калі даведалася пра ўсё, імгненна ператварылася ў птушку і адляцела недзе далёка. Тады было шмат заломаў у жыцці. З'явіліся такія порскія звяркі, што забіць іх было немагчыма, і яны па аборах стрыглі авечак, а мядзведзі, нападаючы ўсюды на пчальнікі, нішчылі пчол. Яшчэ больш дзіўную рэч скажу панам. Паўсюль снавалі такія зграі ваўкалакаў, што страх было выйсці ў поле. «А чаму ты іх называеш ваўкалакамі?» – спытаўся дзядзька. «А можа, гэта былі сапраўдныя ваўкі, што набеглі з іншых лясоў, ратуючыся ад пажараў? Гэтак мядзведзі і іншыя звяры пераходзяць з аднае мясціны ў другую». «Ведаю добра, — сказаў Якут, — што гэта былі ваўкалакі, бо, як расказваюць, шыі ў некаторых з іх былі белыя, чорныя і іншых колераў». «А чаму?» «Таму што яны людзі, перавернутыя ў звяроў. Якога колеру раней насілі хусткі на шыях, такая поўсць на шыях зрабілася». «Ды дзіўныя, кажаш ты, рэчы, але праўдзівыя. Нешчаслівы быў час, наракалі на гора сваё людзі, раздзірала сэрца выццё ваўкалакаў. Ну, а што ж потым здарылася з панам Скамарохам і іншымі прыхільнікамі белыя сарокі? Белая сарока, чуючы людскія праклёны і даведаўшыся ад д'яблаў, што стральцы з набітымі стрэльбамі сочаць за ёю, адляцела далёка і больш не з'яўлялася ў нашым краі. Але зло, якое яна пакінула, распаўзлося па наваколлі. Тыя, што пілі віно за яе здароўе, п'юць слёзы нешчаснага люду. Пан Скамароха выехаў з гэтай мясцовасці, кажуць, быццам ён у палацы белыя сарокі у абліччы страшнага мядзведзя вартаваў яе незлічоныя скарбы. Тут Якуш скончыў сваю аповесць пра белую сароку, узяў шапку. «Куды спяшаешся?» – спытаўся дзядзька. «Ці табе пан казаў абавязкова сёння вярнуцца?» «Пан дазволіў мне зайсці ў карчму на ігрышча, пабачыцца са знаёмымі ды павесяліцца, а заўтра перад світаннем, перш чым устануць у маёнтку, абавязкова трэба быць дома. Ужо сонца нізка, хутка цямнець пачне. Ну-ну, кланяйся ад мяне пану і скажы, што
Янка заўтра пасля святое імшы абавязкова у яго будзе. Апавяданне 9. Пакутны дух. У час размовы з завальні з гасцямі сляпы Францішак сядзеў моўчкі, а калі Якуш апавядаў пра белую сароку, заглыбіўся ў нейкія журботныя думкі, але па твары можна было бачыць, што гэтае апавяданне моцна кранула ягоную душу. Дзядзька, каб перапыніць яго маўчанне, сказаў: «Пан Францішак доўга ўжо маўчыць, і, здаецца, яго нешта хвалюе. У дзяцінстве ўжо скончыліся мае вясёлыя забавы, калі дзень схаваўся ад мяне. Сярод ночы, якая ніколі не канчаецца, увесь час чую скаргі нешчасных людзей, пакуты іншых балюча раняць сэрца таго, хто і сам тое зазнаў. Ах, Бог міласэрдны, всяму некалі будзе канец. Янка, Янка, папрасі прынесці нам гарэлкі і закускі, ўжо час падсілкавацца. Наш век кароткі, нап'ёмся водкі». Калі выпілі і закусілі, дзядзька сказаў гасцям: «Дзякуй Богу, праз некалькі хвілін прыйдзе Новы год. Міласэрны Бог дазволіў нам сустрэць яго ў добрым здароўі. Пакуль певень праспявае поўнач і мяне апошняя гадзіна года, пан Францішак раскажа нам што-небудзь. Калісьці ім чутае на свеце, бо ў сваім жыцці ён шмат сустракаў людзей і памятаю все размовы з імі. А пасля чарга пана Сівохі. Мае апавяданні наўрад ці могуць усім падабацца, бо я памятаю толькі сумныя». «Эх, яны ў нашым краі все сумныя», — сказаў Сівоха. «І мае гісторыі нікога не насмешаць. Няхай пан Францішак пачынае, я тым часам, можа, што-небудзь прыпомню». «Ну, згодны, калі ўжо такая воля гаспадара і гасцей», — сказаў сляпы і пачаў апавяданне. «Колькі гадоў таму ехаў я з Полацка ў Невель, выехаўшы з горада, хутка апынуўся сярод лясоў, над галавой шумелі дрэвы, конь мой ішоў паволі, быццам з нагружанай фурманкаю па пясчаных пагорках. Я сядзеў, марачы пра сёе-тое, а таварыш мой ішоў пешшу. Перапыняючы мае думкі, ён сказаў: «Праехалі 25 вёрст. Ужо недалёка вёска і карчма Бабавікі. Трэба, каб конь там адпачыў крыху. Яшчэ некалькі вёрст і будзе рэчка і добрая паша. Напасвіўшы добра каня, будзем ехаць усю ноч, бо дзённая спякота і нас мучыць, і каня мардуе». Я ахвотна згадзіўся з яго парадаю. Прыехалі ў вёску. Мой таварыш завіхаўся каля воза, а я, седзячы ў карчме, слухаў размовы і розныя думкі тутэйшых сялян пра нейкага незнаёмага чалавека. Потым завязалася між імі спрэчка. Адны даводзілі, што ён гнаны лёсам, а таксама нявінна пакутуючы ад людзей, мусіць туляцца па свеце. Іншыя ж называлі яго гультаём і шкадлівым чалавекам, з якім страшна сустрэцца. І гэта іх спрэчка такая была гарачая, што даходзіла да бойкі. «Ужо каторы тыдзень, — сказаў адзін з іх, — як ён з'яўляецца ў розных мясцінах нашай ваколіцы. Нібыта ёсць такія, хто ведае яго, ён бывае ў іх, і, забавіўшыся там нейкі час, зноў выходзіць, каб блукаць па гарах і лясах. Ён спакойны і лагодны, кажуць, нават што бачылі некаторыя, як, спаткаўшы убогіх, даваў ім кавалак хлеба або дзяліў між імі апошнія грошы. Пэўна, ён звар'яцеў, калі апошні кавалак хлеба або апошнія грошы аддае іншым, не думаючы пра заўтра. Разумны чалавек найперш павінен забяспечыць сябе, век пражыць, не поле перайсці, дык няхай кожны думае пра сябе. Якое гэта жыццё, калі свае нары не маеш, каб схавацца ад дажджу і буры? Такі чалавек не заробіць у мяне і слова добрага». Трэці загаварыў да мяне: «Едзеш, як бачу, у Невель. Будь асцярожны, каб не сустрэцца з якім нешчасцем. В нашых лясах рознае бывае. І пра таго незнаёмага Бог ведае, што думаюць». «А я не баюся, — кажу, — скарбаў не вязу». «Калі так, то шчаслівыя дарогі». І ўся грамада, спрачаючыся, выйшла з карчмы. Хутка
Пришел мой товарищ. Коня запрог, кажа, поедем далей. Лепей там ля рэчкі, дзе шмат травы і вады, адпачнём болей. Сказаўшы гэта, ён дапамог мне дайсці да воза. Мы былі ўжо на прызначаным месцы. Фурманка наша стаяла на беразе рэчкі, таварыш мой павёў коня туды, дзе бачыў болей травы, а я сядзеў пад дрэвам. Дзень набліжаўся да вечара, надо мною тужліва скардзілася зязюля, і непадалёку ў кустоўі салоўка не спыняў сваіх пяшчотных і прыгожых песень. Я самотны акунуўся у прыемныя ўспаміны. «Цудоўны вечар», — сказаў нехта побач, перапыняючы мае думкі. «Цудоўны вечар», — адказваю. Ціха ўсюды, і як чароўна вакол спяваюць салоўкі. Але, бачу, ты маеш толькі палову прыемнага, бо чуеш птушыныя спевы, а блакіту неба, вясновыя аздобы гор і лясоў не бачыш? Даўно туляюся па свеце, не бачачы яго. Прыкра не бачыць свет, але прыкра таксама мець добрыя вочы і бачыць далёка. Чалавек не можа бачыць і чуць далей, як яму прырода дазволіла. А ці верыш, што ёсць цуды на свеце? Я не толькі бачу і чую вельмі далёка, але і перакідваюся ў розныя абліччы. Ну, я не разумею, як можа чалавек перамяняцца ў розныя абліччы. Вось не бачыш мяне і ўбачыць не можаш. А хто ж ты такі? Ты тутэйшы ці таксама вандруеш? Я пакутны дух, вандрую да вечнасці шпарчэй за іншых. Нейкі неспакой ляжыць на тваёй душы. Так, неспакой. Пакутнаму цяжка быць спакойным. Хворы на ложку глядзіць у розныя бакі, каб хоць крыху суцешыць боль. І я, каб знайсці палёгку, мяняю воблік. Раскажу табе пра страшны мой грэх. Калі мяне падманулі надзеі і душа акунулася ў смутак, здалося мне, што лятучае зелле, якое прыносіць спакой і шчасця, можна знайсці толькі на могілках. Марачы пра яго і шукаючы тую кветку часам да ночы, як вурдалак блукаў я між магіл, думаў пра духаў, зайздросіў іх шчасцю і спакою, саграшыў, ах, і, можа, той грэх атруціў кроў маю, расхваляваў усе нервы, страсянуў усю маю натуру, у цяжкай немачы цела напружыўся слых, і вочы зрабіліся, як вочы духа. Бачу і чую далёка. Ах, жахлівая хвароба. Не могучы яе трываць, мяняю свае абліччы і не знаходжу палёгкі. А што ж ты чуў, або бачыў на свеце, кажу? Што так мучыць душу тваю? Бачыў дзікіх пачвараў, якія рвалі дзяцей і кабет, слухаючы лямант нешчасных. Велізарныя скалы не рушыліся з месца, а водгуля толькі паўтарала енкі пакутных ахвяр і змаўкала. Гледзячы на гэтую велізарную сцэну, я сам быў пачварою, я праклінаў зоркі, што абавязкова глядзелі з неба на ўсё гэта, і хмары, што не стрэлілі у пачвару вогненнымі перуновымі стрэламі. Яшчэ скажу табе, людзі волаты на ўсіх паглядаюць зверху, быццам на нікчэмных карузлікаў, мараць пра славу, дрыжаць перад найменшую непагоду, ідуць з трывогай і асцярожнасцю па шырокай дарозе, баяцца ступіць на калючыя церні. Я сустракаў іх, бачыў малыя душы ў велізарным целе. Страсянулася ўся мая натура, не ведаю, як глядзеў на тых волатаў зверху і пагарджаў іх вялікасцю. Вандруючы у самы поўдзень, калі была наймацнейшая спякота, я сеў пры дарозе на траву, каб адпачыць у засені бярозы. Нехта хітры ішоў дарогаю. Я здалёку бачыў ім атрутную кроў. Ён не ашукаў мяне, хоць набліжаўся в абліччы вужакі, хаваючыся сярод хмызняку і травы. Надзея яго падманула, бо ўжо і я быў таксама ў вобліку змяі. Глянуў мне ў вочы, але не мог вытрымаць майго позірку, кінуўся ў хмызы і схаваўся ў гушчары лесу. Доўгае апавяданне атрымалася б, каб табе пералічыў
усе постаці, якія неахвотна і з болем мусіў браць на сябе, блукаючы па вёсках, гарадах і мястэчках. Калі ў багатых дамах гарэла святло, гучала музыка і вясёлыя забавы, перадавалі з рук у рукі кіліхі, а пад саламяную страхою селянін у галечы галодны падымаў да неба замглёныя слязьмі вочы. Я в абліччы звера хаваўся ад залеваў пад галінамі густое яліны, слухаючы, як вецер шумеў у цёмным лесе. Бачачы гэтыя перамены маёй натуры, некаторыя мяне не зразумелі, называлі неспакойным і дзікім. Ціха, чуеш галасы? Крычаць: «Воўк! Воўк!» Яны ўбачылі мяне. Я у постаці воўка. Стрэляць хутка бывай. Я схаваюся ў лясных нетрах і пакіну назаўсёды гэты край. Там, куды ён пабег, пачуўся шум галін, а я думаў, седзячы, пра тую яго гаворку, як пра дзіўны сон. Прыйшоў мой таварыш. Ужо сонца нізка, кажа, час каня запрагаць. Паедзем далей. Ці бачыў ты для мяне каго-небудзь? Я тут не бачыў нікога, адказаў ён. А бачыў толькі вельмі далёка. Хтосьці хутка прабег па гары. Но і не ведаюць, ці звер, ці чалавек. Это, пэўна, той самы незнаёмы, сказаў Завальня, пра якога спрачаліся, і была бойка ў карчме. Так, пэўна, ён, сапраўды пакутны дух. Едучы цэлую ноч, я не мог ні на хвіліну пра яго забыць, і, думаючы, нязменна бачыў яго перад сабою у размаітых абліччах. Спамінаў спрэчкі, якія чуў у карчме, лаянку і розныя думкі пра незнаёмага чалавека. Такія вось заўсёды абгаворы людскія. Аднаго пахваламі ўзносяць да неба, другога пераследуюць, называючы гультаём і нягодным чалавекам. Адзін толькі Бог, справядлівы суддзя. Прыйдзе канец свету, тады ўбачыць, хто як жыў і чаму перакідваўся ў розныя постаці. Апавяданне пана Францішка, сказаў Латашкевіч, смутак наводзіць. Крый Божа мець такі характар. Чулы чалавек ніколі не будзе спакойны і шчаслівы. Так, усе яго апавяданні такія, сказаў дзядзька. Памятаю, апавядаў мне пра аднаго, хто называў сябе сынам буры і туляўся па цэлым свеце, нідзе не знаходзячы спакою. Сябры, вы слухалі старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Літаратурная анталогія. Шаноўныя слухачы, прапаную вашай увазе старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Апавяданне 10. Валасы, якія крычаць на галаве.
Віцебску сустрэў я на вуліцы доктара з нашага павета, пана М. Пачаў пан Сівоха. Выпало так, што мы абодва прыехалі ў горад са сваім клопатам. Пагутарыўшы пра сёе тое, доктар сказаў: «А дзе ты будзеш палуднаваць?» «Да дзе Бог дасць», адказваю, «з грашыма ў горадзе галадаць не будзем. Хадзем у карчму да Карлісана. Там заўсёды добра частуюць». «А ці не будзе задорага шляхціцу?» Не даражэй, чым усюды. А калі крыху і больш заплацім, дык смачней і паемо. Сабе шкадаваць не варта». Згадзіўся. Заходзім у велізарны пакой, было там некалькі асобаў, яны елі, курылі, люлькі, смяшылі адзін аднаго, успамінаючы недахопы і дзівацтвы сваіх знаёмых, здзекваліся з усіх, не шануючы ні кабет, ні старых. Седзячы за сталом, здзіўлена паглядаў я на гэтых шылахвостаў, як яны выхваляліся сваёй дасціпнасцю, рагаталі так, што звінелі шкляніцы і глядзеліся ў люстэрка, не раўнуючы, як дзяўчаты на выданні. «Добра часам і ў карчме пабываць», — сказаў доктар. «Тут людзі смялей здымаюць сябе маскі, і тут найдакладней можна ўбачыць, які хто ёсць». Ледзь гэта сказаў, заходзіць нехта высокі, валасы густыя, натапыраныя, вочы неспакойныя, твар поўны, бледны, быццам у ім і жоўць, і вада. Все на яго паглядзелі. Ён сеў на канапу і, хапіўшыся за галаву, заенчыў: «Няма ім спакою». Пасля папрасіў падаць яму шклянку рому, палову выпіў і, быццам задуманы, сядзеў колькі хвілін моўчкі. Потым падняўся і агледзеў сябе ў люстэрку. «О, — кажа, паклаўшы руку на голаў, — о, цяпер, прынамсі, не варушыцца». Змоўклі на нейкі час. Все здзівіліся, а мой таварыш сказаў: «Ты, як бачу, нездаровы. Мусіць, пакутаеш ад галавы. Не думаю, каб ром мог дапамагчы. Яшчэ больш нашкодзіць. Хіба прасіў я у цябе рады? А я доктар, гэта мой абавязак». «Доктара маіх пакут не ведаеш. Скажы мне лепей, якая смерць лягчэйшая, бо я, не маючы надзеі, ачуняць мушу памерці». «О, я прысягаў падаўжаць чалавечае жыццё, а не паказваць шляхі да смерці. Смерць сама да нас прыйдзе». «Смерць сама да нас прыйдзе, твая праўда, але хто пра гэта не ведае?» «Так, гэтую праўду ўсе ведаюць, ды не ўсе пра яе думаюць. Ах, адным жыццё любае, а хто так, як я, пакутае, таму няма чаго на свеце шкадаваць. Дык нашто ты ўсё ж такі хворы?» «Валасы. Валасы атруцілі маё жыццё». Калі ён гэта гаварыў, дык за суседнім сталом весела засмяяліся, і адтуль пачулася: «О, бо былі гэтыя валасы з прыгожыя касы. Не трэба было адразаць, бо без іх сімпатыя, як сарваная кветка, вяне». Надакучылі яму валасы, адрэзаў ножніцам, а яны ад месяцовага святла ажылі. Прыгожа валасы спявалі, ды не ўмеў іх шанаваць. Глядзіце, вунь, яму на галаву сонца лягло, і валасы варушацца, як жывыя». Пачуўшы гэтыя жарты, небарака глянуў гневна на бяседнікаў, усхапіўся моўчкі з месца і пачаў шпарка хадзіць па пакоі. Тыя панічы ўсе разам узялі свае шапкі, і, выходзячы, адзін з іх кажа: «Бывай здаровы, пане Генрых, пі больш рому, і ўсё будзе добра». «Вось да чаго дажыўся», — сказаў Генрых, павярнуўшыся да доктара. «Стаў у нячулых людзей пасмешышчам. Смяюцца з чужога няшчасця, толькі іх не сустрэну, здзекуюцца з балючых выпадкаў майго мінулага, каб павялічыць мае пакуты». «Надта далікатныя ў цябе нервы», — сказаў доктар, «калі абураешся на людзей легкадумных. Я, седзячы тут, ды слухаючы, як яны перамывалі языкамі сваіх знаёмых, добра зразумеў, што гэта за людзі. А калісьці я быў зусім іншы, абыякава слухаў і смех, і енк, нішто не кранала мяне. Валасы парушылі ўсю маю
натуру. Змоўк, нібыта прыслухоўваўся да нечага, і раптам, паказваючы на свае валасы, сказаў: «Вось, вось адзін заспяваў, і іншыя заварушыліся, хутка закрычаць усе разам. Вы не бачыце, што робіцца на маёй галаве?» Тут ён схапіў шклянку, каб выпіць рэшткі рому. «Паслухай мяне», – прамовіў доктар, – «папрасі прынесці вады і цукру. Змяшай іх з ромам, прынамсі будзе менш шкоды. Ды я раю бы табе зусім адмовіцца ад такіх лекаў». Генрык узяў шклянку, стаў перад люстэркам, памацаў рукою валасы, сіпануў плячыма, пасля павярнуўся да доктара, паглядзеў на яго неспакойна і кажа: «Адмоўлюся, калі вынайдзеш лепшыя лекі, а першую параду прымаю». І, папрасіўшы падаць вады, выпіў шклянку пуншу. «Раскажы мне пра сваё жыццё. Калі б я ведаў прычыну тваіх пакутаў, мо прыдумаў бы, чым табе дапамагчы. Можа, ведаеш, як вярнуць назад мінулае. А мінулае вучыць нас, як жыць сёння. А моя хвароба новая. Ані простыя людзі інстынктыўна, ані медыкі навукова не знайшлі зёлак, каб яе вылечыць. Аднак бачу, што ты шчыра хочаш, каб я ачуняў. Ну дык раскажу пра тое, што выпала мне перажыць. Адзін я быў у бацькоў. Все мае жадункі былі законам, лёкаі кожнага слова майго слухаліся. Хатні настаўнік выкладаў французскую мову такім чынам, каб я, займаючыся адну гадзіну, не зазнаў ніякай прыкрасці і не затлуміў у сабе вясёлых думак, якія цэняць у свеце больш за адукаванасць. У 15 гадоў бацька завёз мяне на 1 год у Рыгу, каб я там вывучаў нямецкую і французскую мовы у лепшых настаўнікаў, ды каб пабачыў і даведаўся ўсё тое, што спатрэбіцца мне сярод людзей, пра якіх ідзе слава ў свецкіх салонах. Грошай бацька пакінуў больш, чым вымагалі мае патрэбы, і я збіраў там толькі кветкі вясёлага жыцця. Ніхто мне не нагадваў, што ўсё незваротна мінецца, чалавечае здароўе слабое і зменлівае, а весялосць шчаслівых гадоў падобная на мроі. Калі вярнуўся з горада дадому, ад раніцы да вечара бавіў час на ловах. Мой бацька не шкадаваў сродкаў на паляўнічых, хартоў і ганчакоў. Мне было дазволена трымаць столькі лёкаяў, колькі захачу. Былі ў мяне добрыя коні, выпісваў модныя карэты. Праз некалькі гадоў мяне выбралі ў павятовую ўправу. У горадзе знайшоў шмат прыяцеляў, часта ладзіў у сваім доме вясёлыя забавы, сустракаючы з гасцямі узыход сонца пры віне або за картамі. Ну, прайшло 4 гады. Бацькі мае пакінулі гэты свет, і я вярнуўся дадому з намерам заняцца гаспадаркаю. Маёнтак быў увесь у даўгах. З'язджаліся да мяне бацькавыя крэдыторы і з пагрозамі нагадвалі пра пазыкі. Суд вымагаў незаплачаныя скарбовыя падаткі за колькі гадоў. Я адчуў небяспеку і тады ўпершыню задумаўся пра страшную будучыню. «Трэба табе жаніцца», – сказаў мне сусед. Пана Амелія, дачка камісара, які цяпер кіруе маёнткамі пана Г., дзяўчына прыгожая, добра выхаваная. Да таго ж я чуў, што мае ў пасах больш за 10 000 срэбных рублёў. Бацька яе назапасіў каштаваты капітал, займаючы пасаду камісара і ўпаўнаважанага. А што не ў сваяцтве з тутэйшымі яснавяльможнымі панамі, якія робяць, што хочуць падчас выбараў мясцовых чыноўнікаў, дык ты на гэта не зважай. У тваім становішчы трэба грошы, а не фамільныя сувязі, якія, на маю думку, табе не прыдадуцца. Бачу, парада майго суседа ад сэрца. Я згадзіўся з гэтаю прапановаю і папрасіў яго дапамагчы. 10 000 срэбных рублёў, а мо крыху менш, было б даволі, каб вызваліць ад прыкрых дамаганняў мой маёнтак, а да таго ж пра вартасці камісаравай дачкі я і раней шмат ад каго чуў.
Карацей, паехалі мы з суседам да яе бацькоў. Сустрэўшы першы раз Амелію, сапраўды ўбачыў яе цудоўныя вартасці. Стройны стан. Мастак мог бы напісаць з яе найпрыгажэйшы абраз. Твар сведчыць пра лагодны характар. У блакітных вачах ціхая меланхолія і нейкія чароўныя мроі. Размаўляючы з ёю пра будучыню і пра зменлівае шчасце гэтага свету, даведаўся, выхвалі яе так, што пакорліва верыла ў прадчуванні і ў неразгаданыя таямніцы прыроды. Мой сусед адкрыта расказаў яе маці і бацьку пра ўсе патрэбы майго маёнтка. Згадзіліся і бацькі, і дачка. Пасля вяселля я быў найшчаслівейшы з людзей, прывез жонку дадому і заплаціў усе пазыкі. Ах, чаму я не даваў веры прадчуванням? Доктар, ці згодзішся з тым, што чулая чалавечая душа чуе ў ціхім голасе анёла перасцярогу нашмат лепей, чым навукаю і вопытам набытая мудрасць? Заўважыў гэта і я, сказаў доктар, але такі інстынкт бывае не ва ўсіх людзей. Ах, чаму ж я не хацеў верыць сэрцу чулая Амеліі? А ў якіх выпадках і чым гэта ўсё скончылася? 3 гады мы былі шчаслівыя абое, хоць розніца асобных нашых думак і ўяўленняў і нараджала часам спрэчкі, аднак заўсёды ўсё канчалася спакойна. Амелія, бачачы маю упартасць, хутка знаходзіла іншую тэму, абы толькі унікнуць нязгоды. Аднойчы увесну, ў пагодны вечар, мы пайшлі на праходку да блізкага лесу. Вакол чуваць былі птушыныя спевы. Амелія па дарозе часта замаўкала і нібыта аддавалася нейкім сумным марам. Бачу, сказаў я, што нейкае прадчуванне шэпче табе на вуха, бо перапыняеш размову і акунаешся ў сумныя думкі. Сапраўды, напаў на мяне нейкі смутак, не ведаю чаму. Спевы салаўя і зязюль дзейнічаюць на твае нервы. Можа і так, адказала яна ціхім голасам. У гэты час бачу, як злева, ідучы праз лес, вузенькаю сцежкаю набліжаецца да нас нейкі зграбны старас у чорнай вопратцы. Твар бледны, ясныя вочы свяціліся з-пад густых броваў. За плячыма вісеў накрыты старою чорнаю сукманою кош. Цікава было даведацца, хто гэты дзіўны чалавек і адкуль ідзе. Параўняўшыся з ім, я спытаўся: «Хто ты, дзеду? І адкуль ідзеш?» Ён, здымаючы з галавы стары пакамечаны капялюш і нізка кланяючыся, сказаў: «Жыву на цэлым свеце, шукаю ласкавых да мяне дабрадзеяў і заўсёды змагаюся з забабонамі і людскімі выдумкамі». Гэты яго адказ мяне вельмі зацікавіў. Як жа, кажу, пачалася тая вайна з забабонамі і людскімі выдумкамі? О, яны не зразумелі ні мяне, ні свае выгады. Я абышоў цэлы свет, ведаю усе чалавечыя патрэбы, дазнаўся пра самыя пакрыёмыя таямніцы прыроды, хацеў прынесці палёгку жыхарам гэтага неўраджайнага і убогага краю, але яны замест узнагароды засыпалі мяне праклёнамі, нідзе не даючы мне прытулку. А што ж усё-ткі чыніў ты жыхарам нашай зямлі? Хацеў зрабіць дабро, але за дабрыню сваю 2 разы мусіў ратавацца ўцёкамі. Не магу забыць, хоць ужо прайшло каля 20 гадоў. Вынайшаў я спосаб здабываць золата. Хацеў яго ўдасканаліць і адкрыць тутэйшым жыхарам. Пан, багаты чалавек, меў непадалёку ад Полацка маёнтак і дом у горадзе, дзе сам жыў, і мне адвёў маленькі пакойчык дзеля заняткаў і ўдасканалення мае навукі. Там са мною прычыніўся жудасны выпадак. Выходзячы, я пакінуў незамкнёныя дзверы, а на стале ляжалі у паперках белыя парашкі, патрэбныя мне ў маёй навуцы.
Жонка пана зайшла ў мой пакойчык, узяла одну паперку з парашком, думаючы, што гэта лекі. Пакутаючы ад болю галавы, яна загадала падаць шклянку вады, а ўсыпала туды парашок, выпіла і у момант памерла. Я не быў вінаваты, але, ратуючыся ад суда, мусіў уцякаць адтуль і шукаць прытулку ў іншым месцы. Перабраўся да другога пана і хацеў паказаць яму свае таямніцы. Апоўначы на могілках была ў нас проба, але гэты пан і яго лёкай, які павінен быў дапамагаць, абодва, не маючы сіл вытрываць пробу вялікае справы, самлелі. Боючыся пераследу, пакінуў я іх там, на могілках, уцёк. Ніколі ўжо не паказваўся ў тых мясцінах і вырашыў ніколі не адкрываць людзям сваіх таямніцаў. Тут, перапыняючы апавяданне пана Сівохі, Завальня сказаў: «Памятаю, нядаўна адзін падарожны расказваў мне пра чарнакніжніка, які вучыў пана рабіць золата, а лёкай яго карпа насіў пад пахаю яйка, знесенае пеўнем, і выгадаваў цмока. Чарнакніжнік, відаць, той самы. Ну, дык, калі ласка, апавядай далей, слухаем з цікавасцю». Генрых, заўважыўшы, што мы з доктарам слухаем яго гісторыю, незважаючы на карчомную прыслугу, што стоячы паблізу смяялася і пра нешта гаманіла, не ўставаў з месца і казаў далей: «А што там у цябе у кашы пад сярмягаю?» — запытаўся я. «Трусоў», — адказвае, — «нясу з сабою. Калі які дабрадзей дазволіць мне заняць дзе-небудзь самотны дом, дык буду іх там гадаваць. Яны хутка расплодзяцца, і я буду мець прыбытак з гэтай убогай гаспадаркі. Ну, адкрый кош і пакажы нам тваіх трусоў». Ледзь адкрыў кош, як Амелія адступіла назад і закрычала ад спалоху: «Ах, якія жахлівыя кажаны! Схавай іх хутчэй! Глядзець не магу на гэтых пачвараў!» Я глянуў на яе са здзіўленнем, бо сапраўды бачыў маладых чорных трусоў, і старац, хутка зірнуўшы на яе, сказаў: «Прыгледзься, пані, лепей, гэта маладыя чорныя трусы, адно што яшчэ малыя». І, ўзяўшы першага лепшага, з іх за вушы падняў з каша. Ах, які страшны кажан! Злітуйся, не паказвай, схавай яго ў кош, не хачу, і не магу глядзець на такую брыдоту». Думаючы, што прычына гэтага недарэчнага страху нейкі дзіўны капрыс і упартасць Амеліі, я загадаў старцу, каб ішоў і пераначаваў у фальварку, а раніцаю яму будзе вызвалены дом. Ён пакланіўся і пайшоў проста ў маёнтак. З праходкі вярталіся моўчкі дадому. Амелія была надзвычай усхваляваная, бледная, са слязьмі на вачах. Я глядзеў на яе са здзіўленнем і думаў, чаму яна пярэчла такой відавочнай праўдзе. Я ж на свае вочы бачыў маладых трусоў. Нарэшце, парушыўшы маўчанне, сказаў: «Дык што, Амелія, і цяпер яшчэ будзеш даводзіць, што той старац нёс у кашы кажаноў? Дзіўны капрыс прыйшоў табе ў галаву здзекавацца са старога чалавека, абвінаваціць яго ў хлусні. Не хацела я, кажа, вінаваціць яго, але хіба ж не даваць веру сваім вачам? Прыкра мне, што ты засмуціла беднага старца, бо заўважыў па яго гаворцы, што гэты чалавек надзелены ад прыроды розумам і адукаваны. Шкада толькі, што нешчаслівы. Пагляд і твар страшныя. Навошта было яго спыняць? Няхай бы ішоў далей. Дзівіць мяне твае сённяшнія нечаканыя ўчынкі. Ну, затрымаў я гэтага чалавека не на кароткі час, дам прытулак беднаму і будзе жыць у маім маёнтку колькі захоча». Амелія і слова на гэта не сказала. Скончылася наша спрэчка, і мы абое моўчкі вярнуліся да хаты.
Неподалеку ад маёнтка ля рэчкі стаяла ў яловым лесе самотная хаціна. Жыў там, яшчэ як мой бацька нябожчык быў жывы, селянін, якому пазней я даў хату у бліжэйшай вёсцы, а поле, якое ён урабляў, далучыў да свае зямлі. Наступнага дня я прачнуўся рана, прывёў старца ў тую хаціну, каб меў там прытулак на схіле сваіх гадоў. Ён падзякаваў мне і выпусціў з каша сваіх трусоў пасярод хаты. Жыў ён самотна, часам блукаў адзін па полі або пад шатамі лясоў, уначы не спаў, паказваўся ў розных мясцінах у чорнай вопратцы, нібы страшны прывід. І сяляне, сустракаючы яго у месяцовым святле, баяліся набліжацца, уцякалі, як ад вурдалака, і пра яго па ўсёй ваколіцы хадзілі дзіўныя чуткі. Апавядалі адзін аднаму, быццам бачылі апоўначы над яго хацінаю велізарную чараду кажаноў, і на ягоны кліч прыляталі туды совы і крумкачы. Чуючы такія выдумкі простага люду, я смяяўся, наведаў самотны прытулак старца, часам любіў пагаманіць з ім колькі гадзін. Увосень слухаў там, як шумелі старыя яліны над страхою, углядаўся ў ягоны твар, на якім застыла навек вясёлая усмешка. На пясчаным пагорку сярод хвояў жыў велізарны выпладак чорных трусоў, якія хаваліся пад зямлёй і зноў выбягалі са сваіх нораў. Гледзячы на ўсё гэта, адчуваў я ў сабе перамены, і душу агортвалі змрочныя думкі. Амелія не хацела яго бачыць і не любіла, калі хто-небудзь успамінаў пра яго. Я, наадварот, з прыемнасцю размаўляў з ім, і праз некалькі месяцаў ён атрымаў нада мной такую ўладу, што я верыў усяму, што ён казаў. У канцы верасня, перад самым захадам сонца, заходжу ў старцаву хату, восеньскі вецер выў за сцяною, і ён, абапёршыся на рукі, пазіраў на сваіх трусоў, якіх было шмат, і ў хаце, і на падворку. Убачыўшы мяне, сказаў: «Дзіўна, за ўвесь той час, як я жыву ў маёнтка васпана, наведаўшы ўсе тутэйшыя мясціны, бачыў у гэтых лясах розныя дрэвы. Але вось дубоў тут паблізу зусім няма. Знайшоў за некалькі вёрст адсюль толькі 2 100гадовыя дрэвы гэтыя пароды, а вакол маладыя дрэўцы, якія, я думаю, выраслі з жалудоў, што параскідаў там вецер». «А я зусім не зважаў на гэта», — сказаў я. «Дзеля гаспадарчых патрэб у нас ёсць іншыя. На ўжытак прыдатныя вяс і бяроза, але што можа быць цудоўней, як бачыць дуброву? Гэтыя дрэвы вырастаюць магутныя, і я раіў бы пану, каб цяпер увосень загадаў іх выкапаць і пасадзіць усе на пагорку за азярыную, на якім дагэтуль не расце аніводнага дрэва. Ну, шмат гадоў трэба чакаць, пакуль яны вырастуць вялікія, і, пэўна, я не пабачу на тым пагорку разлогіх і высокіх дубоў, бо чалавечае жыццё надзвычай кароткае». Ён зірнуў на мяне сурова, так, што дрыжыкі прабеглі па целе, і, як бы здзекуючыся, паўтарыў мае словы: «Чалавечае жыццё надзвычай кароткае. Навошта думаць пра гэта? Пан яшчэ малады, мае добрае здароўе, гадоў 100 жыцьме на гэтай зямлі, і ў засені тых дубоў весяліцца з прыяцелямі. Пакінь сумнявацца, ты чалавек, і ўсё павінна служыць табе». Я паслухаў яго рады. Назаўтра загадаў садоўніку ісці да старца, што жыве каля рэчкі побач з яловым лесам, каб той паказаў маладыя дубкі, якія трэба перанесці і пасадзіць на пагорку. Садоўнік, пачуўшы мой загад, перапалохаўся, змяніўся з твару і сказаў не сваім голасам: «Адкуль тое пану? Дуб не цвіце, і з пладоў яго няма ніякай карысці. Дзеля аздобы лепей пасадзіць на пагорку ліпы». «Парады твае не прашу», — сказаў я. «Слухай, што табе загадваю, і выконвай. А ад старых людзей я чуў, што той, хто сее жалуды ці садзіць дуб, і года
не пражыве. Калі яшчэ раз скажу, пачую гэтую лухту, дык загадаю усыпаць табе 500 бізуноў. Ідзі, рабі тое, што загадана. Садоўнік, боючыся далей пярэчыць мне, выйшаў засмучаны і шукаў выпадку, каб прасіць маю жонку, ці не здолела б яна ўгаварыць мяне адмовіцца ад таго намеру. Увечары, калі я на нейкі час пакінуў дом, ён зайшоў у пакой да Амеліі, са слязьмі на вачах укленчыў перад ёю і ўсё расказаў. Калі я вярнуўся, Амелія сустрэла мяне з усмешкаю. «Генрых, чаму ты вырашыў пасадзіць дубы? Я не бачу ў гэтым ні патрэбы, ні аздобы таксама. Бедны садоўнік прыйшоў да мяне страшэнна засмучаны, кажучы, што перасаджваць дубы — найвялікшае няшчасце, бо гэтае дрэва забірае сілы і скарачае жыццё таму, хто яго вырошчвае. Ведаю, што забабоны ад невуцтва, але ці ж маем мы права жорстка абыходзіцца з людзьмі за тое, што яны цёмныя або неадукаваныя? Трэба неяк адвучыць іх ад дурных забабонаў. Все мы людзі, і вялікі грэх чыніць несправядлівасць бліжняму». «Як бачу, — сказаў я, гневна глянуўшы на яе, — і ты, падобная да садоўніка, падахвоцілася глупствы бараніць, але марнае будзе тваё заступніцтва. Пэўна, той жахлівы старац даў табе гэтую раду, дык даручы яму самому садоўнікава месца, і няхай усё тое зробіць сам, бо ж нічога не робіць днямі, адно блукае па полі і лесе. Людзі мае, як хачу, так і будзе». Калі я гэта сказаў, з вачэй Амеліі паліліся слёзы, і яна адразу выйшла ў другі пакой. Садоўнік, бачачы, што яго надзеі не спраўдзіліся, прывёз з лесу маладых дубкоў і пасадзіў на прызначаным месцы. Пасля гэтага ўвесь час быў самотны. Дарэмна ўсе даводзілі, што дубы не маюць аніякага ўплыву на чалавечае здароўе, і ён сох, сілы яго пакінулі, і наступныя вясны, як толькі тыя дрэўцы зазелянелі, садоўнік сканаў. Пасля ягонай смерці, калі я павядаў старцу пра наіўнасць таго чалавека, пра забабоны і пра слабасць яго характару, ён глянуў на мяне, зморшчыўся, як бы выяўляючы сваю пагарду, і сказаў: «То й добра, не варта шкадаваць. Маючы безліч дурняў, страціў толькі аднаго». Сябры, вы слухалі старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Літаратурная анталогія. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Непадалёку ад маёнтка ля рэчкі стаяла ў яловым лесе самотная хаціна. Жыў там, яшчэ як мой бацька нябожчык быў жывы, селянін, якому пазней я даў хату
у бліжэйшай вёсцы, а поле, якое ён урабляў, далучыў да свае зямлі. Наступнага дня я прачнуўся рана, прывёў старца ў тую хаціну, каб меў там прытулак на схіле сваіх гадоў. Ён падзякаваў мне і выпусціў з каша сваіх трусоў пасярод хаты. Жыў ён самотна, часам блукаў адзін па полі або пад шатамі лясоў, уначы не спаў, паказваўся ў розных мясцінах у чорнай вопратцы, нібы страшны прывід. І сяляне, сустракаючы яго у месяцовым святле, баяліся набліжацца, уцякалі, як ад вурдалака, і пра яго па ўсёй ваколіцы хадзілі дзіўныя чуткі. Апавядалі адзін аднаму, быццам бачылі апоўначы над яго хацінаю велізарную чараду кажаноў, і на ягоны кліч прыляталі туды совы і крумкачы. Чуючы такія выдумкі простага люду, я смяяўся, наведаў самотны прытулак старца, часам любіў пагаманіць з ім колькі гадзін. Увосень слухаў там, як шумелі старыя яліны над страхою, углядаўся ў ягоны твар, на якім застыла навек вясёлая усмешка. На пясчаным пагорку сярод хвояў жыў велізарны выпладак чорных трусоў, якія хаваліся пад зямлёй і зноў выбягалі са сваіх нораў. Гледзячы на ўсё гэта, адчуваў я ў сабе перамены, і душу агортвалі змрочныя думкі. Амелія не хацела яго бачыць і не любіла, калі хто-небудзь успамінаў пра яго. Я, наадварот, з прыемнасцю размаўляў з ім, і праз некалькі месяцаў ён атрымаў нада мной такую ўладу, што я верыў усяму, што ён казаў. У канцы верасня, перад самым захадам сонца, заходжу ў старцаву хату, восеньскі вецер выў за сцяною, і ён, абапёршыся на рукі, пазіраў на сваіх трусоў, якіх было шмат, і ў хаце, і на падворку. Убачыўшы мяне, сказаў: «Дзіўна, за ўвесь той час, як я жыву ў маёнткава спана, наведаўшы ўсе тутэйшыя мясціны, бачыў у гэтых лясах розныя дрэвы. Але вось дубоў тут паблізу зусім няма. Знайшоў за некалькі вёрст адсюль толькі 2 100гадовыя дрэвы гэтыя пароды, а вакол маладыя дрэўцы, якія, я думаю, выраслі з жалудоў, што параскідаў там вецер». «А я зусім не зважаў на гэта», — сказаў я. «Дзеля гаспадарчых патрэб у нас ёсць іншыя. На ўжытак прыдатныя вяс і бяроза, але што можа быць цудоўней, як бачыць дуброву? Гэтыя дрэвы вырастаюць магутныя. Я раіў бы пану, каб цяпер увосень загадаў іх выкапаць і пасадзіць усе на пагорку за азярыную, на якім дагэтуль не расце аніводнага дрэва. Ну, шмат гадоў трэба чакаць, пакуль яны вырастуць вялікія, і, пэўна, я не пабачу на тым пагорку разлогіх і высокіх дубоў, бо чалавечае жыццё надзвычай кароткае». Ён зірнуў на мяне сурова, так, што дрыжыкі прабеглі па целе, і, як бы здзекуючыся, паўтарыў мае словы: «Чалавечае жыццё надзвычай кароткае. Навошта думаць пра гэта? Пан яшчэ малады, мае добрае здароўе, гадоў 100 жыцьме на гэтай зямлі, і ў засені тых дубоў весяліцца з прыяцелямі. Пакінь сумнявацца, ты чалавек, і ўсё павінна служыць табе». Я паслухаў яго рады. Назаўтра загадаў садоўніку ісці да старца, што жыве каля рэчкі побач з яловым лесам, каб той паказаў маладыя дубкі, якія трэба перанесці і пасадзіць на пагорку. Садоўнік, пачуўшы мой загад, перапалохаўся, змяніўся з твару і сказаў не сваім голасам: «Адкуль тое пану? Дуб не цвіце, і з пладоў яго няма ніякай карысці. Дзеля аздобы лепей пасадзіць на пагорку ліпы». «Парады твае не прашу», — сказаў я. «Слухай, што табе загадваю, і выконвай. А ад старых людзей я чуў, што той, хто сее жалуды ці садзіць дуб, і года не пражыве. Калі яшчэ раз скажу, пачую гэтую лухту, дык загадаю усыпаць табе 500 бізуноў. Ідзі, рабі тое, што загадана.
Садоўнік, боючыся далей пярэчыць мне, выйшаў засмучаны і шукаў выпадку, каб прасіць маю жонку, ці не здолела б яна ўгаварыць мяне адмовіцца ад таго намеру. Увечары, калі я на нейкі час пакінуў дом, ён зайшоў у пакой да Амеліі, са слязьмі на вачах укленчыў перад ёю і ўсё расказаў. Калі я вярнуўся, Амелія сустрэла мяне з усмешкаю. «Генрых, чаму ты вырашыў пасадзіць дубы? Я не бачу ў гэтым ні патрэбы, ні аздобы таксама. Бедны садоўнік прыйшоў да мяне, страшэнна засмучаны, кажучы, што перасаджваць дубы — найвялікшае няшчасце, бо гэтае дрэва забірае сілы і скарачае жыццё таму, хто яго вырошчвае. Ведаю, што забабоны ад невуцтва, але ці ж маем мы права жорстка абыходзіцца з людзьмі за тое, што яны цёмныя або неадукаваныя? Трэба неяк адвучыць іх ад дурных забабонаў. Все мы людзі, і вялікі грэх чыніць несправядлівасць бліжняму». «Як бачу, — сказаў я, гневна глянуўшы на яе, — і ты, падобная да садоўніка, падахвоцілася глупствы бараніць, але марнае будзе тваё заступніцтва. Пэўна, той жахлівы старац даў табе гэтую раду, дык даручы яму самому садоўнікава месца, і няхай усё тое зробіць сам, бо ж нічога не робіць днямі, адно блукае па полі і лесе. Людзі мае, як хачу, так і будзе». Калі я гэта сказаў, з вачэй Амеліі паліліся слёзы, і яна адразу выйшла ў другі пакой. Садоўнік, бачачы, што яго надзеі не спраўдзіліся, прывёз з лесу маладых дубкоў і пасадзіў на прызначаным месцы. Пасля гэтага ўвесь час быў самотны. Дарэмна ўсе даводзілі, што дубы не маюць аніякага ўплыву на чалавечае здароўе. Ён сох, сілы яго пакінулі, і наступныя вясны, як толькі тыя дрэўцы зазелянелі, садоўнік сканаў. Пасля ягонай смерці, калі я апавядаў старцу пра наіўнасць таго чалавека, пра забабоны і пра слабасць яго характару, ён глянуў на мяне, зморшчыўся, як бы выяўляючы сваю пагарду, і сказаў: «То і добра, не варта шкадаваць. Маючы безліч дурняў, страціў толькі аднаго». Другое злачынства гэтага старца парушыла яшчэ больш згоду і мір паміж мною і жонкаю. Меўся я пабудаваць новы драўляны дом, дык крыху не хапала цэглы на падмурак. Каб папоўніць недастачу, выйшаў я ў поле і, ходзячы там, выбіраў добрае месца на цагельню. Старац, спаткаўшыся са мною, паказваючы на могілкі на старую каплічку, якая стаяла на відавоку блізка ад маёнтка, кажа: «На якім неадпаведным месцы зрабіў нехта гэтыя могілкі? З панскага вакна заўсёды відаць драўляныя крыжы і каплічка. Во ўжо дзе прыкры краявід. Наведваюць пана суседзі, сярод іх шмат маладых ды вясёлых, а гэтыя крыжы і каплічка всё перад вачыма, кожнага могуць давесці да маркотных думак і меланхолій. Раіў бы пану прызначыць сялянам месца пад могілкі дзе-небудзь далёка, за лесам, каб не так часта чалавечае вока іх бачыла. Цэглу з капліцы можна пусціць на падмурак, на гэтым жа месцы пасеяць авёс, каб і знаку не было, што тут гніюць нечыя косці». Я пахваліў добры старцаў густ і яго здольнасці ў вызначэнні характару чалавека і таямніц прыроды. Загадаў, каб як мага хутчэй знеслі драўляныя крыжы, сабралі надмагільныя камяні, крушню, зруйнаваўшы капліцу, звезлі цэглу ў маёнтак,
Дарэмна мая падданыя, сабраўшыся з усіх вёсак, прасілі, каб я не нішчыў святыні і не кранаў таго месца, дзе спачываюць астанкі іх бацькоў і сваякоў. Дарэмна натурыўся ксёндз плябан, стараючыся данесці, што я бяру на сваю душу вялікі грэх. Дарэмна старэйшыя суседзі папракалі мяне, што адступаю ад дзедаўскіх звычаяў. Нарэшце Амелія, убачыўшы, што ўсе просьбы і напаміны марныя, сказала: «Генрых, аднак жа пры жыцці бацькі і дзеда твайго гэтая каплічка і могільнік былі на гэтым самым месцы. Бацьку і дзеду гэтыя крыжы і магілы не заміналі і не наводзілі жахлівых думак. Не раз яны там, калі ўзыходзіла ці заходзіла сонца, укленчыўшы старанна, маліліся за сваіх памерлых сялян. Такі звычай усюды у нашым краі. Могілкі навідавоку або блізка дарогі, каб людзі, сустракаючы вокам крыжы і магілы, тварылі малітвы за душы тых, хто ўжо заручыўся з зямлёю. Пэўна, той жахлівы старац даў табе гэтую бязбожную параду. Але памятай, Генрых, Бог усё бачыць». «Не лезь не ў сваё», — адказаў ёй у гневе. «Я ведаю, што раблю. Старац, якога ты называеш жахлівым, смяецца з вашай дурноты. Занадта вы уважлівыя да тых, каго ўжо няма на гэтым свеце». І гэтак настаяў на сваім. Праз 2 дні і следу не засталося ад могілак, а цэглу з капліцы паклалі ў падмурак новага дома, у які праз пару месяцаў я перасяліўся. З гэтага часу пачаў заўважаць, што Амелія яшчэ больш перамянілася. Яе вочы і твар заўсёды былі засмужаныя смуткам. Казала, што бачыла прывіды у гэтым новым доме, мроіліся ёй страшныя сны, а апоўначы чула часам нейкія стогны. Па колькі гадзін раніцай і ўвечары яна малілася, укленчыўшы, так змянілася з твару, што знаёмыя ледзь пазнавалі яе цяпер, хоць і мала мінулася часу. Калі расказаў старцу пра жончыны пакуты, ён глянуў на мяне і кажа, ківаючы галавою: «Як, паня, яшчэ мала ты ведаеш, што такое кабета. Гэта адны толькі злосць ды упартасць, бо не можа яна камандаваць мужиком і рабіць паводле свае волі. Паведаміў бы пану адзін сакрэт, але няхай ён лепей застанецца вечную таямніцу мае душы, бо гаворыць сёй той, што я вінаваты у вашых нязгодах. Злітуйся, скажы, бо каго ж гэта цікавіць болей за мужа?» «Шмат за што ўдзячны пану». Зрабіў ён дабрадзейства, даўшы гэты прытулак старцу, які прыйшоў жахлівымі пуцявінамі жыцця праз усе выпрабаванні, навучыўся халодным сэрцам глядзець і заўважаць усе таямніцы людскіх думак і ўчынкаў. Адкрыю пану гэты сакрэт, які ведаю ўжо некалькі месяцаў, нікому пра яго не кажучы. У твае жонкі жывыя валасы на галаве. Не чуў яшчэ ніколі пра такія цуды і не разумею, што ўсё гэта значыць. Ну, дык раскажу спярша, якім чынам я гэта даведаўся. Памятаю, з'ехаліся раз госці ў маёнтак, дзень быў ціхі, ясны. Выйшлі ўсе тады з дому і, цешачыся добрым надвор'ем, гулялі ў полі. З панам ішлі 2 пажылыя мужчыны і былі вы вельмі занятыя нейкай размоваю, а панова жонка ішла наперадзе, акружаная моладзю, што, гамонячы, часта пазірала на яе касу. Калі падышлі да гаю, я, схаваўшыся за дрэвам, таксама зацікавіўся, чаму яны так пільна глядзяць на яе касу. Маё вока зоркае, я заўважыў, што на сонцы валасы ў панавай жонкі рухаліся ў касе і па ўсёй галаве. О, гэту рэч мусіш, паня, мець на ўвазе, бо ёсць дзівы і чары на свеце. Моладзь заглядваецца, не разумеючы, якою сілаю запалілася пачуццё ў іхніх сэрцах. «А хіба можа гэта быць?» – спытаўся я са здзіўленнем. «А то як? Раскажу пану, якім чынам можна ў гэтым пераканацца. Гэта не ўсё, што яе жывыя валасы.
ёсць яшчэ адзін валасок, які пасля захаду сонца, калі змрок ахутае зямлю, крычыць цэлую ноч аж да белага дня. І таму яна можа заснуць толькі на кароткі час. Часта прачынаецца, вечарамі стогне і плача. Калі пойдзе в асобны пакой, дзе мая звычка, укленчыўшы маліцца, ціха падыдзі і, стаўшы каля яе, прыслухайся добра. А яшчэ лепей паслухай зблізку ў начной цішы, як той волас спявае найгаласней. Я быў невыказна здзіўлены і неспакойны. Вырашыў не спаць усю ноч, абы толькі даведацца праўды. Увечары, калі Амелія, запаліўшы свечку, пайшла в асобны маленькі пакой памаліцца, я падкраўся на пальчыках да прачыненых дзвярэй, прыслухаўся і пачуў піск, такі тонкі, нібы камар, гудучы, лётае ля скроні і шукае, дзе б уткнуць. Слухаў некалькі хвілін, не сыходзячы з месца, і гэтаксама ціха зноў адышоў, не чакаючы, пакуль яна дагаворыць свае пацеры. Пасля поўначы не клаўся спаць, а в асобным пакоі за сталом сам-насам раскладваў карты, быццам варажбою хацеў вызнаць, ці спраўдзяцца размаітыя мае жаданні і намеры. Калі ўсе заснулі і всюды зрабілася ціха, я патушыў свечку, заходжу ў спальню, як начны страх. В акно там напалову было зачынена. Амелія, стогнучы ў сне, ляжала ў ложку. Каля яе ног, падаючы праз квадрат шыбіны, адбілася месяцавае святло, а ў галавах пачуў нібыта піск мухі, што трапіла ў павуціну. Дрыжыкі прабеглі па маім целе. Падумаў сам сабе, вось цяпер дазнаўся праўды, і цэлую ноч і на хвіліну не заплюшчыў вочы. Назаўтра раніцай я прыйшоў да старца і ўсё расказаў яму. Верыш, пане, цяпер? Я казаў праўду, прамовіў старец, але яшчэ не ўсё. Трэба зрабіць так, каб гэтыя жывыя валасы не прыцягвалі да сябе юначых вачэй. Загадай, пане, сваёй жонцы адрэзаць касу, і ўначы, пакуль певень праспявае, прынясі яе да мяне, а я паруплюся, каб ты яшчэ раз пабачыў цуды на свае вочы. Не ведала Амелія, нават не падазравала пра нашу умову і пра жахлівыя мае намеры. Сустрэўшы мяне, сказала спакойным голасам: «Што з табою, Генрых? Здаецца, у гэтую ноч бяссонне цябе мучыла. Да позняга сам-насам баюся з картамі, і на світанні ўжо не было цябе ў доме. Не спаў уначы, а раніцай уцёк з дому, бо твае валасы, што крычаць на галаве, нідзе мне спачыну не далі. Не разумею гэтыя загадкі, бо першы раз чую пра крыклівыя валасы. Рух тваіх валасоў спадабаўся ўсім гасцям. Кажы, Генрых, ясней, сказала яна, бо я на такія загадкі нездатная. Скажу і ясней. Хачу, каб ты абрэзала валасы, замужняй кабеце прыстойней быць з пакрытую галавою. Дзіўны капрыз убіўся табе ў галаву. Можа, і дзіўны, але справедлівы, сказаў я. Не хачу, каб ты ганарылася цудоўнаю касою, якая чарадзейскую сілаю прыцягвае да сябе ўсе вочы. Дык будь ласкавая, калі хочаш, каб я быў спакойны, загадай абрэзаць сабе валасы. Разумею цяпер, сказала Амелія. Всё дзеля твайго спакою. Паклікала прыслугу, загадала, каб тая адрэзла ёй касу і, заліўшыся слязьмі, выйшла ў другі пакой. Каля поўначы, маючы з сабою касу Амеліі, я пайшоў да самотнай хаціны старца. Ён не спаў. Я бачыў, што ў акне свяціўся агонь. Заходжу ў дом,
Ён сядзеў у одуме каля стала, абапёршыся на руку, быццам паглыбіўся ў нейкія думкі. У кутах варушыліся чорныя трусы, вочы якіх гарэлі рубінавым агнём. Ён падняўся з месца і кажа: «А што? Зрабіў пан так, як я раіў? Зрабіў усё, як належыць. Вось, у жончыны валасы. Дастаю з кішэні касу і кладу перад ім на стале. Хутка, пані, кажа ён, пабачыш цуды». Узяў вялікую драўляную міску, наліў вады, частку валасоў з касы паклаў у тую пасудзіну, стаяў, таропіўшыся на валасы. Агонь на стале гарэў цьмяна, нібы дагараў. Месяц выглянуў з-за чорных воблакаў, засвяціў бледным святлом у акно. Нечакана ўсхадзіўся вецер, лес парушыў сваё глухое маўчанне шумам. Глянуў я на старца. Здавалася, што яго вусны, бледныя, як у нябожчыка, варушыліся, быццам ён штосьці шаптаў. Трывога агарнула мяне, дрыжыкі прабеглі па целе. Нарэшце ён сказаў: «Падыдзі і глянь, што дзеецца». Глянуў у міску. Цуда! Жывыя валасы, уючыся ў розныя бакі, нібы п'яўкі, бегалі ў вадзе. Доўга глядзеў я задумана на гэта. Нарэшце ён вынес з хаты намочаныя валасы і частку касы, і ўсё гэта кінуў у рэчку. І здалося мне, быццам бачыў я ў месяцавым святле, што ўсе яны плавалі, звіваючыся наверсе. Пасля гэтай страшнай пробы ён сказаў мне: «Будь, паня, спакойны. Ужо валасы не будуць таемнаю сілаю прыцягваць да сябе вочы гасцей». Пасля гэтага майго ўчынку Амелія доўга ў потай плакала, і здароўе яе з кожным днём горшала. Уначы не магла заснуць. Як толькі прыплюшчвала вочы, адразу мроіліся ёй нейкія прывіды, што ўставалі з магіл. Перад захадам сонца здарыўся страшны выпадак. Амелія сядзела адна ў садзе, але калі пачаў насоўвацца вячэрні змрок, упала раса на травы, паветра стала халоднае і вільготнае, вярнулася ў свой пакой. Ледзь ступіла на парог, нема закрычала і упала, нібы мёртвая. Збегліся ўсе, паднялі яе. На твары і кроплі крыві не было. Паклалі на ложак і з цяжкасцю змаглі вярнуць ёй дыханне. Як апрытомніла, расказала, што ўбачыла тады перад сабою таго чорнага старца у жахлівым абліччы. Крывавым агнём свяціліся ягоныя вочы, у руках трымаў велізарны нож і пагражаў ёй смерцю. Калі я ўбачыў стан яе здароўя, што ў яе зусім хворыя нервы, у маім сэрцы з'явілася нарэшце літасць. Паслаў хутчэй па доктара. Штодня лёталі пасланцы да горада з медыцынскімі рэцэптамі, всё, што можна, рабілі, каб падмацаваць яе. Прайшло некалькі дзён, лячэнне было безвыніковае. Не прынесла ніякае палёгкі, і Амелія яшчэ больш пакутавала і слабела. Бацькі, даведаўшыся пра небяспечную доччыну хваробу, прыехалі пераведаць. Яна хацела, і доктар гэта раіў, каб лячыцца ў бацькоўскім доме, можа, там хутчэй супакоіцца яе думкі, і лекі будуць лепей уздзейнічаць. Пагадзіўся я з гэтым, і Амелія з бацькамі выехала з майго дома, абяцаючы вярнуцца, як толькі дазволіць здароўе. Праз 3 дні атрымаў ліст з чорную пячаткаю і ўбачыў там такія словы: «Амелія самотнае сваё жыццё закончыла учора о 5 гадзіне пасля поўдня». Калі гэта прачытаў, знячэўку ўсе валасы на маёй галаве заварушыліся і пачалі страшна крычаць. Люты страх апанаваў мяне. Я нарэшце ўбачыў, да якога няшчасця давёў мяне той жахлівы старац. Хапаю набыты пісталет, бягу з намерам забіць яго на месцы. Ледзь адчыніў дзверы, з пустое хаты вылецела велізарная чарада кажаноў і са страшным піскам пачала кружляць над гэтаю хаціною і вакол дрэў. А старца яго трусоў ужо і звання не было. Пакінуў я свой дом, страшна ў ім жыць, страшна выйсці ў поле і бачыць лугі, пагоркі, лясы.
бо там усюды з'яўляецца пред маімі вачыма чорная, як у д'ябла, постаць жахлівага старца. Вось, доктар, споведь майго жыцця. Крыху помаўчаўшы, ён паклаў руку на галаву і, гледзячы ў люстэрка, сказаў: «І цяпер валасы варушацца і крычаць. Ну, ці ведаеш, як дапамагчы мне у няшчасці?» Доктар, стараючыся яго суцешыць, запрасіў да сябе, даў адрас, і мы з ім неўзабаве выйшлі з карчмы, а Генрык застаўся там. Праз 2 дні я выехаў з Віцебска і больш яго не бачыў. «Жахлівы старац», — сказаў Завальня. «Ці не той гэта шатан, якому Твардовскі загадаў ажывіць цела Гугона, з'яўляецца цяпер у розных канцах свету, каб шкодзіць роду людскому?» «Страшны выпадак», — расказаў пан Сівоха. «У мяне няма такой добрай памяці», — сказаў Латышевіч. «Шмат чуў розных аповедаў, але што сёння пачую, тое заўтра забуду». Сябры, вы слухалі старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Літаратурная анталогія. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Цыган Базыль. Калі мы так гаманілі, і кожны выказваў пра апавяданні гэтага вечара сваю думку, вецер нечакана пачаў шумець за сцяною ў дрэвах, якія акружалі дом. Дзядзька глянуў на свечку, што дагарала на падваконні, і сказаў: «Нездарма певень спяваў адразу пасля захаду сонца. О, вось ужо і перамена надвор'я. Усхадзіўся вецер, і цяпер самае галоўнае, каб ясна гарэў
агонь у вакне. Ён падняўся, замяніў свечку і звярнуўся да мяне. Янка, папрасі паню Мальгрету, каб прыйшла сюды. Дзіўная гэта кабета. Здаралася ў мяне, як і сёння, што госці апавядалі найцудоўнейшыя гісторыі. Я слухаю, нібыта прыкуты да месца, а яна не мае да гэтага ніякай цікавасці, да яшчэ гневаецца, што не хоча заходзіць у гэты пакой, даводзячы, што не толькі апавядаць, але і слухаць пра д'яблаў і чары – гэта грэх. Калі прыйшла пані Мальгрета, дзядзька прамовіў: «Вас, пані, заўсёды самотная, не хацела паслухаць цудоўную аповесць, якую нядаўна так прыемна бавіў нас пан Сівоха». Бачыў ён у віцебску чалавека з валасамі, якія крычалі на галаве. Ведаю я вашы гісторыі. Хто дасць веры, каб калі-небудзь валасы крычалі? Ну, няхай будзе па-твойму, вас пані не хоча верыць, а ўсё адно папросім пра адну рэч. Загадай нам прынесці добрыя гарэлкі, мёду і прыгатаваць журавін. Палёнку і развітаемся са старым годам і спаткаем новы. А цяпер гэта пітво будзе яшчэ прыемнейшае, бо мароз мацнее і вецер паўночны. На падворку дзьмуў вецер, на стале палілася гарэлка, завальня рупіўся, каб дадаць неабходную колькасць усялякіх патрэбных прыправаў і добра прыгатаваць напой. Пан Латышевіч гутарыў са сляпым Францішкам. Стоячы каля пана Сівохі, Стась і Юзік апавядалі пра сваіх школьных таварышаў, пра майскія прагулянкі ў полі ды пра студэнцкі тэатр. Я, гледзячы на блакітны агонь гарэлкі, прыгадваў размаістыя гісторыі, якія чуў у дзядзькавай хаце, а найбольш у гэты час мне мроілася ў галаве апавяданне арганіста Андрэя пра вогненных духаў. Здавалася, з гэтага полымя на кліч адразу ж выскачыў нейкі трон. Раптам адчыняюцца дзверы, і заходзіць у пакой мужчына, якога я ніколі не бачыў. Высокі, смуглатвары, чарнавалосы, вочы, як дзве жарынкі, апрануты коратка, як казак, і бізун за поясам з левага боку. «Падаю да ног пана гаспадара дабрадзея», – гучна абвясціў ён. «А, як маешся, Базыль, адкуль цябе Бог прыслаў?» «Далёка быў, дабрадзею, быў і тут, і там, у маёнтку ксяндзоў дамініканаў бліз Гарбачева. Едучы праз возера, замёрз увесь. Моцны мароз і цяпер прадзімае наскрозь. Убачыўшы агонь у акне панскага дома, спяшаўся сюды, як да найбліжэйшага месца, дзе можна пагрэцца. «А можа таму, — сказаў Сівоха, — што конь ужо далей бегчы не можа?» «А не, конь мой яшчэ прабег бы мілі 4. Добра, зрабіў, што прыехаў да мяне. Будзем разам сустракаць Новы год». «А цяпер самы час варажыць, — сказаў Сівоха. — Дык скажы ўсім нам, каго які лёс спаткае ў наступным годзе». «А навошта варажыць? Што каму лёс прызначыў, так і будзе. Мне, цыгану, ездзіць з кута ў кут або жыць у намёце сярод поля, а пану кіраваць гаспадаркаю. А ці шмат у гэтым годзе збыў старых коней і выгандліваў маладых? Дай, у гэтым краі людзі не горш за цыганоў, абазнаныя ў канях, не дадуць ашукаць». «Скажы ж мне, Базыль, — прамовіў дзядзька, — чаму ты не асядзеш на гаспадарцы? Спакайней жыў бы на свеце». «Ну, так жылі нашы продкі, пэўна, яны прыкладвалі да скроні жабер траву і, даведаўшыся будучыню, пагарджалі ўсім, і нам такія свае звычаі пакінулі». «А што гэта за трава?» – запытаўся я. «Ці рассеяна дзе-небудзь у нашым краі, ці, можа, ў іншым якім месцы?» «О, жабер трава шмат паказвае цудаў, і дзіўныя ад яе дзівосы. Перад ёю траціць сілу агонь, чалавечае вока іначай глядзіць на свет і бачыць будучыню». Сказаўшы гэта, цыган пачаў сваё апавяданне.
Апавяданне 11. Жабер трава. Жыў некалі ў гэтым краі абазнаны цыган Шылка, які ведаў сілу духаў, што маюць уплыў на людское здароўе, лекавых хворых, выведаў таямніцы лесу, прадказваў будучыню. Варожычы ніколі не памыляўся, таму адусюль сыходзіліся да яго параіцца старыя і маладыя. Увечары, пакуль яго сям'я, што разышлася па наваколлі, збіралася ў шацёр, ён раскладваў розныя сухія зёлкі, што дапамагаюць жывёле і людзям, і калі урупіўся ў сваю працу, малады чалавек, якога звалі Адольф, ціха падышоў і перапыніў яго маўчанне. «Як маешся, Шылка? Прыйшоў да цябе даведацца, які мяне лёс чакае, якая будучыня ў Альмы і што яна пра мяне думае». Шылка узяў Адольфу руку, нахмурыў лоб і, моўчкі гледзячы колькі хвілін на далонь, ківаў галавою і паціскаў плячыма. Нарэшце глянуў яму ў вочы і сказаў: «Не пытайся, паню, ні пра лёс Альмы, ні пра сваю будучыню». «Чаму? Хачу ведаць. Хачу як найхутчэй сарваць заслону з вачэй. Прыкладзі да скроні жабер траву. У такія маладыя гады спадзе з вачэй сатканая з пекных колераў заслона, што закрывае ад цябе будучыню». «А, хачу мець гэтую траву. Маеш шмат цікавасці, але ці столькі ж у цябе адвагі?» – спытаўся Шылка. «Скажы, дзе расе, дайду і апоўначы сярод дзікіх звяроў? Ідзі туды, дзе бачыш з левага боку дзве пясчаныя гары, а ўнізе на імшарыне растуць дробныя бярозы і вербы. Бераг возера парос густым трысцём, а на тым месцы, адкуль пачынаецца галявіна, убачыш палю. Вытыркаецца з-пад вады, нібы шчогла. Рыбакі зрабілі гэты знак на возеры, каб ніхто блізка гэтага месца не лавіў рыбу, бо заўсёды пасля нерад парэзаны нібыта нажом. Там з глыбіні вытыркаюцца велізарныя вострыя камяні, а сярод іх ясна, як зорка, свеціцца пад вадою жабер трава. Заўтра, калі воблакі не схаваюць сонца і возера будзе спакойнае, як шыба, у самую спякоту, дапільнуй гэтую хвіліну, зайдзі ў возера і ідзі пад вадою да самага фаронавага прытулку. Ён будзе спаць, абапёршыся на камень, і адкрытая жабер трава свяціцца на сонцы. Сарві лісцік, але не вяртайся назад, бо трэба перайсці ўсё возера. На другім баку, прыклаўшы жабер траву да скроні, хутка ўбачыш дзівы і даведайся сваю прышласць». «Ці ж я рыба?» – сказаў Адольф, «каб здолеў перайсці пад вадою ўсё возера. Трымай вось гэта ў роце, і нічога благога з табою не будзе». Кажучы так, Шылка даў яму кавалачак нейкае кары. Паўдня Адольф усё глыбей заходзіў у ваду, нарэшце схаваўся зусім. Праходзячы там, дзе жывуць нямыя і халодныя стварэнні, ён страчаў дзіўных стагаловых і станогіх празрыстых істотаў, якія прачыналіся ад здранцвення, узнімалі плечы і зноў засыналі на дне. Калі падышоў да месца, убачыў жабер траву. Як крышталь на сонцы адбівалі яе лісцікі яркае святло, а дух фарон, схаваўшыся ў зеляніне і абапёршыся на камень, адпачываў, нагадваючы вялізны куст багавіння. Над імі, над жабер травою, мітусіліся тысячы вадзяных істотаў. Адольф сарваў лісцік і, не будзячы духа, пакінуў гэтае месца і пайшоў далей. Выбраўшыся з вады, дыхнуў на поўныя грудзі, выйшаў на другі бераг возера,
адпачыў на зялёнай лугавіне і, прылажыўшы да скроні халодны лісцік жабер травы, у момант адчуў сабе перамены. Перад яго вачыма з'явіліся зусім іншыя краявіды. Там на пагорку сярод бярэзін стаяў мураваны касцёлік, а цяпер ад дрэў тых толькі пянькі трачаць з зямлі. Касцёл у руінах, без дзвярэй і даху. Дзе была вёска, цяпер пустка. Дзве толькі засталіся старыя грушы, якія нядаўна ён бачыў у садзе. Тут жа ля яго некалі каласілася буйное жыта. Цяпер тая ніва пакрыта дзікаю травою, быццам некалькі гадоў не бачыла ратая. Трывога агарнула яго сэрца. Адышоўся ад возера і пайшоў далей аглядаць тую ваколіцу, якую колькі дзён таму перамераў нагамі са стрэльбаю за плячыма, і ўсюды бачыў вялікія перамены. Зайшоў далёка, забыўся, якой дарогаю вяртацца, а сонца ўжо нізка. Ідучы хуткаю ступою, пазіраўся, не сустрэнецца дзе чалавечае жытло, каб адпачыць, пераначаваць ды распытаць, у які край заблукаў. Калі дзень ужо патух і густы змрок лёг на лагі, Адольф падышоў да зусім незнаёмае вёскі. Каля аднаго дома грала музыка, скрыпач і дудар выціналі вясёлы танец, а некалькі маладзёнаў скакалі на вольным паветры. Адольф, стаўшы непадалёку, глядзеў на танцораў, і тут ён пачуў, як колькі пажылых незнаёмых людзей так гаманілі між сабою. «Ці не сорамна ім скакаць», — сказаў першы. «Цяпер такія цяжкія часіны, всюды нястача». «Думаеш, яны маюць душу», — кажа другі. «Кажуць часам добра, а робяць зусім інакш, не разумеюць, што гэта кара Божая». Сустрэча гэта так уразіла Адольфа, што ён не мог ім і слова сказаць. Хутчэй пакінуў гэтую мясціну, абмінуў усе хаты і заначаваў у карчме пры вёсцы. На ўзыходзе сонца ён падрыхтаваўся да падарожжа, паведаміў гаспадару, дзе жыве, і запытаўся ў яго, якою дарогаю трэба яму вяртацца дадому. «Першы раз чую пра гэты край», — адказаў той. «Відаць, пан жыве дзесьці далёка ад нас». Здзіўлены Адольф пачаў распытваць вяскоўцаў, і ад усіх чуў тое самае, што ўжо паведаміў яму карчмар. Тады падрыхтаваўся да далёкага падарожжа, купіў на некалькі дзён ежы і з кульбакаю за плячыма пайшоў далей, кіруючыся на поўдзень. Тым часам надвор'е перамянілася, загрымела ў небе, і Адольф убачыў чорныя хмары, падзьмуў вецер. Не бачачы блізка ля дарогі чалавечага жытла, ён паспяшаўся ў лясны гушчар, каб хоць пад шатамі ялін схавацца ад залевы. Бачыць там нейкага старога. Сядзеў ён на спарахнелым пню, угары шумелі хвоі, а на галаве яго вецер кудлаціў белыя валасы. Падышоў бліжэй і, угледзеўшыся добра, пазнаў цыгана Шылку. Стары падняўся і, кланяючыся, сказаў: «Дзень добры, пане Адольф». «Ах, гэта ты, Шылка? Ледзь пазнаў цябе. Чаму ты так хутка пастарэў? Колькі дзён таму назад бачыў цябе, дык не меў ты яшчэ сівізны на галаве, цяпер валасы як малако». «Не, пане Адольф, неколькі дзён таму, ўжо мінула больш за 10 гадоў, як ты мяне бачыў. Скажы, паніч, куды ідзеш?» «Не ведаю, дзе мой дом, дзе цяпер і куды выведзе гэтая дарога, і неба хаваецца за хмары, і навальніца над галавой. Не хутка будзе такое добрае надвор'е, якое было тады, як я апавядаў табе пра жабер траву і пра духа Фарона. Панскі дом далёка, знаёмыя прыяцелі ўжо рэдка ўспамінаюць тваё імя, мяркуюць, што даўно развітаўся ты з гэтым светам. Скажы ж мне, Шылка, якою дарогаю ісці мне да хаты?» Ідучы праз гэты дзікі лес, убачыш 3 дарогі. Злева і справа шырокія шляхі, а між імі вузкая і ўтравелая сцежка, што ідзе праз камяністае поле і цёмныя пушчы. Не бойся ісці далей па гэтай вузкай сцежцы, не глядзі на шырокія дарогі злева і справа. Дык бывай, пане, не магу я ісці з табою, бо кіруюся ў супрацьлеглы бок.
Сказаўшы гэта, Шылка закінуў за плечы кульбаку і пайшоў павольнаю ступою. Адольф заходзіць у лес. Дзень быў хмурны, вецер шумеў у густых галінах. Юнак задумліва ўспамінаў мінулае, якое здавалася яму ўчарашнім днём. Выняў лісцік жабер травы, які нёс з сабою загорнуты ў паперу, падзівіўся з незразумелае яго сілы, пашкадаваў, што адважыўся ісці ў падводную краіну да духа Фарона, убачыў, да чаго давяло яго жаданне ведаць будучыню, схаваў зноў свой лісцік, уздыхнуў і пайшоў далей. Прыйшоў на тое месца, пра якое апавядаў Шылка, і, не глянуўшы на дзве шырокія дарогі справа і злева, пайшоў вузкую сцежкаю праз камяністыя палі і цёмныя пушчы. Ішоў самотны, не меў каму і слова сказаць. Рэдкі чалавек насмеліцца ісці праз гэтае месца, бачыць толькі, як перапалоханы дзікі звер хаваецца ў гушчары, чуе толькі стук дзятлаў на сухіх хваінах і крыкі соек. Прыйшоў вечар. Змардаваны дзённым падарожжам, Адольф прылёг на пагорку і, паклаўшы галаву на камень, заснуў. Спаў моцна, але нядоўга. Ледзь заранку зышла на небе, заспяшаўся, каб дзе-небудзь напаткаць чалавечую хаціну і пераначаваць пад страхою. Ідучы далей, узышоў на гару, але адтуль не ўбачыў нідзе людзей. Адно густы, як імгла дым, падымаўся недалёка за бярозавым гаем. Ледзь падышоў да таго месца, як выходзіць з гаю нейкая кабета, высокага росту, у белай сукні, твар заліты слязьмі і, трымаючы ў руцэ меч, спыняецца каля дарогі. Заспяваў певень. «Вось, цяпер ужо не на перамену надвор'я», — сказаў дзядзька. «Самая поўнач. Прыйшоў Новы год, страчайма госця, але якімі навінамі ён нас пацешыць». Сказаўшы гэта, ён наліў у шклянкі палёнкі, і ўсе пілі, узаемна зычачы шчасця ў доме, здароўя, багатых ураджаяў на нівах. Пан Латышевіч, выпіўшы да дна, паставіў шклянку на стол і сказаў: «Мы не ведаем, што будзе, у адным толькі пэўнае. З кожным годам нас, старых людзей, усё меней. Абы толькі Бог захаваў маладых, каб былі цнатлівыя і не забывалі звычаі і звычкі сваіх продкаў. От пан Латышевіч, успамінаючы пра смерць, псуе нам добры настрой. Такое рабіць не варта», — сказаў Базыль. «Аж на мяне напаў смутак, і, здаецца, быццам і не піў нічога. Навошта казаць цяпер пра такія рэчы? Я цыган, маю адно каня, а яшчэ не хачу ехаць на той свет». Сказаўшы гэта, ён наліў сабе яшчэ шклянку і выпіў, зычачы ўсім здароўя і гумору. «Базыль, як я заўважыў, — сказаў Сівоха, — чалавек чуллівы. Яго кранае кожнае слова, аднак трэба памятаць, што ён яшчэ не закончыў свайго апавядання». «Праўда, не закончыў. Можа, калі-небудзь закончым». Дзядзька зноў наліў шклянкі і, падаючы адну сляпому Францішку, сказаў: «Пан Францішак, сёння ўвесь час задумлівы і журботны. Выпі з намі. Жадаю вам і дзецям вашым шчасця. Няхай неба благословіць усіх добрых людзей, пашле нам ураджай і шчаслівыя дні». Падарожныя. Як было ўжо зусім цёмна, усхадзіўся і шумеў за сцяною моцны вецер, падаў мокры снег. «Нешчаслівы той падарожны, — сказаў дзядзька, — якога заспела гэтая завеяная ноч пасярод возера. Дарога цяпер цяжкая,
ды яе можна згубіць, блукаючы ў такой цямрэчы. Прамовіўшы гэта, ён паставіў запаленую свечку на падваконні, але, убачыўшы, што мокры снег наліп на шыбы і ўсё вакно белае, быццам замураванае, паклікаў да сябе парабка і загадаў: запалі свечку ў ліхтары, прымацуй яго да доўгай жэрдкі і добра, каб не сарваў вецер, прывяжы да брамы. Выходзь часцей з хаты, як пачуеш галасы падарожных, адразу паведамі мне. Ноч цёмная і завейная, лёгка можна спаткаць няшчасце. Калі парабак прымацоўваў ліхтар, Завальня надзеў футра і сам выйшаў з дому прасачыць, каб усё было зроблена хутка і як мае быць. Праз гадзіну на панадворку пачалі скуголіць сабакі, і хоць выў вецер ды шумелі густыя дрэвы вакол дома, можна было, аднак, пачуць галасы падарожных на самым беразе возера, і доўга на адным месцы паўтараліся крыкі, як быццам людзей там нешта трымала. Дзядзька паслаў парабкаў на дапамогу. Вада падмыла багністы бераг возера, і першы конь з цяжкім возам, збіўшыся з дарогі, трапіў на тое месца і ўваліўся ў ваду, ды так, што яго ледзь выцягнулі ўсе разам на бераг. Пасля гэтага, заязджае на падворак некалькі белых ад снегу вазоў, выпраглі коней, падарожныя зайшлі ў хату, дзядзька, каб іх сагрэць і падмацаваць, кожнаму наліў ёмісты кілішак гарэлкі і загадаў даць вячэру з умоваю, каб кожны з іх расказаў байку або гісторыю са свайго жыцця. Пасля вячэры дзядзька прыладзіўся на ложку, я каля яго, парабкі паселі на лаве. Адзін з тых падарожных, ужо ў веку, з бледным тварам, але у моцнай стройнай постаці відаць была фізічная і маральная моц, пачаў сваё апавяданне. Апавяданне 12. 100гадовы стары і чорны госць. У маладосці я ведаў старога, які жыў па суседству з намі. Зваўся ён Гараська. Быў сапраўдны старасвецкі чалавек. Цяпер такіх людзей няма ўжо ў нашым краі. Прамінула гадоў 20, як ён памёр, але жыццё і смерць яго былі такія дзіўныя, так запалі ў маю памяць, што, здаецца, нібыта учора ўсё гэта бачыў. Жонка і ўся яго сям'я даўно ўжо выбраліся на той свет. Адзін толькі ўнук быў яму памочнік у штодзённай працы на полі, а нанятая капета гатавала есці і даглядала адзіную карову, якой досыць было травы вакол самотнага дома, што стаяў на пагорку і быў цераз поля за вярсту ад нашай вёскі. Гараська добра памятаў сваю маладосць. У святыя быў вечары, калі вернуцца з поля ратыя і касы, ён прыходзіў да нас і, седзячы на прызбе, апавядаў, як жылі даўней нашыя продкі, проста, без прыдумак і усялякіх пышных аздобаў, палеткі і авечыя чароды задавальнялі ўсе іхнія жаданні, і зайздросцілі яны жыхарам далёкіх краін, не ішлі да іх набываць багацце, бо не мелі ў тым патрэбы, без таго былі шчаслівыя і спакойныя. У 80 гадоў ён быў яшчэ не змардаваны працаю, з сошкаю на полі, з касою на сенажаці, апярэджваў маладых, сілу меў нечалавечую. Калі не было добрага ўлову, складваў нерату човен і, несучы яго на плячах, пераходзіў з усімі сваімі прычындаламі на другое возера. У такой сіле і заўсёды з добрым здароўем прычакаў 100-ы год жыцця і быў яшчэ моцны, як вячысты зялёны дуб.
Прыйшла маркотная восень. Доўгімі і цёмнымі вечарамі вся наша сям'я, сабраўшыся пры лучыне, рабіла тое, што адпавядае гэтыя пары года. Мой бацька плёў нерад, кабеты гралі, а я гнуў абручы да розных дзежак. У часе работы пачалася гаворка пра старога Гараську. «Чаму гэта, — сказаў мой бацька, — Гараська так даўно не быў у нас? Добры стары, калі з ім размаўляю, час ляціць хутка і прыемна. О, як бы я хацеў, каб ён прыйшоў да нас. Барджэй бы мінуўся б гэты восеньскі вечар». Ледзь сказаў так, бачым дзіва дзіўнае. Дзверы не адчыняліся, а Гараська стаіць пасярод хаты. Са страхам глядзім на яго, ён стаіць моўчкі, нерухома, твар яго смутны і выказвае штосьці незразумелае. Вся постаць лёгкая, здаецца, вышэйшая, чым зазвычай. З кожную хвіліну ён робіцца ў вачавіткі лягчэйшы ды танчэйшы і растае ў паветры. Ува ўсіх нас апусціліся рукі, дрыготка прабегла па целе. Пазіраем адно на аднаго, не разумеючы, што ўсё гэта значыць. Нарэшце мой бацька перапыніў маўчанне. «Трэба будзе заўтра даведацца, што дзеецца ў Гараськавай хаце. Ці здаровы ён?» Гэтая здань прадказвае нешта благое. Сябры, вы слухалі старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Літаратурная анталогія. Шаноўныя слухачы, прапаную вашай увазе старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Апавяданне 12. 100гадовы стары і чорны госць. У маладосці я ведаў старога, які жыў па суседству з намі. Зваўся ён Гараська. Быў сапраўдны старасветскі чалавек. Цяпер такіх людзей няма ўжо ў нашым краі. Прамінула гадоў 20, як ён памёр, але жыццё і смерць яго былі такія дзіўныя і так запалі ў маю памяць, што, здаецца, нібыта учора ўсё гэта бачыў. Жонка і ўся яго сям'я даўно ўжо выбраліся на той свет. Адзін толькі ўнук быў яму памочнік у штодзённай працы на полі, а нанятая капета гатавала есці і даглядала адзіную карову, якой досыць было травы вакол самотнага дома, што стаяў на пагорку і быў цераз поля за вярсту ад нашай вёскі. Гараська добра памятаў сваю маладосць. У святы або ўвечары, калі вернуцца з поля ратыя і касы, ён прыходзіў да нас і, седзячы на прызбе,
апавядаў, як жылі даўней нашыя продкі, проста, без прыдумак і усялякіх пышных аздобаў, палеткі і авечыя чароды задавальнялі ўсе іхнія жаданні, і зайздросцілі яны жыхарам далёкіх краін, не ішлі да іх набываць багацце, бо не мелі ў тым патрэбы, без таго былі шчаслівыя і спакойныя. У 80 гадоў ён быў яшчэ не змардаваны працаю, з сошкаю на полі, з касою на сенажаці, апярэджваў маладых, сілу меў нечалавечую. Калі не было добрага ўлову, складваў нерад у човен і, несучы яго на плячах, пераходзіў з усімі сваімі прычандаламі на другое возера. У такой сіле і заўсёды з добрым здароўем прычакаў 100-й год жыцця і быў яшчэ моцны, як вячысты зялёны дуб. Прыйшла маркотная восень. Доўгімі і цёмнымі вечарамі вся наша сям'я, сабраўшыся пры лучыне, рабіла тое, што адпавядае гэтыя пары года. Мой бацька плёў нерад, кабеты гралі, а я гнуў абручы да розных дзежак. У часе работы пачалася гаворка пра старога Гараську. «Чаму гэта, — сказаў мой бацька, — Гараська так даўно не быў у нас? Добры стары, калі з ім размаўляю, час ляціць хутка і прыемна. О, як бы я хацеў, каб ён прыйшоў да нас. Барджэй бы мінуўся б гэты восеньскі вечар. Ледзь сказаў так, бачым дзіва дзіўнае. Дзверы не адчыняліся, а Гараська стаіць пасярод хаты. Са страхам глядзім на яго, ён стаіць моўчкі, нерухома, твар яго смутны і выказвае штосьці незразумелае. Вся постаць лёгкая, здаецца, вышэйшая, чым зазвычай. З кожную хвіліну ён робіцца ў вачавіткі лягчэйшы ды танчэйшы і растае ў паветры. Ува ўсіх нас апусціліся рукі, дрыготка прабегла па целе. Пазіраем адно на аднаго, не разумеючы, што ўсё гэта значыць. Нарэшце мой бацька перапыніў маўчанне. Трэба будзе заўтра даведацца, што дзеецца ў Гараськавай хаце. Ці здаровы ён? Гэтая здань прадказвае нешта благое. Толькі сказаў гэта мой бацька, заходзіць у хату сусед, хата якога стаяла на другім баку вуліцы, і такую апавядае гісторыю. Таго вечара былі ў яго госці. Прысеўшы на лавах, госці і гаспадары гамалілі пра сёе ды тое. Нарэшце пачалася гаворка пра некаторыя апавяданні Гараські, як ён згадваў сваю маладосць, даўнейшых паноў і даўнейшае жыццё, і раптам адчыніліся дзверы, нібыта раснасцежыў іх моцны вецер. Суседаў сын падбег да парога і толькі хацеў зачыніць. Зайшоў Гараська. Нікому не пакланіўся, ціха, як цень, падышоў да стала і зноў вярнуўся ў сенцы. Насупраць у другую палову хаты таксама адчыніліся дзверы, і ён зайшоў туды. Дзівіліся ўсе, не ведаючы, што гэта такое. Узялі запаленую лучыну, каб пасвяціць, бо цёмна было, але не знайшлі там аніводнае жывое душы. Устрывожыліся ўсе. Дзеці і жанчыны баяліся выйсці за дзверы. Пасля гэтага апавядання яшчэ некалькі чалавек прыйшлі да майго бацькі і таксама расказвалі суды пра старога Гараську, які гэтаксама шмат да каго з'яўляўся. Нехта бачыў яго і ўдзень, сядзеў на прызбе, самотны і задуманы, а калі падышлі да таго месца, нікога не знайшлі. «Заўтра нядзеля, вольны дзень», — сказаў сусед. «Пасля святое імшы пойдзем усе і даведаемся пра Гараськава здароўя. 100гадовы стары хоць на выгляд дужы і здаровы, аднак у такім веку бывае лёгкая і хуткая перамена». Наступнага дня
перад самым полуднем мой бацька, я і іншыя людзі з нашай вёскі наважыліся ісці да Гараські. І толькі падышлі да дзвярэй, як заходзіць яго ўнук і кажа: «Дзед паслаў мяне прасіць усіх вас, каб вы сёння яго пераведалі». «А як ён маецца? Ці здаровы?» – спытаўся мой бацька. Засумавалі ўжо ўсе без ягонай гісторыі. Нават турбавацца пачалі, ці здаровы. «Здаровы, здаровы, правда, цяпер больш маўчыць, нейкі задуманы і апошнім часам шмат працаваў». «А што ж ён там рабіў?» – спытаўся сусед. «І на каго ж гэта працаваў?» «На сябе». «А што ж ён усё-такі рабіў?» «Ну, бачыце, калі пераведаеце». «Ну, дык хадзем, не бавячыся доўга», – сказаў мой бацька, «там задаволім нашую цікаўнасць». І ўсе выйшлі за дзверы. Заходзім у Гараськаву хату і бачым, стаіць пасярод пакоя на двух зэдліках дубовая труна, у хаце ўсё прыбрана, падмецена і лавы чыстыя вымытыя. Гаспадар у новым палатняным адзенні, увесь белы, як лебедь, сустракаючы нас на парозе, сказаў: «Проша, проша в маю хату. Запрасіў сёння вас да сябе паказаць вам дом вечнасці, які сабе збудаваў сваімі рукамі. Хутка, думаю, перабрацца ў гэтую вечную хату». «О, яшчэ дзеду моцны», – сказаў мой бацька, «можа, раней каго-небудзь з нас пахаваеш». «Малады можа, а стары мусіць паміраць. Але яшчэ пачакаем пра гэта гаварыць. Сядайце, дарагія госці, рады буду пабавіць з вамі час у мілых размовах». Сказаўшы гэта, ён запрасіў усіх нас сесці за стол. Унук прынёс гарэлку, а наймічка паставіла перад намі розныя пачастункі. Гараська, сеўшы ля нас, прымушаў піць і есць, а сам не кранаў ані ежы, ані пітва. «Як гэта сталася, дзеду?» – спытаўся адзін госць, выпіўшы кілішак гарэлкі. «Што ты учора з хаты не выходзіў, а людзі цябе ўсюды бачылі». «Быў і ў мяне ў хаце», – сказаў бацька. «Я, дзеці і жонка ўсе добра бачылі, твая постаць з'явілася пасярод пакоя і ў момант знікла. А заходзілі да мяне, не пакланіўся ані гасцям, ані гаспадару, а потым хутка выйшаў у сенцы і схаваўся ў цёмнай палове хаты, а там цябе і з агнём не знайшлі». Гараська неспакойна глянуў на гасцей, твар яго спахмурнеў. Крыху падумаўшы, стары сказаў: «Будуючы сабе гэты дом, я думаў пра вас. Душа моя вас адведвала, успамінаў мінуласць, і дух мой лётаў па тых ваколіцах, дзе я нарадзіўся, вырас, хадзіў па жыццёвых пусявінах, зазнаў шчасця і гора, вясёлыя і сумныя гады, але ўсё гэта мінулася, як сон кароткі». «Але, пэўна, і не снілася старасветскім людзям», – сказаў мой бацька, «тое, што мы цяпер зазналі. Паны любілі гаспадарыць, і лепей было за сённяшняе». «Шмат якім панам глядзеў я ў вочы», – сказаў стары. «Адгадваў іх думкі, выконваў загады, дагаджаючы усялякім іх жадункам. За мае паслугі, дзякуй Богу, мне верылі і давяралі. Нашы вёскі калісьці колькі разоў перапрадавалі, шмат тут было гаспадароў, і кожны кіраваў па-свойму. Ды за тым часам яшчэ жылі нішто сабе. А вось калі пан Зе па смерці сваіх бацькоў запанаваў у гэтым маёнтку Казуліне, все мы зазналі гора. Хацеў здзівіць суседзяў сваёй раскошаю, прывозіў дарагія кветкі і садовыя дрэвы з далёкіх краін, ездзіў у шыкоўных экіпажах, трымаў мноства лёкаяў, а парадку ў доме не было. Збіраліся госці, пілі дарагое віно,
Штогод выдаткі былі большыя за прыбытак з маёнтка, дык і пачаліся крыўды і рабункі. Дрэнны будзе з гэтага канец, казалі абазнаныя людзі пану Зе. Але ён не слухаў добрыя рады, больш да душы былі яму намовы несумленных людзей, якія карысталіся з ягонай някемнасці. У той самы час з'явіўся ў нашым маёнтку невядома адкуль дзіўны чалавек. Я забыў яго прозвішча, але твар, як сёння бачу, худы, заўсёды бледны, нос велізарны, бровы густыя, пагляд як у вар'ята, вопратку меў чорную, доўгую і нейкую дзіўную. Не выпадала мне ў жыцці нікога ў такім уборы бачыць, і гэты госць, як неадступны цень, нязменна быў з панам Зе. Хваліў ягоныя ўчынкі, маўляў, ён бавіцца і весяліцца, як і належыць сапраўднаму пану, нашчадку знакамітых продкаў, абяцаў паказаць яму нейкія цуды і адкрыць крыніцу бяздоннага багацця, апавядаў пра цуды, што дзеюцца дзесьці на краі свету, кпіў з нашых звычаяў і завядзёнак, якія нам дасталіся ад продкаў. Былі такія паны, што ўхвалялі яго думкі, а лёкаі і сяляне пракліналі яго, з пагардаю называлі чорным госцем. Мінае год, мінае другі, і робіцца ўсё горш і горш. Сяляне пана Зе да звання згалелі, кінуўшы хаты, блукалі па свеце і шукалі сабе спажывы. Ды і ў панскім доме панавала бяда. Суседзі і знаёмыя, едучы па блізкіх дарогах, міналі наш маёнтак. Чорны госць прыходзіў толькі часам, раіў прадаваць людзей і такім чынам збіраць грошы. Паслухаўся пан, шмат вывез моладзі у далёкія краі, але з гэтага не забагацеў, а госць той чорны хутка знік. Даймалі пана пра суд крэдыторы, вымагаў нясплочаныя за колькі гадоў падаткі ўрад, суд апісаў маёнтак і перадаў яго апекуну, а пану Зе дазволілі мець пры сабе да паслуг адно лёкаяў. Сярод іх быў тады і я. Мы жылі ў далёкім фальварку, пан быў самотны. Праз колькі месяцаў я заўважыў у ім дзіўныя перамены. Пачасты ён гадзінамі сядзеў моўчкі на адным месцы, часта задуманы, нібыта ў роспачы, хапаўся за галаву і размаўляў сам з сабою, ходзячы па пакоі, не спаў ад захаду да ўсходу сонца. Аднаго разу, акурат апоўначы, пачуў я панаў голас. Убачыў агонь у вакне, падумаў, кліча каго-небудзь з нас, і заходжу ў пакой. Пан гаворыць сам з сабой так гучна, быццам з некім спрачаецца. Здзіўлены я доўга глядзеў на яго, а ён мяне не заўважаў. Нарэшце я сказаў: пачуў панскі голас і падумаў, што клічаш каго з нас. А пан быў самотны і размаўляў сам з сабою. Ён зірнуў на мяне неспакойным вокам і сказаў, паказваючы рукою на сцяну: самотны? А гэта хто? Бачу, на сцяне цень у рост чалавека, нос доўгі, валасы натапыраныя. Пазнаю чорнага госця. Апанаваў мяне страх, дрыготка скаланула цела. Стаю на месцы, як скамянела, а цень той пасунуўся па сцяне да дзвярэй і знік. Пайшоў. Не дае мне спакою, сказаў пан, а ты ідзі, няма табе чаго тут рабіць. Я выйшаў адтуль увесь агорнуты страхам, здавалася, што той страшны цень стаіць перада мною, і я ўсю ноч не мог заснуць. А калі апавядаў іншым пра той жахлівы прывід, ніхто мне не верыў. Усе смяяліся, кажучы, што я перапалохаўся свайго ценю, але я думаў іначай і забыць гэтага не мог. Прайшло колькі тыдняў. Пан заўсёды быў самотны і неспакойны. Аднаго разу ўвечары ён сказаў мне: сёння я блага пачуваюся. Пасля вячэры адразу прыходзь і будзеш спаць тут, бо можа здарыцца якая патрэба, ты ў сваім пакоі
моцна заснеш і мяне не пачуеш. Я паслаў сабе пасцель на падлозе, патушыў агонь, ноч была ціхая і ясная, свяціў месяц. Пан не мог заснуць, уздыхаў, уставаў, сядаў, зноў клаўся. Доўга я чуў кожны яго рух, і толькі заснуў, моцны голас абудзіў мяне. Усхопліваюся і бачу, пан, седзячы на ложку, гучна гаворыць як бы сам з сабою, але я той гаворкі зразумець не мог. Поўня свяціла ў самае вакно. Бледнае святло разлівалася па ўсім пакоі так, што ўсе рэчы можна было добра бачыць. Раптам я заўважыў жахлівы цень у рост чалавека, што быў на сцяне насупраць самага ложка, і, павярнуўшыся тварам да вакна, рухаўся, нібы жывы, нос доўгі, валасы натапырныя. Пазнаў чорнага госця, ахапіў мяне люты страх, і як непрытомны ускочыў з месца і закрычаў: «Кажы, пане, запаліць агонь!» «Навошта запальваць агонь?» – сказаў пан. «Цяпер яшчэ толькі поўнач. Гэты жахлівы цень палохае мяне», – адказваю. «Не табе, а мне не дае ён спакою». Сказаўшы гэта, ён устаў з ложкай, паходжваў па пакоі, а мне загадаў не сыходзіць з месца. Тут заспяваў певень. Цень пасунуўся па сцяне да дзвярэй і знік. Пан сядзеў нерухомы, як камень. Я лёг на сваё месца і пазіраў на яго. Дрыжыкі прабягалі па маім целе, і да самага світання я ўжо не заснуў. Аднаго разу той жахлівы цень з'явіўся на сцяне апоўдні пры ясным сонцы. Я заўважыў на твары пана страшную перамену. Ён быў бледны, як навец, і шпарка ходзячы казаў нейкія няўцямныя словы. Я, перапалоханы, ледзь змог прамовіць: «Загадай, паня, паклікаць ксяндза, каб прачытаў малітвы і свянцонаю вадою пакрапіў сцены. Відаць, гэты дом доўга стаяў пусты, вось нячысцік тут і пасяліўся, або нейкі чарнакніжнік выклікаў яго сюды, каб ён нас мучыў не толькі ўначы, але і ўдзень». Пан здзекліва глянуў на мяне і сказаў: «Стары дом, можа, не раз ужо крапілі свянцонаю вадою. Не з тваім розумам сюды лезці». Неяк, калі заходзіла ўжо сонца, пан, вярнуўшыся смутны са шпацыру, зайшоў у пакой, сеў і ашчаперыў рукамі галаву. «Пэўна, у пана моцна галава забалела?» – пытаюся. «Так шуміць у галаве», – сказаў ён, – «што даўно ўжо ніякага паратунку няма. Параю бы пану, як вылечыцца, ды не ведаю, ці паслухае мяне пан». «Паслухаю, калі што добрае скажаш. Кажуць, што калі мучыць шум у галаве, найлепей пастаяць ля самай званіцы, паслухаць касцельных званоў, як на імшу звоняць, потым зайсці ў святыню, укленчыць перад алтаром, шчыра памаліцца і паслухаць святую імшу. Такім чынам шмат хто вылечыўся. Няхай і пан паспрабуе». Ён глянуў на мяне, і здзеклівая ўсмешка з'явілася на хваравітым твары. «Табе гэтыя лекі, можа, і дапамаглі б, а мяне касцельныя званы не вылечаць. Я шмат бачыў няшчасцяў і страшных дзіваў, жывучы на гэтым свеце», – сказаў стары, – «але гэтае самае жахлівае. Не вытрымаў пан, памёр ад несупынных пакутаў». Сказаўшы гэта, ён схіліўся перад абразом Божай Маці і ціха маліўся, а ўсе госці моўчкі глядзелі на яго. Ужо вечар, сонца схавалася за лесам. Гараська, закончыўшы малітву, глянуў у вакно. На небе свяцілася адна вячэрняя зорка. Ён нейкі час сачыў за ёю. Сляза пакацілася па гараськавым твары. Нарэшце, павярнуўшыся да гасцей, сказаў:
Хутка ляціць час у размовах з добрымі сябрамі. Так і ўсё жыццё наша мінаецца. Колись у маладыя гады любіў я глядзець на гэтую вячэрнюю зорку. Там шукаў у смутку надзеі і ўцехі. Ён запаліў васковую свечку, паставіў яе ля труны і казаў далей. Збудаваў сабе дамок без дзвярэй і без вокон. Тут адпачну спакойна. Сон мой не перапыніць ні смутак, ні трывога, ні клопаты. На Бога моя надзея. Сказавшы гэта, стары паставіў труну на падлогу і хацеў легчы ў яе. Што ты робіш? Закрычаў адзін з гасцей, хапаючы яго за руку. Навошта, здаровы і моцны, лезеш у дамавіну? Прыйдзе пара, самі цябе туды пакладзём, а пакуль тое жыві і радуйся сонейку. Але больш ты ўжо не вырасцеш, сказаў мой бацька. А цяпер бачым, труна акурат па табе. Не нагадвай нам, што некалі цябе страцім. Давай пагамонім лепей пра тое, што было даўней. Хачу адпачыць пасля працы. Ужо ноч, зоркі свецяцца на небе. Сказаўшы гэта, Гараська лёг у труну. Стоячы вакол, глядзім на яго. Твар смяртэльна збялеў, і вочы закрыліся. Досыць гэтыя пробы. Падымайся, сказаў мой бацька, беручы яго за руку. Вставай, Гараська, вставай! Крычалі госці. Хацелі падняць яго з труны, але як убачылі, што ён ужо не жывы, пабялелі ўсе і доўга стаялі вакол у здранцвенні. Дзіўны стары, сказаў Завальня. Ведаў, што жыве апошнія гадзіны і, развітваючыся з гэтым светам, запрасіў да сябе у гасціну знаёмых, каб у іх на вачах пайсці у свой вечны дом. Пэўна, ён усё жыццё памятаў пра смерць. За гэта ў старасці літасцівы Бог і абвясціў яму часіну свайго суда і міласэрнасці. А вось той чорны госць, што не даваў спакою пану, ужо трэці раз з'явіўся на сцэне ў нашых гісторыях. Не спіць злы дух, сюды шкодзіць людзям і заўсёды сябруе з тымі, хто забывае пра бліжніх сваіх. То кара Божая. Ну, паслухаем жа цяпер, што твой таварыш скажа. Апавяданне 13. Чараўнік ад прыроды і кот Варгін. Бывалі цуды даўней, сказаў другі падарожны. Чуў я ад старых пра незвычайных людзей. Апавяданні пра аднаго з іх наймацней захаваліся ў маёй памяці. Жыў у нашым краі просты селянін Тамаш. Пра яго казалі, быццам нарадзіўся, маючы ўсе зубы, а калі вырас, не вучыўшыся чараваць, ведаў усе сакрэты чараўнікоў. Нячысцік ад яго не мог схавацца. У кожнай перамене, ў любым абліччы ён заўсёды яго бачыў і пазнаваў. Да ўсіх людзей ён меў прыязнасць, ведаў нейкія сакрэтныя словы, якімі перамагаў злога духа, дапамагаючы пакутным і нешчаслівым людзям. Змучаныя цяжкай хваробаю паны, калі вучоныя дактары і дарагія лекі не давалі ім палёгкі, пасылалі па Тамаша, і той нейкім таемным словам хутка вяртаў ім здароўе і спакой. Раскажу пра некалькі такіх выпадкаў. Аднаго разу пан Н вярнуўся з горада і прывёз дадому кота. Дзе і як яго набыў, я не чуў, толькі ведаю, што кот той быў незвычайны.
Калі пан занёс яго ў пакой і пасадзіў на падлогу, все сямейнікі абступілі госця і здзіўлена глядзелі, як той паважна пахаджваў па хаце, падыходзіў варкочучы да кожнага і з усімі быў такі ласкавы, быццам гадаваўся ў гэтым доме. Пан Н. сказаў жонцы: «Глянь, Антось, які цудоўны кот, вялікі, поўсць блішчастыя, увесь чорны, як вугаль, вочы гараць. Да гэта сапраўдны кашэчы кароль Варгін, ледзьве здабыў гэтую найвялікшую радасць». Кот ускочыў на стол, пані пагладзіла яго рукою, ён прымружыў вочы, выгнуў дугою чорную спінку і, муркаючы, пахаджваў па стале. Пані ўзяла яго на рукі. Пекны ласкавы кот быў ёй да душы. Кот гэты атрымаў усялякія выгоды, піў смачнае малако, спаў на мяккай пасцелі, на кліч Варгін, бег да пані, бавіў яе, і ўсе яго любілі. Прайшоў месяц, прайшоў другі. Кот быў фаварытам цэлага дому і жыў як сапраўдны кашэчы кароль. Але праз некалькі месяцаў усе пачалі заўважаць нейкую перамену ў пані. У яе з'явіліся дзіўныя капрызы, ніхто не мог адгадаць, чаго яна хоча, нудная, неспакойная, сварлівая, карала без віны пакаёвак і лёкаяў, лаяла суседак, крычала на мужа, ва ўсім маёнтку адзін кот быў добры і шчаслівы. Што гэта такое, думае сам сабе пан Н. Такая нечаканая перамена ў Антосі. Параіўся са старымі і дасведчанымі людзьмі, все пагадзіліся на тым, што пані хворая, бо часта плача, наракае, хапаецца за галаву, нібыта мучыць яе моцны боль і падае на ложак. Хворай ніхто не мог дагадзіць, толькі кот спакойна варкатаў ля яе. У яе, напэўна, спазмы, сказаў пан, трэба клікаць доктара. Сябры, вы слухалі старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Літаратурная анталогія. Шаноўныя слухачы, прапаную вашай увазе старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Апавяданне 13. Чараўнік ад прыроды і кот Варгін. Бывалі цуды даўней, сказаў другі падарожны. Чуў я ад старых пра незвычайных людзей. Апавяданні пра аднаго з іх наймацней захаваліся ў маёй памяці. Жыў у нашым краі просты селянін Тамаш. Пра яго казалі, быццам нарадзіўся, маючы ўсе зубы, а калі вырас, не вучыўшыся чараваць, ведаў усе сакрэты чараўнікоў. Нячысцік ад яго не мог схавацца. У кожнай перамене, у любым абліччы ён заўсёды яго бачыў і пазнаваў. Да ўсіх людзей ён меў прыязнасць,
ведаў нейкія сакрэтныя словы, якімі перамагаў злога духа, дапамагаючы пакутным і нешчаслівым людзям. Змучаныя цяжкай хваробаю паны, калі вучоныя дактары і дарагія лекі не давалі ім палёгкі, пасылалі па Тамаша, і той нейкім таемным словам хутка вяртаў ім здароўе і спакой. Раскажу пра некалькі такіх выпадкаў. Аднаго разу пан Н вярнуўся з горада і прывёз дадому кота. Дзе і як яго набыў, я не чуў, толькі ведаю, што кот той быў незвычайны. Калі пан занёс яго ў пакой і пасадзіў на падлогу, все сямейнікі абступілі госця і здзіўлена глядзелі, як той паважна пахаджваў па хаце, падыходзіў варкочучы да кожнага і з усімі быў такі ласкавы, быццам гадаваўся ў гэтым доме. Пан Н сказаў жонцы: «Глянь, Антось, які цудоўны кот, вялікі, поўсць блішчастыя, увесь чорны, як вугаль, вочы гараць. Да гэта сапраўдны кашэчы кароль Варгін, ледзьве здабыў гэтую найвялікшую радасць». Кот ускочыў на стол, пані пагладзіла яго рукою, ён прымружыў вочы, выгнуў дугою чорную спінку і, муркаючы, пахаджваў па стале. Пані ўзяла яго на рукі. Пекны ласкавы кот быў ёй да душы. Кот гэты атрымаў усялякія выгоды, піў смачнае малако, спаў на мяккай пасцелі, на кліч Варгін, бег да пані, бавіў яе, і ўсе яго любілі. Прайшоў месяц, прайшоў другі. Кот быў фаварытам цэлага дому і жыў як сапраўдны кашэчы кароль. Але праз некалькі месяцаў усе пачалі заўважаць нейкую перамену ў пані. У яе з'явіліся дзіўныя капрызы, ніхто не мог адгадаць, чаго яна хоча, нудная, неспакойная, сварлівая, карала без віны пакаёвак і лёкаяў, лаяла суседак, крычала на мужа, ва ўсім маёнтку адзін кот быў добры і шчаслівы. Што гэта такое, думае сам сабе пан Н. Такая нечаканая перамена ў Антосі. Параіўся са старымі і дасведчанымі людзьмі, все пагадзіліся на тым, што пані хворая, бо часта плача, наракае, хапаецца за галаву, нібыта мучыць яе моцны боль і падае на ложак. Хворый ніхто не мог дагадзіць, толькі кот спакойна варкатаў ля яе. У яе, напэўна, спазмы, сказаў пан. Трэба клікаць доктара. Прыязджае доктар, пасылае па лекі, лекі дарагія, выдаткі вялікія, а рады няма. Задумаўся доктар. Не можа паставіць дыягназ. Дык пан Н запрашае яшчэ некалькі медыкаў. Сабраліся, пагаманілі між сабою, перамянілі лекі, але і гэта не памагло, бо ніхто з іх не мог зразумець хваробу. Калі ўжо дактары з усёй сваёй навукай не далі палёгкі, хворая зрабілася яшчэ больш слабая і неспакойная, знаёмыя і суседзі параілі пану паслаць па Тамаша. Тамаш, казалі, нарадзіўся з зубамі, умее ад прыроды лячыць сілаю слоў. Трэба верыць у таямніцы і ў цуды, хоць і не спасціг яшчэ іх чалавечы розум. Паслухаў пан Н і паслаў па чараўніка. Пані ляжала на пасцелі, каля яе сядзела паручнікавая жонка, што прыехала тым часам пераведаць хворую. Пакаёўкі стаялі ля дзвярэй, кожную хвіліну гатовыя выканаць загад, і чорны кот сядзеў, варкочучы побач. Заходзіць пан з Тамашом. Кот глянуў на чараўніка агністым вокам, натапырыўся, пырхнуў і скочыў пад ложак. Тамаш, гледзячы на хворую і мовячы свае таемныя словы, падышоў да яе. Пані, убачыўшы чараўніка, усхапілася ўгневаная з ложка і толькі раскрыла рот, каб нешта сказаць, як рой восаў вылецеў з яе вуснаў і разляцеўся па пакоі. Яны джалілі ўсіх і блыталіся ў валасах у людзей. Кот, жахліва лемантуючы, бегаў па сталах, кідаўся на вокны і сцены, нарэшце схаваўся за крупкаю і пранізлена мяўкаў. Страх агарнуў усіх. Пані упала на ложак. Чараўнік адчыніў дзверы
і вся тая куслівая жамяра знікла. «Няхай цяпер хворая крыху адпачне», – сказаў Тамаш. «Праз колькі гадзін будзе зусім здаровая». «Скажы, Тамаш, з чаго пачаліся тыя страшныя пакуты мае жонкі? Адкуль і як у яе галаве завяліся тыя восы? Дактары не маглі вызначыць яе хваробу». «Да няма тут нічога дзіўнага», – адказаў Тамаш. «Пані любіла бавіцца з катом, і ён сваім нячыстым варкатаннем распладзіў яе галаве, як у гняздзе атрутных восаў». «Кот? Варгін?» – закрычаў пан. «Не можа такое быць. Такі пекны, такі лагодны звярок. Усе яго любілі, і ўсё ў яго было». «Раю пану быць асцярожным. Каты, асабліва чорныя, маюць атруту». Сказаўшы гэта, ён узяў шапку і выйшаў з пакоя. «Павесіць ката!» – закрычаў пан Н. І гэты поўны гневу загад перапалохаў усіх. «Паклікаць сюды каго-небудзь, няхай выцягне ката з-за грубкі. Павесіць яго!» «Сорам», – сказала пані Паручнікава. «Сорам даваць веры чараўніку, які тут нас усіх сваім шарлатанствам падмануў. Хіба маглі ад гэтага ката нарадзіцца атрутныя восы ў галаве? Не чыні, пан, такой жорсткасці. Я яго забяру з сабою. Кот рэдкі, і ён у маім доме, пэўна, ніякай шкоды не ўчыніць». «Павесіць! Павесіць ката неадкладна!» – крычаў пан Н у гневе. Заходзіць у пакой Лёка і шукае загрубку і ката, але таго там ужо не было. Пан і Лёка агледзелі ўсе куты, глядзелі пад сталамі і пад ложкамі, шукалі за мэбляй і нідзе Варгіна знайсці не маглі. Дзверы і вокны былі зачынены. Як ён уцёк? Стаяць здзіўленыя, кот як праз зямлю праваліўся. Пані ўжо была здаровая і спакойная. Ва ўсёй ваколіцы дзівіліся з гэтага здарэння, дактары кпілі з людской прастаты, але люд веры ў сілу Тамашовых слоў ішоў да яго па параду і заўсёды меў палёгку ў пакутах. Пані Паручнікава хацела мець Варгіна ў сваёй хаце. Дужа шкадавала, што не ведае, дзе гаротнік хаваецца ад несправядлівага панскага гневу. Аднаго разу, бавячы час дома з суседкамі, так апавядала гасцям пра ката Варгіна. «Я не бачыла нічога пякнейшага, як той незвычайны звярок. Чорны, як вугаль, поўсць бліскучая, гладкая, мяккая, як аксаміт, касматы хвост, як у соболя, вочы поўныя агню, гараць, як свечкі, сам велізарны. О, калі б магла дзе-небудзь такога ката знайсці, дорага заплаціла б за такую рэдкасць». Падчас гэтай размовы забягае Зося, старэйшая дачка пані Паручнікава, і крычыць: «Ах, мама, мама, які велізарны кот сядзіць у вітальні!» Адчыняюць дзверы і бачуць у цёмным куце чорнага ката. Вочы зіхацяць, як свечкі. Гаспадыня адразу пазнала Варгіна і ледзь сказала: «Варгін!» як ён, варкучачы, падышоў да яе. Пані ўзяла яго на рукі, занесла ў пакой і пусціла на падлогу. Варгін паважна пахаджваў па пакоі, а дзеці і госці, стоячы вакол, глядзелі са здзіўленнем і хвалілі незвычайнага ката. «Табе, Зося, трэба клапаціцца, каб Варгін быў заўсёды накормлены і дагледжаны», – сказала Паручнікава. «Цешыць мяне, што ён з'явіўся ў маім доме. Тут такое нешчасце, якое ён зазнаў нядаўна у доме пана Н, яго не напаткае. Ці ж праўда, што такі прыгожы кот мае атруту і шкодзіць сваім варкатаннем?» Колькі тыдняў Варгін быў найшчаслівейшы з катоў. Меў добрае малако, усе яго любілі, а найбольш дзеці. Яны кідалі кату мячык, а той спрытна лавіў яго лапамі, бегаў з дзецьмі па пакоі, скакаў па крэслах, сталах і канапах, гуляў з малымі ў садзе, забаўляў іх, лазячы па дрэвах.
Пасля забавы праменадаў ён ляжаў з дзецьмі на траве пад шатамі густых ліп, а калі вяртаўся ў пакой, яго сустракала Зося, брала на рукі, гладзіла белую ручкою, і не раз шчаслівы Варгін, варкочучы, засынаў у яе на каленях. Нарэшце дзіўныя перамены заўважаюць усе. Дзеці, раней спакойныя, цяпер лезуць на сталы, на камоды, страшна крывелюцца, часам маружаць вочы, як совы, боючыся святла, глядзяць, як пачвары, выкраўляюцца целам, кідаюцца ў вокны, бягуць да вады, усіх лаюць. Зося зусім змянілася, часам разгневаецца на ўсіх, сядзіць смутная, наракае на ўсіх людзей, на цэлы свет, а часам занадта вясёлая, танцуе адна, кружляе па пакоі, пляце лухту, зрабілася легкадумную, пераборлівую, ніхто ёй дагадзіць не можа. Аднаго дня пані Паручнікова бавілася з гасцямі, дзеці коўзаліся па падлозе, Зося павярнулася колькі разоў у пакоі і села ў куці самотная і сумная, а Варгін прымайстраваўся ў фатэлі і варкатаў, прымружыўшы вочы. «Дзіўныя перамены бачу я ў тваім доме», — сказала прыяцелька пані Паручнікавая. «Дзеці, а асабліва твоя старэйшая дачка, не падобны да саміх сябе. Чула я пра чорных катоў, што яны вельмі шкодзяць. Ці не Варгін гэта іх заразіў? У такім няшчасці, як кажуць людзі, дактары не дапамогуць. Прасі Тамаша, ён адзін можа вылечыць». Калі сказала гэта, то кот Варгін завішчаў некаціным голасам, скочыў у вакно і вокамгненна знік. Паручнікова пабялела, і ўсіх гасцей ахапіў страх. Раскрыліся ў маці вочы, зразумела яна сваю памылку і нешчаслівыя вынікі яе. Хутка пасылае карету па Тамаша, просячы, каб паспяшаўся і ўратаваў яе ад няшчасця. Прыехаў Тамаш. Маці расказала яму пра бяду, што прыйшла ў дом. Чараўнік глянуў на паненку, на дзяцей, паціснуў плячыма і кажа: «Будь, пані, спакойныя. Хоць дзеці ўжо хворыя, але яшчэ не позна. З іх галоў лёгка можна выгнаць пачвар, што завяліся ад кацінага варкатання». Ён загадаў паставіць усіх дзяцей пасярод пакоя, а сам набліжыўся да іх, прашаптаў таемныя словы. Страх агарнуў усіх, хто глядзеў на гэта. З дзяцей сыпаліся нейкія дробныя, страшныя і дзіўныя звяркі, накшталт жаб і мышэй, поўзалі па пакоі, шукалі сховаў у шчылінах, пранізлівы іх піск закладаў людзям вушы. З галавы шпаненкі Зосі выляталі матылі размаітых памераў і расфарбоўкі, мітусіліся пад столлю, а маці, гледзячы на гэта, дрыжэла ад страху і была як непрытомная. Тамаш, бачачы пакуты, махнуў рукою, і адразу зніклі матылі і ўсе пачвары. Нарэшце Тамаш, каб яшчэ больш супакоіць расхваляваную маці, запэўніў, што дзеці яе не захварэюць больш на гэтую немач, калі яна не забудзе цяперашніх пакут і будзе пільнаю, баронячы дзяцей ад гэткіх забаваў. Калі пасля чараў дзеці пайшлі ў свой пакой, а Тамаш узяў шапку, каб ісці дадому, прыехаў суддзя Дадэмуха. Чалавек багаты і, кажуць, разумны, бо ўсе суседзі і знаёмыя заўсёды ў яго прасілі рады ў судовых справах. Пан суддзя зайшоў у пакой, прывітаўся з гаспадыняю, зірнуў на Тамаша і сказаў: «А гэты чараўнік чаго тут?» Пані Паручнікова расказала пра няшчасце, якое яна зазнала ад чорнага кота. Дадэмуха смяяўся да ўпаду, слухаючы пра такія суды, і сказаў, звяртаючыся да Тамаша: «Добры ты, круцель, я не раз чуў пра твае чары, але сцеражыся, каб не зазнаў праз іх бяды». «Аднак я нікому зла не зрабіў», — адказаў Тамаш. «Людзей ашукваеш». Госці і гаспадыня, баронячы Тамаша, даводзілі, што ў тых цудах, якія яны бачылі, на свае вочы не было ніякага ашуканства. «А дзе ж все-таки той Варгін?» —
спытаўся суддзя. Хачу яго пабачыць. Это звер незвычайны. А можа, пані Паручнікова, не жадаючы мець у сваім доме кота, што як люты вораг учыніў ёй столькі гора, дазволіць мне узяць яго сабе? Я люблю такія рарытэты. Чуў гісторыі, што дзесьці ў пекных садах каты апавядалі байкі і розныя старыя паданні. Прыязджалі туды багатыя паны і князі, каб пабачыць і пачуць такія цуды. І гэты кот у мяне не менш здзівіў бы ўвесь свет, творачы сваім варкатаннем рознакаляровых матылёў, жамярыц і розных звяркоў. З далёкіх краёў прыязджалі б да мяне паглядзець на такія дзівосы. Я ахвотна аддала пану суддзі, але ж ён уцёк у вакно. Ах, як шкада, сказаў Дадэмуха, а павярнуўшыся да тамаша, дадаў: ці не можаш ты злавіць яго якімі чарамі і прывесці мне? Можаш, пане, узяць яго і цяпер з сабою. Толькі Тамаш сказаў гэта, як раптам з'явіўся кот Варгін. Змоўклі ўсе і дзівіліся на яго. Кот стаяў ля печы, натапырыўшы выгнутую дугую спінку, кашляты хвост, як вужака, звіваўся на падлозе, вочы гарэлі, як два распаленыя вугельчыкі. Да яго страшна падысці, сказаў суддзя. Пэўна, ён быў жорстка пакараны, што так гневаецца. Ах, але ж які велізарны кот. Бяры, пане, цяпер смела, потым толькі будзь асцярожны. Суддзя Дадэмуха загадаў лёкаю занесці кота ў карету і сам, трохі забавіўшыся, развітаўся з пані Паручнікавай. Тамаш таксама заспяшаўся да хаты. Прайшло няшмат часу. Дзіўныя гісторыі пра пана суддзю папаўзлі па павеці. Што з ім зрабілася? Абрыд усім. Усіх падазраваў, што раяць яму дрэннае, зычыць злое, хочуць яго загубіць, выдумляюць нейкую страшэнную здраду, штовечар аглядаў зброю, набіваў стрэльбы і пісталеты, уначы не спаў, быццам баяўся нейкага нападу. Гнеў яго быў страшны, жорсткая частка без усялякай віны караў лёкаю. Ва ўсім яго доме не было жывое душы, якая чулася па бяспецы і спакоі. Толькі кот Варгін, найлепшы прыяцель, седзячы ля яго, свяціў вачыма і нязменным варкатаннем бавіў пана. А найбольш мроілася пану суддзі, нібыта ўсе ў маёнткі ў полацкім і невельскім паветах належалі калісьці яго фаміліі. А прыкраў жыхарам, выклікаючы іх у суд. Ганарыўся знакамітасцю роду Дадэмухаў, апавядаў, як некалі раскашавалі яго продкі, добра пілі і добра елі, жылі пышна, як сапраўдныя паны. Аднаго дня за нейкую патрэбаю прыехала да пана Дадэмухі некалькі чыноўнікаў. Я не ведаю, што там было, але, кажуць, пан суддзя быў на той час вясёлы, гасцей прымаў ласкава. За жартамі і размоваю адзін з іх убачыў на фатэлі кота Варгіна. А, гэта ж той самы кот, які некалі быў у доме пана Н і пані Паручнікавая. І там быццам бы ад яго варкатання завяліся ў галовах восы, матылі і розныя звяркі. Вучоныя дактары не маглі даць рады, а Тамаш, шэпчучы нейкія сакрэтныя словы, вылечваў усіх. Ха-ха-ха! І рываў смехам бакі пан суддзя. Ці можна верыць такой лухце? Ужо колькі месяцаў гэты кот заўсёды са мною, аднак я зусім здаровы, ніводзін паразіт не дакучае мне ў галаве. Аднак, пане суддзя, сказаў жартуючы другі госць, ці не кот гэты параіў распачаць справу аб маёнтку з панам ротмістрам Ц. Мне здаецца, што гэта закончыцца нічым, бо я не бачыў у патрабаваннях пана ніякай слушнасці. Гэты кот не вучыўся праву, сказаў суддзя. Я сам ведаю, што раблю. Я не бачыў ніколі таго Тамаша, сказаў адзін з гасцей. Ці можна яго паклікаць сюды? Здаецца, недалёка дзесьці жыве. Няхай бы пашаптаў свае чарадзейскія словы, можа, і мы ўбачылі б якія цуды.
Пэўна, хочаце даведацца, сказаў смеючыся суддзя, ці ёсць у мяне ў галаве якая-небудзь жамяра? Каб задаволіць вашу цікаўнасць, зараз пашлю па яго. Няхай прыйдзе і лечыць мяне самога, убачым, ці здолее нас ашукаць сваім шэптам. Калі суддзя загадаў лёку ісці па тамаша, кот пырхнуў, скочыў з крэсла і, седзячы пад сталом, дзікім і неспакойным варкатаннем выказваў свой гнеў. Яго вочы гарэлі агнём, па спіне і хвасце тапырылася поўсць. Здавалася, кот бачыць перад сабою ворага. «Варгін баіцца тамаша», сказаў нехта з гасцей. Толькі ўспомнілі імя, ужо спакою яму няма. Суддзя ўзяў яго на рукі, пасадзіў каля сябе, гладзіў, каб супакоіць, але вочы ў кота ўсё адно гарэлі і поўсць тапырылася па спіне і хвасце. Неба закрылі воблакі, а зямлю зацьміў вячэрні змрок. У доме ў суддзі гарэлі свечкі, не прыпыняліся размовы і спрэчкі аб розных судовых справах. Гаспадар імпэтна даводзіў законнасць усіх сваіх юрыдычных патрабаванняў, сцвярджаў, што павінен абавязкова дамагчыся свайго, што не пашкадуе на гэта выдаткаў, каб завалодаць маёнткамі сваіх ворагаў, а іх прымусяць жыць на жабрачым хлебе. Знячэўку здзіўляе ўсіх нечуванае дзіва. Кот вырастае да сабакі і вые лютым сабачым голасам. Гаспадары госці, ўражаныя гэтым, акамянелі. Ад спалоху не маглі і слова вымавіць. Адчыніліся дзверы, зайшоў Тамаш. Кот скочыў і з такім імпэтам сігануў у акно, што зламаная рама ўпала за сцяною, шыбы разляцеліся на друзачкі, і ён знік у начным цемрыве. Тамаш падышоў да гаспадара, і калі той глядзеў на яго як непрытомны, пачаў казаць чарадзейныя словы. І тут можна было ўбачыць яшчэ страшнейшае відовішча. З усіх адтулін з галавы пана суддзі выляталі пухіры на кшталт мыльных бурбалак і, лопаючыся пад столлю, перамяніліся ў жахлівых пачвараў. Тут і крылатыя гадзюкі, і цмокі, і іншыя брыдотападобныя да спарахнелых шкілетаў. Усё гэтае страхоцце лётала над галовамі, на падлогу падалі косці і галовы нябожчыкаў. Ад жаху все самі нагадвалі трупы, што паўставалі з магіл. Нарэшце Тамаш махнуў рукою, усе тыя гадзюкі, цмокі і шкілеты зніклі, і ён сам выйшаў за дзверы, пакінуўшы гаспадара і гасцей анямелымі ад страху. Праз выламанае в акно вецер кранаў полымя свечак на сталах, недзе ў далёкай будове заспяваў певень, і гадзіннік выбіў поўнач. Гаспадары госці пасля доўгага маўчання нарэшце апрытомнілі, яны пабачылі на свае вочы цуды, ад якіх яшчэ бегалі ў іх па спінах мурашкі, і цяпер паверылі ў сілу тамашовых слоў, якіх слухаюцца нават духі. Суддзя Дадэмуха са слязьмі на вачах прызнаўся, што ўсе яго намеры і вымогі былі несправядлівыя, і прысягнуў, што жыцьме з усімі ў згодзе і сяброўстве і не прымусіць болей сваіх бліжніх плаціць непатрэбныя выдаткі. Тамаш шмат дапамагаў у няшчасці і простым сялянам. Немагчыма нават все расказаць, шкада толькі, што ён пакінуў нашу старонку і пайшоў у край далёкі. «А якая прычына?» – спытаўся Завальня, што ён пакінуў сяброў і бацькаўшчыну. І розныя пра гэта засталіся думкі між людзей. Кажуць, нібыта некаторыя паны і вучоныя лекары даводзілі ўсім, што слова «вецер», які не можа ані дапамагчы, ані таксама пашкодзіць, што все чалавечыя хваробы яны ўжо даследавалі, вывучылі і в аптэках кожны знойдзе патрэбныя яму лекі, што такіх атрутных шкадлівых катоў на свеце няма, што Тамаш ашукваў усіх, творачы цуды, і карыстаўся з людской наіўнасці. Нарэшце дайшло да таго, што чараўніку пачалі чыніць розныя ўціскі, ён уцёк і схаваўся ад непрыяцеляў.
Іншыя ж даводзяць, што быццам і сябры яго нават згадзіліся з думкаю вучоных галоў і крычалі: «Не словы нам патрэбны, пакажы нам зёлкі, мы самі збяром іх і будзем сябе лячыць». Тамаш ведаў моц кожнай травы і тым дагаджаў сябрам, што па лугах, балотах, берагах, рэчак і азёр збіраў зелкі, вучыў, якое з іх атрутнае, якое лекавае, расказваў, дзе якая трава расце, як яе карыстаць. Так, дбаючы пра сваіх прыяцеляў, у травені, калі весяліцца ўся прырода, спяваюць птушкі ў полі і ў гаях, задуманы Тамаш блукаў па родным краі, збіраючы травы і кветкі. На захадзе сонца, на даліне сярод лёгкае празрыстыя смугі, ён убачыў русалку незвычайнай прыгажосці. На галаве яна мела сплецены з кветак вянок, на валасах зіхацелі кроплі расы, сукенка была белая, як снег, была выспана размаітымі кветкамі. Яна, спяваючы чароўным голасам, завабіла Тамаша да сябе, ён пайшоў за ёю і не вярнуўся да хаты. А ці не з'яўляўся яшчэ дзе-небудзь той кот Варгін? Спытаўся дзядзька. З'яўляецца і цяпер. Нядаўна ў нашым маёнтку, калі паніч з людзьмі прыйшлі апоўначы да афіцыйны, дык убачылі у першым пакоі велізарнага чорнага кота. Дзверы і вокны былі зачынены, і ўсе дзівіліся, якім чынам ён туды залез. Калі хацелі яго злавіць і выкінуць, кот, ратуючыся, не зрабіў аніводнага шораху, а як лёгкі вецер пераляцеў цераз сталы, шафы і канапы, нідзе не затрымліваючыся. Нарэшце сеў у куці, і калі яго акружылі, каб схапіць, імгненна знік. Усіх агарнула трывога, і дрыжыкі пабеглі па целі. Часам у навальнічную ноч, калі вецер вые за сцяною, можна пачуць жахлівае варкатанне таго кота, і цяжкая туга лажыцца на душу. Бачыць сяды тады апоўначы яго агнёвыя вочы, нібы дзве свечкі, трывожна тады на сэрцы. Але не ўсе даюць веры гэтым страхам, толькі просты люд моліцца, просячы Бога, каб збавіў ад таго нячысціка. Сябры, вы слухалі старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Літаратурная анталогія. Шаноўныя слухачы, прапаную вашай увазе старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Калі суддзя загадаў лёкаю ісці па Тамаша, кот пырхнуў, скочыў з крэсла і, седзячы пад сталом, дзікім і неспакойным варкатаннем выказваў свой гнеў. Яго вочы гарэлі агнём, па спіне і хвасце тапырылася поўсць. Здавалася, кот бачыць перад сабою ворага. «Варгін баіцца Тамаша», — сказаў нехта з гасцей. Толькі ўспомнілі імя, ужо спакою яму няма. Суддзя ўзяў яго на рукі, пасадзіў каля сябе,
гладзіў, каб супакоіць, але вочы ў кота ўсё адно гарэлі і поўсць тапырылася па спіне і хвасце. Неба закрылі воблакі, а зямлю зацьміў вячэрні змрок. У доме ў суддзі гарэлі свечкі, не прыпыняліся размовы і спрэчкі аб розных судовых справах. Гаспадар імпэтна даводзіў законнасць усіх сваіх юрыдычных патрабаванняў, сцвярджаў, што павінен абавязкова дамагчыся свайго, што не пашкадуе на гэта выдаткаў, каб завалодаць маёнткамі сваіх ворагаў, а іх прымусяць жыць на жабрачым хлебе. Знячэўку здзіўляе ўсіх нечуванае дзіва. Кот вырастае да сабакі і вые лютым сабачым голасам. Гаспадары госці, ўражаныя гэтым, акамянелі. Ад спалоху не маглі і слова вымавіць. Адчыніліся дзверы, зайшоў Тамаш. Кот скочыў і з такім імпэтам сігануў у акно, што зламаная рама ўпала за сцяною, шыбы разляцеліся на друзачкі, і ён знік у начным цемрыве. Тамаш падышоў да гаспадара, і калі той глядзеў на яго як непрытомны, пачаў казаць чарадзейныя словы. І тут можна было ўбачыць яшчэ страшнейшае відовішча. З усіх адтулін з галавы пана суддзі бляталі пухіры на кшталт мыльных бурбалак і, лопаючыся пад столлю, перамяніліся ў жахлівых пачвараў. Тут і крылатыя гадзюкі, і цмокі, і іншыя брыдотападобныя да спарахнелых шкілетаў. Усё гэтае страхоцце лётала над галовамі, на падлогу падалі косці і галовы нябожчыкаў. Ад жаху все самі нагадвалі трупы, што паўставалі з магіл. Нарэшце Тамаш махнуў рукою, усе тыя гадзюкі, цмокі і шкілеты зніклі, і ён сам выйшаў за дзверы, пакінуўшы гаспадара і гасцей анямелымі ад страху. Праз выламанае в акно ветер кранаў полымя свечак на сталах, недзе ў далёкай будове заспяваў певень, і гадзіннік выбіў поўнач. Гаспадары госці пасля доўгага маўчання нарэшце апрытомнілі, яны пабачылі на свае вочы цуды, ад якіх яшчэ бегалі ў іх па спінах мурашкі, і цяпер паверылі ў сілу тамашовых слоў, якіх слухаюцца нават духі. Суддзя Дадэмуха са слязьмі на вачах прызнаўся, што ўсе яго намеры і вымогі былі несправядлівыя, і прысягнуў, што жыць з усімі ў згодзе і сяброўстве і не прымусіць болей сваіх бліжніх плаціць непатрэбныя выдаткі. Тамаш шмат дапамагаў у няшчасці і простым сялянам. Немагчыма нават все расказаць, шкада толькі, што ён пакінуў нашу старонку і пайшоў у край далёкі. «А якая прычына?» – спытаўся Завальня, што ён пакінуў сяброў і бацькаўшчыну. І розныя пра гэта засталіся думкі між людзей. Кажуць, нібыта некаторыя паны і вучоныя лекары даводзілі ўсім, што слова «вецер», які не можа ані дапамагчы, ані таксама пашкодзіць, што все чалавечыя хваробы яны ўжо даследавалі, вывучылі, і ў аптэках кожны знойдзе патрэбныя яму лекі, што такіх атрутных шкадлівых катоў на свеце няма, што Тамаш ашукваў усіх, творачы цуды, і карыстаўся з людской наіўнасці. Нарэшце дайшло да таго, што чараўніку пачалі чыніць розныя ўціскі, ён уцёк і схаваўся ад непрыяцеляў. Іншыя ж даводзяць, што быццам і сябры яго нават згадзіліся з думкаю вучоных галоў і крычалі: «Не словы нам патрэбны, пакажы нам зёлкі, мы самі збяром іх і будзем сябе лячыць». Тамаш ведаў моц кожнай травы і тым дагаджаў сябрам, што па лугах, балотах, берагах, рэчак і азёр збіраў зелкі, вучыў, якое з іх атрутнае, якое лекавае, расказваў, дзе якая трава расце, як яе карыстаць. Так, дбаючы пра сваіх прыяцеляў, у травені, калі весяліцца ўся прырода, спяваюць птушкі ў полі і ў гаях, задуманы Тамаш блукаў па родным краі, збіраючы травы і кветкі. На захадзе сонца, на даліне сярод лёгкай празрыстыя смугі, ён убачыў русалку незвычайнай прыгажосці. На галаве яна мела сплецены з кветак вянок, на валасах зіхацелі кроплі расы, сукенка была белая, як снег, была выспана размаітымі кветкамі.
Яна, спяваючы чароўным голасам, завабіла Тамаша да сябе, ён пайшоў за ёю і не вярнуўся да хаты. А ці не з'яўляўся яшчэ дзе-небудзь той кот Варгін? Спытаўся дзядзька. З'яўляецца і цяпер. Нядаўна ў нашым маёнтку, калі паніч з людзьмі прыйшлі апоўначы да афіцыйнай, дык убачылі у першым пакоі велізарнага чорнага кота. Дзверы і вокны былі зачынены, і ўсе дзівіліся, якім чынам ён туды залез. Калі хацелі яго злавіць і выкінуць, кот, ратуючыся, не зрабіў аніводнага шораху, а як лёгкі вецер пераляцеў цераз сталы, шафы і канапы, нідзе не затрымліваючыся. Нарэшце сеў у куці, і калі яго акружылі, каб схапіць, імгненна знік. Усіх агарнула трывога, і дрыжыкі пабеглі па целі. Часам у навальнічную ноч, калі вецер вые за сцяною, можна пачуць жахлівае варкатанне таго кота, і цяжкая туга лажыцца на душу. Бачыць сяды тады апоўначы яго агнёвыя вочы, нібы дзве свечкі, трывожна тады на сэрцы. Але не ўсе даюць веры гэтым страхам, толькі просты люд моліцца, просячы Бога, каб збавіў ад таго нячысціка. Бура на падворку, сказаў дзядзька, шуміць вецер за сцяною, замятае ўсе дарогі снегам, заўтра не паедзеце вельмі рана. Ды няма вам патрэбы спяшацца. Хлеб і сена, дзякуй Богу, маю, дык можам яшчэ нейкі час пагаманіць, пакуль певень заспявае. Ну, што ж нам раскажа цяпер ваш трэці таварыш? Апавяданне 14. Дзіўны кій. Трэці падарожны быў яшчэ малады, вусы і барада былі ў яго кароткія і мяккія, твар паказваў на моцнае здароўе і добрую памяць. Пачаў ён так. Я нічога яшчэ не сустрэў у жыцці такога, што было б вартым асаблівай увагі, але чуў некалькі гісторый, якія апавядаюць у нас у доўгія зімовыя вечары. Адну з іх, пра дзіўны кій, раскажу пану. Калісьці ў багатага чалавека служыў малады, працавіты і пачцівы парабак Алешка. Быў ён байны, паслухмяны і стараўся ва ўсім дагадзіць свайму гаспадару. Гады 3 праслужыў ён без усялякіх спагнанняў. На 4-м годзе за ўсю сваю працу атрымаў толькі 3 талеры і пайшоў з імі шукаць іншыя службы. Як цяжка жыць на свеце беднаму чалавеку, думаў ідучы. Ох, калі б я меў грошы, шмат на свеце добрага зрабіў бы. Ёсць людзі, змучаныя старасцю і калецтвам, якія, працуючы, не могуць зарабіць сабе ні грошай, ні хлеба. Я іх забяспечыў бы, каб маглі спакойна жыць да самай смерці. Калі гэтак падумаў, убачыў жабрака. Той быў без рукі, змучаны падарожжам і голадам. Алешка дастаў талер, даў бедаку і пайшоў далей. Прайшоўшы крыху яшчэ, заўважыў сляпога, якому быў за павадара 10-гадовы хлопчык. Сляпы просіць, каб злітаваўся над яго калецтвам. Алешка дастаў другі талер і аддаў жабраку. Ідучы далей, убачыў 3-го старца, зусім згорбленага, барада і валасы на галаве белыя, як снег. Успёршыся на кій, дрыготкім голасам прасіў той міласціну. Алешка выняў апошні талер і, аддаючы яго жабраку, сказаў: «Бяры мой апошні талер. Сёння ён мне не трэба, але не ведаю, які лёс выпадзе мне заўтра». «Не турбуйся за заўтрашні дзень», – сказаў жабрак. «Аддаю табе гэты кій. Ён служыў маёй старасці, і ты, калі будзеш мець якую-небудзь патрэбу,
падымі да неба той канец кія, якім абапіраешся на зямлю, і адразу зробіцца ўсё, што ты захочаш. Сказаўшы гэта, ён аддаў кій, а сам імгненна знік. Алешка доўгі час стаяў задуманы, разважаў пра дзіўную зданню в обліку беднага старца, пра таямнічую сілу кій, які трымаў у руках і агорнуты гэтымі думкамі, пайшоў далей. Бачыць перад сабою лес, павіты дымам, нібы густым туманам. Падыходзіць бліжэй. Страшны пажар у пушчы. Полымя, гнанае ветрам, запальвае галіны высокіх хвояў. Ласі і дзікія козы, ратуючыся ад агню, кідаюцца ў ваду і плывуць на другі бок возера. Сяляне у роспачы дарэмна спрабуюць утаймаваць імклівае полымя, якое ўжо дасягае палеткаў і пагражае паглынуць усе пасевы. Алешка згадаў старцавы словы і падняў канец кія ўгору. У момант пажар ачах, нібыта заліты вадою. Толькі чорныя клубы дыму падымаліся ў неба. Людзі здзіўлена глядзелі на гэта, а Алешка пайшоў далей. Раптам пацямнела, схавалася сонца в аблоках, за гор паднялася страшная хмара і засланіла палову неба. Бесперапынна ўспыхвалі бліскавіцы і стралялі адзін за адным перуны, падзьмуў ветер, жывёла ўцякала з пашы. Страх ахапіў усіх сялян. Алешка падняў кій да неба. Клубы чорных воблакаў ветер разнёс у розныя бакі, і навальніца не ўчыніла аніякае шкоды. Калі сонца выпаліла в полі працу земляробаў, высохла трава на лугах і паплавах, Алешка чароўным кіем выклікаў з далёкіх краёў хмары, і шчодры дождж ажывіў зямлю. Шмат ён дапамагаў бедным і нешчаслівым, і людзі дзякавалі лёсу. Нарэшце Алешка пайшоў у далёкі край, дзе за лясамі, заводамі, за гарамі ёсць велізарная краіна, у якую страшны чарнакніжнік заслаў злых духаў і ператварыў яе ўсю ў жахлівую пустэльню. Колькі дзён і тыдняў Алешка з кіем у руках шоў далей, мінаў вёскі і гарады, мінуў велізарныя з даўніх часоў некранутыя сахою пусткі і прыйшоў на месца, дзе хавалася у цёмных лясах утрафелая тарога. Там ён убачыў велізарнага асілка. Найвышэйшыя бярозы ледзь маглі вершаліную дастаць да яго шырокіх рамёнаў. Ён адной рукой вырываў з зямлі 100гадовыя дубы і, перанёсшы іх на новае месца, саджаў зноў зямлю. Калі ўбачыў вандроўніка, пагрозліва закрычаў: «Чаго? Чаго прыцягнуўся ў гэтыя цёмныя лясы? Загінеш, як нікчэмны чарвяк!» «А я не такі палахлівы, як табе здаецца», — адказаў Алешка і ўзняў канец кія ў неба. Зашумеў лес, і ўміг вока ўпалі велізарныя дрэвы, вырваныя з зямлі, нібыта прайшла па іх страшная бура. Сам асілак, пакараны незразумелую сілаю, паваліўся, як 100гадовы дуб, на дол і папрасіў літасці. «Хто ты? Што робіш у гэтай глухой пустэльні?» — спытаўся Алешка. «Тут недалёка мяжа царства вялікага чарнакніжніка», — сказаў асілак. «Я дубіня, яго лёкай, вартую гэтыя цёмныя лясы, а цяпер хачу служыць табе. Встань і вартуй лясы, але не нападай на вандроўнікаў, а дапамагай ім». Сказаўшы так, Алешка пайшоў далей.
ідзе праз цёмныя бары, бачыць перад сабою толькі хвоі, а над сабою неба, сустракае толькі дзікага звера, часам адзываецца здалёку пугач. Калі прайшоў цёмныя пусткі, нечакана адкрылася яго воку велізарная даліна, пасярод якой плыла шырокая рака, зарослая па берагах густым чаротам, і бегучы з розных бакоў уліваліся ў яе ручаіны. На высокім беразе сядзеў асілак, падобны да велізарнай скалы. На яго галаве раслі такія цвёрдыя валасы, што вецер не мог варухнуць іх. З-пад носа трчалі велізарныя вусы. Ён закідаў іх на самую сярэдзіну ракі і выцягваў вялікія рыбіны, што былі яму за ежу. Калі гэтая пачвара ўбачыла Алешку, дык закрычала: «Чаго? Чаго ты прыцёгся сюды? Ані човен рыбацкі, ані дзікі звер не пераплывалі гэтыя ракі. Толькі птушкі бяскарна могуць ляцець у той бок. Загінеш тут праз сваю дурную смеласць. А я не баюся тваіх пагрозаў», — адказваў Алешка і ўзняў кію неба. Завірылася вада, і рака, нібы падаючы з высокіх гор, пачала змываць імклівую плынню берагі. Паваліўся асілак, як скала, падмытая вадою, скарыўся і папрасіў літасці. «Ты хто? Навошта, жывучы тут адзін, забараняеш хадзіць іншым?» — спытаўся Алешка. «Тут недалёка мяжа царства вялікага чарнакніжніка. Я прут яго лёкай. Вартую гэтую рэчку, каб ніхто не пераплываў яе. А цяпер хачу служыць табе. Стань, можаш лавіць рыбу ў гэтай рацэ, але не чапай вандроўнікаў. Не забараняй пераплываць на той бераг, а нешчаслівым дапамагай. А цяпер пакажы мне брод». Калі так сказаў, супакоілася вада, а прут перакінуў вус на другі бераг. Алешка прайшоў па ім, нібыта па плывучым мосце, падняўся на высокі бераг і рушыў далей. Неўзабаве убачыў ён перад сабою вяршыні велізарных гор, што ўздымаліся над усёй зямлёю, нібыта хмары перад рабінавую ноччу. Падышоў бліжэй і ўбачыў асілка, які быў мацнейшы і страшнейшы за дубіню і пруда. Гэты магут збіраў горы і скалы в адно месца і, стаўляючы іх адна на адну, будаваў мур, які быў ужо вышэй за аблокі. Убачыўшы вандроўніка, ён закрычаў страшным бэгрымоты голасам так, што задрыжала ўся ваколіца: «Куды, куды ідзеш, небарока? Не пералятае праз гэтае месца ні орол, ні сокол, і воблакі далей не плывуць. Загінеш, як нікчэмны чарвяк». «Я не баюся тваіх пагрозаў», — адказваў Алешка і ўзняў кію неба. Абваліліся скалы і горы, скаланулася зямля. Перапалоханы асілак зваліўся на дол і папрасіў літасці: «Ты хто? Каму ты служыш, носячы гэтыя скалы і горы на плячах? Навошта трэба гэтая сцяна, вышэйшая за аблокі?» «Я гарыня лёкай вялікага чарнакніжніка. Тут мяжа яго царства, ён не любіць птушак, хмар і ветру, хоча патушыць на небе сонца і зоркі, каб была вакол толькі цемра, але табе само неба спрыяе. Ты мацнейшы за майго гаспадара, а таму я хачу кінуць гэтую цяжкую працу, служыць табе і ісці туды, куды ты пашлеш. Хадзем у царства вялікага чарнакніжніка. Будзеш мне паказваць дарогу». Вось бачыць Алешка перад сабою смутную краіну, дзе знямела ўся прырода. Ані звера, ані чалавека.
На пагорках узвышаліся руіны старых замкаў, а ў далінах відаць былі нейкія скамянелыя постаці, падобныя да жабракоў у сумным одуме, дзе-нідзе ў тумане стаяць на грудах ніцыя бярозы, а над іх зацвілаю вадою самотныя вербы. У некаторых мясцінах былі чорныя лясы, але аніводная птушка не абзывалася ў тых лясах, толькі паўсюль лёталі крумкачы. Чорныя птушкі сабраліся ў чараду і віселі над лесам, нібы чорная хмара. Цёмны туман з усяе прасторы аддаляўся ўсё далей і далей, і з яго ўтвараліся дзіўныя і страшныя постаці, нібы войска на конях плыло ў паветры і, як дым, гінула воддаль. «Што гэта за зданні?» – спытаўся Алешка. «Гэта сілы вялікага чарнакніжніка, якія слабеюць ад ветру, што блукае па свеце. А што гэта за нямыя камяні, якія здалёк нагадваюць скамянелых людзей? То жыхары гэтай зямлі, ніцыя бярозы і вербы над вадою, это іх жонкі, маткі і сёстры. Ты моцаю свайго кія можаш адчараваць іх». Алешка падняў кію неба, павеяў лагодны ветрык, неба распагодзілася, разлілося вясенняе святло, зашумеў лес, ажылі дрэвы, зазелянелі пекнымі барвамі, нечакана ў паветры і гушчарах загучалі птушыныя песні, людзі, што былі падобныя на камяні, уздымалі рукі і вочы да неба. Ніцыя бярозы ды вербы на берагах рэчак перамяніліся прыгожых кабет і хадзілі па квяцістых лугах, звінелі крыніцы, рэкі ды азёры свяціліся, як люстэркі, вёскі ды замкі напоўніліся людам. Хутка увесь гэты край заквітнеў. Алешка пасяліўся там, ажаніўся з прыгожай і багатаю князёўнаю. Было гучнае вяселле ў палацы, які свяціўся золатам і срэбрам. Сабралася шмат князёў, графаў і іншых знакамітых гасцей. Некалькі дзён і начэй гучала музыка. І я там быў, мёд, віно піў і весела гуляў. «Добрае апавяданне», – сказаў Завальня. «За 3 талеры, ахвяраваныя жабракам, вызваліў увесь край ад няшчасця і сам стаў шчаслівы. Але яшчэ не поўнач, можа, што раскажа нам і 4-ы ваш таварыш».
Сябры, вы слухали старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Літаратурная анталогія. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе апошнія старонкі кнігі Яна Баршэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Ідзе праз цёмныя бары, бачыць перад сабою толькі хвоі, а над сабою неба, сустракае толькі дзікага звера, часам адзываецца здалёку пугач. Калі прайшоў цёмныя пусткі, нечакана адкрылася яго воку велізарная даліна, пасярод якой плыла шырокая рака, зарослая па берагах густым чаротам, і бегучы з розных бакоў уліваліся ў яе ручаіны. На высокім беразе сядзеў асілак, падобны да велізарнай скалы. На яго галаве раслі такія цвёрдыя валасы, што вецер не мог варухнуць іх. З-пад носа трчалі велізарныя вусы. Ён закідаў іх на самую сярэдзіну ракі і выцягваў вялікія рыбіны, што былі яму за ежу. Калі гэтая пачвара ўбачыла Алешку, дык закрычала: «Чаго? Чаго ты прыцёгся сюды? Ані човен рыбацкі, ані дзікі звер не пераплывалі гэтыя ракі. Толькі птушкі бяскарна могуць ляцець у той бок. Загінеш тут праз сваю дурную смеласць. А я не баюся тваіх пагрозаў», — адказваў Алешка і ўзняў кію неба. Завірылася вада, і рака, нібы падаючы з высокіх гор, пачала змываць імклівую плынню берагі. Паваліўся асілак, як скала, падмытая вадою, скарыўся і папрасіў літасці. «Ты хто? Навошта, жывучы тут адзін, забараняеш хадзіць іншым?» — спытаўся Алешка. «Тут недалёка мяжа царства вялікага чарнакніжніка. Я прут яго лёкай. Вартую гэтую рэчку, каб ніхто не пераплываў яе. А цяпер хачу служыць табе. Стань, можаш лавіць рыбу ў гэтай рацэ, але не чапай вандроўнікаў, не забараняй пераплываць на той бераг, а нешчаслівым дапамагай. А цяпер пакажы мне брод». Калі так сказаў, супакоілася вада, а прут перакінуў вус на другі бераг. Алешка прайшоў па ім, нібыта па плывучым мосце, падняўся на высокі бераг і рушыў далей. Неўзабаве убачыў ён перад сабою вяршыні велізарных гор, што ўздымаліся над усёй зямлёю, нібыта хмары перад рабінавую ноччу. Падышоў бліжэй і ўбачыў асілка, які быў мацнейшы і страшнейшы за дубіню і пруда. Гэты магут збіраў горы і скалы в адно месца і, стаўляючы іх адна на адну, будаваў мур, які быў ужо вышэй за аблокі. Убачыўшы вандроўніка, ён закрычаў страшным бэгрымоты голасам так, што задрыжала ўся ваколіца: «Куды, куды ідзеш, небарака? Не пералятае праз гэтае месца ні арол, ні сокал, і воблакі далей не плывуць. Загінеш, як нікчэмны чарвяк». «Я не баюся тваіх пагрозаў», — адказваў Алешка і ўзняў кію неба. Абваліліся скалы і горы, скаланулася зямля. Перапалоханы асілак зваліўся надол і папрасіў літасці. «Ты хто? Каму ты служыш, носячы гэтыя скалы і горы на плячах? Навошта трэба гэтая сцяна, вышэйшая за аблокі?» «Я гарыня, лёкай вялікага чарнакніжніка.
Тут мяжа яго царства, ён не любіць птушак, хмар і ветру, хоча патушыць на небе сонца і зоркі, каб была вакол толькі цемра, але табе само неба спрыяе. Ты мацнейшы за майго гаспадара, а таму я хачу кінуць гэтую цяжкую працу, служыць табе і ісці туды, куды ты пашлеш. Хадзем у царство вялікага чарнакніжніка. Будзеш мне паказваць дарогу. Вось бачыць Алешка перад сабою смутную краіну, дзе знямела ўся прырода. Ані звера, ані чалавека. На пагорках узвышаліся руіны старых замкаў, а ў далінах відаць былі нейкія скамянелыя постаці, падобныя да жабракоў у сумным одуме, дзе-нідзе ў тумане стаяць на грудах ніцыя бярозы, а над іх зацвілаю вадою самотныя вербы. У некаторых мясцінах былі чорныя лясы, але аніводная птушка не абзывалася ў тых лясах, толькі паўсюль лёталі крумкачы. Чорныя птушкі сабраліся ў чараду і віселі над лесам, нібы чорная хмара. Цёмны туман з усяе прасторы аддаляўся ўсё далей і далей, і з яго ўтвараліся дзіўныя і страшныя постаці, нібы войска на конях плыло ў паветры, і як дым гінула воддаль. «Што гэта за зданні?» – спытаўся Алешка. «Гэта сілы вялікага чарнакніжніка, якія слабеюць ад ветру, што блукае па свеце. А што гэта за нямыя камяні, якія здалёк нагадваюць скамянелых людзей? То жыхары гэтай зямлі, ніцыя бярозы і вербы над вадою, гэта іх жонкі, маткі і сёстры. Ты моцаю свайго кія можаш адчараваць іх». Алешка падняў кію неба, павеяў лагодны ветрык, неба распагодзілася, разлілося вясенняе святло, зашумеў лес, ажылі дрэвы, зазелянелі пекнымі барвамі. Нечакана ў паветры і гушчарах загучалі птушыныя песні. Людзі, што былі падобныя на камяні, уздымалі рукі і вочы да неба. Ніцыя бярозы ды вербы на берагах рэчак перамяніліся прыгожых кабет і хадзілі па квяцістых лугах, звінелі крыніцы, рэкі ды азёры свяціліся як люстэркі, вёскі ды замкі напоўніліся людам. Хутка увесь гэты край заквітнеў. Алешка пасяліўся там, ажаніўся з прыгожай і багатаю князёўнаю. Было гучнае вяселле ў палацы, які свяціўся золатам і срэбрам. Сабралася шмат князёў, графаў і іншых знакамітых гасцей. Некалькі дзён і начэй гучала музыка. І я там быў, мёд, віно піў і весела гуляў. «Добрае апавяданне», – сказаў Завальня. «За 3 талеры, ахвяраваныя жабракам, вызваліў увесь край ад няшчасця і сам стаў шчаслівы. Але яшчэ не поўнач, можа, што раскажа нам і 4-ы ваш таварыш». Гаспадарчыя клопаты. Рады быў бы расказваць пану
да ўзыходу сонца якія апавяданні або гісторыі, калі б на душе было спакайней. Не мінулае, а прышласць кранае мне сэрца. Толькі гэтым думкі і заняты, і цяжка гаварыць пра нешта іншае. Мусіць, чакаеш нейкае бяды, калі так маркоцішся, сказаў дзядзька. Эх, ужо сакавік, блізка вясна, а гэтая пара года ў нашым краі не ўсіх цешыць. Сяму таму і ўначы спачыну не дае. А ў весну ні адзін гаспадар дбае, каб падчас сяўбы было чым сеяць. Пэўна, і твае клопаты пра гэта. А ў нас адна бяда не ходзіць. Няшчасці з розных бакоў нападаюць на чалавека так, што ўсё з рук валіцца, і няма надзеі калі-небудзь адпачыць пасля цяжкай працы. Мой сын, жывучы цэлую зіму ў горадзе, зарабіў 10 срэбных рублёў. За гэты грошы я цяпер у Полацку купіў насенне. Дзякуй Богу, маю што пасеяць. Але хто будзе араць ніву, хто пойдзе на паншчыну? У сям'і толькі 3 мужчыны робяць, аднак я сам мушу кожны год выжыльвацца, бо сыноў маіх пасылаюць недзе далёка зарабляць грошы, ад якіх хата не мае аніякага прыбытку. Я не ведаю, ці змагу сёлета сам працаваць, бо здароўе дрэннае і сіла слабее, а наняць парабка не маю грошай. Так, не ведаю, адкуль гэтая хцівасць завялася ў нашым краі, сказаў дзядзька. Паны хочуць мець усе выгоды, а на гэта грошай ніколі не хопіць. Я заўсёды паўтараю ім, зямля задаволіць усе патрэбы. На яе павінны звяртаць мы ўсю нашу увагу. Яе павінны старацца палепшыць. Жылі б, як нашы добрыя гаспадары, заборы з поля маюць невычэрпны скарб, жывуць добра і людзям дапамагаюць. Даўней не было звычаю пасылаць людзей у далёкія краі зарабляць грошы, бо кожны пан меў дукаты ў скарбонцы, і ў сялян было шмат талераў, плацілі падаткі, мелі ўсяго досыць і жылі спакойна. Так, і наш стары пан паўтараў часта. Каралевства яму нябеснае, вся воласць яго забыць не можа. Ведаў ён пра кожнага гаспадара ў сваім маёнтку, як хто працуе, як хто рупіцца пра зямлю, дбаў пра сваіх сялян, заўсёды думаў, як палепшыць ім жыццё. Тады кожны меў увесну столькі насення, колькі яму трэба. У гэты момант пачалі брахаць сабакі на паднадворку, і нехта моцна пастукаў у браму. Дзядзька адразу паслаў парабка адчыніць. Арганісты Андрэй. Адчыняюцца дзверы, заходзіць у пакой Андрэй, увесь зацярушаны мокрым снегам, атрасаючы шапку і адзенне, кажа: «Пахвалёны Езус Христус, мір гэтаму дому». На векі вякоў аман і таму, хто гаворыць. Але, відаць, пане Андрэй, сказаў дзядзька, што на дварэ няма спакою. Эй, няхай Бог бароніць, што там дзеецца. Дождж, снег, ветер, завіруха. Едучы праз лес яшчэ паўбяды было, але як выехаў у поля, згубіў дарогу і загінуў бы, пэўна, калі б не ўбачыў таго ліхтара, што свеціць цяпер над брамаю пана Завальні. Убачыўшы гэтае святло, дзякаваў Богу, што блізка ўжо порт, дзе можна схавацца ад буры. Ну, я ўдзячны, што не забываеш пра мяне, сказаў дзядзька. Гіне зімовая дарога, хутка прыйдзе той час, калі буду жыць тут як пустэльнік. Рэдка хто мяне наведае. У гэты час размовы падарожныя парабкі все разам пайшлі ў чалядны пакой. Я перапыніў прыемныя забавы, пэўна. Госці апавядалі пану Завальні розныя цікавыя гісторыі. Няхай ужо адпачываюць, сказаў дзядзька.
Вецер шуміць на падворку, цяжка пачуць спеў пеўня, а можа ўжо і поўнач. Яны ехалі па возеры. Думаю, лёд яшчэ моцны, я цяпер вяртаюся да хаты і заўтра таксама буду ехаць цераз Нешчарду. Не лепей іншую дарогу, і хоць гэта і далей, але бяспечней, бо на самы бераг ужо цяжка выехаць. Конь у гэтых падарожных уваліўся ў ваду, ледзь выцягнулі яго ўсе разам. Аднак падарожнаму трэба сагрэцца і пад'есці. Янка, папрасі пану Мальгрэту, каб згатавала госцю вячэру. У мяне ёсць выдатная рыба. Сёння прынёс рыбак Родзька. Добры чалавек, не забывае пра мяне. А я чуў, нібыта Родзька чараўнік. Пра гэта такая гісторыя ходзіць між людзьмі. Недалёка ад Гарадзецкай гары, дзе рэчка ўпадае ў возера, Родзька часта перад захадам сонца закідваў нерад і заўсёды з поўным човнам рыбы вяртаўся да хаты. Адзін рыбак, які жыў там недалёка, пазайздросціў ягонаму шчасцю, паскардзіўся, што Родзька ловіць рыбу ў чужой частцы возера і такім чынам забараніў яму плаваць блізка каля тых берагоў. Родзька прыгразіў, што пакарае зайздросціка так, што той не толькі аніякай карысці ад возера мець не будзе, але і такое ўбачыць страхоцце, што давеку не забудзе. Так і выйшла. Той рыбак пасля захаду сонца ў ціхае яснае надвор'е выплыў на возера і закінуў нерад. Цягне яго з вады, цешыцца і думае, што злавіў добрую чараду ляшчоў, і тут бачыць у нерадзе жахлівых пачвар. Велізарныя галовы, вогненыя вочы з піскам і крыкам б'юць скуранымі крыламі па вадзе, а некаторыя ўзляцелі ў паветра і лётаюць над яго галавою. Задрыжаў рыбак. Валасы уздыбурыліся, крычаў, як непрытомны. Пэўна, выпаў бы з човна і патануў, але суседзі, пачуўшы крык, паспелі яму на ратунак. Не вер, пане Андрэй, такім плёткам. Гэта відавочная хлусня. Родзька добры і набожны чалавек. Я маю пэўныя доказы. Ён новым нератам не пачне лавіць рыбу, аж пакуль ксёнд свянцовую вадою не закрэпіць. У святы дзень заўсёды бывае ў касцёле, у Гарбачове, в расонах. Калі адбываецца набажэнствы падчас юбілею, Родзька як найлепей сябе паводзіў і быў на святой споведзі. Акрамя таго, вядома ўсім, як ён не любіць асташоў. Вось гэта ўжо сапраўды бязбожныя чараўнікі. Пасля дзядзька апавядаў пра сяброўства асташоў са злым духам і пра ўсё тое, што чуў пра іх ад Родзькі. Покуль закончылася размова, сабралі на стол. Павячэраўшы, Андрэй сказаў: «Дзякуючы гаспадару за гасціннасць. Перад сном добра было б расказаць што-небудзь цікавае, але тым часам нічога мне на памяць не прыходзіць. Дык ахвярую пану кніжку, цікавейшую і карыснейшую за ўсе апавяданні. Гэта віленскі календар на гэты 1817 год. Тут прачытаеш шмат разумных рэчаў, карысных і цікавых. Тут ёсць парады гаспадару, тут сакрэты, якіх, пэўна, яшчэ пан Завальня не ведаў. Напрыклад, як ахаваць капусту ад вусеняў, як бяліць палатно, як гадаваць свойскіх птушак і як гатаваць воцат, як палепшыць розныя садовыя дрэвы, апрача таго ёсць тут загадкі, показкі, апавяданні. Вялікі дзякуй. Гаспадару гэтая рэч вельмі патрэбная. Там пішуць і пра змены надвор'я, хоць і не заўсёды ўдала, аднак жа часам календар вельмі дапамагае сваімі парадамі адносна сенажаці і жніва. Але раскажы, пане Андрэй, што значыць гэтыя фігуркі? Бык, леў, рак, паненка, шалі, блізняты. Заўсёды сустракаю іх у календарах, а не разумею, навошта яны тут патрэбныя. Гэта знакі на небе, пад якімі нараджаюцца людзі, якія маюць уплыў на іх жыццё.
А ўрэшце не ведаю добра. Все школы не канчаў і па небе яшчэ не падарожнічаў. Янка, Янка гэта павінен ведаць лепей. У гэтым годзе будзе зацьменне сонца, сказаў дзядзька, чытаючы календар далей. Зацьменне сонца людзі прадказваюць, адказаў Андрэй, але не могуць прадказаць тое зацьменне, якое можа акунуць іх сэрцы у смутак. У цябе ёсць нейкія непрыемныя весткі? Спытаўся дзядзька. Вельмі непрыемную вестку пачуў я ад ксяндза пракуратара. Сумная вестка, але мушу паведаміць пану Завальні, дай Божа, каб яна не спраўдзілася. І нешта сказаў па сакрэту. Бачу смутак на дзядзькавым твары, перапынілася размова. Доўга ён сядзеў, апанаваны нейкімі думкамі, нарэшце прамовіў: час ужо і спаць. Можа, прысніцца што-небудзь лепшае? Ужо, пэўна, поўнач мінулася. Прынеслі ложак у пакой. Андрэй, стомлены дарогаю, хутка заснуў. Дзядзька даўжэй, чым звычайна, шаптаў вечернія малітвы і патушыў агонь, калі певень заспяваў ужо другі раз. Ад'езд. Вясна. Веяў цёплы ветрык, грэў сонечны прамень, з кожным днём цямнеючы раставаў на нешчардзе лёд. Пуста на ўсім возеры, у паветры лёталі толькі белыя крачкі. Ручаі збягалі з пагоркаў, шумела, заліваючы ўсю абалонь, рака, вада пакрывала прыбярэжныя лугі і лясы. Высокія бярозы і верб люстраваліся ў чыстым крышталі. Над палямі спявалі жаўрукі, а ўдалечыні адзываліся журавліныя крыкі. У канцы красавіка зямля бралася зялёным кілімам. Ужо пастух выгнаў на пашу статак, ужо араты працаваў да захаду сонца. Ясным днём захаплялі вока пекным краявідам горы і лясы. Увечары адзываліся ў гаях птушыныя хоры і чароўныя песні салав'ёў. Уначы на берагах нешчарды раскладвалі вогнішчы рыбакі, крычалі ў густым чароце качкі і вадзяныя куры. Сярод весялосці прыроды, сярод добрага надвор'я я быў журботны. Мае думкі азмрочыў смутак. Адведваў палеткі і лясы, развітваючыся з вясноваю роднаю зямлёю. Будучыня паўставала ў маіх думках як далёкая, дзікая і страшная пустэльня, дзе мяне могуць спаткаць прорвы, звяры і гадзюкі. Калі сонца хілілася да вечара, дзядзька, вяртаючыся з поля, паклікаў мяне да сябе і сказаў: «Чаму ты такі змрочны і задуманы? Думаю пра дарогу. А калі ты збіраешся пакінуць наш край? Хацеў бы заўтра, ужо наважыўся. Няхай усё споўніцца хутчэй, апрача таго, такое вясновае надвор'е найлепшы час для падарожжа. Не трымаю, калі ўжо вырашыў. Будзеш мець заўтра каня і прыпасы на дарогу, але цяпер, перш чым назусім ад'едзеш з гэтага краю, пабудзь у пана Марагоўскага, пана Сівохі і ў сляпога Францішка. Едзеш у той бок, і ад дарогі недалёка трэба будзе ад'язджаць. Яны любяць цябе, шчыра зычаць шчаслівага жыцця».
раніцай, калі ўсё ўжо было прыгатавана, пан Завальня сказаў: «Янка, я паўтару табе напамін, які калісьці сам чуў ад свайго бацькі. Ідзі ў свет, шукай сабе долі, любі Бога, бліжняга і праўду. Апека творцы цябе не пакіне. Служачы будзь адданы і працавіты. Калі зазнаеш няшчасця, цярпі. У бядзе не паддавайся роспачы. Памятай, што на свеце няма нічога вечнага. Толькі на небе ад стварэння свету свецяць тыя самыя зоркі і тое самае сонца. Калі спаткаеш дзесьці там шчаслівейшых ад нас людзей, калі ў вёсках і ў гарадах у іх заўсёды песні, музыка і вясёлыя забавы, калі вся зямля нагадвае пышны сад і штогод добра узнагароджвае земляробаў, не забывай пра пакуты сваіх землякоў. Няхай твоя малітва да Бога лучыцца з іх малітвамі. Можа, калі-небудзь і нашыя дзікія пушчы і лясы загучаць весялосцю. Бог магутны і міласэрдны. Праз шмат гадоў, можа, калі-небудзь наведаеш гэты край, ужо, пэўна, не ўбачыш тых старых людзей, з якімі столькі разоў размаўлялі ў маім доме, і мяне ўжо на свеце не будзе. Магілу маю, можа, хто-небудзь пакажа табе. Бывай здаровы і памятай гэтыя мае словы. Праз гадзіну ўжо схаваўся ад мяне высокі лес, што акружаў сядзібу майго дзядзькі. Схавалася і чыстая люстра, і зялёныя берагі, возера Нешчарты. Сябры, вы слухалі апошнія старонкі кнігі Яна Баршчэўскага «Шляхціц Завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў.